Сёлета спаўняецца 30 гадоў з моманту першых прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Чаму тагачаснае беларускае грамадства выбрала Александра Лукашенко? Ці магло ўсё скласціся па-іншаму? Альбо менавіта такі вынік быў тады наканаваным? Які шлях прайшло беларускае грамадства за гэтыя 30 гадоў? Ці вывучыла яно урокі гісторыі? Гэтыя ды іншыя тэмы мы абмяркоўваем з нашымі гасцямі ў праграме «Сведкі Лукашэнкі». З вами Віталь Цыганкоў. Сёння наш гость Павел Латушка. Павел, прывітанне. Добрый день. Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўправлення, намеснік кіраўніка Аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі. Павел нарадзіўся ў 1973 годзе ў Менску. Скончыў юрыдычны факультэт БДУ і Менскі дзяржаўны лінгвістычны універсітэт. Працаваў прэсавым сакратаром МЗС, надзвычайным і паўнамоцным амбасадарам Беларусі ў Польшчы, міністрам культуры Беларусі, амбасадарам Беларусі ў Францыі. З сакавіка 19 году і генеральны дырэктар Купалаўскага тэатра. У жніўні 20-го далучыўся да масавых акцыяў пратэсту супраць фальсіфікацыяў прэзідэнцкіх выбараў, увайшоў у прэзідыум Каардынацыйнай рады. У верасні таго ж году вымушаны быў пакінуць Беларусь. Я думаю, што ў гэтым нашай праграме варта пачынаць пытанне з таго, кім вы былі ў 94 годзе, як вы ўспрымалі тагачасныя першыя прэзідэнцкія выбары, як вы ставіліся да кандыдатаў, якія ў вас на той погляд, на той момант былі грамадска-палітычныя погляды? Я быў студэнтам юрыдычнага факультэта Беларускага дзяржаўнага універсітэта. У той момант я ўжо меў досвед удзелу ў шматлікіх акцыях беларускай апазіцыі, дэмакратычных сілаў. Дарэчы, ён распачаўся яшчэ з 1988 ці 89 гадоў. 15-16 гадоў было. Так, я быў старшакласнікам, і мы разам з сваімі сябрамі хадзілі на паседжанне «Талакі». Была такая арганізацыя, хто больш узрост мае, памятае, была «Талака». Пазней мой бацька быў ужо з 80-х канца членам партызанскай раённай управы БНФ і наведваў усе мітынгі, акцыі пратэста. А я таксама прымаў удзел у некаторых. Я памятаю таксама сітуацыю з путчам, калі не шмат людзей выйшла на плошчы ў Мінску, але я тады быў на плошчы ў Мінску і быў супраць гэтага путчу. Таму ўжо меў досвед, зразумела, у мяне была палітычная арыентацыя. Я быў выхаваны ў сям'і, дзе паважалі беларускую мову, культуру. Бацька мне чытаў, я памятаю нават проста артыкулы з энцыклапедыі Беларусі, Беларуская ССР, гісторыя Беларускай ССР, ну іншай тады і не было, і проста чытаў артыкулы пра Вялікае княства літоўскае. Таму яшчэ ў школе мы з сваім старэйшым братам ладзілі дзень беларускай мовы і малявалі плакаты удвох, больш ніхто не дапамагаў, і наступнага дня па ўсёй школе віселі плакаты, чаму варта неабходна вучыць нашу мову. Так што пазіцыя была зразумела аснованая на гісторыі, на нацыянальнай мове, на культуры, і я падтрымліваў тады дэмакратычную апазіцыю на чале з Пазняком. Але калі мы кажам ужо пра выбары, самі выбары 94 года, то тут у мяне было іншае стаўленне, чым у маіх членаў сям'і. Моя мама і тата, таксама і старэйшы брат, прагаласавалі на гэтых выбарах за Зенона Пазняка. Я прагаласаваў за Станіслава Шушкевіча. Чаму? Я паспрабую растлумачыць. Бо я падыходзіў на тот момант з разуменнем таго, што нам трэба было не дапусціць да ўлады Лукашэнку альбо Кебіча. Я лічыў, што менавіта кандыдат, які больш зможа аб'яднаць галасоў, які выступаюць за дэмакратычны шлях развіцця Беларусі і не шлях накіраваны ў Расійскую Федэрацыю, можа аб'яднаць, і мінімум мы можам разлічваць на другі тур. Цікава, аднак, што ў выніку все-таки Пазняк набрал амаль 13, Шушкевич амаль 10%, Пазняк набрал больше, чем Шушкевич. Да, ну але ён набраў больш, але калі б тады адбылося аб'яднанне, ну так я ўяўляў, юнаком. Можа, я памыляюся, я ж тут не кажу, што я меў рацыю. Это одно з галоўных пытанняў, якое хочу у нашых герояў пытацца, калі б тады беларускія дэмакратычныя сілы, неважна пад якім прозвішчам, але аб'яднались бы, па-вашаму, магло б это змяніць гісторыю на тых выбарах? Шансаў было не шмат.
але тэоретычна так. Бо зразумела, конечно, зараз што я буду казаць, я не хачу нікога крытыкаваць. І гэта самае лёгкае казаць сёння, што вось трэба было зрабіць так, і напэўна было бы інакш. Напэўна бы Лукашенко не прыйшоў да ўлады. Тое самае, хтосьці паглядзіць на мяне, на нашу дзейнасць сёння і скажа: ну вось калі б вы зрабілі ў 2020 годзе інакш, то можа сёння ўжо не было б 24 года, а быў бы 24 год, і мы все былі ў Беларусь. Таму крытыкаваць у мінулае гледзячы гэта самая лёгкая справа. Гэта моя ацэнка, успрыняцця на той момант, як я гэта бачу ўсе працэсы. Таму я лічыў, што Шушкевіч можа быць той асобай, якая аб'яднае большасць беларусаў у кантэксце нацыянальна арыентаваных, за дэмакратыю, за незалежную Беларусь, і якія не імкнуцца, каб мы вярнуліся ў склад расійскай імперыі, ці штосьці пабудавалі на кшталт новага Савецкага Саюза. Зінон Станіславович, пры ўсёй павазе, ён не аб'ядноўваў гэтую большасць. Он меў свой моцны электарат, моцную групу падтрымку, сярод якіх быў мой бацька і моя маці і мой старэйшы брат. Але пашырыць было даволі цяжка. Гэта маё ўспрыняць на гэты дзень. Тады я памятаю, што ў дзень выбараў я пазваню нават сваёй сяброўцы. Мы вельмі сябравалі на юрыдычным факультэце, сказаў: ты пайшла галасаваць? Кажу: не пайшла. Я прыбег да яе, она жыла на вуліцы Ленінградскай. Як ты смееш? Да, і я яе взяў за руку, мы пайшлі галасаваць за хвіліну до закрыцця выбарчага участка, і яна прагаласавала за Станіслава Шушкевіча. Ну што я мог яшчэ зрабіць? Цікава ваше стаўленне на той момант да Лукашэнкі. Не в тым сэнсе, я разумею, што ўжо, напэўна, было адназначнае. Але ў нашай адназначнае. сям'і не прымаўся Лукашенко ўвогуле. Так, гэта было па-за дыскусіяй. Менавіта вот в такім аспекце, што многія, ну, скажем так, даволі прыстойныя людзі, якія пасля апынуліся ў апазіцыі, пачынаючы ад Гончара з його трагічною, так сказати, льосом, Фядута, Лібецька, вони тоді були в команді Лукашенки. І ось до Лукашенки було різне ставлення. Одно, яке було у БНФ, і признаюся на той момент у мене, я так само, ну, тоді вже бачив, коли кажуть, от хтось соспів у 20-му році, хтось у 94-му, бачив, що це сама страшна погроза, страшніше, ніж Кебіш, я так лічив. Але більшість таких демократів лічили, що на самой справі головне розбурити вот эту кебішевську систему такої номенклатури, спаянной у лазнях, як казав Гончар. А Лукашенко не такий страшний, он прийде такий, ну, дурачок, а ми його замінимо, як лічили Гончар з Булаховим. От як ви з цих двох варіантів, як ви тоді ставились до Лукашенка? Менавіта я ставіўся як да популіста. Я лічыў, мы ж глядзелі ўсе з вами паседжанні Верховного Совета, узгадайце, прамой эфір, трансляцыя просто не вылазілі з экранаў. Нет, я там был внутри целый, все гады гэтыя. Да, вось, а я глядзеў, як па тэлебачанні да познай ночы, трансляцыі нават жа ў запісы ішлі. Так вось, і тады я лічыў, самая галоўная памылка, якая была зроблена, калі не акрэслілі ўзрост, век, на падставе якога ты мог быць кандыдатам прэзідэнта. І Лукашэнкі далі гэтую магчымасць. Ён не меў 40 гадоў, правда, ён атрымаў гэтае права балатавацца. Можа, я памыляюся, але так я узгадываю гэтую гісторыю. Так і было. Другое, памылка была зроблена ў тым, што не аб'ядналіся. Кожны меў свае амбіцыі. У палітыцы гэта заўсёды, але, на жаль, калі выклік моцны, людзі нават таксама і ў гэтых сітуацыях не разумеюць, што важна аб'яднацца дзеля адной мэты, каб не дапусціць прарасійскіх альбо прарасійскага папуліста, бо гэта быў папуліст. І ў нашай сям'і гэта так і ўспрымалася. Гэтай скрыня з цвікамі, гэта была проста анекдатычная справа. Мы ўсе разумелі, што гэта выдуманая гісторыя, абразлівая ў адносінах да Станіслава Шушкевіча. Давайте нагадаем, все могут ведаць, скрыню з цвікамі, это Лукашенко абвінаваціў Станіслава Шушкевіча в карупцыі, што ён там на даче скрыню з цвікамі неяк незаконна набыў. Але з іншага боку, пацалунак з Чарнамырдзінам Кебіча таксама не ўспрымаўся ні мной, ці ні ў маёй сям'і, ці тым, хто быў навакол мяне. Мы разумелі, што Кебіш таксама цягне нас у Расійскую Федэрацыю. І гэта нам не падабалася. Таму мы выбіралі паміж Шушкевічам і паміж Пазняком. Я выбіраў Шушкевіча, я растлумачу, чаму. Так памылкі была, і вы маеце рацыю, калі ўсё ж такі вось інтэлігенцыя, эліта, якая толькі нарадзілася на хвалі вось станаўлення нашай дзяржаўнасці, вырашыла, што мы прасунем Лукашэнку, а пазней зможам змяніць сітуацыю, яна памылілася. Яны думалі, што дэмакратычны як бы базіс ужо створаны ў нашай дзяржаве, а ён быў настолькі хісткі, ён не меў падлогі, не было моцнага бетона пад гэтым. І Лукашенко выкарыстаў гэты момант і проста ўсіх, ён проста забіў тых, хто яго падтрымаў, і альбо схлусіў проста. І вот мы плавна падыходзім да вельмі цікавага пытання. Як малады чалавек, безумоўна, з нацыянальна-дэмакратычнымі меркаваннямі, безумоўна, негатыўна ставіцца да Лукашэнкі і з 96-го года, так? 95-го года ідзе працаваць дзяржаўныя структуры, дзе робяць даволі хуткую, імклівую, яркую кар'еру. Як гэта супярэчнасць вамі вырашалася? Але на той момант я пазнаёмся з Віктарам Гончаром.
Я памятаю, што тады былі перамовы ў міністэрства замежных спраў аб статусе выканаўчага камітэта СНД, штаб-кватэра якога знаходзіцца ў горадзе Мінска. Кіраўніком дэлегацыі да СНД быў Віктор Ганчар, з нашага боку Михаил Хвастоў, намеснік міністра замежных спраў, які пазней стаў міністрам. Я быў сакратарём гэтай камісіі. Я памятаю, я прыйшоў да кабінету Ганчара, і ён, дарэчы, мне тады сказаў: а не хацелі бы вы прыйсці працаваць у мою каманду? То есть сітуацыя ўсё ж таки не была такая, якая яна была пазней, напрыклад, праз некалькі год. 95-й год ўсё ж таки была нейкая надзея, што зменіцца. І мы будавалі дзяржаву. Я прыйшоў у МЗС і атрымаў пасведчанне нумар 126. Дарэчы, я яшчэ атрымаў пасведчанне з гербам пагоня. У меня першы пашпарт дыпламатычны, герб пагоня. І пазней, нават калі ўжо змянілі трошкі раней, але пашпарты яшчэ выдавалі з пагоні, я з'язджаў у першую сваю камандыроўку у Беласток. Мне яшчэ выдавалі пашпарт пагоня. То есть ўсё ж таки гэта была нейкая надзея, разумень. Першы раз, калі мы стваралі незалежную беларускую дыпламатыю, колькі тады падпісвалася пагадненняў двухбаковых. Я адказваў за ўсе пагадненні гандлёва-эканамічныя і за інвестыцыйныя пагадненні. Я здаў экзамены на кандыдацкую дысертацыю. Я планаваў абараніць кандыдацкую дысертацыю па пытаннях замежных інвестыцый у Беларусі. Мы стваралі дыпламатыю ў той момант. Гэта было цікава. Уся карэспандэнцыя МЗС шла на беларускай мове. У нас не было натыфікацыі на рускай мове, толькі одно выключэнне, бо мы былі дэпазітарыем усіх пагадненняў СНД. І зразумела, як дэпазітарый, гэта было прынята, што мова руская. І вось тут натыфікацыя шла па-руску. Всё іншае толькі беларуская мова. Дарэчы, прыклад нам рабілі амерыканская амбасада і польская, якая, я думаю, што да гэтай пары натыфікуе ўсё па-беларуску. Але і ў нас было разуменне, а якая можа быць мова, апрача беларускай? Толькі беларуская. Нават пасля гэтага жудаснага рэферэндуму. Што для мяне было такім імпульсам уже першага звальнення сістэмы МЗС, я памятаю гэты дзень вельмі добра. Ён стаіць перад маімі вачамі. Гэта кабінет 417 на 4-м паверсе у будынку на вуліцы Леніна, як бы жудасна гэта не гучала, калі Лукашенко у Маскве падпісвае пагадненне аб стварэнні садружнасці з Расійскай Федэрацыяй каля Крамля. І гэта адбываецца ў Крамлі, і гэта адбываецца на маіх вачах. Вось я бачу эту карцінку. Мы все сядзелі ў кабінеце, у нас быў шок. Нам было настолькі цяжка тады гэта ўспрыняць. І тады я зразумеў, гэта быў красавік, бадайжа, 96-го года. Я зразумеў, што мне будзе цяжка працаваць у гэтай сістэме і што, магчыма, трэба заходзіць. І ў маі я падышоў да кіраўніка дэпартамента і сказаў, што я звальняюся. Але тады і я атрымаў адразу прапанову. Мне сказалі: не зыходзь, калі ласка, ты патрэбен дыпламатыі беларускай, як бы пафасна гэта не гучала, но такія словы былі. І яны прапанавалі мне паехаць працаваць у Беласток, у генеральнае консульства. І калі я пачытаў, што такое беласточына, што гэта выключная з'ява ў беларускам народзе, калі за мяжой пражывае такая вялікая група беларусаў этнічнай меншасці, якія захавалі мову, культуру, адукацыю, радыёстанцыі, тэлебачанне, выдавніцтва, кнігі, літаратурныя арганізацыі. Гэта было супер. Гэта быў другі імпульс пасля майго бацькі. Ён настолькі мне даў моцны зарад беларускасці. Я удзячны бацьку свайму і удзячны беласточнаму. Я думаю, еще один аргумент, как бы вот вам тут я, может быть, подкидываю на вот аргумент, которым я могу сгодиться. Аргумент, чему вот для наших глядачов, может быть, патлумачить такие люди часам, которые, безумоўна, перпендикулярнай сістэме большасць з ёй не згаджаюцца, але яны бачаць вакол такіх жа людзей з такімі ж падыходамі, як і вы, з такімі ж экранамі. Я думаю, в МЗС такіх людзей было полна, большасць дэмакратычных і нацыянальных. На той момант Саннікаў быў намеснікам. На той момант Саннікаў быў намеснікам міністра замежных спраў, хадзіў калідорамі МЗС, а я хадзіў маладым хлопчыкам, аташэ міністэрства замежных спраў. Ішоў намеснік міністра. Астапенка тады быў намеснікам міністра і паехаў у Брусэль, і ён тады падпісваў пагадненне аб стварэнні Еўрапейскага Саюза. І такіх прыкладаў мы можам прывесці. Я прыехаў у Беласток, маім генеральным консулам быў Михаил Слямнёў, які быў старшынёй камісіі ў Верхоўным Савеце таго склікання, і ён быў беларускамоўны, разумееце? То есть, трошкі гэта выглядала інакш на той момент. Супярэчанні былі? Былі. Я сказаў, я прыйшоў звальняцца ўжо фактычна ў маі, яшчэ не дапрацаваўшы 1 год працы ў сістэме МЗС.
Вот менавіта праца Беластока, а потым, калі не памыляюсь, вы сталі самым маладым амбасадарам 29 Ну, я так гадовым. атрымаўся самым маладым консулам, пазней самым маладым прэс-сакратаром. Гэта быў самы вялікі выклік. Я адмаўляўся некалькі разоў, я сидзеў у кабінеце Латыпова. Тады ён быў віцэ-прэм'ерам, міністрам замежных спраў. Я двойчы прасіў не прызначаць мяне прэс-сакратаром МЗС. Для мяне это было вельмі цяжка. І гэта была такая сумленне, ну, я кажу, я здраджваў самому сабе. Мне было вельмі цяжка працаваць прэс-сакратаром МЗС. Гэта трэба было хлусіць кожнага дня. Аднойчы была ситуация, калі... В тексте все затверждаются на версии, которые вы повинны зачитать журналистам. Конечно, это же министр замежных спраў, да, альбо гэта з адміністрацыі. Ну, Латыпов быў даволі самастойнай фігурай, ён ведаў, што і як. І я памятаю, я позваніў Дабкюнасу Андрею, ён быў начальнік управлення Амерыкі, по урадавай сувязі. Еще один беларускамоўны дыпламат. Да, які да гэтай пары служыць Лукашэнку і з'яўляецца унучатым пляменнікам Купалы. Вось дзіўная гісторыя таксама. Я патэлефанаваў і сказаў: Андрей, я не выйду на гэты брифінг. Я не змагу. Я не змагу. А что это был за брифинг? Что за тема была конкретно? Что вас так обурило? Я не памятаю, что это было звязано с интеграцией, с АБСЕ, что-то там, адносіны да апозіцыі. Памятаю, Ханс Георг Вік, тады быў старшынёй кансультатыўнай групы АБСЕ. Хто ведае гісторыю, памятае гэтую асобу, нямецкага дыпламата. Ну, было нейкі выклік для мяне выпрабавання. І ён сказаў: пачакай. Ён прыляцеў хутка, бо это было два будынкі МЗС, на Мяснікова і на Леніна. І ён мяне пераканаў, каб я выйшаў. І пасля гэтага ён зладзіў мне сустрэчу з Санікам. Сумесна з Аленай Купчыной. Алена Купчына была намеснік начальніка дагаворнага праваўпраўлення МЗС. Пазней яна стала намеснікам міністра замежных спраў, так сама, як і Андрей Дабкюнас, намеснікам міністра замежных спраў. І мы сустрэліся там, у парку, дзе зараз знаходзіцца гатэль Пекін. Я пайшоў, каб проговорить мой заход с системы. Это такая, нашим глядачам скажем, такая специальная манера ісці парк, ну, как в кабинетах не прослуховывалось. Ну, конечно, да. Телефон у мобилі тады шмат так само не было. Да. Ну, былі, ну, не так распаўсюджаны. І пасля гэтай гутаркі я спытаўся у двух асобаў, якіх я сказаў, якія суправаджалі мяне: а вы зайдзеце са мной? Яны сказалі: не. Я сказаў: тады таксама і я не зайду. Бо, разумела, калі заходзіць з сістэмы некалькі міністраў, калі заходзіць з МЗС, некалькі начальнікаў управлення, калі звальняецца з десятак амбасадараў, гэта моцны удар па сістэме. Калі заходзіць адзін, так, гэта рызыкі, гэта персанальныя рызыкі. Занадта маладыя, занадта яшчэ не без вялікай пасады. Дарэчы, я напісаў першую заяву зыход з пасады з прэс-сакратара МЗС. Я не хачу зараз тлумачыцца, можа хтосьці будзе думаць: ну, Латушка зараз спрабуе тлумачыць. Я сказаў, што гэта была здзелка з сумленнем. Так, гэта было супярэчліва, гэта балела, гэта было цяжка, і хлусіць было цяжка, і зубы сціскаў. Але я памятаю, што некалькі тыдняў прапрацаваўшы, я паклаў на стол Латыпаву заяву аб звальненні. Ён яе забраў, это было позна вечарам. У 8 гадзін ён прыходзіў на працу, ён выклікаў мне ў 8 гадзін наступнага дня і аддаў гэту заяву. І сказаў: вы разумееце, што вы былі ўзгоднены на гэтую пасаду кім? І вы разумееце, што з вами станецца пасля. Я забраў моўчкі эту пасаду. А ведаеце, чаму я напісаў? Таму што у меня быў канфлікт з прэс-сакратаром Лукашэнкі за беларускую мову. Мне просто забаранялі. Хто на той момант? Барысевіч. Зараз ён, дарэчы, таксама, наколькі я разумею, пад рэпрэсіямі, бо ён, як ходзяць чуткі, яго жонка прагаласавала за Бабарыку, падпісалася за Бабарыку. Вось як жыццё адбывае. І тады я напісаў гэту заяву, у нас быў моцны канфлікт, і ён проста крычаў на мяне і казаў, што я не маю права праводзіць брыфінгі на беларускай мове. Бо замежныя журналісты не зразумеюць. Я яму сказаў: все залежыць ад таго, якая інфармацыя. Калі інфармацыя будзе цікавая, зразумеюць і перакладуць. Можа, вы памятаеце, я все ж таки стараўся на беларускам, па-беларуску праводзіць гэты брыфінг. Само дзіка, як гучыць такое, ну, скажем, патрабаванне. Это где-нибудь, умовно, скажем, там, не ведаю, во Франции скажуць: не говори по-французску, бо американские журналисты тебя не зразумеюць. Ну да, может так. Ну так это было. Вось. І вот мы пераходзім да далейшай вашай, ну, кар'еры. Вот што вам дала менавіта праца амбасадарам Польшы для не толькі Беласток, як вы уже сказали, але в прынцыпе для разумення, як эта сістэма працуе і ці можаце вы далей ёй існаваць? Я не прасіўся быць амбасадарам. Дарэчы, калі Хвастоў стаў міністрам замежных спраў, я папрасіўся яго зайсці з пасады прэс-сакратара, і ён мне паабяцаў, што праз парламенцкія выбары, якія адбудуцца, я вас адпушчу. Выбары прайшлі, ён мяне не адпускаў. Я да яго хадзіў, я хачу звольніцца, я не хачу хадзіць на гэтай брыфінгі. Бо я разумеў, што я займаюся тым, што я хлушу кожны дзень.
Я хочу ісці ў консульскі дэпартамент, консульскае ўправленне. Бо мне разумела было, людзі, праблемы, дапамога. Ты вырашаеш нейкія жыццёвыя справы. Гэта мне было вельмі блізка, тым больш я прапрацаваў консул. У выніку, адзін дзень ён мне выклікаў, сказаў, а куды б вы хацелі паехаць? Ну, цікавае пытанне. Я кажу, ну добра, я падумаю. Я вярнуўся да яго і сказаў, генеральным консулам у Беласток. Мне было блізка гэта. Ну тут беларусы, тут зусім атмасфера іншая, разумееце? Генеральны консул у Гданьск, Даўгапілс, мне было цікава, там же таксама беларуская дыаспора вялікая, это уже не меншасць, а менавіта дыаспора у большасці. Альбо саветнікам, пасланнікам, намеснікам пасла ў Польшу. І ён сказаў, я падумаю. І ён вярнуўся і сказаў, паслом у Польшу. Калі цябе 28 гадоў, мне было зроблена гэтая прапанова 28 гадоў, паехаць амбасадарам. Ну, нават амбасадар это таксама дастаткова такая самастойная роля. Ён, нягледзячы на все там спецслужбы, пра што вы расказвалі, якія працуюць в амбасадарах, мы это ведаем, але все-таки ён, ну, самая важная асоба і дастатковае кола абавязкаў, якое, ну, не патрабуе, вот как у прэс-сакратаря, подписи штодня начальника. Это все-таки... Да, гэта аўтаномнасць вялікая, асабліва амбасадараў, якія не знаходзяцца ў прыярытэтных краінах. Ну, напрыклад, амбасадар у Японіі ці амбасадар у Аўстраліі, дзе зачыніліся раз в год прыязджае на справаздачу сюды. Нават гэтыя паясы гадзінныя не супадаюць. Я памятаю, нам трэба было, Краўченка тады ж быў таксама, зноў памяці, он ж быў у апазіцыі, а пайшоў пазней да Лукашэнку і быў амбасадарам у Токіо, і там велічэзны быў канфлікт. Я, можа, 150 разоў вымявіў прозвішча Краўчанкі у сувязі з гэтым канфліктам. Так яго немагчыма было знайсці, бо калі ў нас дзень, у іх ноч, да, і так скамунікаваць цяжка. Так што аўтаномнасць амбасадару сапраўды вялікая. Тут мы падыходзім да такой неабходнай часткі нашай этой размовы пра ваше стаўленне да Александра Лукашэнкі. Паколькі, вот вы уже сказали, что в одной из размов вам сказали, вы ведаете, кто затвердил вас на эту, так сказать, посаду, это был Лукашенко. И то, что вот годами от посла до министра культуры, ён, безумоўна, прымаў это апошняе рашэнне, что вас зрабіць таким послом, амбасадарам ці міністрам. Чаму, вот вы, напэўна, задумались, не раз задавали себе это пытанне, навошта вот такі беларускамоўны ліберальны чалавек, ему был патрэбны ва ўрадзе і в сваёй номенклатуры. Это была нейкая, ну, навряд ці ж нейкая там сімпатыя асабістая да вас, это была нейкая роля, якую вот ён лічыў, што такой чалавек нам патрэбны. Нейкая шыльда? І он прызнаўся калісьці ў размове з Самнасам. І он сказаў мне наступнае. А я тебя поддерживаю, я вас, он все ж таки казаў мне вы. Я вас поддерживаю в том, что вы говорите на белорусском языке. И если бы я мог, он сказал, если бы я мог, я бы тоже начал говорить на белорусском. Но тогда был президентом Медведев. Но какую цену мне предложит за газ и нефть Медведев? И вось узникло у меня одразу адчуванне. Ага, значит, можно продать свое родное, национальное за нафту и газ. С пункту гледжання стратегії, ну, хтось може скаже, це ж правильно, заховати там державність, але з тактики. А з пункту гледжання стратегії, це згубити у перспективі все, згубити державу. Коли ти не розумієш, що під мурком, що з'являється для кожної держави, це народ. Народ, який розуміє, що таке культура національна, мова. І ось гэта была праблема. Так, у нейкім сэнсе гэта было, я думаю, што ён прадаваў гэты месседж, глядзіце, у меня ж малады міністр, ён увогуле беларускі, нават гучалі такія думкі, што Мясніковіч, памятаю, на паседжанні ўрада кажа мне, ну, у нас тут ёсць адзін праеўрапейскі міністр, да, і вось так мянушку такую мне давалі, што вось праеўрапейскі, там, быў я, не быў, але так спрабавалі гэта прадаваць. Гэта было. Ось вы нават в ранейшых інтэрв'ю прызнаваліся, можа быць, нават не раз, што у сям'і вы казалі сваім блізкім, тым людзям, якія таксама маюць такія ж перакананні, як і у вас, што я его ненавижу. Як при этом было вот прысутнічаць на всех этих нарадах, хадзіць з Лукашэнкам на нейкай, ну, што па працы неабходна паслом ці міністрам культуры, побач знаходзіцца, ну, вы разумелі, што это дзеля нейкай агульнай справы, дзеля таго, што я магу нешта внутры знаходзячыся нешта палепшыць. Якая у вас была матывацыя? Ну, першае, калі мы кажам пра Нясвіж, калі мы кажам увогуле пра праграму замкаў, я ўсё ж такі, узгадваючы сваю працу міністрам культуры, магу менавіта ўзгадаць гэтую дзяржаўную праграму «Замкі Беларусі». Калі больш за 30 замкаў, палацаў Беларусі мы ўпісалі ў дзяржаўную праграму з адпаведным фінансаваннем і пачалі іх аднаўляць.
Гэта ідэя нарадзілася, калі былі дажынкі, падажу, у Лідзе, я памятаю гэтую гутарку. І Лукашенко ж не падпісаў гэты дакумент. Тады я пайшоў да Сідорскага, я вусна яму дакладаў, і Сідорскі сказаў: это добрая ідэя, пішыце мне, я падпішу. І пазней калі я зайшоў з пасады міністра, гэту праграму знішчылі. Кабікоў прыязджаў у Іспанію, я яму нават выказаў прэтэнзіі. Ён быў прэм'ер-міністрам, чаму вы знішчылі эту праграму? Он кажа: не, мы перадалі ў рэгіёны фінансаванне. Рэгіёны не ў стане аднаўляць такі аб'ект. Зразумела, што гэта было, гэта прыманне той сітуацыі, якой ты ёсць. Мэта была аднавіць гэтыя аб'екты, бо калі мы не паказваем беларусам сёння, што ў нас глыбінныя гістарычныя карані, што мы стаім у сярэднявеччы яшчэ глыбей. Я калісьці напісаў сакрэтку Лукашэнку. Сакрэтны дакумент, якім я выказаў свой пункт гледжання на беларускую дзяржаўную ідэалогію. Я сказаў, што на сённяшні дзень, калі мы будзем ставіць толькі на час Вялікай Айчыннай вайны, разумеючы, што гэта велічэзныя страты для беларускага народу, колькі ахвяраў, мы не пабудуем устойлівую дзяржаўную сістэму. Мы павінны будавацца на гісторыі полацкага і турецкага княства, на гісторыі Вялікага княства літоўскага, на гісторыі Беларускай Народнай Рэспублікі, Беларускай Савецкай Рэспублікі і Рэспублікі Беларусь, што ў нас на ўзроўні раёнаў кіраўнікі павінны паказваць прыклад свайго стаўлення да нацыянальнай культуры, што ў нас павінны кіраўнікі хадзіць у тэатры. Там было шмат чаго распісана. І у тым ліку і замкі, гэтак далей. Ведаеце, што ён мне напісаў у адказ? Нет. А зачем мне это все? Серьезно? Да, я вось такі адказ атрымаў. Але я лічыў, што на той момант, нават выходзячы ў парламенце, выступаючы па-беларуску, я раблю хоць нейкі знак. Я паказваю, што гэта важна. Міністр культуры павінен змагацца за гэтую культуру твайго народа. Бо калі ён не змагаецца, то ён не міністр каго і чаго. Я памятаю, што мне калісьці Швыдкой, можа зараз не добра ўспамінаць як бы рускіх палітыкаў, да? Швыдкой, былы міністр культуры Расіі, сказаў: на цябе жа пішуць кляузы і піша Сурікаў, паслоў Расіі. Яны лічылі тады мяне нацыяналістам. Вось я нацыяналіст за што? І ён мне сказаў: за тое, што ты размаўляеш па-беларуску. Я кажу: супер, а я што, па-кітайску павінен? Нават такія дыскусіі былі. Я не хачу хваліцца, але прабачце, хто мог прыйсці ў кабінет Лукашэнку і сказаць, што нам трэба зрабіць, адкрыць музей Быкава. І дамагчыся гэта. Можа, не той музей, які па праву належыць Быкаву, але мы адкрылі ў Ждановічах філіал беларускага дзяржаўнага літаратурнага музея на дачы Быкава. І туды я прыехаў з саўдавой Быкава, і мы адчынілі. І калі яна мне паказвала все, што там засталося, кнігі, колькі разоў я быў у яе кватэры, я разумеў, што КДБ піша на мяне. Я разумеў, што Лукашенко ведае гэта. Я пайшоў і сказаў, што гэта трэба. І мы размаўлялі гадзіну. Ён мне расказваў таксама сваё стаўленне. Я памятаю, што ўдава Быкава, паказваючы мне... Якое было? Што ён расказваў? Ён расказваў пра пахаванне, гэта было, што гэта было крытыка. І я ўзгадваю таксама гісторыю, што ўдава Быкава мне кажа: вы ведаеце, адкрыецца музей, дай Божа, але адзін экспанат, які вы ніколі не прымеце ў экспазіцыю. Я кажу: а што ж гэта за экспанат? Яна дастала чырвона-белы сцяг, які быў на трумне Быкава. Так. Я сказаў: можа, вы маеце рацыю, што сёння ён не будзе экспанавацца. Але я спадзяюся, што музейныя фонды не гараць. Кажыце, а вот як аналітык уже збоку, зноў-такі гледзячы на гэта, уже сітуацыя зусім іншая пасля 20-го, але па-вашаму, калі б, умоўна скажам, ва ўладзе было больш Паўлаў, Латушак, больш такіх, як вы, людзей. Нереально, ён бы не прыняў. Это не пошло бы. Нет. То бок вы кажаце, вы могли прийти, нешта пераканаць, а скажу... калі кожны хадзіл, пераконваў, прэм'ер, ён бы просто здымаў такіх людзей ці прымаў бы іх логіку? Ведаеце, тады ўсё ж таки быў такі час. Я працаваць пачаў падчас Сідорскага, і Сідорскі быў даволі прыхільны чалавек да сферы культуры. Ён такі дэспатычны, ён звальняў з паседжання ўрада, просто выкарыстоўваючы розныя словы, але ён падтрымліваў ініцыятывы. Тады мы займаліся рэканструкцыяй нацыянальнага гістарычнага музея. Я ўзгадваю, што там, дзе сёння следчы камітэт, куды мяне выклікалі ў 2020 году, павінен быць нацыянальны гістарычны музей. Ён быў падрыхтаваны 60%. І калі прыйшла дакумент, што Лукашенко забірае гэта пад следчы камітэт, я падышоў да Лукашенка і сказаў, што гэта памылка. І ён пачаў са мной спрачацца. Ён казаў: а пачаму? А што ваш музей зарабатывает? А я ему сказал: а что следственный комитет зарабатывает? Приносит доход государству? Конечно, сажает бизнесовцев, которых и берете гроши, как вызволить. Конечно, великие доходы. То есть у той момент мы реализовали державную программу аднаўлення ўсіх дзяржаўных тэатраў краіны.
І я могу сказаць, што Купалаўскі тэатр, Слонімскі тэатр, я памятаю, у парламенце я дакладваў, каб трэба аднавіць Слонімскі тэатр Агінскіх, это ж 18 стагоддзе. І ён все ж таки ёсць там, які ён ёсць, я ўжо не ведаю, я не змог адведаць. Але гэта была ініцыятыва, яна заходзіла з мяне. Гродзенскі тэатр, які яшчэ паявіўся ў 18 стагоддзе, таксама. Філармонія ў Гродна. Я ж тады Шапіра фактычна прашантажаваў. Я кажу, я даю 100 мільёнаў рублёў, а вы сколькі? Ён даў 200, і паявілася Гродзенская філармонія. Гэта было змагацца, нават і за беларускае слова змагацца. Да мяне прыходзіў начальнік управлення контрвыведкі КДБ. Мне казаў Зайцев, старшыня КДБ. Ну мы же знаем, на кого ставят западные послы, как на будущего руководителя. Ну, пробачьте, я зараз не занимаюсь політичной кампанией, увогуле не маю, может, сегодня такой мэты. Разумеете, это были выклики, это постоянная была борьба. А западные послы на вас ставили? Я не ведаю, я ніколі не пытаўся, это мне... Ну, вы ніколі не бачили никаких таких документов аналитичных? Не, ну мне не траплял такого. Никто не шептал вам на ушко это? Не, слушайте, не шептал, не было тут уплыў. Таму, я кажу, гэта было чорны список. Вот што мяне вельмі моцна раздражняе. Я сапраўды быў у жаху, калі я атрымаў на сустрэчу адміністрацыі прэзідэнта Радзькоў, Дрыга, першая намесніца начальніка галоўнага ідэалагічнага ўправлення раздала гэты список. І я тады што мог зрабіць? Я аддаў яго інтэрнэт. Я аддаў аднаму незалежнаму журналісту. Вы пра чорны спісок? Да, ён быў апублікаваны. Але прабачце, прайшло некаторы час, і была сустрэча ў Нацыянальнай бібліятэкі з творчай моладдзю, дзе сидзелі рэктары ўсіх вузаў культуры. І я памятаю, я тую ноч не спаў. І было маё выступленне. Увогуле пра развіццё адукацыі ў сферы культуры. І я падняў трэцім пунктам чорны спіс. Лукашенко глядзеў на мяне такімі вачыма, а я казаў, што яго трэба адмяніць. Ён зрабіў выгляд, што яго не існуе. Але пачаў маналог пра Ярмоленка. Ну, Ярмоленка таксама ж калісьці памыліўся, але ж мы ўсё ж такі яго пазней вярнулі. І кажа, Радзьков, ну вы ж займіцеся гэтай справай. І пасля гэтага мы падыходзім з Тозікам да Макея. І Радзьков, што трэба адмяняць. А Макей, Радзькоў стаяць такія кажуць, ну не, давайте пасля выбараў зноў жа такі. Як толькі выбары прайшлі, я памятаю, што было ў Рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі, это Сігоў можа пацвердзіць, група Палац павінна была выступаць. І тады мне Зайцев сказаў, што гэта ваша адказнасць, калі там будзе нейкая, там, не знаю, канфлікт падчас гэтага канцэрта. А мы выключылі, і пайшло. І мне сапраўды гэта болела. Просто все гэтыя гады у вас было адчуванне, что вы ходите там под навострие ножа. Я лечу, ці вы лічылі, прабачце, договорю, что у вас нейкі ёсць такі, ну, может быть, палітычная ситуация такая, что у вас ёсць такі нейкі дах палітычны, что вот вас не могут знять, посадить. Ці вы жили под разумением, что это может отбыться в любой момент? Калі ён мне сказал, что я задушу тебя собственными руками, если ты меня предашь, я увогуле не спажываю алкаголь. Я вельмі доўга ўжо не піў алкаголь. Я памятаю, я тады выпіў водкі. Я зразумеў, што он задушыць. Я ведаў, што былі забіты Ганчар і Захаренко. Я прысутнічаў пры размове двух былых намеснікаў міністра ўнутраных спраў, сяброў Захаренко. Я у лесе, каля Беластока, каля Супрасля. І я чуў гэту размову. Я зразумеў, што ён гэта зробіць. І тады я разумеў рызык. Эта размова з ім была сам на сам, конечно? Да, сам на сам. І ён пазней пацвердзіў падчас 2021 года на адной з канферэнцый, фактычна не дагаварыўшы гэтую фразу. Можа, вырашыў, пабаяўся, не ведаю чаму. Так вось, рызыка была, але я лічыў, што маёй бяспекай з'яўляецца публічнасць. Я рабіў проста шмат публічных падзеяў. Нацыянальная тэатральная прэмія, нацыянальная музычная. Не, гэта не піар. Вось гэта, я за гэта абражаюся і скажу, прабачце, нацыянальная тэатральная прэмія існавала да таго, как, ну, прабачце, што я быў міністрам культуры. Не, але яна пачала існаваць. Былі ў нас баль у Вялікім тэатры. Гэта было прыдумана мной, не прыдумана. Я гэта падглядзеў у Польшы, працуючы паслоў, прынёс у Вялікі тэатр. Былі ў нас вечары Вялікага тэатра ў Нясвіжскім палацы. Калі яшчэ шла рэканструкцыя, я выйшаў на гэты плош, а Грыдзюшка тады быў намеснік міністра культуры. Я яму сказаў, Владимир Павлович, так тут же трэба рабіць вечары, ставіць спектаклі. І ў нас пашлі ў Нясвіжы вечары Вялікага тэатра. Пазней тэатр Уршулі Радзівіл. Гэта драматычныя тэатры
по гісторыі тэатральнага мастацтва Уршулі Радзівіл. То есть я пачаў рабіць справы. Першая залатая калекцыя беларускай песні. Я паставіў умову толькі беларускамоўныя песні. І ніводна адно. І ўсе ведалі, што на дзяржаўны канцэрт, калі вы хочаце трапіць, вы павінны таксама спяваць па-беларуску. Да, там была і руская, і беларуская. Але ўсе пачалі разумець, эстрада, што варта, трэба. І пачалі пісаць па-беларуску песню. И вот то, что вы сказали... Ну, это не было примусом. Я не лишу, что это... Ну, конечно, когда министр каже, ведаете, все думают, ну, треба ж сподобаться министру, лепш спевать. Но мне подается, что тогда трошки неяк так и атмосфера давала. Я памятаю размову з Рачковскім за беларускую мову. І ён, дарэчы, вось генерал, ну, які ўжо ў адстаўцы даўно, старшыня пагранічнага камітэта, ён вельмі моцна мяне падтрымліваў тады, таму што ад той жа Пяткевіч ляцела злева і справа. Першая гісторыя, якую я ўжо расказваў, на славянскім базары. Калі я просто кажу, а чаму нельга адкрыць славянскі базар на беларускай мове? Наталья Пяткевіч, першая намесніца кіраўніка адміністрацыі Лукашенка, пазней она была яе памочніца яго асабістай. Вось, і тады я кажу, чаму у нас Вознесенскім адкрываюць славянскі базар, а у нас што, нема сваіх класікаў? Прабачце, на Віцебшчыне колькі нарадзілася беларускіх літаратараў. І мне выклікалі наступнага дня да Макея. Наступнага дня раніцай я быў уже ў кабінеце, ў 8 гадзін раніцы. Што, Пяткевіч, што вы дазваляеце? Вы прымушаеце людзей гаварыць па-беларуску. Дарэчы, вы паказвалі не свіж, а мне ўзгадваецца Мірскі замак. Мы падымались са сходам, і так аказалася, што з Лукашэнкам шлі па лесніцы удвох. І я яму сказаў пра Заметаліна. Я схітрыў. Я сказаў, Заметалін выпівае. Заметалін взяў асабістую зброю, пісталет, і пачаў страляць на кінастудыі. Я кажу, я больш не вытрымліваю. І ведаеце, што я сказаў? Звальняй пасля выбару. І я звольню. А пазней ён мне патэлефанаваў і сказаў, а якім правам ты звольніў Заметалін? Я кажу, прабачце, але ж вы мне далі згоду. Ён забыўся. Ён кажа, пауза. Я кажу, ну добра, але зараз ты разумееш, што ты адказваеш. Ну вы, все ж таки, он больш сказаў, вы адказваеце за нацыянальную кінастудыю Беларусьфільм. Моя першай мэтай, калі я стаў міністрам, у меня быў добры сябар, быў, на жаль, уже сябрам не з'яўляецца. Я спытаўся его, што я павінен зрабіць как міністр культуры. І он мне сказаў, Быкаў, другое, звольні Заметаліна. Я звольніў Заметаліна, і я ўсё ж таки адкрыў, няхай гэты маленечкі музей Васіля Быкова. Я падмануў, бо мне паставілі ўмову ніякіх дзяржаўных сродкаў на гэта. І я даў гаранты, а дзяржаўныя сродкі даў. І калі мы сёння ўжо тымніку задаем і, можа быць, не самыя прыемныя пытанні, агучваем тыя версіі ці тыя папрокі, якія гучаць ваш бок, то вось, калі ласка, адзін з іх. Што, маўляў, ну, вот такая была яркая кар'ера, але у канцы і апошнія гады яна пайшла ўжо на пэўны спад. Маецца на ўвазе пасля міністра і пасля пасла в самых сур'ёзных краінах, Польша, потым Францыя, всего только директором Купалаўскага тэатра. І, маўляў, калі... Всего? Да. Купалаўскага? Я нацыянальна? агучваю гэтыя прэтэнзіі, што, маўляў, каб не гэта, то вось Латушка не перайшло бы ў 20-м годзе в апозіцыю, бо яго прынізіла ўлада тым, што прызначыла яго только директором тэатра. Вы ведаеце, я думаю, што, можа, за гэты 1,5 гады працы ў Купалаўскім лепш спрасіць у артыстаў, што нам удалося зрабіць, але ўсё ж таки удалося і заробкі даволі моцна падняць. Дарэчы, ва ўрадзе былі вельмі добрыя людзі. Быў Харкавец, міністр фінансаў, які ўжо адышоў жыцця. Калісьці он мне сказаў, я вясковы хлопец, Павел, я тебе абяцаю, пакуль я буду міністрам культуры, я заўсёды падтрымаю культуру. І мы ў 4 разы паднялі пастановачныя на тэатры. Пенігін паставіў у Купалаўскім тэатры, калі я быў міністрам культуры, спектакль, які каштаваў больш за 100 000 евро. Гэта было нереальна. Это які? Я на все хадзіў. Гэта тэатр Уршулі Радзівіл. Выкраданне Еўропы, да, вось гэта. Так, і гэта вельмі бюджэтны быў. Для мяне было важна падтрымаць нацыянальную культуру. Я раскажу нават больш. Горкава тэатр, я ім даваў грошы, даваў, а яны не бяруць, даваў. А пазней я падумаў, какую халеру я буду даваць грошы? У меня есть яшчэ рэспубліканскі тэатр беларускай драматургіі, і я аддаваў... Беларускамоўным. Так, ну калі вы не хочаце, ну я ж знайду, куды аддаць гэтыя грошы. Вось, таму, ўсё ж такі, вяртаючыся да гэтай, ці гэта было паніжэннем, стаць генеральным дырэктарам самага старажытнага, самага лепшага, самага выключнага тэатра краіны, да гэта гонар для кожнага міністра культуры. Паглядзіце, колькі міністраў культуры былі. Мне была прапанова стаць генеральным дырэктарам вялікага тэатра, оперы і балет. Я адмовіўся, разумеючы, што з пункту гледжання статуса гэта вышэй, але там касмапалітызм, там
нацыянальнага менш. Ну праўда, все ж таки это там мы ведаем, что такое опера, что такое балет, якія музыка і так далее. Мне вельмі гэта цікавіла. Аж па шчырасці уже кажучы, я быў уже фактычна ўзгоднены на амбасадара ў іншую краіну. І Макей у дзень канцэрта з нагоды дня незалежнасці у ліпені 2020 года мне сказал: Павел Павлович, пасля выбраў вы едете амбасадарам. Все. Таму, слухайте, я не быў абражаны. Пытанне было сумлення. Ці можаш ты дазволіць, калі б'ют людзей, калі на мне пачалі прыходзіць, сказалі: звольніце Харланчука. Калі КДБ, служба бяспекі Лукашэнкі, ОАЦ не вылазілі з тэатра. Мне двойчы прапанавалі ўвайсці ў групу падтрымкі Лукашэнкі на гэты выбары. Я крутился як мог, я сказал: слухайте, да у меня ж Купаловский театр, я ж так переживаю, как бы все стабильно прошло, все добро. И мне удалось от этого открутиться. Старшыня Центральной районной администрации мне пропановал двойчы. Давайте поглядим видео. Мне соромно, але я ганаруся. Мне стало соромно, калі сёння раніцай побачыў сведчанні простых людзей, над якімі адбываліся катаванні, якія рабілі над імі таксама беларусы. Сёння раніцай я сказаў матулі: мне сорамна, што я беларус. Але адразу прыйшла думка, што я ганаруся тымі, хто прагне мець сваё ўласнае меркаванне і хоча, каб яго паважалі, чулі і нарэшце пачулі. И сегодня я горжусь, что я белорус, принадлежу к белорусскому народу. Как бывший министр культуры, дипломат, многие годы посвятивший себя служению Беларуси, хочу верить в то, что наше общество искренних, честных и мужественных людей, независимо от взглядов и мнений, объединено одним – верой у Беларусь. Ведаеце, много сумленных людей тады зрабілі такі крок. І заўсёды таксама такое пытанне, ну, можа быць, оно для журналістаў там, ці для псіхолагаў. Вось чалавек, калі робіць такія крокі, часам адчайныя, але часам, можа быць, ён сапраўды разлічвае на перамогу, ці, можа быць, нават мы робім нейкія сумленныя крокі, ведаючы, што перамогі не будзе, а проста таму, што па-іншаму нельга, што так дазваляе сумленне. Калі вы можаце прыгадаць ваш стан на той момант, большасць тады, здаецца, верыла, што перамога хутка. Вы, як вопытны палітык, які ведалі, з кім мае справу беларускі народ, які ведалі ўсё пра Лукашэнку і пра сілавых міністраў, вы тады разумелі, што перамога можа быць блізка, ці разумелі, што яе можа і не быць? Я ўзгадываю размову вечарам у маім доме ў Ждановічах, ну, які зараз уже захапіў рэжым. И мне спытались: ты думаешь, мы пераможем? Я сказал, что это будет вариант как бы А с плюсом. Мы пераможем, але пасля гэтай перамогі яшчэ будзе доўгі працяг барацьбы дзеля таго, каб яна наступила. И я не памыляўся. Я разумеў, что Лукашенко так просто ўладу не аддасць. Я разумеў все гэтыя рызыкі. Конечно, на фалі эмоцый, калі ты робіш, ты больше верыш у гэта. Ты разумееш, што вось-вось, оно ж блізка, да. Одной рукой засталося дацягнуцца до гэтага. Конечно, тую заяву, калі я зрабіў, яна папярэднічала сітуацыя у грамадстве, у Купалаўскім тэатры, калі шмат хто з купалаўцаў, у тым ліку, падпісалі ліст за вызваленне Бабарыкі. Калі я размаўляў ужо адышоўшым Олегам Краўченко, намеснікам міністра замежных спраў, а што будзе пасля гэтых выбараў, ён сказаў: уже не будзе паўтору гісторыі такой, як было раней з Лукашенко. То есть уже все разумелі, што будзе крытычна, больш крытычная сітуацыя. Пытанне, я думаю, у іншым павінна стаяць: ці сёння я шкадую? Я адкажу: не. Я мог тады, тэарэтычна магу і сёння, дазволіць сабе купіць маленькую кватэрку ці маленькую хатку дзесьці, як казаў заўсёды. Я жартаваў, калі працаваў у Парыжы, думаю, можа кінуць гэтую ўжо дзяржаўную працу, купіць себе маленькую хатку дзесьці ў Партугаліі. Я там працаваў амбасадарам, 2 разы на год туды прыязджаў на дзяржаўныя мерапрыемствы і спакойна жыць, пісаць мемуары, узгадваць працу міністра культуры. Я не магу, бо мне вельмі баліць. Праўда, мне баліць. Я вельмі перажываю. І можа, мне так выхаваў бацька мой. Так ён выхаваў, бо менавіта адкуль жа гэта ўсё ідзе. Бо ён мне расказваў столькі, як он любіў Беларусь. Мой брат, які бы сёння бы сядзеў у турме, калі б не зышоў жыцця трошкі раней. А мой двоюродны брат сядзіць у турме. Таму, да, это былі эмоцыі. Гэта было разуменне, што гэта будзе працяг.
што хутчэй за ўсё гэта будзе доўгі працяг. Ці маю права сёння адмовіцца? Не магу, не змагу. І важнае пытанне нашых здамся. гэтай серыі інтэрв'ю, прысвечанай 94 году. Які шлях прайшло, па-вашаму, беларускае грамадства за гэтыя 30 гадоў? Наколькі заканамерна было тое, што адбылося ў 94-м, нейкім дзіўным чынам пра гэта яшчэ не пагаварылі з вамі, і наколькі заканамерна тое, што адбываецца зараз з пункту гледжання і 20-го, і нашого 24-го года? Я не пагаджаўся з Владзімірам Макеем. Прабачце, што я ўзгадваю яго яшчэ раз, але не ў сэнсе крытыкі, але я не пагаджаўся. Ён неаднойчы на міжнародных сустрэчах публічна і непублічна казаў, што беларуская нацыя не сфарміравалася. І з улікам таго, што мы не сфарміраваліся, не трэба нам ставіць тых стандартаў, якія вы хочаце мець ад еўрапейскіх нацый. Да, такія я не пагаджаўся з гэтым тэзісам і заўсёды яму пярэчыў і казаў яму ў вочы. Я лічу, што наша нацыя сфарміравалася даўно. Пытанне было ў тым, што яна знаходзілася ў такіх гістарычных варунках, умовах націску, рэпрэсій, падаўлення. Бо, прабачце, калі мы паглядзім, што нават уяўляла сабой беларуская культура ў часы БССР, пры тым, што мы жылі ў савецкай, імперскай, расійска-савецкай сістэме рэпрэсій, але колькі постацяў нарадзіла беларуская нацыя на той момант. Калі маем такую глыбінную літаратуру, калі мы маем столькі замкаў, палацаў у нашай краіне, калі мы маем галоўнае, вось што я не пабачыў, калі я езджу шмат па свету, ездзіў, можа, зараз менш, і працаваў у розных краінах, нацыянальнае, народнае мастацтва. Вось я, як міністр, лічыў гэта база, гэта аснова, што трэба. Таму, дарэчы, ініцыяваў дзяржаўная праграма «Культура Беларусі». На 5 год яна была сфокусавана менавіта на падтрымку культуры ў раёнах, у вёсках, каб захаваць народныя традыцыі. Так вось, народная традыцыя пласт, вось пласт літаратуры, не, гістарычных помнікаў, вось пласт літаратуры. І можам нарошчыць, мы сфарміраваліся, просто нам галаву не давалі падняць. Нас пастаянна білі зверху, білі і хочуць зараз забіць зусім. Вось у чым праблема. Так што нацыя сфарміравалася. Прабачце, я з вялікай павагай да тых людзей, якія пачалі змагацца нашу незалежнасць канца 80-х і 90-х. Мы пачыналі з гэтага інтэрв'ю. Я магу казаць як юнак на той момент, як я лічыў, якія памылкі. Але гэта не мяняе мой пункт гледжання на ту частку беларускага парламента, якая ўнесла ў парламент бел-чырвона-белы сцяг. Я за гэта ім буду заўсёды ўдзячны, праз усё жыццё. Нават колькі б сёння яны бруду б не сказалі ў мой адрес, я ім за гэта буду ўдзячны. Што яны зрабілі? Я буду ўдзячны тым, хто змагаліся з гэтай сістэме, пакуль я быў у гэтай сістэме. З іншага боку, да, я магу ў сваё апраўданне сказаць, я быў у сістэме, але штосьці ж усё ж такі зрабіў. І штосьці засталося таксама, канкрэтнага. І помнік Караткевічу, які мы адкрылі ў Кіеве, калі таксама, напрыклад, прабачце, зноў згадваю, Макей быў супраць гэтага помніка, а я праціснуў гэты помнік Караткевіч. І такіх прыкладаў можна шмат. Штосьці ты спрабаваў зрабіць у той момант з павагай да гэтых людзей. Так што нацыя яна сфарміравалася. Яна выплеснулася вось у 20-м годзе. Ведь сімвалізм, што яна выйшла пад чырвона-белымі сцягамі. Пазаўчора мне адзін з літоўскіх парламентарыяў высокага ўзроўню сказаў: але у вас няма еўрапейскіх сцягоў. І гэта, да, гэта... А вось апошнія сацыялагічныя пытанні, што паказваюць? Абсалютна стабілен 1% у сацыялогіі беларускай. І гэта кажуць усе розныя 4 крыніцы. 2% беларусаў хочуць аб'яднання з Расіяй. 97-98 хоча жыць у незалежнай дзяржаве. І фактычна у нас раздрай. Частка хоча саюзу з Расіяй, частка хоча саюзу з Еўропай. Але большасць кажа, мы хочам жыць у сябе дома. Ці тая нацыя, той народ, які кажа, што мы хочам жыць у сваёй хаце, яна не сфарміравалася, яна разумее, што яна стаіць на сваёй зямлі. І гэта з'яўляецца В падставай. гэтым сэнсе вы, не гледзячы на любыя самыя змрочныя, скажем так, сённяшнія абставіны, в гістарычным сэнсе застаецеся пэўным аптымістам? Я заўсёды аптыміст. Я веру у перамогу, я веру, што ў гэты будзе вынік, хаця да яго будзе ісці цяжка, будзе ой цяжка. Я думаю, шмат каму цяжка, хто глядзіць сённяшняе гэта інтэрв'ю, асабліва тым, хто ў Беларусі. Гэта цяжка разумець, які выклікі яшчэ перад намі стаяць. Але у канцы канцоў я веру ў гэта. Ну, па-першае, нічога ў свеце не бывае вечным. Пачнем з гэтага. І той чалавек, які зараз з сабачкай белай ходзіць, ўсё не вечна, ўсё мяняецца ў гэтым жыцці. Выклікі велічэзныя.
але мы павінны быць цвёрдымі. Это наш абавязак, як бы пафасна гэта не гучала, да тых, хто пачаў змагацца за Беларусь даўным-даўно. І перад Каліноўскім, дарэчы, таксама вось Кастусь Каліноўскі, я памятаю, што у кабінеце размясціў велічэзны твор Кастуся Каліноўскага 2×3. Яго скручвалі, унеслі з нацыянальна-мастацкага музея. Я тады сказаў, адзіны амбасадар, які не зойдзе ў гэты кабінет, і мы ведаем назву гэтай краіны. Ён ніколі туды не зайшоў. Как чорт перед святым крыжом. Калі я скончыў сваю працу міністрам, наступны міністр фактычна нас другі дзень зняў гэты твор. Так ёсць. Што ж, дзякуй, спадар Алтушка, за гэтае душэўнае, эмацыйнае і вельмі зместовнае інтэрв'ю. Я думаю, ваше такое завершэнне аптымістычнае, гэта то, што трэба. Дзякуй вялікі. Шчасліва. Сёння наш госць Александр Миленкевич. Александр, добрый день. Добрый день. Александр Миленкевич нарадзіўся ў 47-м годзе ў Гародні, дацэнт, кандыдат фізіка-матэматычных навук. У 90-е працаваў намеснікам старшыні гарадзенскага гарвыканкаму, дзе займаўся пытаннямі адукацыі, культуры, медыцыны, міжнародных сувязяў, моладзі, аховы гістарычнай спадчыны. На гэтай пасадзе актыўна прасоўваў адраджэнне беларускай культуры і мовы і старадаўняй Гародні. Падчас прэзідэнцкіх выбараў 2001 году быў кіраўніком штаба кандыдата ў прэзідэнты Сямёна Домаша. У 2006 годзе быў абраны адзіным кандыдатам у прэзідэнты ад аб'яднаных дэмакратычных сілаў. Пасля выбараў стаў лідарам руху за свабоду. Зараз кіраўнік Вольнага беларускага універсітэту і пазаштатны дарадца Святланы Ціханаўскай у пытаннях еўрапейскага выбару Беларусі. Ведаеце, в гэтым нашым новым жанры я бы думаў, што у кожнага героя буду пытацца, што вы рабілі ў 94 годзе, калі былі першыя прэзідэнцкія выбары, як вы сябе адчувалі, як ставіліся, але вы, можа быць, адзін з тых рэдкіх герояў, каго я спытаюся пра трошкі ранейшыя часы, бо ўжо ў 90-м годзе мы былі намеснікам, як мы зараз кажам, мэра, старшыні гарвыканкама Гародні. Як вам удалося дасягнуць такой, ну, скажем так, даволі высокай пасады? Первое скажу, что не соромно на той час мэра называть мэром, не старшынёй гарвыканкама. Потому что не все ведаюць пра гэта сёння, што ў 90-м годзе былі ўжо сапраўдныя, дэмакратычныя, ну, свабодныя выбары. І там і закон аб мясцовым самакіраванні больш-менш, і Семёна Домаша, мэра Гродна, у якога я быў намеснікам, абралі ў выніку з другого тура, у выніку такіх свабодных выбараў, свабодна абраных дэпутатаў. А мяне як намесніка таксама абіралі. І гэта пераварочвае вот эту піраміду улады наадварот. Не памятаеце, колькі за вас было людзей, дэпутатаў? Практычна там 2 чалавекі устрымаліся. Не, там было нормально. Было так, што калі Домаша абралі, і он хоча, каб гэты чалавек быў намеснікам, то трэба дапамагчы. І за вас былі і дэмакраты, і номенклатура, як звычайна было в Саветах. Дэмакратаў было прыкладна палова, і прыкладна палова номенклатура, ветэраны і так далей. Таму абралі, і я почему кажу про эту піраміду? Таму што калі тебе абіраюць, ты глядзіш не туды, вот как дагадзіць таму чалавеку, што тебе прызначыў, а ты глядзіш на людзей і хочаш ім дагадзіць. А яшчэ калі разумееш, што ты прыйшоў не кар'еру рабіць, а ты прыйшоў служыць, вось, то это зусім іншае пачуццё. У вас такое было разуменне, так? Абсолютно. Служыць ідэі, служыць людзям. Мне гэта такое, ну, было вялікім задавальненнем. Давайте зараз глянем, што беларуская мясцовая гарадзенская прэса пісала пра вас в 90-м годзе. Зараз мы познаёмимся со славутым на весь Гродно віцэ-мэрам горада Александром Владимировичем Миленкевичем. Гэта чалавек вучоны, кандыдат фізіка-матэматычных навук, публіцыст, гісторык, лектар, толковы адміністратор, абаяльны чалавек, адным словам, асоба. Я думаю, што калі пачынаць з першай часткі вашага пытання, то трэба адзначыць, што сапраўды гэта не мясцовы патрыятызм, такі лакальны, сапраўды у гэтага горада ёсць дух. Ёсць дух, які так вот матэрыяльна, нягледзячы на тое, што я фізік, я не ведаю, як патлумачыць, але сапраўды ў гэтым горадзе вітае штосьці і, напэўна, вельмі доўга. Ну, вось такі сюжэт, і вот вы кандыдат фізіка-матэматычных навук, але звычайна людзі схільныя да нацыянальных ідэяў, да адраджэння культурнай спадчыны часцей бываюць гуманітарыі. І вы, як вас вот занесла в гэта? Часткова это было выпадкова,
Але я ў Гродні стаўся такім заўважным чалавекам, таму што з 85-го года, з самага пачатку перабудовы, мяне паклікалі на тэлебачанне, кажуць, ты не можаш гістарычную перадачу пра Гродна расказваць. Тады ні відэазапісаў не было нічога. А от бацькі, ён географ, была цудоўная калекцыя паштовак, гравюр, старых кніжак і так далей. Ну, я згадзіўся, і я вёў гэтую перадачу 9 гадоў. Она называлася «Па старых вулках горада Гродна». Я стаўся такім вядомым чалавекам. Людзі адкрывалі гісторыю, якую не ведалі, но яна ж была забароненая, сапраўдная беларуская гісторыя, патрыятычная. Вот я яе вел. І это зрабіла мяне такім публічным чалавекам. І дома ж, калі яго абралі, пазваніў мне мой незнаёмы і кажа, што вот у меня есть место наместника по социальных пытаниях. Может, згодитесь пайсці? Я кажу, да не хочу. Я люблю студентов, студенты меня любят. И он каже, нам треба. Ёсць адказ, кажа чалавек. Вы чалавек вядомы, там публічны, і вы чалавек грамадскі, і ў паходні вы вядомы. А у нас большая частка вот камуніста, а нам патрэбныя дэмакраты для баланса депутатаў. Уявляеце себе, пра што мэр думае? Вельмі слушна. Ну і я згадзіўся. Мяне многія штурхнули туды просто. Дэмакраты сказалі, місія, мусіш выконваць. Там і зарплата была меншая, хаця мова не пра зарплату. Ведаеце, хацелася пагаварыць пра вось гэтыя умовы пачатку 90-х, яшчэ да Лукашэнкі, пра беларусізацыю, бо пра яе шмат існуе міфаў свабодных бакоў. З аднаго боку, ну, Лукашенка сам і лукашысты кажуць, што вось ледзь не там рускія на чемаданах сядзелі. З іншага боку, некаторыя дараджэнцы, як мне падаецца, занадта аптымістычна ацэньваюць той пачатак 90-х, маўляў, усе гаварылі па-беларуску, там школьнікі там на 80% гэта аб'ектыўны факт, там в 94-м годзе першы клас ішлі на беларускай мове. Але вось як вы зараз ацэньваеце, наколькі паспяхова гэта шло, наколькі народ гэта падтрымліваў, наколькі гэта ўсё упіралася в нейкія савецкія старыя традыцыі? Я думаю, что самая великая проблема была тая, что у беларусаў былі комплексы беларускай мовы, гэта вясковасць, непаўнаварасць. Вот у горад прыехалі, нармальную мову вывучылі, нас тут прымушаюць зноў да вёскі. І па-другое, яшчэ была великая праблема, што большасць людзей, я кажу пра гародню, пра горад канкрэтны, не былі перакананы, што это трэба, калі голадна жывем, мала зарабляем там, і ну, это ўзровень дабрабыту нізкі. А нам тут кажут, что давайте сядайте... А вы с своей белорусской мовой лезете? А вы тут, да, с нашей мовой. Неправда абсолютно, что это БНФ там примусил, Пазняк кричал з Менску, там полохал. Ёсць улада, якая разумее значение мовы, як фундамента демократии, незалежности, будзе вот такая вот перебудова мовная. Калі нема этого разумения, яны будут оттягивать выканание закона, які говорил, что мусіць это быть. И мы в Гродні мели великий поспех. Я хочу про это сказать, вельмі важно. Мы 76% школаў, першыя і другія класы за 2 гады перевели на беларускую мову, але нават не гэта самае паспяховае. Самае дзіўнае, што у нас ва універсітэце, у якім я працягваў выкладаць сваю фізіку, у нас на беларускую мову добровольно, без приказа міністэрства, перайшлі на беларускую мову, до 3-го курса выкладалі докладные науки, а не только гуманитарные. И физику, и химию, и математику, и так далее. Выкладчики. Выкладчики. Они сами пошли на это. Ректор показал приклад, почал один з першых читать оптику и спектроскопию, Сергей Москевич. Чему так здарилось? Раптом вот по-русски, этого так вышло. Атмосфера. Атмосфера, потому что Шушкевич по телевизору по-белоруску, телебачение по-белоруску, столькі кніжак цікавых по-беларуску пра гісторыю і так далей. Суседзі, там, літоўцы, палякі, все па сваіх мовах, а чаму мы не? І я адно яшчэ скажу, што калі ў школах мы пераконвалі бацькоў, нам было вельмі важна, щоб яны згадзіліся даць дзетак у беларускія класы, то я хадзіў на кожны сход з бацькамі. 35 школ, і на кожны сход з бацькамі, там па много ўжо класаў яшчэ. І я пераконваў, ведаеце як, я прыходзіў і казаў не па-беларуску, каб не рабіць бар'ер штучны на пачатку. Я пачынаў па-руску, як яны прызвычаіліся. Потым трасянкі трохі, пытанне па-беларуску, я па-беларуску. І я ім казаў, глядзіце, будзе незалежная дзяржава, но будзе жалезна пазіцыі, мова вельмі важная, она адыграе великую ролю для станаўлення дзяржавы. Аддайце дзяцей, па-руску яны будуць, тэлебачанне, вуліца, аддайце, гэта перспектыва для дзяцей. А тут яшчэ універсітэт пачынае вучыць па-беларуску. А бацькі, апошняе скажу, бацькі ж былі з вёсак у аснове на той час. Яны вучыліся ў той час у школах беларускіх, якія у сельскай мясцовасці былі. І гэта вырашала лёс.
у нас не было пратэстаў, у нас нармальна, і настаўнікі вельмі хутка перебудаваліся. Это праца. Скажите, а ці былі, вот менавіта спецыфіка вашай гарадзенскай вобласці, пэўныя, ну, я памятаю, што былі, а мне цікавы ваш погляд, пэўныя, можа быць, супярэчнасці паміж беларускім рухам, беларусізацыяй і польскім рухам? Бо часам штосьці было абсалютна агульнае, стратэгічна, але часам узнікалі пытанні, калі беларусы падымалі пытанне пра колькасць палякаў, што на самой справе это былыя беларусы проста апалячаныя, а палякі абураліся, што іх там называюць беларусамі і хацелі адкрываць польскія школы. Як гэта все вырашалася в 90-е? Дарэчы, таксама буду разбураць гэты міф, які і сёння гуляе, што вот прыйдзе Польша, забярэ заходнюю Беларусь, колькі гэта можна. Паслухайце, ёсць розныя палякі. Першыя кіраўнікі Саюза палякаў гавораць па-беларуску лепш за многіх літаратараў беларускіх. Яны цудоўна гавораць. І эта ўзаемная падтрымка адыграла велізарную ролю. Вот это такая была атмасфера. І апошняя, мне выклікалі ў Верховны Савет, якім была дэмакратычная фракцыя, і вельмі цудоўныя людзі, не буду казаць іх прозвішча, яны шчыра пачалі мне казаць у Верховным Савеце, што ведаеце, Александр, вы там такую справу по беларусізацыі робіце, але не спешаеце з палякам дапамагаць. Мы школу тады хацелі польскую. У нас былі габрэйскія нядзельныя школы, літоўскія. А польскую не трэба, бо за палякамі стаіць моцная дзяржава. І яны, як вам паланізуюць гародню, мы ніколі яе не адродзім. А я кажу, не, вы не ведаеце гарадзенскай традыцыі. Мы ганарымся, што ў нас шматкультурная, шматканфесійная, шматнацыянальная гародня, і гэтым наша моц. І мы цэнім адзін другого. І таму я ганаруся тым, што мы тады так смаглі пабудаваць. Ведаеце, такі ёсць, не вельмі, можа быць, прыемны, але, мне здаецца, даволі неабходны аргумент, калі вы і любыя іншыя людзі кажаце пра поспехі беларусізацыі пачатку 90-х, пра то, што это знаходзіла водгук народзе, людзі на гэта ішлі, але рэферэндум 95-го, калі все мы прызнаны, што все-таки не было, відаць, вялікіх, значных тады яшчэ фальсіфікацый, дзе народ прагаласаваў за дзве дзяржаўныя мовы, беларускую і расійскую. Чым вы гэта патлумачыце? Я скажу так, народ не тое, што падтрымаў вяртанне беларускай мовы хутка. Яны пагадзіліся, што гэты працэс нібы патрэбен, бо была яшчэ праца і медыа, у газет гарадзенскіх незалежных і было некалькі. І таму яны пагадзіліся, бо паверылі ў тое, што Беларусь будзе незалежнай. Паверылі, што мова беларуская будзе асноўнай у гэтай краіне. І чаму так з рэферэндумам здарылася, я гэтаму не здзіўляюся. Ён, сапраўды, не фальсіфікаваўся ў асноўным. Людзі лічылі, што хай будуць две. Вот такая вот. Што тую знішчаць, і тая хорошая, і гэта хорошая. Вот будзем так жыць, як раней жылі. І таму яны лічылі, што хай все ж таки руская застаецца, а то яе прыціснуць і пачнуцца тут такія сутыкненні, барацьба. І гэта хутчэй спрацавала, што беларус не вельмі любіць новага. Памятаеце, навізны не чыніць. Старыны не рушыць. Тое самае. І гэта проста беларускім характары такое ёсць. Яшчэ не было такое глубіннага разумення, чаму мова павінна ў час, калі такія эканамічныя праблемы, адыгрываць такую вялікую ролю. Не справіліся мы з падрыхтоўкай грамадства. А можа, это было немагчыма так хутка. Фактычна ніхто нават тыя людзі, якія, магчыма, галасавалі за дзве мовы, не маглі себе уявіць, што гэта стане падставай для Лукашэнкі, здрадзіць, прадаць беларускую мову ў абмен з Расіяй на танныя энерганосьбіты і прыціскаць яе далей, выкарыстоўваючы вынікі рэферэндуму. Але я са свайго досведу скажу, ад гарадзянскага мой хорошы досвед, што дзетачкі, якія хадзілі ў беларускія школы або хадзілі ў польскую школу, гэтыя дзеці потым не хацелі ў Савецкі Саюз. Яны не хацелі ў казарму. Дзеці хацелі свабоды. Это дзіўная рэч, што мова можа адыгрываць такую ролю. Некаторыя кажуць, фантастыка, не фантастыка. Праз мову ідзе эта сапраўдная ідэнтычнасць. Іншай проста не бывае. Бо в нашай сітуацыі мова не проста мова зносін, а нешта большае. Значна большае. І это аснова ідэнтычнасці. А як без ідэнтычнасці ты будзеш адстойваць незалежнасць твоей дзяржавы, што сёння так важна? І вернемся тады, ці падыдзем да саміх выбараў 94-го года. Нагадаю, што вы іх сустракалі все яшчэ ў рангу намесніка мэра на той момант гарадзенскага. І вось яны выбары. Як цікава проста нашым людзям будзе даведацца,
на той момент што было дазволена, ну скажем так, чыноўніку высокага ранга, ці вы выказвалі сваю пазіцыю па кандыдатах, ці гэта было, ну скажем, некамфортна, не положено для чыноўніка? Я расскажу, но не публичные выступы. Я публично, по-моему, не выказывался, что я за это, да того кандидата. И так все ведали, за кого я, что я за демократов, а не за старую гвардию. И до Лукашенко я ставился негативно. Чему? Я бачил, что это популизм. Вот, ну, было уже такое почуття разумения. А я не про это. Видите, те выборы могли скончиться трохи инакше. Это может здивлять, але я скажу, что коли приезжали кандидаты у президенты и выступали у Гародні, можно было сочить за колькостью людей, які приходили на сходы. Вот может показаться, что популист Лукашенко, вельми популярный на той момент, збирал больше, чем іншие. Не, на первом месте был Шушкевич. Полные залы, до битка, великие залы. Лукашенко выступал каля палаца культуры Тексельщикова на улице, и там не было больше людей, там было меньше. И іншие збирали меньше людей. И Пазняк збирал меньше, чем Шушкевич на Гарадзеншчыне? Вот это питание такое. Ведаеце, что калі Пазняк приехал и выступал, я увесь час с БНФом не был сябрам, але ну, мы по поглядах идентичные люди. И БНФ робил этот сход. И на этом сходе пасля его мы с уплывовыми гарадзенцами подошли до Пазняка и сказали, что варто зняться на карысць Шушкевича, бо мы адчуваем, что нават на Гарадзеншчыне вы цудоўны человек, вы змагар за адраджэнне и так далее, вам не удастся выиграть, а Шушкевич мае большие шансы. И я и сегодня упэўнены, что ён меў большие шансы. Я не ведаю, як было на ўсходзе, але Пазняк на ўсходзе, напэўна, бы меў меньше. И ведаеце, грамадства не было падрыхтаванае хотя б у психологичном стане, таким не было яшчэ, каб згадзіцца на радикального человека. Вот это Шушкевича словы такие, якія многим не спадабаліся. Згода, давайте домовимся и так далее. Это было ў беларускім характары. Але факты кажуць пра тое, што якраз найбольш Пазняк набраў в Гарадзенскай обласці, у тых, ну, скажем, віленскіх, каля Вільні раёнах, там, вот, умоўно, скажем, Смаргоншчына и так далее, Ашмяншчына, там ён з усіх раёнаў Беларусі менавіта там набраў найбольш. Так, але выиграть он не мог. Ну, просто радикализм, я не кажу, что Пазняк радикальный, але так люди успрымалі его. Радикализм, ну, ніколі ў беларусаў не будзе папулярным. Яны хацелі такого Шушкевича, мягкага, інтэлігентнага, які знойдзе там паразуменне і са старой уладай, і з новай уладай, будзе рабіць такія не вельмі жорсткія, балючыя рэформы паступова. Все ж таки там, вот ён профессор, там, сын письменников, и все это сприяло тому, что эта лагодность белорусов, яна адлюстроўвалася на Шушкевичу. И про это зараз как-то не кажуць, а я просто ведал. И еще одна рэч. Вот у гарвыканкаме номенклатура, а яна ўплывае на выборы нават без фальсификаций, особливо у регионах, там она заўсёды ўплывае. И у нас у гарвыканкаме меньшасць хотела, каб Кебіч застаўся. И ведаеце чаму? Потому что Кебіч, ну, нібы за это захаванне системы, але у ўладзе много было и разумных людей, немало, и яны разумелі, что без пераменаў, без рэформаў нельга. Кебіч никаких реформаў не зробіць, он их страшно боялся, он хотел уже рубль российский уводить. И тому на Кебіча не ставила улада. И она так была адносна нейтральной, но фальсификации мы не робили, бо я был у этих выборах, в организациях этих выборов. Еще раз скажу, что это выборы были справедливые. Большинство людей проголосовало за перемены Лукашенки. Он написал, что будет как у Советском Союзе, але зробим певные реформы и будет богатей. Ну, вось цікава ваше стаўленне да Лукашэнкі в той год выбараў, бо ведаю, што ну, как бы людзі по-рознаму зараз выказваюцца, але стаўленне было адны дастаткова, ну, скажем, мягка іранічна, ці нават так несур'ёзна да яго ставіліся, нават в момант яго перамогі іншых уже тады лічылі і заяўлялі, што гэта самая страшная пагроза для беларускай дэмакратыі і незалежнасці. Вот ближэй да якога і пазіцыі вы тады на яго глядзелі? Я просто разумеў, што папулізм ён дзейнічае каротка, хаця вот 30 гадоў. Но сёння уже ён уже ператварыўся дыктатуру, уже не просто папулізм, это конечно. Правда, але папулізм сёння лукашэнкаўскі уже ні на каго не дзейнічае, мы ж это разумеем. Это ў той час працавала і не толькі жанчынкі, але і мужчыны плакалі на сходах з Лукашэнкам. Вот Мессия пришел и так пригожа говорить, и так пераканана, верить, и мы ему верим.
Это все было. Но такі быў час, дасведчання не было, культуры палітычнай не было. І тут раптам розныя погляды, розныя людзі. Таму ён выйграў выбары, я в этом упэўнены абсалютна. Ён сапраўды іх выйграў, няма сумневаў, это раз. По-другое, я не лічу, што ён быў стаўленнікам Масквы. Масква ставіла і на Лукашэнку, і на Кебіча, она так часто працуе. У розныя кошыкі, розныя яйкі і так далее. Хто б не выйграў, Масква б была задаволена, таму што запрашала і Лукашэнку. Кебіч ужо хацеў інтэгравацца эканамічна цалкам, зліцца. Таму Масква працуе на кожных выбарах у Беларусі і будзе працаваць, і будзе адстойваць свае інтарэсы. Але так, што вот это привезлі і паставілі, не. Тут просто супадзенне таго, час, які трывожны, час бедны, прыходзіць чалавек, які шчыра-прышчыра абяцае. Ну і... Але вы верыце, што калі была бы еднасць, ну, можа быць, альбо пад іменем Шушкевіча, альбо, можа быць, Карпенкі, ну, некам варыянце, што магло все скласціся па-іншаму? Магло бы, але ведаеце, для мяне дэмакратыя гэта не дэмакратычны кіраўнік, які прыйшоў і робіць нам дэмакратыю. А мы ўсе вось ляскаем і кажам, што ура. Не, дэмакратыя это тое, што творыцца ў галовах людзей. Ну, шчыра скажу, Беларусь была самая дэнацыяналізаваная рэспубліка ў Савецкім Саюзе. Так наш лёс склаўся. Ні адна нацыя не аддае сваю мову, культуру, гісторыю, ну, нас прысавалі, бо з нас легчэй ўсё, нібыта можна было рускіх парабіць. Такая была гісторыя наша. І у такія пераломныя перыяды заўсёды выйграюць тыя народы, якія адчуваюць сябе сям'ёй, маюць самасвядомасць гістарычную, культурніцкую і адчуваюць, што яны адзін народ. У беларусаў такога не было. Мы былі занадта савецкія людзі і выбралі савецкага чалавека. Ён был вельмі савецкі, ён і зараз савецкі. Ну, зараз ведаем, што яшчэ і сталініст шчыры такі вось. Таму, ну, так это было, але я думаю, што не дазрэла Беларусь пасля савецкая пры ўсіх тэхналагічных поспехах, прамысловасці, сельскай гаспадаркі. Але не гэта галоўнае. Не дазрэла да таго, каб выбраць чалавека, які за абсалютную незалежнасць, ну, сапраўдную незалежнасць, як было ў балтыйскіх краінах і ў Польшчы. Но ўсё ж такі яны не гублялі сваёй ідэнтычнасці. Мы згубілі, і гэта нас пагубіла, што мы абралі чалавека без свядомасці, чалавека проста абяцанкі-цацанкі, а камусьці радасць. І вось да 96-го выбары адбыліся в 94-м, два туры, чэрвень-ліпень. Вы яшчэ 2 гады да 96-го працуеце на гэтай жа пасадзе намеснікам мэра Гародні. Як змянілася ваша праца з прыходам Лукашэнкі? Як вы в новых умовах працавалі? Ці даводзілася ўжо пачынаць ісці на нейкія кампрамісы? Ці вот до 96-го года гэтага вы не адчувалі? Па-першае, не было так адразу дыктатуры. Конечно, она усталёўвалася, мы знаем гэты этап, это лёгка знайсці, калі і як. Мяне ніхто не здымаў з працы, хаця я яўны такі дэманстратыўны дэмакрат. Ніхто не здымаў, я па-ранейшаму рабіў тое, што рабіў, і адраджэнне горада, і культурніцкае, і гістарычнае, і моўнае, все это. І гэта пачала знікаць менавіта бліжэй да 96-го года, як выкананне вот этих рэферэндумаў па сімволіцы, па мове и так далее. И я зашел з выканкама добровольно, без скандалов, просто написал заяву и зашел, потому что я разумел, что тое, что мне дорого, тое, что мы досягнули, будзе ламацца, и я не хочу при гэтым быть и не иметь магчымасці сопротивляться. Но вось референдум 95-го, ён был и про мову, и про символику, але я чуў, что вы, ну, скажем, не згарнули в адрозненне ад рашэння вышэйшых уладаў, выклікана рэферэндумам, ні беларусізацыю, ні нават в пэўным сэнсе і беларускія нацыянальныя сімвалы яшчэ працягвалі ў Гародні в многіх месцах заставацца. Беларуская мова яшчэ доўга жыла ў навучальных установах Гродна, і ў школах, і ў садках, і ў універсітэце, но яна паступова пачала знікаць. Прыходзілі пасланцы з аблвыканкама, як правіла, яны хутка пераарыентаваліся на новую ўладу. Яны казалі, ну, знаеце, вот глядзіце, ва універсітэтах, ну, у Гродні трохі ёсць беларуская мова, ва ўсіх іншых мала гэтага. Ваше дзіцё скончыць школу, у Мінск не зможа паехаць вучыцца, бо яна па-беларуску, а там па-руску. І пачыналася такое. Бо яны ўгаворвалі бацькоў змяніць беларускую на рускую мову.
так Это не то, что там само адбывалася, начальство гэта прымушала? Нет, это были демократичные сходы бацькоў, як я проводил за белорусскую мову, то зараз приходили уже с аблвыканкама и казали, что, ведаете, подумайте про будущее не детей. Я так само казал про будущее не детей. То есть это разные подходы. И они, конечно, разбурали все это. А у бацькоў не было такой вот упевненості, тим більше вони бачили, куди йде нова влада, що для її це не буде вітер. Не було таких коренів і почуття необхідності змагання. Ну, тому поступово це зникало, але, наприклад, у школах я сам особисто дав команду у гродненських школах, щоб покинути біло-червоно-білий стяг, а вимушені були повісити вже нові державні, але я казав, ви напишіть гэты державний, а гэты національний. И национальный что не был заборонен, никто ж не кричал, что он фашистовский, он не фашистовский. И тому вот так оно суіснавало. Ну, а потом все больше, гэта прессовая машина, все больше дзейнічала, и гэта зникало и зникало. И вы фактично уже сказали, что в 96-м, пасля того уже другого референдума, які де-факто змяніў Конституцию, де-факто был державным переворотом, калі была вся ўлада уже перададзена президенту, знішчаны парламент. Вы сышлі ў нікуды, ці як вы сышлі? Я выкладаў в універсітэце, калі был в выканкаме, стал больше гадзінаў мець, але мне уже цягнуло до грамадскай дзейнасці. І я стварыў з калегамі, вельмі вядомымі грамадскімі дзеячамі ў Гародні такі цэнтр падтрымкі грамадскіх ініцыятываў, областное об'єднання ратуша, я стал і кіраўніком. І гэта был цэнтр, які падтрымліваў усё, што дэмакратычнае, усё, што грамадскае. І мы тады, уже пры Лукашэнку, аб'ездзілі кожнай па сваёй обласці, а у меня былі калегі ў іншых гарадах. І мы вот такой сістэмай працавалі, наведавалі гарадочкі, наведавалі нават вёскі, шукалі ненармальных людзей, якім неабыякавы, якія разумеюць значэнне нацыянальнага, культурніцкага, сучаснага. І мы стварылі такую сістэму падтрымкі грамадзянскай супольнасці ў 72 гарадах. Это абласныя 6 гарадоў і яшчэ ў раённых цэнтрах. Это былі цэнтры з інтэрнэтам, які тады рэдкасцю быў. Вось у нас сателітарныя антэны стаялі ў гэтай асацыі, якія былі куплены і аплочаны Арганізацыяй Аб'яднаных Нацый. И мы развивали вот такую громадянскую супольность и плели вот гэтые сети супрацы. Экологи с экологами, историки с историками, потом национальные объединения. И эта сеть вельми долго працавала. Она спрацавала на выборах и Домаша, и на моих выборах. Калі уже про выборы, то сапраўды адно з галоўных пытанняў, якія мне хочется з вами закрануць, ці было ўжо от пасля 96-го года хоць раз нейкі рэальны шанец перамагчы Лукашенко. Вы прымалі ўдзел у двух выбарах. Спачатку, можа быць, у 2001 годзе, калі вы былі кіраўніком кампаніі кандыдата Семёна Домаша, потым уже в 6-м, про это пазней, вы сталі сам адзіным кандыдатам ад дэмакратычных сілаў. Вот апісваючы ўсё гэта нашу гісторыю до 20-го году, ясно, што з аднаго боку дыктатура, якая апіраецца на сілавікоў, але па-вашаму, ці быў калі-небудзь рэальны шанец? Я уже сказал, что был шанец и в тех первых выборах 94-го года, а зараз скажу, что, на мой погляд, самые великие шансы реальные быть президентом замест Лукашенко имел Семен Домаш. Патлумачу чаму. Семен Домаш – это номенклатурщик, але не ідэалагічны, а тэхнарь. І ён быў мэрам у Лідзе, ён быў мэрам у Гродна, потым ён стал абраным старшынём аблвыканкама. Вось чалавек, які спрыял адраджэнню і эканоміцы. У нас у Гродні бізнесоўцы больш за 40% давалі ўжо ў бюджэт, калі ён надыходзіў у аблвыканкам. Это былі такія мясцовыя рэформы. Чаму ён такі важны? Вы глядзіце, у большасці краінаў постсавецкіх першыя прэзідэнты это былі былыя камуністы. І гэта не проста так, вот мы вам дадзім магчымасць, пакіруеце яшчэ, просто гэта дазваляла аб'яднаць новую плынь дэмакратычную з той номенклатурай нармальнай, якая хацела рэформаў. І тады атрымлівалася, што не канкурэнцыя, а ўсе разам за нашу агульную краіну, за наш дом. І таму у прыбалтаў першыя прэзідэнты былі вот такія пракамуністычныя. У Польшчы быў Валенса, але першым пасля яго прэзідэнтам быў Кваснеўскі, і таксама з левых, з камуністаў, можна сказаць, і быў прэзідэнтам, які прывёл у Еўропу і ў НАТО.
Таму вот так было. І мы таксама лічылі, што важна мець кандыдатаў, якія маюць дачыненне да номенклатуры. Номенклатура, уже паўтараюся, мае вялікае значэнне для выбараў, асабліва ў такой краіне, як Беларусь на таго часу. І Домаш меў такія шансы. І тут трэба нагадаць нашым гледачам, якія не абавязаны ўсё гэта памятаць, што ў 2001 годзе было зарэгістравана некалькі, ну, скажем, дэмакратычных альбо апазіцыйных кандыдатаў, і яны паміж сабой вымушаны былі дамаўляцца і выбраць адзінага кандыдата, якім выбралі Владзіміра Ганчарыка. А ваш кандыдат Семён Домаш быў, ну, скажем, адціснуты з гэтай ролі. Я так разумею, вы лічыце это памылкай? Я лічу, што ён не памылкай. меў больш шансаў, чым Ганчарык? Я лічу гэта не памылкай. Я лічу, што это было несправедліва абсалютна. Таму што дамовіліся, будзе 5 крытэраў, не буду распавядаць якія, і па 4 крытэрах Домаш быў яўна лепшы. Калі яны селі, кандыдаты, якія збіралі подпісы, паміж сабой дамовіліся, а хто ж будзе сярод нас першы. Домаш быў лепшы адназначна, і зноў жа. Номенклатура яго вельмі падтрымлівала па ўсёй Беларусі, бо ведалі, што ён знае правілы, па якіх дзейнічае вот эта номенклатура. Але Ганчарык был стычня прафсаюзаў. Абсалютна, але ў Ганчарыка не было падтрымкі дэмакратычных сілаў, а ў Домаша было і грамадзянская супольнасць, і палітычнай партыі па ўсёй краіне. Ён сюды ездзіў, яго шчыра падтрымала вельмі шырокае кола дэмакратаў. Быў такі саюз здаровай номенклатуры, якая падтрымлівала Домаша, і тут. Но Домаша, на жаль, не абралі тады, несправядліва абсалютна, таму што ён быў мацнейшым кандыдатам. А ці вы пацвердзіце, скажем, такую версію, што фактычна Ганчарыка абралі таму, што за яго выступалі, ну, скажем, заходнія дыпламаты альбо дарадцы, якія паводле сваіх палітычных тэхнолагаў вырашылі, што менавіта Ганчарык, старшыня афіцыйных прафсаюзаў, мае больш шансаў? Ёсць такая думка, яна мае пад сабой падставу. Справа ў тым, што для многіх заходнікаў, якія хацелі дэмакратыі ў Беларусі, Ганчарык быў тым добры, што за ім стаіць нібыта 4 мільёна сябраў прафсаюзаў. Но яны, відаць, думалі, што у нас амерыканскія прафсаюзы, у нас прафсаюзы падчыняюцца мясцовай уладзе, а не так. І Ганчарык добры чалавек, і добра працаваў у кампаніі, но проста ён быў слабейшы ў сэнсе здабыцця галасоў. Домаш, калі б застаўся, я не ведаю, ці ён бы выйграў выбары, але тое, што пасля гэтых выбараў 2001 года ён бы стаў такім сур'ёзным лідарам, прызнаным шырокім колам дэмакратаў у Беларусі, дэмакратычнай супольнасці, гэта было б адназначна. Окей, сістэма фальсіфікацыяў была ўжо налажана з рэферэндума 96 году, калі ўжо прыйшла Лідія Ярмошына, і все гэта было ўжо на мазі у Лукашэнкі. У 2001, напрыклад, Домашу пішуць тыя ж самыя невялікія працэнты, якія напісалі Ганчарыку. Што бы змянілася, што бы ён зрабіў? Дэмакраты тады выйшлі бы на вуліцы? Не, тады я думаю, што так лёгка бы не адбыўся бы выхад. Магчыма, быў бы выхад такі, як быў у 2006. Ну, это таксама немалы пратэст вулічны, даволі шырокі, як на той час пры пагрозах, што это будзе тэрарызм і расстрэл магчыма. Вось, Домаш бы не абавязкова, калі бы не выйграў, не абавязкова бы ён быў бы ідэальным лідарам, але тое, што ён быў бы адзіным лідарам, это 100%. Я проста знаю Домаша. Ён чалавек немнагаслоўны, ён чалавек, які гаворыць павольна і простымі словамі, але яму верылі. Вот глядзелі ў вочы і казалі, кажа праўду. Вот такая моц у яго была. Ён сапраўды лідар быў вельмі сур'ёзны. Ну а далей па-рознаму складаліся лёсы. Дарэчы, калі мы кажам пра Домаша, то трагедыя з ім здарылася ўжо ў час выбараў. Калі ён выступаў на тэлебачанні, то кіраўнік тэлебачання, не афіцыантка, а кіраўнік тэлебачання прынёс яму такую сінюю шклянку нёманскага шкла на стол з вадою. Ён выпіў, а вечарам быў суперабшырны інфаркт. Мы не сталі яго лічыць у Беларусі. Мы павезлі яго ў Кракаў. У Кракаве яму зрабілі доўгую аперацыю на сэрца. І хірург сказаў, што, ведаеце, гэта не натуральны інфаркт. Таму што ў яго ціск супер 120/80, ён спартовага складу, ён сапраўды спортам займаўся. І я ўжо пазней для сябе зрабіў такую выснову, што хутчэй за ўсё это было тое, што мы зараз добра знаем, навічок. Таму што Домаш вырастаў тады на сапраўднага лідара дэмакратычнай супольнасці, якога падтрымлівалі і ў номенклатуры. Это не маглі не ведаць службы маскоўскія і беларускія, і маглі такое зрабіць. Таму што сёння ўжо гэта нікога не здзіўляе. Што тычыцца вот гэтых спробаў забіваць апанентаў,
Мы ведаем, што такіх прыкладаў многа, і для мяне, калі я сам себе задаю пытанне, чаму не стала Макея, то я не канспіралогію не буду ударацца, што вось тут хтосьці там якія-то усевышнія сусветныя сілы, але просто скажу, што Макей таксама быў вялікай пагрозай для інтэграцыі з Масквой. Ён был чалавекам, можа, не до конца праеўрапейскім. Ён был чалавекам, который спал цвёрда за незалежнасць. Про беларускім, як мінімум. Про беларускім адназначна. Это было шчыра, это не была гульня з дэмакратамі. І кроме таго, ну, глядзіце, у той час Александр Лукашенко ездзіў у Москву выконваць абавязкі міністра замежных справаў, а сам Макей працаваў на заходнім напрамку. І пры ўсіх недахопах Макея, пры ўсім тым, што ён не стаў на бок рэвалюцыі, можна яму закідваць гэта. Але ўсё ж такі ён успрымаўся на захадзе як чалавек, які ведае, на якой мове размаўляе цывілізаваны свет, і з ім гаварылі, з ім сустракаліся, і ён мог быць вот гэтым чалавекам, які працягваў бы вектар так важны для Беларусі. Зараз пасля Макея гэтага вектара больш няма і ўжо не з'явіцца пры гэтай уладзе. Ну, в 2006 вы стали адзіным кандыдатам ад дэмакратычных сілаў, і зараз паглядзім ваш выступ падчас як кандидат в президенты на белорусском телебачении. Я считал и считаю, что Александр Лукашенко не имеет права принимать в этих выборах участие. Это нарушение Конституции. Я второй раз обращаюсь к вам, Александр Григорьевич. Предлагаю встретиться в честных теледебатах, в прямом эфире. Почему вы боитесь открытого разговора на глазах у всего народа? Если вы не примете мое предложение о теледебатах в прямом эфире накануне голосования, значит, вы трус. Ну, вось такі даволі рэзкі выступ. Я скажу нашим гледачам, што весь гэты выступ был часткова на беларускай, часткова на расійскай мове. І як, па-вашаму, вот вынікі вашай кампаніі, вынікі гэтага выступу, калі, дарэчы, вас рэгістравалі в якасці кандыдата ў прэзідэнты, вы все кандыдаты былі в адным пакоі, Лукашенко вам паціснуў руку? Не паціснуў ні мне, ні Казуліну, другому дэмакратычнаму кандыдату. Вельмі цяжка переживаў, штосьці паперачкі перакладаў, но таму што і я, і асабліва Казулін гаварылі непрыемныя для яго рэчы, непрызвычайныя. Вось, так што такая была сустрэча, і больш у мне не было з ім магчымасці ўбачыцца блізка. В 2006 годзе вы былі адзіным кандыдатам, і я памятаю, на той момант вы публічна і, можа, не публічна скардзіліся, што паколькі вас абралі все дэмакратычныя, все апозіцыйныя сілы, скажем так, дзе былі і дэмакраты, і нацыяналісты, умоўна скажем, і лібералы, і камуністы, то вот ваша программа, она была таким винегретом. И вы сказали, я хочу говорить про европейский выбор, а коммунисты, калякинцы, мне кажут, что нельзя этого робить. Я хочу сказать про глубокие реформы, а социал-демократы мне кажут, что нельзя. Як эта дилемма вырашалась? Ці не стала вынику вот гэты винегрет, может быть, и причиной некой невыразности вашей программы на той момент? Я думаю, что 2006 год это был такой уникальный выпадок, когда демократы объединялись, потому что увогуле во всем свете демократы кепска объединяются. Это диктаторы умеют классно робить. Ось, там демократы все объединялись, у нас фактично объединялись все, окромя одной социал-демократичной партии и громадских организаций по всей краине. Множество удзельнічали в этом объединении, в этой коалиции, и партии остальные все. Тому об'єднання було вельми широке. А ще легітимність мені додавала те, що я був обраний на конгресі, де були делегати, обрані на місцях, у районах, у городах і так далі. Їх демократично вибирали тайним голосуванням, ну, тому це додавало легітимність. Я думаю, что у меня были меньшие шансы, хотя мы все равно верили, что мы так само можем перемогти, не варто исти коліня, потому что у Лукашенки почался великий подъем экономики. Это был пик экономики Лукашенки. Все нулевые годы был просто дикий рост. А он был по простой причине. Москва для того, как подтримать своего сябру, просто давала великие гроши. Танные нафта и газ, мы знаем, там кредиты и так далее. И это дало такой рывок у экономицы, что приходят демократы, рассказывая, что мы европейский народ, мы будем идти в Европу, там живут добро и пристойно, там есть суд справедливый, там закон дейничает. А тут
ужо ёсць зарплата, а заўтра будзе яшчэ лепшая зарплата. І гэта моцна спрацавала пасля цяжкіх гадоў, якія былі пасля перабудовы, пасля распада Савецкага То Саюза. бок вы, ясна, што выбары былі сфальсіфікаваны, як заўсёды, але можна прызнаць, што вот в той 2006 год нават пры вольных выбарах Лукашенко, напэўна, меў бы перавагу над дэмакратычным кандыдатам. Па ацэнках экзіт-пулаў, якія яшчэ магчыма было рабіць, і нашых, і замежных, па ацэнках сацыёлагаў, у мяне быў рэйтынг 22-25%, вось плюс Казулін там 6-7%, то значит, мы, так, дэмакраты мелі 30% прыкладна. Я думаю, так, мы не маглі тады выйграць з прычыны вядомай, пра якую сказаў, але ведаеце, што не толькі выйгрышы палітычныя лічацца. Это был выигрыш таки моральный, потому что вышло на площадь больше за 30 тысяч человек у Минску, а мы закликали, что выборов нема. Я до вас приезжаю сустракаться с вами только тому, что треба выйти и сказать, что мы есть, и мы хотим іншей Беларуси. И вот на улицу вышло столько людей, по дорогах в Минск затрымливали машины, где ехали демократы, и минчан арестовывали, але вышли, а по телебачению силовики все полохали. Будем разглядаць вас як тэрарыстаў, а у нас за гэта расстрэл, а люди вышли. И мы лічылі, што гэта такая моральная перамога, и она часто бывае не менш значная, чым палітычная. Па-першае, мы аб'ядналіся, мы показали, что можно объединяться усім дзеле краіны, а по-другое, все ж таки мы выступали под национальными стягами, за незалежность, мы под европейскими стягами. И мы объединяли просто прабеларускія, праеўрапейскія силы. І, может быть, па-трэцяе, што менавіта вось гэты ваш праеўрапейскі менавіта рыторыка, яна, як сведчаць некаторыя аналітыкі, прымусіла ўлады пасля 6-го году і палітыку змяніць трошкі ў бок Еўропы. Вы назіраеце такую тэндэнцыю на той момант? Я не ведаю, я не меў контактаў там з адміністрацыяй прэзідэнта, ці я на іх паўплываў, ці мы на іх паўплывалі, не ведаю. Але тое, што яны заўсёды спрабавалі гуляць і з тымі, палохаць Маскву, што яны пойдуць на захад, а захаду казалі, што нас заўтра паглынуць і не будзе незалежнай Беларусі. Гэта гульня доўжылася даволі доўга. Ведаеце, там еще ва ўладзе конечно, былі розныя людзі. Это зараз такая санітарная чыстка адбылася, а тады былі розныя людзі. І калі мы кажам, што першыя кіраўнікі дзяржаваў незалежных, балты і палякі, там былі камуністы былыя, то нам таксама адно з мэтаў нашых дэмакратаў было тое, каб зрабіць падзел у номенклатуры. Вот ёсць такія, што за незалежнасць. Можа, не за дэмакраты. Раскол, скажем так. Так, раскол. І гэты раскол, сапраўды, па ўсіх краінах, калі вот такія трансфармацыі адбываюцца, вельмі важны. Зараз там уже няма каму раскол рабіць, бо там цэмент поўны, і гэты механізм не спрацуе. І ў 2010 годзе на чарговых прэзідэнцкіх выбарах вы нечакана для многіх не вырашылі не ісці ў кандыдаты, хаця, можа быць, на той момант все яшчэ ваш рэйтынг был адным з самых вялікіх. Зараз з рэтраспекцыі вы тое рашэнне лічыце правільным? Ведаеце, я доўга вагаўся, я анансаваў за паўгады, што іду на выбары і лічыў, што гэта трэба, але потым канчаткова вырашыў не ісці па той прычыне, што пасля 2006 года, дзе практычна ўсе аб'ядналіся, тут ніхто ні з кім. І вот гэта пайсці вось так у растапырку, якраз 10 кандыдатаў, там ці 11 дэмакратычных, якія зусім не хацелі аб'ядноўвацца. Такім лозунгам галоўным было «Мы пойдзем до конца». Значыцца, я калі стаяў на плошчы з прыхільнікамі, з тымі, што за мяне галасавалі, з партнёрамі па кааліцыі, я был катэгарычна супраць, как пайсці гуляць па гораду. Снайперы былі на палацы рэспублікі. Мы гэта ведалі. У нас інфарматараў хапала ў той час і сілавых структур. І Лукашенко б не вагаўся, каб не пачаць страляць, таму што ў той час яму не патрэбна была Еўропа. Ён цалкам усё имел з усходу. І таму, калі выводзіш людзей на вуліцу, то вельмі важна думаць, што ты за іх адказны. Но вось в тым же 6 годзе паход Александра Казуліна да Крэсціна закончыўся пасадкамі. Да. З аднаго боку, трэба дэманстраваць моц, трэба сілу, але я думаю, што заўсёды трэба думаць, ці гэта адпаведны момант і адпаведны мы моц маем, каб пайсці радыкальна дзейнічаць. У той час я лічыў, што нам трэба застацца дзеля таго, каб людзі наступны раз таксама выходзілі на плошчы.
Бо калі б был такі разгон, ну, як крывавая неделя ў калісьці ў Петербурзе, то людзі маглі б на доўгі час замаўчаць і не выходзіць, не пратэставаць, не дзейнічаць. І ў гэтым сэнсе мы лагічна пераскокваем 2020 год, калі людзі як ніколі ў гісторыі Беларусі выйшлі масава. Чаго не хапіла? Можа быць, таго менавіта, што вы кажаце, в пэўны момант не трэба праяўляць, але трэба берагчы для самого галоўнага моманту, і вось калі ён настаў, а людзі не праявілі, не было лідара, не было загаду, не было жадання праявіць себе больш рашуча і, скажем так, ну, больш, можа быць, нават агрэсіўна? Я знаю, что думки поделились. Некоторые кажут, вот нас было там 200 тысяч, мы могли штурмом все, что хочешь, взять увесь Минск. Другие кажут, что не треба было, мы без зброи, а яны узброены и пойдут на любые кроки. Уже не тая была улада, она была жорсткая и готовая была на все, что и продемонстрировала. Але ведаеце што, калі мы разважаем, якія сцэнары выбіраць, то мы павінны памятаць, што побач з намі ёсць імперыя, вельмі агрэсіўная, якая будуе рускі мір. І гэтая імперыя ніколі не дазволіць, каб насуперак яе жаданням змянілася на дэмакратычная ўлада ў суседняй краіне. Яны вот зараз, напрыклад, згубілі ўжо, маральна згубілі Украіну. Украіна не вернецца ні ў які рускі мір увогуле, ніколі ў саюз Расіі. А калі зараз бы яны згубілі Беларусь, якая пайшла дэмакратычным шляхам, то для іх руская мір ідэі больш не існавала. Это просто пагібель для імперыі. І таму выходзіць у 2006 годзе, ці выходзіць на радыкальныя пераходзіць метады ў 2000 годзе, то ўсюды трэба памятаць, што будуць рускія танкі. Дарэчы, палякі, рускія танкі, каб аднавіць уладу дыктатара беларускага. Палякі, калі рабілі свае пераўтварэнні і селі за круглы стол у свой час з тымі, хто стрелял у рабочих, было такое. А чаму яны селі за круглы стол? А палякаў было 10 мільёнаў у салідарнасці ў апазіцыйнай арганізацыі. Яны баяліся таксама рускай агрэсіі. Могуць людзі спытаць, так што, пакуль ёсць Расія, сидзець не рыпацца? Ведаеце, бываюць, все-таки мы павінны ацэньваць гісторыю не толькі з пункту гледжання свайго жыцця, там некалькі десяткаў гадоў. І бываюць гістарычныя працэсы. І ў нас з'яўляліся шансы на незалежнасць, тады, калі было БНР, тады разваліваліся імперыі, у тым ліку расійская. У нас былі шансы ў 91 годзе, чаго мы і дамагліся. Все ж таки краіна незалежная, хаця б фармальна сёння. І ў 2000 годзе у нас такой магчымасці не было. Расія бы жалезна увела. І я думаю, што тое, што пратэстоўцы дэманстравалі мірны характар пратэстаў, з аднаго боку, крыўдна, што не выйгралі. Правда ж, ну, хацелася гэтага. Але калі б это скончылася вялікай крывёю, то это не была перамога палітычная. Яна б усё роўна не наступіла, але ахоту змагацца, адстойваць і далей будаваць дэмакратычную супольнасць могла б знікнуць на вельмі доўга. Таму я думаю, вот той стан, што сёння вот мы маем, калі ў розных краінах ёсць беларусы, калі на Беларусі ёсць беларусы, і ўсе і там, і тут, спрабуюць рабіць хто што можа. Палітыка малых крокаў, гэта нармальна. Я вяртаюся яшчэ раз да палякаў. Таксама, калі іх пасадзілі ў турму і был у іх военное становішча было уведзена, палякі таксама, в пачатку была дэпрэсія, частка людзей значна эмігравала. Вельмі падобныя працэсы. І яны нават прасілі людзей не учыняць дэманстрацыі вулічныя, а займацца вот этой палітыкай малых крокаў, распаўсюджваць інфармацыю, суполкі ўзмацняць, падтрымліваць адзін другого, рэпрэсаваных людзей, падтрымліваць іх сем'і. І яны выйгралі, як толькі праз некалькі гадоў пачаўся валіцца Савецкі Саюз. Я разумею, што хочацца хутка, і ўсё это, і мне страшэнна хочацца. Но ад пачуццё моманту для рэвалюцыі, пра якія мы марым, яно вельмі важнае. Трэба адчуваць, калі гэта рэвалюцыя не будзе страшнай крывёю і паразай, а калі яна мае шанец на перамогу. Ну і як чалавек, які глыбока пагружаны ў гісторыю, вы, напэўна, вось задам вам гэта пытанне, якое, думаю, задаваць всім удзельнікам нашых гэтых перадачаў. Які шлях прайшло беларускае грамадства за гэтыя 30 гадоў? З чаго, у што яно ператварылася? Які гэты матылёк, які зараз атрымаўся за гэтыя 30 гадоў? Я думаю, у гэтым пытанні самы галоўны сэнс таго,
што мы дамагліся і якая нас чакае будучыня. Мы дамагліся неверагодна многа, не гледзячы на дыктатуру. От глядзіце, калі вы абіралі Лукашэнку, мы казалі пра тое, што не хапала палітычнай культуры, разумення, не хапала разумення, хто ёсць Лукашэнка і што можа з гэтым быць. Не хапала разумення, куды ісці і хто мы не ведалі. І за яго галасавала рэальна большасць. Абсалютна. У адрозненні ад 2020 А года. зараз, глядзіце, грамадства зусім іншае. Проста гэта неба і зямля. Грамадства прадэмакратычнае, бо людзі выйшлі не за краюху хлеба, людзі выйшлі не з эканамічнымі патрабаваннямі ў 2000 году. Яны выйшлі за годнасць. І ў 2006 мы гаварылі, што это рэвалюцыя годнасці. І ў 2000 у нас украінцы, калі таксама выступалі, казалі, што рэвалюцыя годнасці. Это маральная каштоўнасць, гэта каштоўнасць еўрапейская. Несвядома людзі выступаюць за еўрапейскі лад жыцця. Беларусы аб'ездзілі ўвесь свет, мелі яшчэ недавно больш за ўсіх у свеце на душу насельніцтва этих шенгенаўскіх візаў. Бач, беларусы сядзяць у інтэрнэце і сёння нават у умовах дыктатуры. Сядзяць у інтэрнэце, ведаюць, што робіцца, умеюць аналізаваць, умеюць чытаць і знаходзіць інфармацыю. Мы зусім іншы народ. А мы і былі праеўрапейскім, па менталітэту, па культуры, па гісторыі сваёй, а зараз мы па свядомасці ўсё больш і больш. І таму сёння грамадства гатова будаваць еўрапейскую Беларусь і беларускую. То бок вы лічыце, што гэтыя намаганні дыктатуры все развернуть назад, развернуть все у бок, скажем, рускага мира і у бок нейкай дэградацыі, я б нават сказала, грамадска-палітычнай з пункту гледжання прагрэса і рэгрэса, яны не маюць шансаў? Ніякіх шансаў. Гэтае грамадства, якое сёння вырасла ў Беларусі, новая Беларусь, яна ніколі не пойдзе, як мы казалі, у гэтыя казмарамы, ў Савецкі Саюз, там, дзе КДБ кіруе краінамі, як у Расіі, і будзе кіраваць нават пасля Пуціна. І я думаю, што ўсё больш беларусаў разумеюць і павінны разумець, што Расія абрала на сённяшні дзень галоўнай ідэалогіяй краіны, фашыстоўскую ідэалогію, ідэалогію ненавісці. Ці мы хочам жыць у такой краіне? Краіне, дзе лідар Пуцін, гаспадар Кремля, кажа, што няма украінцаў як народа, і беларусаў няма. І дзяржава ў іх не павінна быць, все павінны жыць у адным бараку. І я думаю, што такіх беларусаў практычна няма, які б хацелі зараз аб'ядноўвацца. Дзякуй, вялікі Александр, за гэтую глыбокую і грунтоўную размову, за то, што вы прынялі ўдзел у гэтай нашым эфіры. Я думаю, все гэта вельмі цікава і заклікае задумацца пра многае за гэтыя 30 гадоў. Сёння наш госць Наталья Радзіна. Наталья, добрый день. Добрый день. Наталья Радзіна, галоўны рэдактар «Харты-97». Наталья нарадзілася ў горадзе Кобрын Берасцейскай вобласці. Скончыла факультэт журналістыкі БДУ, працавала ў незалежных выданнях «Імя», «Народная воля», «Наша свабода». З 2001 году галоўны рэдактар сайту «Хартыі». Падчас сілавога разгону плошчы 19 снежня 2010 году Наталья была збітая, а на наступны дзень затрыманая і змешчаная ў следчы ізалятар КДБ, дзе правяла 1,5 месяца. Пасля вызвалення да суду Радзіна праз Расію пакінула Беларусь. Зараз жыве ў Варшаве, лаўрэат некалькіх беларускіх і міжнародных журналісцкіх прэміяў. Звычайна, у гэтай серыі мы гаворым пра 94 год, і фактычна першае пытанне, якое задаю людзям, кім вы былі ў 94 годзе, як вы ўспрынялі тады тыя выбары прэзідэнцкія, якія адбываліся. Вы ўсё-такі тады былі яшчэ вельмі маладым чалавекам, але ўжо, напэўна, у вас былі ўжо нейкія палітычныя меркаванні, і вы нешта памятаеце сваё стаўленне да тых падзей, як іменно было? Слухайце, мне было ўсяго 15 гадоў, я вучылася ў 10 класе, і так, я памятаю гэты час, памятаю сваркі, якія былі ў сям'і, таму што родныя мае вырашалі, за каго галасаваць, і частка была супраць Лукашэнкі, частка была за Лукашэнка. Я гэта памятаю, і памятаю, што казалі, што некаторыя казалі, што трэба выбіраць, бо ён малады, а іншыя адказвалі, лепш ужо выбіраць тых, хто пастарэйшыя, таму што яны яшчэ ўжо нахапалі ў сваім жыцці, можа, будуць думаць пра краіну. А гэты малады, як прыйдзе, то вельмі цяжка потым будзе яго выгнаць з гэтай уладай. І частка маіх родных, яны аказаліся правы. Але я памятаю, што ў мяне не было ніякай такой прыязні да Лукашэнка, таму што ён мне вельмі не падабаўся адразу, нават там на мой дзіцячы тады
узор, і мне здавалася, што ён ну, нейкі занадта крыклівы, нейкі такі дурнаваты. І ну, я так думала, боже, ну якім гэта можа быць прэзідэнт. Ну а праз 2 гады, калі мне ўжо было 17 гадоў, я паступіла у Менск у Беларускі дзяржаўны універсітэт на факультэт журналістыкі. Ну я ўбачыла, што так, гэта, канешне, мы ідзем да дыктатуры. Это быў 96 год, і гэта было ўжо зразумела мне 17-гадовай. Можа быць, цікава будзе нашым слухачам даведацца, вот як тады, в сярэдзіне 90-х, адбывалася вучоба на журфаку. Я маю на ўвазе, наколькі дэмакратычнай тады былі выкладчыкі, наколькі дэмакратычнай была атмасфера, як хутка это стала мяняцца пасля прыходу Лукашэнкі, в які бок? Ну, спачатку гэта была абсалютна дэмакратычная атмасфера, калі браць там 96 год, потому што мы студэнты удзельнічалі ў акцыях пратэсту. Вы памятаеце, што тады было шмат такіх маштабных пратэстаў, чарнобыльскі шлях у 96 годзе, і потым былі пратэсты супраць гэтага рэферэндума, які Лукашенко правёў і разагнаў парламент, і тады пачалася ось гэта узурпацыя улады. Але такіх масавых выключэнняў з універсітэтаў за ўдзел у пратэстах не было. Увогуле, я ж пашла працаваць адразу ў незалежную прэсу. Я была на 2-м курсе, калі пашла працаваць у газету «Імя», і ніякіх санкцыяў да мяне не ўжывалася. Але трэба ўзгадаць, што маім аднакурснікам на факультэце журналістыкі быў Алексей Шыдлоўскі. Гэта адзін з першых палітвязняў беларускі, і Алексея арыштавалі за графіці. На помніку Леніна. Так, не толькі на помніку Леніна, тады проста было шмат графіці ў столбцах, адкуль Алексей родам, і тады яго арыштавалі разам з сябрам і пасадзілі ў турму, і Алексея выключылі з факультэта журналістыкі. Гэта быў такі першы выпадак, і я памятаю, што гэта вельмі абурала студэнтаў, ну як так, то есть, ну, за што хлопцы арыштавалі, за што выключылі. Вось, але больш такіх выпадкаў вось я не памятаю, каб выключалі да 2001 года, вось калі я скончыла універсітэт. Вам удалося скончыць, працуючы ў незалежнай прэсе? Я працавала заўсёды ў незалежнай прэсе, ні дня не працавала ў дзяржаўных медыа, і гэта ведалі добрыя мае выкладчыкі, гэта ведаў і дэкан, і ніякіх санкцыяў да мяне проста не прымянялі, абсалютна. І давайте тады пра вось незалежную прэсу, раз вы ўжо пачалі распавядаць, наколькі на той момант вось менавіта былі маштабы гэтыя, мы все працавалі там і газета «Свабода», і газета «Імя», і наколькі па-вашаму у параўнанні з цяперашнім была ўплывовасць і магчымасць рабіць добрую журналістыку для незалежных журналістаў? Ну, гэта былі такія часы, канешне, росквіту для незалежнай прэсы, канец 90-х, і лічу, што мне вельмі пашанцавала, што я вось убачыла гэту сапраўдную журналістыку з першага дня, калі прыйшла працаваць спачатку ў газету «Імя», потом я ўжо працавала ў газеце «Свабода», паспела вось апошнія месяцы, і потым вось у газетах «Навіны», «Наша свабода», гэта газеты, які выдаваў Павел Жук, і потым яшчэ таксама папрацавала трохі з Іосіфам Середычам у «Народнай волі». І, канешне, я памятаю, як ўсё гэта пачыналася, вось такі павольны ціск на медыа, да, як гэта адбівалася на газетах. На шчасце, да газетаў Лукашенко дайшоў пазней. Спачатку, як мы памятаем, адразу як ён прыйшоў у 94 годзе да ўлады, ён пачаў заціскаць тэлебачанне. Тэлебачанне, канешне. Галоўны рупар, да. Да, узяў пад кантроль усё тэлебачанне, потым радыёстанцыі, памятаем, які лёс напаткаў у 96 годзе радыё 101 і 2. А газетам яшчэ шанцавала, мы маглі працаваць. Але ўжо на пачатку 99-го года зачынілі газету «Свабода», так, і потым ужо працавала недзе год газета «Навіна», якая выйшла замест яе таксама ў Паўла Жука. І ну, было відавочна, што пачынаюцца ўжо такія жорсткія рэпрэсіі. Што яны рабілі? То есть яны супраць газетаў выстаўлялі іскі. Памятаю, што, здаецца, «Навіны» зачыніліся па іску тада генпракурора Шеймана. Так? Было потому, што праведзена журналісцкае расследаванне пра то, як ён жыве і на якія грошы, і вось адразу газету за гэта зачынілі.
Вось. Ну і к 2001 году я ўжо зразумела, што астатнія незалежныя газеты чакае вось такі лёс, які напаткаў і свабоду, і навіны, і будуць проста закручваць гэтай гайкі, і працаваць нам будзе ўсё цяжэй. Вы это зразумелі, і якія для сябе высновы вы зрабілі? Знаеш, як я зразумела, калі правяла таксама ў газеце «Наша свабода» журналісцкае расследаванне, калі ты памятаеш, у Гомелі забілі дырэктара стеклазавода запольскага. Была такая гучная справа. І я паехала тут у гэты Гомель праводзіць журналісцкае расследаванне. Мяне адправіла рэдакцыя, і мне ўдалося знайсці звесткі, хто ў гэтым быў зацікаўлены. І вось людзі, якія за гэтымі людзьмі, якія былі зацікаўлены у забіцці гэтага дырэктара заводу, стаяў у тым ліку старшыня Савета Рэспублікі Шыпук, калі ты памятаеш, такі быў. І вось я вярнулася ў Менск, напісала гэта расследаванне, газета яго надрукавала, і потым пачаўся на газету ціск. І мяне проста выклікаў рэдактар і сказаў: Наталья, ну трэба пісаць абвяржэнне, таму што інакш газету зачыняць. Ведаю, што ты права, ведаю, што тут усё як ёсць, але вось трэба гэта зрабіць. Я сказала: я не буду гэтага рабіць. Хочаце, рабіце самі, а я звальняюся. І ўсё, гэта стала для мяне вось такой апошняй кропкай. Я зразумела, што далей будзе вельмі цяжка працаваць і пісаць праўду. І тут, на шчасце, меня запрасіў Олег Бібенін, які быў заснавальнікам і галоўным рэдактарам сайта «Хартыя-97». Мы з ім пазнаёміліся яшчэ ў газеты «Імя». Вось маё першае месца працы. Олег тады там працаваў рэдактарам аддзелаў навінаў. Вось, Олег меня запрасіў у «Хартыю», і я поняла, што да, я пайду працаваць у інтэрнэт, таму што далей у газетах будзе ўсё цяжэй і цяжэй. І мела рацыю, таму што, як ты памятаеш, потым пачалі зачыняць усіх. І беларускую дзелавую адзін за адным. Так, і газету «Імя», і вось вельмі шмат газетаў тады зачынілі, а тыя, што засталіся, ўжо працавалі па іншых правілах. І вы казалі цікава, што росквіт журналістыкі быў у сярэдзіне, у канцы 90-х, пры тым, што ўжо з 96-го года ў Беларусі была аўтарытарная ўлада, фактычна дыктатура, калі Лукашенко зрабіў гэты пераварот канстытуцыйны, ўжо не было парламенту, не было падзелу ўладаў, але был росквіт журналістыкі. Ці не знаходзіце гэта нейкім парадоксам? І з іншага боку, заўсёды цікава гэтыя параўнанні гістарычныя. Сённяшняй журналістыкай, інтэрнэт-журналістыкай, та журналістыка, як бы вы параўналі? Бо некаторыя лічаць, што там был залаты век, а вот зараз нешта не тое. А вы што скажаце? Ну, слухай, журналістыка ёсць і сёння. Мы ж усе працягваем працаваць. Вось сайту «Хартыя-97» недавно споўнілася 25 гадоў. То есть мы працуем, і я ведаю, што гэта цікава беларусам, гляжу на статыстыку, мы самы папулярны незалежны сайт, і людзі чытаюць, не гледзячы на тое, што блакуюць сайты ў Беларусі незалежныя. Ведаю, што добрая наведвальнасць у іншых незалежных рэсурсаў. То есть, калі ты пішаш праўду, і ты людзям кажаш гэту праўду, то гэта заўсёды цікава. І, канешне, лягчэй было працаваць у 90-е, таму што рэжым яшчэ быў слабы, і ён так павольна заціскаў грамадства, заціскаў журналістыку. Канешне, мы тады маглі працаваць ўсё ж такі вольна ў сваёй краіне. А сёння мы ўсе вымушаны знаходзіцца за мяжой. І тут, канешне, ёсць і праблемы з гэтым звязаныя, але трэба працягваць сваю працу. То есть я шчаслівая, што проста медыа жывыя, журналісты ёсць, незалежны, не гледзячы ні на што, таму што гэта ж таксама цяжкі выбар. Вось сёння я вырашыць для маладога чалавека, што я стану незалежным журналістам, таму што гэта адразу выклікае шмат праблемаў. То есть гэта ты будзеш заўсёды ў небяспецы, ты ведаеш, што там у цябе не будзе добрага заробку, таму што незалежныя медыа заўсёды працуюць там пры дэфіцыце сродкаў, так? Ты не зможаш працаваць у сваёй краіне, там твои родныя таксама будуць пад пагрозай. Ну, то есть гэта подзвіг для маладога чалавека сёння вось пайсці ў незалежную прэсу. Таму я цешуся, што ёсць гэтыя маладыя людзі, што мы працуем, працягваем сваю справу. Считаю,
что когда журналистам присуждают такие премии, они таким образом охраняют журналистов, потому что они показывают властям, спецслужбам тех стран, которых преследуют этих журналистов, что мир следит за их судьбой, и это действительно придает больше безопасности. По большому счету, конечно, печально, что Беларусь находится среди стран, Пакистан, Бахрейн, Мексика, где нарушаются права человека, потому что это Беларусь, прежде всего, европейская страна, и чудовищно то, что мы находимся в списке стран, которые давным-давно замечены в нарушениях прав человека. Вспомните, якіх давод, якая это прэмія? Гэта прэмія амерыканская камітэта за абароны журналістаў. Я ее атрымала пасля таго, як выйшла з турмы і змагла з'ехаць з Беларусі з вялікімі цяжкасцямі. І я памятаю, што, конечно, гэта была вялікая падтрымка, таму што, ну, конечно, я была вельмі стомленая пасля гэтага цяжкага і доўгага пабегу з Беларусі, які цягнуўся амаль год, 8 месяцаў, і, конечно, і турма была вельмі такім цяжкім іспытам. І вось меня запрашаюць спачатку Вашынгтон, потым у Нью-Йорк, і вось уручаюць гэтую прэмію. Больш таго, арганізатары дазволілі мне ўзяць з сабой на уручэнне гэтай прэміі аднаго чалавека. І я вырашыла, што я вазьму сваю маці, вось, якая, конечно, вельмі пакутавала, калі я сидзела ў турме. Яна там і стаяла ў гэтых чэргах, каб мне нешта перадаць, і вельмі там баялася за мяне. І вось, каб яе там таксама ўдзячыць, я ее взяла з сабой, мама ўпершыні, там она сама з Кобрыня, ніколі не выязджала далёк, а тут сама Амерыка. І вось я вось узгадываю гэты час, вось як яшчэ такая магчымасць зрабіць шчаслівай сваю маці, то што я ее змагла вывезці туды. Калі мы кажам уже про журналістыку, можа, каб закончыць эту тэму, я памятаю, ну, я працаваў в газеце «Свабода» сярэдзіне 90-х, і наш галоўны рэдактар Ігор Гельменчук, калі там запрашалі на нейкі семінар, там, умоўно скажем, заходнікі, здаецца, нарвежцы, там, пра тое, як рабіць там незалежнае выданне, ён так с іроніяй, ну, і з часткай праўды казаў: слухайце, да, давайте я ім раскажу, як ва ўмовах дыктатуры рабіць незалежную газету, которая будзе купляцца і которую там праз дзень судзяць і выжываць, і без грантаў жыць. В гэтым сэнсе, ну, сапраўды, можа быць, беларуская журналістыка трошкі в іншых умовах існуе, чым заходняя, і в іншых умовах выжывае і праяўляе свой прафесіяналізм. Ну, гэта так і ёсць. Гэта так і ёсць, таму што я тут пагаджуся абсалютна з Ігарам Гельменчуком, таму што, ну, мы працавалі ў самых цяжкіх умовах на самой справе. І ў падполі бухгалтарія, напрыклад, ніколі не была зарэгістраваная. І колькі мы змянілі гэтых кватэраў, колькі у нас было обшукаў, пагромаў у рэдакцыях. І вось гэтыя журналісты Шхарты заўсёды былі на ўсіх дэманстрацыях пратэстаў, на ўсіх акцыях пратэстаў, і таксама затрымліваліся, і я затрымлівалась. І гэта заўсёды таксама небяспека і пагроза, але там пасля кожнай акцыі ты ўсё роўна там бежыш у рэдакцыю і пішаш, распавядаеш, што ты бачыш. Вось, і былі часы, калі у нас увогуле не было ніякіх грошаў, і просто вось, але ўсё роўна працавалі там без заробку, там нават мізэрнага. То есть, ну, конечно, то есть мы можем распавядаць сёння заходнім журналістам, як гэта працаваць пры дыктатуры, як на самой справе рабіць такі цікавы прадукт, які будуць чытаць, які будзе ўплываць на ситуацию. Вы пачатку размовы казалі, што падчас выбараў 94 года у вас былі пэўныя спрэчкі в сям'і. Вы можете згадаць вот тыя члены вашай сям'і, калі это не секрет, як яны мяняліся з цягам часу? Яны засталіся, тыя, хто быў за Лукашэнку, за яго, ці гэта ўжо, так сказать, не можа быць такого? Не, ўжо я не бачу там такіх людзей. Канешне, зараз там цяжка ўвогуле каму нешта казаць, да, то есть у беларускіх умовах. Але я ведаю ўвогуле па краіне, то есть па ўсім сваім знаёмым, якія засталіся ў Беларусі, ну, няма падтрымкі ў Лукашэнкі ніякай. Всё, то есть тая нават падтрымка, якая была раней, яна знікла паступова і вельмі хутка. Бо я нагадаю, што Лукашенко же фальсіфікаваў выбары, усе выбары. Ён ужо ў 2001 годзе ён ужо прайграў выбары. На чым грунтуецца ваша такая перакананасць? Ёсць такая інфармацыя. Я нашла таксама ад уладных структур, што яшчэ ў 2001 годзе Лукашенко не выйграў
выборы, что были тотальные фальсификации. Але ж трэба разумець, што такое рэжым Лукашенка. Гэта жорсткая дыктатура, які ўвесь гэты час утрымлівала ўладу дзякуючы рэпрэсіўнаму апарату, так, вельмі вялікаму, і Расіяй. Увесь гэты час Лукашенко трымаўся каля ўлады толькі дзякуючы падтрымкі з боку Расіі. Калі б гэта не было побач гэтага суседа, мы б ужо, Віталь, з табой забыліся, хто такі Лукашенко. Але такіх развагах ці няма, ну, скажем, нейкага зняцця адказнасці з то, што называецца з грамадства, з народа. Калі пэўная частка, ну, народ хаця бы, напрыклад, галасаваў, розныя звесткі, як ён галасаваў, сацыолагі па-рознаму, вы, я думаю, можаце крытычна выказацца пра беларускіх сацыолагаў, но даюць розныя дадзеныя. Некаторыя выбары сацыолагі сцвярджалі, незалежныя сацыолагі сцвярджалі, што Лукашенка выйграў. Ці вы лічыце, што вот не было такого з 2001-го ўжо ні разу? Слухай, некай сацыялогіі ў Беларусі няма шмат гадоў, да, таму што людзі баяцца проста адказваць на пытанні гэтых сацыёлагаў. Таму я ў некую сацыялогію проста не веру ў Беларусі. А во што тады верыць? Я бачу на то проста, што ўвесь час, колькі быў Лукашенко, заўсёды былі пратэсты. І 20-й год паказаў, што супраць яго ўжо узнялося ўсё грамадства. І я проста не веру ніякія перамогі Лукашенка на выбарах. І калі там узгадваць гэты час, там, пачынаючы з 94-го года, калі Лукашенко прыйшоў да ўлады, пратэсты апазіцыі не спыняліся, яны заўсёды былі. І узгадай гэтыя акцыі не толькі там 96-го года, да, там маршы свабоды 99-й, 2000 год, плошчы, якія былі амаль пасля кожных выбараў прэзідэнцкіх, і плошча 2006 года, і грамадная плошча 2010. Ну, апаненты могуць сказаць, што на этой плошчы выходзіла некалькі дзесяткаў тысяч чалавек максімум. Гэта ад 10 мільёнаў Беларусі не так шмат. Гэта дыктатура, які ўвесь час проста запужвала людзей. І ты ведаеш, якія метады супраць людзей выкарыстоўваліся. І тыя ж самыя медыа, якія былі зачынены амаль адразу, і калі ўжо там пра газеты, то 2003 года ўжо пачалася іншая праца незалежных медыа. Так, ды паглядзі, які ціск быў на палітычныя партыі, на грамадскія арганізацыі, колькі людзей саджалі ў турмы. То есть ціск быў велізарны. То есть просто трэба разумець і не параўноўваць Беларусь, напрыклад, там, з Украіны, дзе ніколі не было дыктатуры такой, як у Беларусі. Там все ж таки была нейкая гульня, то есть і алігархаў, да, і буйнога бізнесу, і все ж таки палітычныя эліты былі больш самастойныя, хаця, канешне, там уплыў Расіі быў вялікі. А ў Беларусі вось гэты ўплыў Расіі быў татальны, і вось персаніфікаваная такая дыктатура Лукашенка, які проста душыў усё вольнае, што было ў краіне. То бок вы лічыце, што масавыя падтрымкі маецца на ўвазе большасці, его не было ўжо не толькі ў 20-м, што стала ўсім відавочным, а і раней, і в 6-м, і 10-м, і 15-м. Упэўненыя. Выбары ўсе фальсіфікаваліся, людзей запужвалі, конечно. Гэта ўсё адбывалася. І ўсё ж такі знаходзілася значная частка грамадства, якая, не гледзячы на гэтыя рэпрэсіі, яна ўсё роўна выходзіла і адкрыта пратэставала. І таму вось 2020 год ён адбыўся дзякуючы таму, што вось гэта вось нескораная частка беларускай апазіцыі, яна працягвала выходзіць на вуліцы, працягвала казаць, што няма іншага выйсця, акрамя таго, как праз вуліцу змяніць уладу ў Беларусі, таму што вы бачыце, што выбары Лукашенко фальсіфікуе. І вось я лічу, што 20-й год гэта вось, собственно, такое здзейсненне мараў нашых. Гэта вось то кажа пра тым, што наша ўся праца, і нас з табой, Віталь, таксама, як журналістаў незалежных, гэта вось яна адбылася. Другая справа, да, што ўсё ж такі вось гэта падтрымка Расіі, яна і ў гэты раз яна дазволіла Лукашенко застацца ва ўладзе. Пра 20-й, можа, пазней, але спачатку пра адзін з гэтых выбарчых момантаў. Это 10-й год, это знакамітая плошча 19 снежня, ў дзень выбараў, калі десяткі тысяч выйшлі, і жорсткі разгон, калі схапілі фактычна ўсіх
кандыдатаў прэзідэнта і ўсіх больш-менш прыкметных асобаў з іх камандаў, у тым ліку і вы. У біяграфіі я сказаў, што вы былі збітыя. Можа быць, падрабязней пра гэта, як ўсё адбывалася? Ну, гэта ўжо, конечно, давно было, і ўвогуле пра сябе марудна распавядаць. Не, ну гэта быў цяжкі час, конечно, я ніколі не забуду гэты дзень, таму што, па-першае, я была вельмі шчаслівая ў той дзень, таму што шмат людзей выйшлі на вуліцы. Вот гэта вось было вялікае шчасце. Десяткі тысячаў чалавек, там, па розным ацэнкам, там 50-60 тысячаў выйшлі на вуліцы пратэставаць супраць фальсіфікацыі выбараў. Потым, да, адбыўся разгон. Я была збітая, таму што была таксама ў першых шэрагах. Я як журналіст павінна была ўсё бачыць. Вы былі каля трыбуны, з якой выступалі прамоўцы, ці недзе в іншым месцы? Я была каля трыбуны, калі людзі былі на Кастрычніцкай плошчы, потым яны прайшлі да плошчы Незалежнасці, і там была ўжо непасрэдна на прыступках дома ўраду. Шкло не білі? Не, шкло не біла, перадавала на сайт Харты, што адбывалася, мы рабілі онлайн-рэпартаж, але была збіта з ног амапаўцамі, якія пачалі адціскаць... Калі яны пашлі шэрагам сваім, да? Так, калі яны пашлі шэрагам, пачалі адціскаць людзей ад дома ўраду, і вось я тады ўпала, мяне пачалі біць нагамі, вось, таксама і па галаве. Потым мяне выратаваў адзін хлопец, які мяне проста выцягнуў за куртку, за капялюш з-пад іх ног па лёдзе, да, і... Ну, але я адчувала сябе дрэнна, і мяне проста вывелі з плошчы, і там хуткую дапамогу нехта смог астанавіць на дарозе, і хацелі мяне весці ўжо да хуткай, але я проста паглядзела назад, вось я помню гэты момант, і ўбачыла, што прыехалі новыя сілы, там амапаўцы, унутраныя войскі, і пачалі людзей масава ўжо ўсіх арыштоўваць і зачышаць плошчу. І я зразумела, што я не магу зараз пайсці там некую хутку, ехаць у некую лекарню, што трэба ісці да рэдакцыі пісаць аб тым, што адбываецца. Я вярнулася ў рэдакцыю. Вось, і яшчэ паспела папрацаваць разам з журналістамі недзе да 3 гадзін ночы, а потым ужо да нас уварваліся, узламалі дзверы. Вось, гэта былі людзі у балаклавах з аўтаматамі, і кіраваў імі супрацоўнік КДБ. Вось, і нас усіх арыштавалі, пасадзілі ў аўтобус, мяне адвезлі адразу у КДБ, а маіх журналістаў то адвезлі по райаддзелам міліцыі, і там яны ўжо атрымлівалі па 15. Вы як больш важная персона адразу ў КДБ? Да, мяне адразу ў КДБ, да. І там я памятаю, што ноч мяне дапытвалі, потым кінулі ўжо камеру, і я там ужо засталася. А што дапытвалі? Ну, ўсё, дапытвалі, што я там рабіла. Ну, хацелі вас зрабіць арганізатарам пераварота? Ну, канечне, таму што праз 10 дзён мне прад'явілі ўжо афіцыйнае абвінавачванне ў арганізацыі масавых беспарадкаў, то есть мне тады гразіла до 15 гадоў турмы. Знаете, зараз, ну, как бы все это успрымаецца, на жаль, Беларусі, як пасля 20-го года, як нешта добра знаёмае, но тады для всего грамадства і, напэўна, для вас гэта быў шок. Вы былі гатовы маральна да этого, калі ішлі на плошчу і, ну, калі працавалі на Харты, што все-таки мы, журналісты, заўсёды мелі нейкае, ну, алібі, сваё журналісцкае пасведчанне, і меня таксама там затрымлівалі на вуліцах да таго, как пакажаш там, можа быць, в гэтым машыне іхняй і вызваляць. Паколькі журналіст, асабліва там Радыё Свабода, быў зарэгістраваны на той момант у Міністэрстве замежных спраў. Ці вы, працуючы на Харты, адчувалі, што все-таки з вами нема такога, скажем, даху законнага, і з вами можа адбыцца ў любы момант такое? Ну, у меня не было шока. Я рыхтавалася да турмы, я ведала, што гэта можа адбыцца ў гэтай краіне. У меня не было ніякіх ілюзій адносна Лукашэнкі, і, ну, і таму у меня не было панікі, там, калі мяне затрымалі. То есть, я больш таго, я ўжо да гэтага была так трохі закалена допытамі, таму што гэта ж ужо было пасля 19 снежня не першая крымінальная справа, якая была ўзбуджаная супраць сайта Харты 97, я была яе фігурантам. Потому что на нас пачалі ціснуць з лютага 2010 года.
Тады ўзбудзілі першую крымінальную справу за матэрыялы на сайце Харты. Першы тады адбыўся вобшук у нашай рэдакцыі. Таксама мяне тады збілі, калі там амапаўцы хацелі прайсці ў рэдакцыю, я іх не пускала, яны проста ударылі мяне кулаком у твар. Вось, і тады, можа быць, быў нейкі шок, да? Але уже к 19 снежню, калі я ўжо прайшла пра шмат допытаў, таму што яны ўжо летам 10-го ўзбудзілі другую крымінальную справу, ўжо за каментары на сайце Харты, каментары чытачоў, то уже на допыт як на работу. Ну да, таксама на допыт як на работу, да. Таму я ўжо допытаў не баялася, я ведала, як трэба сябе весці, тым больш, што я яшчэ напярэдадні якраз прачытала кнігу Натана Шаранскага «Не ўбаюсь зла», вось, знакамітага савецкага дысідэнта, які 9 гадоў правіў у савецкай турме. І ён таксама там вельмі добра пісаў пра допыты, як себе трэба весці на гэтых допытаў, пра турму. Вось. І таму у меня ўжо не было ніякага такога вялікага страху. Вось зараз мне людзей вельмі шкада, якія ў турмах, таму што я ведаю, што большасць з іх не чакалі такога ад улады. І вось я ведаю, што людзям там значна цяжэй, чым было мне. Вы сядзелі, і потым адбылася такая даволі дэтэктыўная гісторыя, вас выпусцілі там да суду, і вы уцеклі з Беларусі. Давайте яе вспомнім, я думаю, гэта цікава, і мала хто памятае. Ой, гэта было вельмі цяжка на самой справе. Зараз, калі я ось... Чаму вас выпусцілі? А хто ж меня выпускал? Меня не выпускали. Ну, да, пад хатнярыш, так разумею. Мне забаранілі жыць у Менску, калі вызвалілі з турмы пад падпіску о невыездзе. То есть я па-ранейшаму была фігурантам крымінальнай справы, і мяне чакаў суд, таму што абвінавачванне афіцыйнае мне было прад'яўленае. Чаму вызвалілі? Таму што тады пад падпіску вызвалялі жанчын, журналістаў, таму што Еўразвяз просто напугаў Лукашенка тым, што сказаў, што могуць быць уведзены эканамічныя санкцыі менавіта за палітвязняў. І гэта іх вельмі спужала, і частка людзей была вызвалена. Вось. І таму я змагла выйсці, але мне сказалі, табе толькі дзень на зборы, і ты павінна з'ехаць вось у Кобрын, у дом сваіх бацькоў, і не пакідаць гэты дом, будзеш там сядзець і пад наглядам міліцыі КДБ. Ну вось, я з'ехала, і там на самой справе кожны дзень прыходзіла да мяне міліцыя. Вельмі часта там о 7 раніцы правяралі, чи я на месцы. Я не магла пакідаць горад, нікуды з'язджаць. І так я прысядзела 2 месяцы і працавала, дарэчы, па-ранейшаму рэдактарам Харты. То есть я калі выйшла з турмы, то есть я яшчэ сказала КДБшніку, які там апошнія мне нейкі там бумагі выдаваў, што мейце на ўвазе, што я буду працягваць працаваць. Вось, і я выйшла, працягвала працаваць і проста зразумела, што на вельмі цікавых умовах мне прапануецца заставацца на свабодзе. Таму што калі я пачала распавядаць журналістам і пісаць на сайце пра тое, што адбывалася ў турме КДБ, а супраць палітвязняў, супраць мяне асабіста яны ўжывалі пыткі, катаванні, то адразу на мяне пачынаўся ціск. То есть дадому прыязджала паліцэйская машына, меня забіралі, везлі ў мясцовае КДБ, і там ужо пагражалі, што калі ты будзеш радзена пісаць пра умовы ўтрымання ў СІЗО КДБ, то мы цябе вернем абратна. Да? Другая тэма, якая таксама ім не падабалася, за што таксама меня забіралі і прывозілі ў гэты КДБ, была тэма эканамічных санкцыяў, таму што я пісала і казала таксама ў інтэрв'ю іншым медыа, што адзіны ціск, які трэба на самой справе аказваць на рэжым Лукашенка, гэта эканамічны. І што ён страшэнна баіцца эканамічных санкцый. І калі яны будуць уведзены, тады ёсць магчымасць, што ўсё ж такі палітвязняў паціху пачнуць выдаваць. Вось, дарэчы, тут я тебе скажу такую рэч. Сёння эканамічных санкцыяў за палітвязняў супраць рэжыму Лукашенка не ўведзена. Тыя санкцыі, што мы маем, яны за што? За пасадку самалёта, за міграцыйны крызіс і за вайну ва ўкраіне. А за палітвязняў не. Таму нават і размоў сёння з рэжымам Лукашенка няма на гэтую тэму. А калі б гэтыя эканамічныя санкцыі былі ўведзены, то я думаю, што была б тэма нават размоў з Лукашенка па вызваленню людзей. Ну, гэта такі важны істотны момант, мне здаецца.
Вось, і калі я вот так вот 2 месяцы прасядзела і зразумела, што ну, яны хочуць цэнзураваць сайт, да? Мне прапаноўвалася не адзін раз падпісаць бумагі о супрацоўніцтве з КДБ. Гэта пачалося яшчэ ў турме, гэта прамым проста тэкстам мне прапаноўвалася рознымі і следчымі, нават не следчымі, аператыўнікамі і начальнікам турмы, які таксама тады вёл допыты палітвязняў у турме. І потым ужо на свабодзе таксама... Мне цікава проста, што многія, ну, самы вядомы кейс называецца Алексея Михалевича, который падпісаў, каб выйсці, і потым адразу ж сказаў пра гэта публічна. Вы не разглядалі такую магчымасць, бо падпішу, каб выйсці, каб потым все сказаць правду і, конечно, адмовіцца ад этого супрацоўніцтва? Не, я не разглядала. Я казала, што я не буду нічога падпісваць, таму што на мяне ціснулі, прапаноўвалі і прашэнне на імя Лукашэнку напісаць, і таксама бумагу о супрацоўніцтве. Я разумела, што гэта такая кабала, з якой не вылезці. І я не хочу на крышку будуць трымаць усё жыццё. Канечне, нават калі ты з'едзеш. То есть яны будуць трымаць гэту бумагу. І навошта мне гэта надо? Ну, я адмаўлялася заўсёды, але я разумела, што яны могуць ціснуць і далей. А седзячы там, вы думалі, што так абставіны могуць скласціся, што у вас все-таки, ну вы ж не ведалі, што адбываецца санкцыі, пагроза, што всіх жанчын і іншых выпусцяць. Вы думалі, што у вас хутка могуць вызваліць? Ну, просто выпусціць за гэтых сценаў? Калі сядзела ў да. КДБ? Не, ну я верыла, што людзі пра нас не забываюцца, таму што вось як журналіст, які таксама шмат пісаў пра палітвязняў, які бачыў гэтай кампаніі салідарнасці, які заўсёды былі ў Беларусі з вязнямі сумлення, я разумела, што пра нас не забыліся. Хаця ў турме КДБ нам казалі, што ўсё, вас ніхто не памятае, вы ворагі народа, людзі там шчаслівыя, што Лукашенко зноў стаў прэзідэнтам, а вы там усе здраднікі. Яны ж нас стрымалі ў ізаляцыі, не давалі нам ніякіх лістоў, не перадавалі, ні газетаў, мы нічога не ведалі. Але мяне трымала тое, што я верыла ў гэту беларускую салідарнасць. І я не памылілася. Ось. Музей КГБ в Вильнюсе Наталья вспоминает 15 декабря прошлого года. В этот день она готовила материал о фальсификациях на выборах и об акциях протеста в Минске. За это ее избили и посадили под арест. Я не могу говорить просто потому, что вы меня привели в такое место. Такие же железные кровати. Они были немного выше, у меня не было спального места. Я спала на досках на полу под такой кроватью, вот там внизу. Мы все за них переживаем. Но когда ты попадаешь в такое место, ты вспоминаешь, как это было тебе, и ты понимаешь, что вот эти люди сейчас находятся в тюрьмах, и у них сроки, как кандидат президента Андрей Санников, 5 лет тюрьмы. Вы толькі што ўжылі слова катаванне, калі казалі пра сваё знаходжанне ў турме, калі гэта маральна для вас не вельмі цяжка, вы маглі б патлумачыць, што это канкрэтна азначала? Не, ну гэта ўжо і поўная изоляция, про которую я казала, і то, што пастаянны шантаж, ціск. Ну, у меня увогуле былі такія бытавыя умовы, што не было там і туалета ў камеры, не было спальнага месца, трэба было спаць на падлозе, аж гэта была на такіх дошках, а гэта ж была зіма. Вось, я хварэла ўвесь час, потым, ну, пасля збіцця на плошчы мне не дазволілі нават зрабіць там нейкае абследаванне, хаця мне было дрэнна, і вымушаныя былі адзін раз выклікаць нават хуткую, але лекарам забаранілі мяне везці ў бальніцу. Я вось засталася ў такім стане ў турме. Ну, з-за таго, што не было магчымасці, нават мне забаранілі выводзіць мяне да туалету. Былі праблемы са здароўем вялікія, потому што я перастала проста піць ваду. Вось. Ну, допыты былі такія па 4 разы, па 5 раз на дзень. Маглі ўжо пасля 22, калі ўжо адбой, і мы павінны былі ўжо класціся спаць, нельга было нават сидзець у камеры, то есть маглі мяне яшчэ выклікаць на начны допыт. Вось. Ну, рознае было, цяжка было. І, канешне, гэты шантаж, гэты ціск, вось калі
патрабавалі падпісваць бумагі о супрацоўніцтве з КДБ, яны ж мне казалі, што там мы зробім усё, каб у цябе не было дзяцей, да? То есть будуць такія умовы. Вось, і сядзець ты будзеш 5 гадоў не менш. Ну, всякае было, там і пра родных казалі, да, што маці твая памрэ, вот ты ее не бачыш, а яна ў такім цяжкім стане тут стаіць пад турмой КДБ. Ну, все гэта, конечно, было цяжка. І мы трошки сышлі з вашего рассказу про абставіны уцёкаў з Кобрына. Ну, тады вось праз 2 месяцы, калі я зразумела, што ну, не дадуць яны мне працаваць, да, то есть будуць шукаць іншыя такія рычагі, да, то есть ціснуць, каб змусіць супрацоўнічаць, я зразумела, што трэба проста з'язджаць, што ну, няма іншага выпадку і няма іншага выбару. Да? І тады ось сазрэў такі план, дзякуючы маім сябрам, вось, паспрабаваць з'ехаць, калі мяне наступным разам выклічуць на допыт. І мяне выклікалі ў Менск на допыт якраз у канцы сакавіка і дазволілі мне пакінуць Кобрын, сказалі, што ну, можаце ось там сесть на цягнік і прыехаць у Менск на допыт. Всё. І я тады ну, вырашыла, што гэта шанец, што трэба з'язджаць. Канешне, было там страшна, я не ведала, як гэта атрымаецца, таму што, па-першае, у меня ж не было ніякага пашпарту. То есть меня вызвалілі з турмы і не аддалі пашпарт, каб я нікуды не магла з'ехаць. Вось, і я вось чалавек без пашпарту, думаю, куды бежаць. Вот сябры прапанавалі вось проста сысці з гэтага цягніка, да, па дарозе ў Менск. І там мяне забяруць на машыне, я на самой справе сашла ў Лунінцы, калі туды ехала, гэта было ноччу. Мяне адвезлі сябры ў адзін з беларускіх гарадоў, я да гэтай пары не хочу яго называць, што гэта за горад, але я да гэтага ніколі там не была, і мяне не павінны былі там шукаць. Там я прасядзела каля тыдні, без тэлефона, канешне, без кампутара, то есть я не выходзіла нікуды в інтэрнэт, я ўвогуле ні з кім не размаўляла. Ось. Нават мои бацькі не ведалі, куды я паехала і што за мной будзе. Я просто ім сказала перад ад'ездам, калі сядала на гэты поезд, што я з'язджаю. Все. І пасля таго, як я тыдзень прасядзела ў такім падполі ў гэтым горадзе ў сваіх сяброў, мяне вывезлі, а ўжо там і в обшукі былі, і на сайце Харты мои журналісты адразу напісалі, што Наталья нібыта ўжо з'ехала з Беларусі, каб проста перасталі шукаць. Хаця шукалі, і в обшукі былі там, і ў доме, канешне, у бацькоў, і нават прыязджалі ў вёску там да бабулі, да дзедулі. Шукалі ўсюды, нават у тым Лунінцы. Я ведаю, што ў шмат якіх актывістаў апазіцыі былі в обшукі, шукалі, што я, можа, там недзе ў якім падвале сижу ў них. Вось. Ну і праз тыдзень ужо меня вывезлі на машыне ноччу у Россию. Конечно, не па галоўнай дарозе, дзе маглі праверыць дакументы, але там вось леснымі тропамі. То бок зараз праз гады вы ўжо па-ранейшаму лічыце, што гэта вот реально былі такія, ну скажем, уцёкі, іх пракол, ці можа быць, як это было ў 20-м годзе, 21-м, калі яны дазвалялі выязджаць многім людзям, можа быць, вам дазволілі тады і ім скінулі типа гэтую цяжар з сябе? Вось калі б меня вывезли як латушку з Кавалькова, я была б шчаслівая. Вось просто вывезли на машыне, все нормально, да, выязджаць. Мне прыйшлося бегчы, вельмі цяжка бегчы. Таму што калі я аказалася на тэрыторыі Расіі, гэта ж я таксама не магла адкрыцца, дзе я. Таму што я разумела, што гэта саюзная дзяржава. І мяне маглі таксама вясціць не толькі ў рэспубліканскі, але ў саюзны обшук, і мяне маглі затрымаць на тэрыторыі Расіі. Таму я 4 месяца без пашпарта сядзела таксама у кватэры у паўночным Тушына, нікулі не выходзіла амаль, да? То есть і проста мои сябры там ужо дапамагалі ціха праз Верховны камісарыят ААН па справам бежанцаў атрымаць для мяне нейкія дакументы, каб я магла з'ехаць, таму што опять нагадаю, што не было пашпарту. І дзякуй Богу, мяне прызналі бежанцам па лініі ААН, і паціху вось пачалося вось гэта працэдура атрымання мною нейкіх дакументаў, каб з'ехаць з Расіі. І тут мне вельмі, канешне, дапамагла расійская праваабаронца Святлана Ганушкіна.
Вось, дзякуючы толькі ёй я змагла атрымаць хуткія вельмі тэрміны, да, потому что для 4 месяца гэта нішто, яны 2 гады могуць разглядаць справы. Вось, дзякуючы ей мяне прызналі уцекачом па лініі Ан. Праз амбасаду Нідерландаў я атрымала лісэ-пасэ, такі часовы пашпарт. І вось уже на апошняй стадыі Святлана, які на той час была чальцом, сябрам вот гэтага савету рады при прэзідэнце, да, по-моему, чалавека, да, при прэзідэнце Расіі, тады быў Медведзеў, вось, які здаваўся на той момант больш адэкватным, так, чым Путін. Вось, і дзякуючы таму, што яна папрасіла там даць мне дазвол на выезд з Расіі, мне гэты дазвол далі, і я змагла з'ехаць з той Расіі праз 4 месяцы. Але гэта было вельмі цяжка, я табе скажу. Я не ведала ўвогуле, атрымаецца ці не атрымаецца. Мае родныя таксама не ведалі, дзе я. Я не магла пра гэта нідзе казаць. Усе 4 месяцы там на сайце пісалі, што я ўсё сижу ў нейкім лагеры уцекачоў в Европе, нібыта, да. Вось, ну гэта, але дзякуй Богу, атрымалася. За гэтыя гады сваёй журналісцкай кар'еры вы калі-небудзь сустракаліся з Лукашэнкам, ну, бачылі его жыўём, што называецца? Не, ну бачыла на нейкіх мерапрыемствах, у тым ліку, калі там выдавалі пасведчанне, памятаеш, там кандыдатам у прэзідэнты ў Дварцы Рэспублікі праходзілі такія цырымоніі, і ён тады вымушан быў прысутнічаць. Гэта, памятаю, было і 2001 і 2006. Вось потым ён уже не прысутнічаў на такіх мерапрыемствах. А чу на яго глядзець? Ну, мне вось асабіста там глядзець на яго так і не хочацца. Так калі мы вот вяртаемся да такіх журналісцкіх тэмаў, вы бы не хацелі б, напрыклад, зрабіць з ім інтэрв'ю? Ну, на сённяшні момант? Я адказваю так, я не следчы, я не юрыст, а з ім павінны размаўляць следчыя і юрысты. Мне не цікава яго думкі, ён злачынца. Ён злачынца, які столькі гэтых злачынстваў зрабіў, што пра што з ім размаўляць. Ведаеце, скажуць, што нават злачынцы даюць там шмат вядомых гісторый выпадкаў, даюць з турмы інтэрв'ю, нейкія пішуць кнігі, становяцца славутымі. Апошняе яго слова перад прысудам я абавязкова паслухаю. У гэтым сэнсе, ну, што мы гаворым пра 30годдзе першых выбараў, і гэты чалавек застаецца пры ўладзе толькі, па-вашаму, з-за таго, што ён пабудаваў такую дыктатарскую сістэму падаўлення, ці з-за таго, што ўсё-такі, можа быць, і беларускае грамадства недастаткова за гэты 30 гадоў рабіла для таго, каб его, скажем так, зрынуць, адхіліцца да ўлады? Ну, ведаеш, я буду тут абараняць беларусаў, таму што я ўсё ж такі лічу, што ў тых умовах, якіх нам усім прыходзілася існаваць і працаваць, вельмі цяжка было на самой справе зрынуць гэту ўладу. Па-першае, таму што на самой справе трэба разумець, што мы ўсе гэтыя гады змагаліся не толькі з Лукашэнкам, мы змагаліся з Пуціним. Таму што падтрымка была заўсёды велізарная, пачынаючы ад эканамічнай, заканчваючы палітычнай, і таксама на міжнароднай арэне, як Лукашенко абаранялі тыя ж самыя расейцы. І мы бачым, якое было стаўленне да Лукашенка, да апошняга, да вось гэтых амаль да 22-го года, калі ён ужо разам з Пуціним пачаў вайну супраць Украіны. Да гэтага ўсё роўна Беларусь не была ў цэнтры ўвагі міжнароднай супольнасці, і колькі гадоў мы патрабавалі ўжываць ўсё ж такі эфектыўныя эканамічныя санкцыі супраць гэтага рэжыма, ніхто ж слухаць не хацеў. Ну, падумаеш, там нейкія палітвязні ў турмах, ну, няма ў них выбараў, да? Галоўнае ж гандаль, да? Галоўнае ж пакупаць тыя ж нафтапрадукты, калійныя, азотныя, угнаенні, да? І шмат чаго іншага. Вось. І ніхто не хацеў на Западзе ісці яшчэ на канфлікт з тым же Крымлём, таму што там казалі, не, гэта вось наша тэрыторыя, гэта вось наш дыктатар, ён застаецца. Ну, у гэтым праблемы. Не звярталі ўвагі на беларусаў, на іх гэты прызывы аб дапамозе, таму што трэба ў такой сітуацыі, вот зараз Украіна, яна можа сама змагацца? Не, ёй павінна падтрымка. І беларусам таксама. Наконт закліку да санкцыяў, не так даўно Зенон Пазняк, ну, скажем так,
даволі рэзка выказался пра вашы некаторыя меркаванні, і сутнасцю было выказванне: яна журналістка, чаму яна лезе ў палітыку, вот пішы там на харту, што хочаш, а палітыку не лезь. Слухай, ну што мне каментаваць? Чалавеку 80 гадоў. Давай, дарэчы, павіншуем. Ну, просто сам вот этот прынцып, я хотел бы, может быть, как бы не про пазняка, а про гэты прынцып, што дзе тут мяжа паміж журналістыкай і палітыкай, журналістыкай і актывізмам. З іншага боку, в палітыку няма такого, каб людзі толькі прафесійныя палітыкі ішлі палітыку. Палітыку ідуць дактары, палітыку ідуць сантэхнікі, палітыку ідуць там, як гавал, пісьменнікі, драматургі, журналісты таксама шлі палітыку ў розных краінах, дасягалі шмат чаго. Вот як бы вы бачылі гэтую, скажем, дылему? Да я не бачу ніякай дылемы. То есть я працую журналістам, я выказваю сваё меркаванне, маю на гэта права. Вось зараз я вярнулася з Брусэля, да, дзе таксама удзельнічала ў паседжанні дэлегацыя па сувязям з Беларусю, распавядала пра тое, што адбываецца ў беларускіх турмах, як там забіваюць палітвязняў. Як і журналіст я падрыхтавала вялікі даклад, дзе пералічыла ўсе выпадкі забойстваў палітвязня ў турмах. Казала пра катастрафічны стан іншых палітвязняў. Таму што шмат людзей пенсійнага ўзросту, якія сёння могуць памерці ў любы момант. Так, людзей хворых, на анкалогію таксама. Вось што гэта? Журналістыка альбо палітыка? Все, што я кажу, гэта факты. Так? І я маю права, як грамадзянка Беларусі, заклікаць да дзейсных мер у адносінах да маёй краіны, таму што да гэтага рэжыму. Таму што трэба спыніць яго, трэба выратаваць людзей. Што гэта? Я лічу, што гэта вось проста мой грамадзянскі доўг гэта рабіць. І мне абсалютна ўсё роўна, як вы гэта назавеце, журналістыкай, палітыкай, актывізмам. Як грамадзянка сваёй краіны я павінна змагацца за сваю краіну і за сваіх людзей. Ну, некаторыя скажуць, што задаць журналістаў даць слова нейкім іншым людзям, палітыкам, которые могуць это заявіць, а не заяўляць гэта самім. Я лічу, што я магу заяўляць сама. Вось і все. А вось гэта пазіцыя, ведаеш, у журналістыкі, вось мы над схваткай. Ну, в беларускіх умовах, прабачце, вы не над схваткай, вы пад плінтусам. Вось і все. Поэтому я лічу, што мы все павінны ў голас казаць пра тое, што зараз адбываецца ў Беларусі. Таму што адбываецца жах. Проста жах. І трэба выратоўваць людзей. Все, гэта... Ну, як тут маўчаць в гэтай сітуацыі? А як вы ставіце тых аргументаў, якія, ну, таксама, напэўна, вам не раз даводзілася чуць в жыцці, што хартыя, ну, як вымушаная была даўно, не пасля 20-го года, даволі даўно, вы там з 11-го года працаваць за межы, ну, неяк страціла сувязь з рэальнасцю беларускай. Ну, Радыё Свабода страціла сувязь з рэальнасцю. Но мы до 20-го былі в Беларусі, ще до 21-го. У меня таксама былі журналісты, якія працавалі ў Беларусі падпольна, просто я пра гэта не казала. Ты не страціш ніякай сувязі з людзьмі, калі ты заўсёды з гэтымі людзьмі, да? Таму што, акрамя таго, што ёсць людзі, якія перадаюць інфармацыю, да, былі да 20-го года, больш за тое, ты сёння можаш размаўляць з людзьмі. Гэта ж не сітуацыя савецкіх часоў, калі ты з'ехаў і ўсё, там, раз у год нейкі ліст можаш атрымаць. Да? Тут сітуацыя, калі ты кожны дзень праз сродкі сувязі, праз інтэрнэт размаўляеш з вялікай колькасцю людзей. Таму зараз вось зачыніць Беларусь, да, у Лукашэнкі не атрымаецца. Мы ўсё роўна ведаем, што там адбываецца. Нават ва ўмовах вайны і фактычнай акупацыі расійскімі войскамі. Узгадай, як пачалася вайна, колькі было інфармацыі пра тое, што адбываецца, колькі тэхнікі ідзе ў Беларусь, колькі вайскоўцаў. Мы ўсё гэта ведалі, як журналісты. Будзем ведаць далей. Яго не атрымаецца зачыніць краіну. У вас своеасаблівае стаўленне і да 20-го года, і да, скажем, Светланы Ціхановскай, да дэмакратычных сілаў. Па-вашаму, чаго не хапіла ў 20-м годзе? Як вы ставіцеся да таго, што так ці іначай давядзецца звяртацца да варыянта сілавога? Ну, слухай, па-першае, я скажу, што ніхто сёння не можа назваць нейкі сцэнар, як можа быць вызваленая Беларусь. Могуць быць розныя сцэнарыі, конечно. Ну і паколькі ідзе вайна, то, конечно, шмат хто зараз кажа пра гэты сілавы сцэнар. Але ніхто не можа дакладна сказаць, як гэта будзе адбывацца. Ну вось сёння все слухалі там Лукашенка. Ён казаў, што будзе
вызвалення Беларусі вайскамі НАТО. Можа, ён нешта больш ведае, мае рацыю. Ва ўмовах вайны ўсё магчыма. Магчыма таксама вось тое, што кажа Лукашенко, вызваленне Беларусі вайскамі НАТО. Все можа быць. Ну, а які варыянт вы бы лічылі самым правільным? Бо некаторыя кажуць, што сіловы варыянт прывядзе да грамадзянскай вайны ці там да прыходу хунты да ўлады. Іншыя кажуць, што дамоўленасці наадварот нерэальныя, пакуль Лукашенко, які, як зразумела, ніколі сам добраахвотна не аддасць улады. Пры тым, што можа быць все, а што па-вашаму было б найлепшым? Конечно, мне б хацелася, каб гэта быў все ж такі нейкі ненасільственны сцэнар. Бо сілавы сцэнар гэта заўсёды ахвяры. Так? Але атрымаецца гэта зрабіць вось у сённяшніх умовах вайны, я не ведаю. Я ведаю адно, што, канешне, Беларусь павінна быць вызваленая і ад рэжыму Лукашэнку, і ад расійскага ўплыву. І вось другая рэч, яна вельмі важная, таму што калі мы не выйдзем з-пад гэтага ўплыву Расіі, мы ніколі не будзем жыць у дэмакратычнай краіне. Таму наш беларускі шлях, гэта шлях у Еўропу. У Еўразвяз, у НАТО у нас няма іншага выйсця. Калі мы хочам захаваць сябе як народ, як нацыю, мы хочам захаваць сваю краіну на самой справе незалежнай, мы павінны уходзіць з-пад уплыву Расіі. І вось нейкія гарантыі, і вось гэты парасон нам можа даць толькі Еўразвяз і НАТО. Як толькі гэта адбудзецца, то, што вы называеце вызваленне Беларусі, вы збіраецеся вярнуцца ў Беларусь? Адразу і можа не пасля, а падчас. Бо некаторыя кажуць, это яшчэ не все, гэта яшчэ не канчатковая дэмакратыя, я вярнусь толькі калі будзе там уже чыстая дэмакратыя. Слухай, я 10 гадоў на чемоданах. Не, на самой справе, конечно, я адразу вярнусь. Я не уяўляю свайго жыцця нідзе, акрамя Беларусі. За гэтыя 30 гадоў як змянілася беларускае грамадства, ці вывучыла яно урокі, як бы вы ацэнілі гэты шлях, бо некаторыя кажуць, што вось яны страчаныя гады. І давайте скажем правду, мы іх страцілі для Беларусі, для гісторыі, все стало толькі горш. Некаторыя кажуць пра тое, як грамадства змянілася і вырасла. А ваше разуменне? Конечно, грамадства змянілася. І мне здаецца, што зараз вельмі важна працягваць аналізаваць, як мы апынуліся у такой кропкі, як зараз. Як мы маглі дапусціць дыктатуру на 30 гадоў. Вось гэта пытанне кожны беларус павінен адказаць себе сам. Таму што хтосьці скажа, я рабіў все магчымае, я працаваў незалежным журналістам, я рабіў все, што мог. Хтосьці скажа, я заўсёды быў у апазіцыі і рабіў все, што мог в этой сітуацыі. Хтось уже нічога не скажа, таму што ён памёр проста за гэтыя часы, але таксама змагаўся з гэтым рэжымам. А хтосьці, прабачце, працаваў на гэты рэжым, нешта хацеў разглядзець у гэтым рэжыме для сябе. Хтосьці не звяртаў на яго увагу, зарабляў грошы, не думаў пра краіну. І вось трэба працягваць гэта аналізаваць. Як так атрымалася, што Лукашенко трымаўся так доўга. Таму што калі мы зразумеем, што гэта на самой справе было вялікай памылкай дапусціць гэту дыктатуру ў Беларусі. Нават калі мы кажам, што былі аб'ектыўныя умовы, падтрымка Расіі, усё ж такі трэба задаваць себе пытанне. Гэтае пытанне для таго, каб не дапусціць такую дыктатуру ў другі раз. А калі ўжо вы закранулі, як вы ставіцеся да тых, хто працаваў на рэжымы дастаткова доўга, але зараз знаходзіцца ў апазіцыі, ці гэта людзі, якія асэнсавалі, трэба іх за гэта пахваліць, ці все-таки вы маеце нейкія папрокі да гэтых людзей? Я лічу, што гэтыя людзі павінны, па-першае, пакаяцца. Яны павінны чэсна проста распавядаць, што я працаваў на гэты рэжым, я памыляўся, я быў саўдзельнікам тых злачынстваў, які рабіў гэты рэжым. А калі чалавек у гэтым не прызнаецца, кажа, не, я ж на дзяржаву працаваў, што вы кажаце? Гэта ж не я казаў, што няма ў Беларусі палітвязняў, што не трэба санкцыі ўводзіць,
потому что был там спочатку там послом в одной краине, потом амбасадаром у другой краине. Про да? кого это вы цікава? Ну, я про Павла Латушку, ну, наприклад. Альбо Александр Азаров, да? Які працаваў у Губопіке, і мы ведаем, што працаваў вельмі жорстка з некаторымі катэгорыямі беларускіх грамадзянаў, таму што ёсць сведчанні і ад беларускіх добраахвотнікаў, якіх ён прэсаваў, і ад родных гэтых добраахвотнікаў, і ад футбольных фанатаў, якімі ён таксама займаўся. А зараз ён лезе ў палітыку таксама лідар апазіцыі. Што гэта такое? Хто гэтыя людзі? Як? Ну, пакайцеся. Гэта, па-першае, па-другое, не лезьце ў лідары. Вы не можаце проста па сваім маральным стане прэтэндаваць на нейкае лідарства. Ну, а калі за іх прагаласуюць? Ну, паглядзім, на свабодных выбарах усё паглядзім. Але ў нас пакуль, на жаль, няма такіх выбараў. Добра, дзякуй, Наталья, вялікі за такую шчырую і глыбокую размову. Дзякуй вялікі, што пагадзіліся. Я думаю, всім будзе цікава. Я абсолютно упэўнены, што ён псіхапат. Сёння наш госць Зміцер Шчыгельскі. Зміцер, добрый дзень. Добры. Зміцер Шчыгельскі, афіцыйны прадстаўнік палка Каліноўскага. Зміцер нарадзіўся ў 72 годзе ў Бабруйску, закончыў гарадзенскі медыцынскі інстытут, доктар-псіхіятр. Стаў вядомым усёй Беларусі пасля таго, як у студзені 2001 году апублікаваў у газеце «Свабода» артыкул «Гісторыя хваробы Александра Рыгоровича Лукашэнкі». У гэтым тэксце Шчыгельскі, аналізуючы паводзіны Лукашэнкі, прыйшоў да высновы, што той пакутуе на мазаічную псіхапатыю. Пасля гэтага Шчыгельскі эміграваў з США. У 2014 годзе, пасля пачатку агрэсіі Расіі супраць Украіны, ездзіў на Донбас, працуючы ваенным медыкам. Зараз жыве пераважна в Киеве. Мы звычайна пачынаем у гэтай рубрыцы размову з 94 года. Як было сказано в біяграфіі, вы сталі вядомым у 2001 пасля свайго легендарнага артыкула, але давайте трошкі сапраўды вернемся ў мінулае. В 94 як вы ўспрымалі тады прэзідэнцкія выбары, ці былі тады вы палітычна актыўны? В прынцыпе, пра ваше жыццё да таго знакамітага тэкста нічога не вядома. Можа быць, давайте зараз запомнім гэты прабел. Ну, мой першы такі палітычны акт, я памятаю цудоўна, гэта 88 год, калі я прыйшоў на мітынг, які праходзіў у Бабруйску, і тады был працоўны рабочий саюз Беларусі, калі вы памятаеце такую арганізацыю. Михаил Соболь. Так. Вось я был сябрам рабочего саюза Беларусі. Прымаў, не скажу, што вялікі, но які-то ўдзел прымаў, там мне давалі даручэнне по Бабруйску, я кантактаваў. Господи, фабрыка была халтурена, там працоўныя былі, то есть, ну, камунікацыю ажыццяўляў. Пасля гэтага першы раз у 88-м я пабачыў Зенона Станіславовича і паручкаўся. Я не памятаю, што гэта было за мерапрыемства, но я памятаю, што гэта было ў Менску. Для мяне гэта был абсалютна новы досвед. Я пабачыў, колькі людзей там, што некалькі тысяч чалавек прысутнічала, выступаў Зенон. Пасля ён стаяў, так сказаць, ну, з усімі, мне прыйшлося стаяць у чарге. І вось з таго часу пачалася моя, так сказаць, палітычная актыўнасць. Ну, Пасля 91-го многія адышлі ад палітыкі. Вы заставались в этом Я не руху? заставаўся вельмі моцна у якой-то актыўнасці, таму што ў 90-м я паступіў у гарадзенскі медычны інстытут. Там была, як гэта сказаць, ну, сябры БНФ, якая-то колькасць людзей. Был там у нас мальчик, магчыма, вы памятаеце, дацэнт. Гэта прозвішча, так. Гэта прозвішча мальчик. Ну, ён гэта курыраваў больш-менш, прымалі ўдзел у якіх-то мітынгах у гародні, яшчэ. Ну, а я б не сказаў, што я занадта актыўна ў гэтым прымаў, але весь час сачыў. Са мной у гуртажытку, беларуску гуртажытак інтэрнат. Ну, так. Жыў у пакоі хлопец, які быў значна больш актыўны. Ну і гэта цягнулася до 94-я, памятаю, цудоўна, як праходзілі выбары. Таму што у меня там былі праблемы якія-то з рэгістрацыяй. Я прыйшоў на выбары, памятаю, што стаял дэкан факультэта,
и кажа, у тебя там нечто прописка не тая, ты не можешь здесь голосовать. Я кажу, у меня же прописка в интернате, а она часовая, не часовая. Ну, короче, я уже не памятаю чему. После, а за кого ты будешь голосовать? Я кажу, я буду голосовать за Шушкевича. А чему не за Зенона? Я кажу, ну вот мой выбор такой, я хочу за Шушкевича. Ну не за Лукашенко, не за Лукашенко. Ладно, иди, голосуй. Вот так я проголосовал, и 94-й, собственно, диагноз почався з 94-го года. Тому що з 91-го, з 90-го навіть, може з 91-го, тоді були дивні часи, для нас приїжджали професора з Сорбони по неопсихоаналізу. У Гародню. Ну, ось для цяперашняй моладзі гэта будзе гучаць, наверное, дзіўна, але вось так было. Так, Гародня другая столица. Тут много городенцев у нас будет слухать. Не зневажайте Гародню. Гародня, мой любимый, у меня два любимых города в Беларуси. Это Бобруйск и Гародня. Я обожаю Гародню, я не уважаю ни в якім разе, но я про тое, что все-таки гэта не Москва, не Питер. Вось профессора з Сорбоны приезжают, а гэта яшчэ савецкі радзянскі час. Приезжают у які-то такі город, які далёка не самы вядомы вялікі. У меня был не здан залік по анатомии. Декан меня выло, и ты ж ще памятаеце, иностранцы приехали, трэба, каб усё было прыгожа, и он меня выловил у коридора института, каза, так, Шигельский, иди сюда, я подыхожу, ты ведаешь, у тебя залік не зданы? Я кажу, ну я ведаю, но залікі здаюцца кожныя 2-3 тыдні, и той, хто нешта не здаў, гэта не звычайная гісторыя, ты просто прыходзіш, перездаешь. В принципе, я учился, не скажу, что на червоный диплом, но довольно нормальный у меня, так сказать, ознаки. А он такой, так, ты ведаешь, что до нас французы приезжают? Я такой, не ведаю. Карацей. Вось будут 5 дзён лекций, я буду приходить выпадкова, и разумей, что коли я тебя там не побачу, хрен ты сдашь гэты залік. Я его буду прымаць асабіста. Деваться нема куды, пошел я на гэтыя лекции. Первый день я читал, я нават памятаю, что Стругацких, обитаемый остров. Ну, просто сидел там, ну, трэба ж прийти, нагнали полную залу, человек там 100 с лишним. Потому что сами записались, я не памятаю, 12 або 13 человек на этой лекции. А что, не было цікаво? На той момент, ну вось тым, кому сапраўды было цікава, ну, можа, 20 человек. Но я памятаю, что там была зусім невеликая лічба. А астатніх прымусова нагнали, ну, каб не сорамна было перед іншаземцамі, радзянскі час, зусім другие, так сказать, нормы. Ось. А на другі дзень, нават на першы дзень я уже адклаў Стругацкіх, пачаў слухаць, на другі, на трэці, на чацвёрты уцягнуўся, я зразумеў, што мне гэта вельмі цікава. У меня был тады крызіс, такі на першым курсе я нават хацеў сыходзіць і кідаць медыцыну. Мне вельмі спадабалася псіхіятрыя, я пачаў хадзіць, у нас там была таксама універсальная праграма, эксперыментальная праграма, на якой рыхтавалі, давалі другую спецыяльнасць медычны псіхолог. И специализацию по психиатрии с первого курса я начал ходить. 94 год, я прихожу на гэтыя заняткі. Приходит наш доцент и кажа, які проводил занятки с кафедры психиатрии. А теперь скажите, який стан психічного здоровья кандидата ў президента? И это было еще до первого тура. Ну, все студенты, широко кажучи, сказали, никто не чекал. Ну, кого мы будем анализовать? А вот давайте разберем Лукашенко. И он берет доску и на доске начинает писать. Тое, высновы такие-то, поводины такие-то, эмоционные паттерны такие-то, биография такая-то, дадзенные такие-то. И тому я абсолютно упевнений, что он психопат. И менавіта, и гэта той тип, які вельмі падобны на Гітлера. Адпаведна, я буду за яго галасаваць і вас усіх заклікаю, таму што ён урэшце рэшт навядзе парадак. Давайте удакладню адразу, што потым з гэтым чалавекам стала пасля выбараў, якая яго далейшая кар'ера. Я не ведаю, шчыра кажучы, не ведаю, якая кар'ера, але ён быў у выбарчай групе Лукашенка, хадзіў, агітаваў, разносіў. Ну вот чалавек рэдкі выпадак, калі разумее, што рабіў і свядома рабіў, прапануючы галасаваць за псіхапата, правда? Да, я яшчэ памятаю, што у нас адбылася дыскусія, кажу, слухай, ну, і калі ты кажаш, што ён быў, ну, гадоў там 35, і бы на ты размаўлялі, ну, можа, 37-30, я не памятаю дакладна, ну, менш за 40, я кажу, ты разумееш, што вось пры Гітлеры былі концлагеры, што было з габрэямі, што было з цыганамі, што было з псіхічна хворымі, іх же всіх просто пазабівалі, пачылі з псіхічна хворых.
а што, няхай вось гэтыя бамжы сядзяць у лагерях, няхай мы наведзем парядак, няхай... То есть ён быў абсалютна свядомы і казаў, да, гэты чалавек усталюе дыктатуру, затое будзе парядак. І вось з гэтага канспекта першага, які я тады вёў, і пачалася гэта гісторыя хваробы. Пасля стан псіхічнае здароўя Лукашенка абмяркоўвалі ўсе псіхіятры па Беларусі, і не толькі. Таксама... Маецца на ўвазе неяк, проста нашым гледачам скажу, не все разумеюць рэаліі. Это адбывалось неяк публічна, на лекцыях, это не на кухнях сам таемна, а гэта абмеркаванне шло в нейкіх аўдыторыях? Нет, в аўдыторыях гэта не было, но гэта было... Ты ідзеш з кімсьці паліць. Вы стаіце і размаўляеце про Лукашенка. Ты сидзіш з кімсьці на дзежурстве, і вы з імі размаўляеце про Лукашенка. І там... Бок это не побытавыя размовы, а дастаткова прафесійныя. Абсалютна прафесійныя. Я рабіў заметкі некаторыя, больш за тую працу, якую надрукавалі, я даваў на вычытку. Таксама Жук уже памёр, памятаеце Жука, які выдаваў «Свабоду». Я ж працаваў па газеце «Свабода». Окей. Пен-цэнтр у нас хто узначаліваў? Васіль Быкаў, пэўны момант. Не. Шерман, Карлос Шерман. Ну, не узначаліваў, быў намеснікам. Намеснікам. Друкаваць меня падбіў Карлос Шерман. Ён уже памёр, і Жук памёр, можна распавядаць усё, як было. Мы з Карлосам Шерманам недзе перасекліся па якой-то там актыўнасці, а ён, а што ты думаеш як псіхіатр? Кажу, да все псіхіатры адно і тое ж думаюць. Ён, трэба гэта надрукаваць, трэба даць людзям ведаць, ты не маеш права. І я вагаўся даволі доўга, год, можа быць, больш. А ў 99-м пачалі знікаць палітыкі. І было зразумела, што гэта забойства, і што гэта забойства санкцыянаваны ўладай, і тады был такі ваганні, былі этычныя нормы, наколькі можна разгалошваць меркаванне пра стан асобы, это этычна ці не этычна. У псіхіятрыі есть простая норма. Калі захворванне, якое ёсць у чалавека, пагражае акружаючым, ну, напрыклад, да лекара прыходзя пациент и кажа, вось моя жена, там, бред ревности, гуляет с соседом, и с двумя соседями, и с усими, и тому я завтра пойду и забью гэтага суседу, я падрыхтаваў стрельбу, у меня есть патроны и так далее. И тут як бы медычная тайна, або я пойду падпальваць там які-то дом. У гэтых выпадках лічыцца этычным папярэдзіць адпаведныя органы про тое, што гэты чалавек плануе злачынства. Я лічу, што гэта вельмі верагодна як лекар-псіхіатр, і таму прашу так сказаць... Я б нават удакладніла, гэта этычнае ці это законнае патрабаванне? Закон патрабуе, а ёсць жа такі артыкул недонесення. Слухайце, я не памятаю патрабавання заканадаўства, тым болей, што закон о псіхіятрыі некалькі разоў змяняўся, сучасны я не ведаю, но гэта агульнасусветная норма, у якой есть вельмі простая рэч по медычнай этике, по псіхіятрыі. Калі ты ведаеш, што хворы выніку свайго захворвання пойдзе падарве цягнік, ты павінен даць ведаць пра гэта адпаведным органам. Таму што гэта жыццё аднаго чалавека і жыцця, магчыма, шмат людзей. Адразу пытанне, раз вы сказалі пра калег, ці была ідэя, што гэта можа быць, ну, дзеля значнасці, нейкі калектыўны ліст? Была. І што, забаяліся? Люди забаяліся. Значит, мне вычитывали працу, фактично там некалькі 4-5 чалавек абмяркоўвалі, буквально по кожнай літары, по кожнаму сімптому, і дыягназ мазаічны был у выніку, так сказать, калектыўнай працы, але люди забаяліся ставіць свае подпісы. Чаму я згадаў Жука? Жук привёз, перадаў мне 200 гадзін кассет с исходниками записаў Лукашенко. Памятаеце гэтыя вялікія кассеты ВНС, вот такого размера відэокассеты? Ён дзесьці знайшоў на беларускам тэлебачанні запісы яго паседжанняў. Но не тое, што шло в эфир, а исходники, то есть тое, як пишуць без монтажа, без рэдактуры, без усяго. А тады пісалі фактычна ўсё, а пасля рэдагавалі. І вось ён перадаў сумку акупанта такую у клетачку з гэтымі касетамі ў Магілёў, адглядалі гэтыя касеты, яго паводзіны. І яшчэ адна вельмі важная крыніца, якая была, я ж сам з Бабруйска, Савгас гарадзец, потому что Лукашенко весь час кажуць, што ён председатель Калгаса,
але ён дырэктар Саўгаса. Саўгаса, да. Был даволі блізка, і я быў знаёмы у тым ліку са Старавойтавым, якога пасля Лукашенко пасадзіў. Глядачам скажем, что это Колгаса миллионера, председатель, герой, по-моему, всех прац, всех прац, один из да, самых славутых старшин колгасов на территории СССР. СССР, так. И он, кстати, ведаете, за что же его посадил? Я-то ведаю, да, не можу нагадать. Ну, коли Лукашенко приехал, господи, як назывался Старовойтова колгас? Неважно. Рассвет. Да. У іх был палац культуры, які был пабудаваны як дварэц съездаў у Москве, только больше маленькі, там росли бананы. Лукашенко приехал проводить предвыборный сход, народ завёў народ, ён умее, тады яго харызма была моцная, усе, значит, у захапленні, пасля выходзяць Старовойтаў і кажа: Саша, ты со сваім бардаком у сваім Саўгасе разберыся, а пасля будзеш лезці ў прэзідэнты. Значит, тады Лукашенко вельмі абразіўся, і вось маё перакананне, што менавіта за гэтую он і пасадзіў пасля Старовойтава. Гэта, безумоўна, яго вельмі злая памяць. Ён вельмі злапамятны, ён не можа прабачыць людзям. І ён тады даў, так сказаць, яшчэ у пачатку, у сярэдзіне 90-х сам распавядаў і дал магчымасць паразмаўляць з тымі, свёл з людзьмі, якія памяталі Лукашенка дзяцінства, юнацтва, што там было, як ён гуляў па жонках, розных жанчынах, як жыла сям'я і гэтак далей, то есть яго суседзямі. Гэта была яшчэ вельмі важная крыніца інфармацыі. Вы самі гаварылі з суседзямі? Так, я размаўляў. Вы прыехалі? Так. Я приезжал, размаўлял. В Александрию? Ці куды? В Гарадец, где был. В Александрии не было. В Александрии размаўлялі іншыя людзі. Опытывали. Там, где он народился, вы маеце на увазе. Так. Нет, там іншыя людзі, но пасля была вычытка гэтага, так сказать, диагнозу. Вельмі факт-чекінг, що зараз називається, тоді такого терміна я не ведав, наверное, ніхто не ведав, но проверяли фактуру, у частности, гэта рабіў Саннікаў. Я да яго прыязджаў, он праверяў фактуру, было, не было. Таксама размаўляў з рознымі дэпутатамі, рабіў гэта, акрамя Саннікава, Лебедька, каб там не было факталагічных памылак, таксама апрашвалі, як ён сябе паводзіў, якія там абставіны. То есть гэта была вельмі вялікая, цяжкая, доўгая праца. І пасля уже гэта надрукавалі, таму што я лічыў, што я тады казаў менавіта формулу, што гэты чалавек ніколі не аддасць уладу, і ён прадстаўляе непасрэдную пагрозу не проста для сваіх блізкіх, а для ўсяго беларускага народа. І вось вы часткова ўжо гэтымі абставінамі адказваеце на пытанне, якое, аднак, вам задаюць, я павінен задаць, што хіба можна зрабіць такі дыягназ, умовно кажучи, по телевизору, не маючи непосредственного контакта с тем, что мы называем пациентом? Можно. Есть методика посмяротнай психолого-психиатрычнай экспертизы. Значит, часто яна выкарыстоўваецца пры самазабойствах. Напрыклад, у крымінальным артыкулу есть артыкул давядзення да самазабойства. Калі узбуждаецца справа по гэтаму артыкулу, амаль заўсёды прызначаюць экспертызу, наколькі чалавек быў хворы або здаровы ў псіхіятрычным сэнсе. Таксама такія экспертызы часам робяцца, калі там была там жанчына або мужчына пажылы, і вдруг у ёй вялікая маёмасць, а пасля завещання і якому-то незразумелому человеку вот это шло. Был человек, то есть он мог по своему психічнаму здароўю разумець, што ён робіць, або нет, то есть он был дзеяздольны або недзеяздольны. А вы ведаеце, што апазіцыя БНЭП яшчэ там ледзь не в 91-92 годзе часам вылучала такую прапанову, там гэта гучала з трыбуны Верховнага Савета, што трэба праводзіць псіхіятрычную экспертызу Лукашэнкі, калі ён быў яшчэ дэпутатам. Значит, я не чуў гэтай прапановы, не памятаю, каб я это чуў у 90-91, но Зіноном Станіславович мне распавядаў, таму што з Зіноном Станіславовичем мы таксама, я звяртаўся да яго, каб ён распавёў, як ён сябе паводзіў, якія былі, як чалавек, які непасрэдна кантактаваў. Но гэта было ўжо пасля дыягназа. Так здарылася, што за апошнія 30 год вельмі шмат людзей, у тым ліку тых, хто
працаваў з Лукашенко, нават не публічна, прыязджае ў Нью-Йорк, на ходзе мяне і распавядае якія-то гісторыі, Яшчэ нешта дадае. Яшчэ нешта дадае. Ну што можа самае яркае? Пра прадпрыемства, не памятаю якое, мне распавядаў адзін з чыноўнікаў, што калі прыязджалі на прадпрыемства, Лукашенко ідзе па прадпрыемстве і кажа: а вось чаму там у вас не пафарбавана сценка? Все так, пафарбуем, бла-бла-бла. Я 2 гады назад быў, і яна была не пафарбавана. Я тады казаў, каб пафарбавалі. Пасля там чалавек, які быў у складзе дэлегацыі, падыходзя да кіраўніку, кажа: 2 гады пра гэта казаў? Да, ён казаў. То есть у яго вельмі добрая памяць. Якое это мае дачыненне да мазаічнай псіхапатыі? Гэта не мае непасрэднага дачынення, но гэта проста пра тое, што сапраўды ў яго ёсць такія здольнасці. Таксама ён пра Машэнскага цікавая гісторыя, што калі ён быў на камбінаце Машэнскага, все цудоўны настрой, хадзіў, глядзеў, все цудоўна. Пасля запытаўся, чым я магу дапамагчы. Яму адказалі: нічым, у нас все нормально, мы самі спраўляемся. Ён зрабіўся злы, ні слова не сказаў, прахадзіў некалькі гадзін по прадпрыемству, сеў у машыну, ні з кім не развітаўшыся, падазваў тады яшчэ Мясніковіча, сказаў: пасадзіць, і з'ехаў. Мясніковіч пасля полгады спускаўся гэта на тармазах, каб гэта не рабіў якія-то праверкі туды-сюды, так заматаў паціху гэтае пытанне. Важны яшчэ аспект этой тэмы, вось тыя, скажем, разрозненыя факты, якія все-таки сведчаць пра тое, што першы раз як бы его на гэту псіхіятрычную экспертызу адправіў нібыта сакратар обкома Леонов, калі Лукашенко прыйшоў яшчэ савецкі час, і чалавек, які працаваў настаўнікам, прыйшоў патрабаваць сябе пасаду кіраўніка калгасу. Ён яшчэ не працаваў, ён толькі атрымаў дыплом і пайшоў адразу. І кажа: дайце мне калгас, я буду старшынём калгаса. Я буду цудоўнай старшынёй. Гэта яго слухаў, а потым выніку, як там версія, пазваў міліцыю ці сказал яму ісці да псіхіатраў. І тот факт, што все-таки Лукашенко уже праходзіў пэўную псіхіятрычную экспертызу сапраўдную. Вот што вы пра гэта ведаеце? Былы начмет Магілёўскага псіхіятрычнага шпіталя памёр. Як толькі я прыйшоў у Магілёўскі псіхіятрычны шпіталь, што робяць інтэрны з першага заробку? Накрываюць паляну начальству. Накрылі паляну, пасядзелі, выпілі, начмет падвыпіў крыху і кажа: а зараз я вам распавяду, як да мяне, калі я быў маладым, прывозілі Лукашенко на асвідзецельстваванне. Так. І распавёў всю гэту гісторыю пра Леонова. І пасля перыядычна, як ён выпіваў так нармальна. І ён пачынаў вагацца. Вось яго нельга ж было прымусова лікаваць, не было ж за што, але ж можа было трэба. То есть, разумееце, он час што лёс Беларусі склаўся бы зусім па-іншаму, калі б ён его тады адправіў на прымусовае лікаванне. Але прымусовае лікаванне, там ёсць крытэрыі. Ён не адпавядаў крытэрыям, і таму яго на прымусовае лікаванне не адправілі. І правда, што пасля выбараў все гэтыя дакументы яны неяк зніклі, так? Так, падчысцілі архіў шпіталя. А тады і зніклі не пасля выбараў. Перад другім турам была заява Кебіча: мы заўтра вам распавядзем пра то, хто такі Лукашенко і чаму яго нельга выбіраць. Начмедам шпіталя працаваў Сакадынец, які пасля шмат сазываў адсядзеў у парламенце беларускім. Ён падчысціў гэтыя архівы. Я, ведаючы яго яшчэ вельмі прадбачліва, не здзіўлюся, калі да сих пор ён нешта захоўвае. А тот начмет, который вам рассказывал, так он сказал, якую які тады диагноз поставили? Тады в той момент советский час. Психопатия. Психопатия? Да, той же самый, ничего нового. Только там были варианты некоторые разыходжання, якая менавіта, гэта не прынцыпова насамрэч. И что, с гэтым диагнозом ён ничем... Сакадынец не был начмедом, я прошу прощения, Сакадынец был у облздравия. Это не важно. А ён с этим диагнозом человек, ничем, нават советский час, тем больше после советский, ни в чем не имел права быть абмежаваны, так? Он мог бы абіраться, то есть нигде это не абмежоўвало нічым. Гэта не шизофрения, гэта не олигофрения, гэта фактично особых абмежаваннях не накладае, за выключением, калі чалавека могуць прымусова лікаваць, но опять же, это павінна, каб была пагроза для сябе або асяроддзя. Непасрэдная пагроза для сябе або асяроддзя.
І проста цікава, што з вамі стала пасля таго, як гэты артыкул быў надрукаваны 2001 год, такі дыягназ, дзе вы ў гэты момант былі, ці вы былі ў Беларусі і што з вамі магло быць? Заснавальнік і выдаўца газеты «Свабода» Жук вельмі доўга цягнуў з надрукаваннем гэтага артыкула. У той час я быў на звязку з віцэ-прэзідэнтам пэн-цэнтра Карласам Шерманом. І ён фактычна мяне выпіхнуў яшчэ да публікацыі, таму што я быў малады, наіўны, я спадзяваўся, што вось надрукуюць, людзі зразумеюць, адчыняць вочы, рэжым зменіцца і не хацеў з'язджаць. Карлас мяне тады пераканаў, фактычна чуць не нагамі выпінуў з Беларусі, зрабіў мне візу ў пашпарт праз амбасаду, у якой я ні разу не быў. Вельмі дапамог Халезін у гэтай сітуацыі тады гэта зрабіць. І тады жа ён казаў, што ты не разумееш, што такія рэжымы прыходзяць на дзесяцігоддзя, ты малады, дурны, наіўны, і тебе трэба з'язджаць, таму што калі ты здесь застанешся, то тебе заб'юць. Я з'ехаў до таго, як было надрукаваны гэты артыкул. І пры тым, што вы ўжо казалі, што пачалі рыхтаваць артыкул, ведаючы пра палітычныя забойствы, але чамусьці думалі, што вас гэта не будзе тычыць? Я спадзяваўся, што меня, напрыклад, пасадзяць, я там адсяжу, як бы былі падвязкі з ДЗІНам добрыя, з дэпартаментам исполнения наказаний у мяне на той момант, ну, яшчэ некаторыя, то есть я не баяўся, што меня пасадзяць, у меня былі рацыянальныя асновы лічыць, што сядзець я буду добра. І што гэта будзе недоўга, чымсьці я быў падобны тады на тых, хто ў 20-м выходзіў і думаем, што вось тыдзень-два і мы пераможам. Для мяне гэта был 2000 год, калі я думаў, што вось там пару месяцаў пасля артыкула людзі зразумеюць, і мы пераможам, чаму я буду бегчы. Ну, вось такое кола замкнулася гісторыі. Просто мой 20-й я прайшоў у 2000-м, дзякуючы Карласу Шерману ў значнай ступені. І калі мы ўжо кажам пра дэтэктыўныя гісторыі, вось аднаго боку, як вы уцяклі перш чым надрукаваць артыкул, но з іншага боку ёсць іншая дэтэктыўная гісторыя, калі не памыляюся, у 19-м годзе, у 16-м вы прыехалі ў Беларусь, так атрымалася, што мы выпадкова сустрэліся в бюро радыё «Свабода», і такі чалавек, які напісаў такі артыкул, раптам з'яўляецца на беларускай зямлі, пабыў там і вярнуўся назад в Амерыку. Як гэта магчыма? Пры гэтым я прыязджаў не проста ў Беларусь, а на з'езд БНФ, які праходзіў менавіта для гэтага і прыязджалі. Гэта было магчыма таму, што гэта быў таксама рацыянальны разлік. Макей вельмі спрабаваў наладзіць адносіны са Злучанымі Штатамі, і я разлічыў на тое, і аказалася, што праў, што мяне не тронуць, каб не сапсаваць адносіны са Злучанымі Штатамі. Калі я прыехаў в аэрапорт, была цікавая гісторыя на пашпартным кантролі, у мяне ўзялі пашпарт, там дзяўчынка, якая, кстати, вельмі у мінскім аэрапорце прыгожыя дзяўчынкі сядзяць на пашпартным кантролі, адчыніла паспарт, прасканіравала па камп'ютару, нешта ў яе змянілася у выразы твару, яна запыталася: а вы хто? Вы гэта ваш пашпарт, мой пашпарт? Вы прыехалі, да? А у вас яшчэ якое-нибудь грамадзянства ёсць? Ёсць. Якое? Амерыканскае. Вы ведаеце, а можна ваш пашпарт амерыканскі паглядзець? Можна. Вы ведаеце, а вы нічога не рабілі з вашым паспартам, нічога не змянялі? Говорю, не, я нічога не змяняў. Пачакайце, кудысьці пабегла. Прыбегае мужик у скураной курткі, ну яго просто на мордзе было напісана, што ён кагібіст, паглядзеў на мяне, паглядзеў на пашпарт, арыгінал фота, пачаў кудысьці тэлефанаваць. Я бачу, як ён ходзіць, мне кажуць, прысядьце тут. Я кажу, у чым праблема? Пашпарт падроблены. Я кажу, не, пашпарт сапраўдны. Прысядьце тут, калі ласка, пачакайце. Вельмі ветліва, ніводнага дрэннага слова не сказалі. Я прысеў. Побач са мной стаіць пагранец. Там некалькі перад пашпартным кантролем, там некалькі такіх этих не лавак, а стульяў, калі не памыляюся. Я ўзяў, перасеў на другі. Ён перайшоў, стаў опять побач са мной. Я перасеў на трэці. Ён побач са мной. Я кажу, я што, арыштаваны? Меня взяли под ахову? Нет, ён просто тут стаіць. Я кажу, чаму за мною ходзя? Ну, вось ён так ходзя. Карацей, гэты мужик тэлефанаваў доўга. Цягнулася гэта 40 або 45 хвілін. Нешта вырашалі, пасля меня дзяўчынка гэта, якая там на пашпартным кантролі, ну, welcome to Беларусь,
Я бачу, що у вас сёння дзень нараджэння, а гэта было 26 верасня. Віншуем вас з днём нараджэння. Вас шмат гадоў не было. Вы пабачыце, як всё змянілася, як паквітнела, пахарашэла Беларусь. Праходзьце, калі ласка. Человек, который тотально подозрителен, никому не верит, он заранее чувствует и устраняет любого, даже потенциального противника. Человек, который не испытывает никаких моральных, нравственных ограничений, потому что он не сопереживает и не чувствует как бы боль других людей. Для борьбы за власть это иногда бывает преимуществом. Вопрос другой, насколько это драматично не для лидера страны, а, наверное, для страны и народа. Но в 2000 году, когда начал Лукашенко просто убивать своих политических противников, появился простой этический критерий. Если человек опасен для себя или окружающих, а особенно находясь на таком посту, то, на мой взгляд, необходимо было сказать людям, сказать обществу, что он представляет опасность для себя и для окружающих и не может оставаться президентом. Ну вось тут вы выказалі думку, якую выказваеце шмат разоў, што вось гэты дыягноз, канкрэтны гэты псіхічны стан, псіхапатыя дае пэўную перавагу ў палітыцы. Да, паколькі няма эмпатыі, няма адчування болю іншых, там няма ёсць падазронасць, вот то, што мы назіраем, ёсць, скажем так, імкненне ўсё тлумачыць нейкімі змовамі, і ну, гэта тады даволі гучыць для всіх нас сумна, што Лукашенко з такім характарам, і гэта дапамагае яму перамагаць палітыцы. Да. Так. Што з гэтым рабіць? Ну што з гэтым рабіць? Уже позна нешта з гэтым рабіць. 30 гадоў таму нас трэба было рабіць. У Латушка можаце запытацца. Ёсць вельмі цікавая рэч, якую ён распавядаў пра Лукашенка, што аднажды Лукашенко да яго падышоў і сказаў: пойдзеш супраць мяне, заб'ю. І пасля, па-мойму, ён пайшоў там на Купалаўскі тэатр. То есть кар'ера уніз. А я пасля уже 2020 года у Латушка запытаўся: Пал Палыч, а вось тады у вас патаемныя думкі пра тое, што вы жадалі бы пайсці ў прэзідэнты або ў публічную палітыку, або канкураваць з Лукашенко былі? Ён кажа: так, былі. То есть, разумееце, ён настолькі тонка адчуў вось гэтыя думкі у Латушкі. І я думаю, што калі ён яму казаў, што пойдзеш супраць мяне, заб'ю, ён не слухаў, што адкажа Латушка. Ён назіраў за рэакцыяй. І вы скажаце, што гэта не перавага. Такіх выпадкаў шмат. Я просто, некаторыя не магу там называць прозвішча, но такіх выпадкаў шмат. Мне цікава, пасля таго, як вы доўга думалі і паставілі гэты дыягноз 2001 годзе... Фактычна не я яго паставіў. Ну да, група, скажем, спецыялістаў. Што з вашым, будзем называць у дадзеным выпадку пацыентам, змянілася за гэтыя гады? Я маю на ўвазе, сітуацыя пагоршылася? Слухайце, гэта такія захворванні, якія могуць заставацца, яны могуць у стадіі кампенсацыі і дэкампенсацыі. Калі яны ў стадіі кампенсацыі, то такі чалавек асабліва не адрозніваецца, акрамя таго, што мы казалі пра падазронасць, адсутнасць эмпатыі, пра тое, што ў кожны момант, калі ён нешта кажа, ён абсалютна вера ў перакананы, што гэта праўда. Мой бацька загінуў на вайне, сказал чалавек 54-го года нараджэння. Так. І я упэўнены, што калі б яго пасадзілі пад дэтэктар ілжы, пад паліграф, паліграф бы паказаў, што гэта праўда. Паколькі паліграф паказвае, ці верыць чалавек то, што кажа. Так. А ці неправда гэта, да? Ён не паказвае гэта, ён счытвае рэакцыі, якія адпавядаюць таму чалавек вера ў то, што кажа, перакананы, што так і было, або не. Я упэўнены там на 100, на 99%, што ў гэты момант паліграф бы даў праўду. Гэта яшчэ адзін момант, чаму паліграф не выкарыстоўваецца як абсалютны доказ ні ў адной краіне света, а як толькі ускосны. Да, такая вось гісторыя. Што змянілася? Нічога не змянілася. Дэкампенсацыя, у яго было выражаная дэкампенсацыя пасля МЗКТ. Дэкампенсацыя, калі стан здароўя прыводзіць да таго, што чалавек не можа нармальна функцыянаваць. Выконваць свае абавязкі, нармальна размаўляць са асяроддзем, нармальна падтрымліваць адносіны з сям'ёй, то есть сацыяльна, прафесіянальна, або яшчэ неяк дэзадаптуецца. Выражаная дэкампенсацыя ў Лукашэнкі была пасля МЗКТ ў 2020 годзе.
Ёсць вельмі добрыя кадры, калі Лукашенко прыходзіць на МЗКТ і яго пачынаюць... Кричать «Уходи». Нет, яму там іншыя крычалі. Посылали, да? Нецэнзурна. Ён працягвае размаўляць, но пасля гэтага ён знікае на некалькі тыдняў з публічнай прасторы, а пасля з'яўляецца толькі ў верасні. Вось у гэты момант у яго была дэкампенсацыя. Калі ён не мог нармальна функцыянаваць. І гэта быў той момант, колькі ён цягнуўся, я не ведаю. Для гэта вы робіце высновы чыста абстрактна, ці у вас нейкія звесткі адтуль, што людзі расказалі пра гэта? Адносна абстрактныя, адносна звесткі. Наколькі можна давяряць гэтым звесткам, я не ведаю, яны такія частковыя. Я не тое, што, я лічу, што вельмі верагодна, што ён быў дэкампенсаваны і не мог адэкватна. Памятаеце, міліцыя знікла, як ён знік, як бы улады не было, чыноўнікі пачалі вагацца, што куды. Пасля ён прыйшоў сябе і панеслося. Вось менавіта эта дэкампенсацыя можа адбыцца, можа не, але то, што абвастрэнне его гэтай спецыфікі менавіта адбываецца ў складаныя палітычныя моманты, а в нейкія спакойныя моманты ён як нармальны чалавек себе паводзіць. Нет, ён паводзіць як адносна як нармальны, но пры гэтым вось асаблівасці характара застаюцца. Гэта падазронасць, гэта адсутнасць сімпатыі, гэта вера ў ўсё, што ён кажа. Вось менавіта таму, што ён вера ва ўсё, што кажа, і была яго харызма. Вы ж памятаеце, як ён выступаў у 94-м, 95-м, 96-м годзе. Я хадзіў на адзін з предвыбарных мітингаў Лукашэнкі, калі ён яшчэ была предвыбарная кампанія. Фактычна ён жа завадзіў людзей неверагодна, асабліва жанчын, як, кстати, Гітлер, які сам па сабе ніякі. Там было бачна па вялікай, значны адсотак жанчын. Гэта прывабнасць аўтарытарнасці моцнай улады, да? Не. Яшчэ не было моцнай улады, ён яшчэ быў кандыдатам. Аўтарытарнай асобы. Прывабнасць яго як асобы, якой абсалютна перакананы, вось гэта ёсць харызма, які ўплывае на масу, на толпу. Прычым, калі пра жанчын, то там было відавочна, што там моцны эратычны кампанент прысутнічае. То есть яго ўспрымалі не проста як палітыка, але яшчэ як такога самца, скажем так, крыху вульгарна гэта казаць. Зараз то няма? Не, зараз у яго ўжо няма. Якая-то харызма засталася, но яна не тая, якая была. Думаеце, яшчэ засталася? Часам многія кажуць, што ўжо, Сергей Чалый, хто заўгодна, што ўжо ніякіх слідоў гэтага. Памятаеце пратэсты акумулятарны завод? У Брэсце акумулятарны завод і выйшаў да пратэстоўцаў і пачаў з імі размаўляць. Там у яго опять всплеск харызмы быў відавочны, калі ён пераканаў людзей. Той жа МЗКТ, калі ён да таго, як сысці, он пайшоў размаўляць з працоўнымі. Па цэхах. Па цэхах пашоў, да? Нет, он выйшаў проста з трыбуны і пашоў праз толпу, калі ён яшчэ там на кагосьці накінуўся з тэлефонам, што ты мне тэлефон, я тут адзін, вас шмат, хаця вакол яго стаіць эта ахова, но у яго проблескі такія бываюць. Вы не толькі доктар-псіхіатр, вы зараз як грамадскі дзеяч, фактычна даўно займаецеся палітыкай. Як бы вы патлумачылі то, што адбылося з Беларусі ў 94-м годзе? Выпадковы прэзідэнт, ёсць такія назвы, многія кажуць, што гэта все не так. Ваша версія? Моя версія — непазбежны прэзідэнт. У грамадства быў відавочны запад менавіта на такую фігуру. Беларусы і грамадства бегла ад адказнасці і з задавальненнем было гатова перапіхнуць адказнасць на кагосьці, хто яе на сябе возьме. І калі Лукашенко кажа, што улада валялася на зямлі, ён кажа правду. Ён яе падабраў, таму што ён гатовы быў взяць адказнасць, а грамадства было інфантыльнае ў палітычна-сацыяльным сэнсе і з задавальненнем гэтую адказнасць на яму перапіхнула. Вы галасавалі за Шушкевіча, але, напэўна, разумееце, што такі чалавек тады не меў шансаў. Слухайце, на той момант я быў малады і наіўны. Не, это ж не важно. Я таксама галасаваў, ведаючы, што мой кандыдат не пераможа, тады я галасаваў за Пазняка. Это ж не то, што галасаваць за тых, хто будзе пераможцам, галасаваць за тых, хто адпавядае тваім поглядам і каштоўнасцям. Так, но я не был упэўнены, што Лукашенко пераможа. У меня былі наіўныя спадзяванні на тое, што будзе новы набосіць Шушкевіч. То бок вы памыляліся разам з большасцю народа, да? Як? Большасць народа памылілася зусім, прагаласаваўшы за Лукашенка. І тое, што адбылося ў 20-м, гэта ў якім-то, ведаеце,
тэма, якая не зусім паліткарэктная, і шмат хто са мной спрачаецца, але я кажу, што кармічна справедліва было тое, што адбылося ў 20-м. Беларусям прыйшлося разлічвацца па тых рахунках палітычных, якія наша нацыя зрабіла як нацыя, не кожны паасобку, а як нацыя. Калі пачынаючы з 94, 95, 6, 99, маршы свабоды, 1, 6, 10, большасці было абсалютна ўсё роўна. Мы не займаемся палітыкай, палітыка гэта брудная справа, і адбылося ўсё з класікай. Калі вы не займаецеся палітыкай, палітыка займецца вами. Давайте паслухаем ваше меркаванне в сённяшні час з 23-го года на цяперашнюю сітуацыю і на тое, як яе можна развязаць. Не можам зрабіць гэтую рэвалюцыйную сітуацыю. Мы можам быць да яе гатовымі. Тое, чаго не хапіла ў 20-м. Разумення, гатоўнасці і адсутнасці ілюзій і міфаў пра тое, што вось выйдзе 200 тысяч, або 5%, або 4%, і ўсё рухне. Зараз грамадства беларускае у значна большай ступені сталае, больш няма гэтага палітычнага інфантылізма, і кожны дзень гэты інфантылізм знішчае. Так, і вы адзін з немногіх, ну, скажем, сёння грамадскіх дзеячоў, які найбольш прынцыпова адстойвае неабходнасць, ну, калі не сілавого варыянта, то, скажем так, сілавой составляючай у варыянце змены ўлады. Больш за тое, менавіта з этого пункту гледжання вы ацэньваеце і 20-й год, і ацэньваеце перспектывы і ўвогуле магчымасці змены ўлады Беларусі. Як вы ўбачыце сілавы варыянт? Я пра гэта казаў і ў 2000-м. 2000-м? Да. Я цудоўна памятаю размову з Анатоліем Лебедзька, які тады дапамагаў, я казаў, ён вычытываў, я казаў, што Лукашенка – гэта асоба, для якога па складу характара, па яго перакананнях, улада важнейшая за жыццё. І ўладу ён не аддасць ніколі. Ніякія сродкі ўздзеяння на яго, акрамя рэвалюцыйных, сілавым кампанентам нічога не збедзець. Калі ён выходзіў з аўтаматам без ражка, без магазина, гэта была не піар-акцыя. Ён выходзіў шчыра разам з Коляй. Таму што ён гатовы быў змагацца, калі патрэбна са зброяй у руках за сваю ўладу. І маё меркаванне, і вось менавіта таму ён і пагражае непасрэдная небяспека для беларусаў як нацыі. Я гэта казаў і тады. Я памятаю, што мне адказала Анатоль, што ў 2006 у него сканчаецца срок, будзе 2 срока, па Канстытуцыі ён вымушаны будзе сысці. Я кажу, што ён не сойдзе. Ну, як ён можа не сысці, таму што Канстытуцыя, кажу, я ж не юрыст, я не ведаю, ну вось асоба гэтая, яна ўсё роўна як выкруціць так, каб застацца пры ўладзе. Такая ситуация, калі психиатры, оказываются, маюць рацию, а не юристы. Ну, слухайте, значит, ну, пасля гэтага ён зменіў Канстытуцыю, і ў 20-м я казаў гэта па самому пачатку, у якім-то сэнсе я быў у 20-м да выбараў согласны з Прыгерманам. Памятаеце, знайсці пространство свабоды внутры несвабоды, яго знакаміты артыкул. І не будзіце зверя. Я з ацэнкай сітуацыі, апісаннем сітуацыі быў абсалютна згодны з Прыгерманам, я быў не згодны з высновамі, які ён рабіў. То есть ён казаў нічога не рабіць, я казаў рабіць, але разумець, што трэба будзе сілавы кампанент, без яго нічога не зробіцца. Гэта тое, пра што мы размаўлялі з Кабунчуком яшчэ ў 15-м, калі былі в Атодзе і пазнаёміліся з Вадзімам. Што ў нас непазбежна будзе свой майдан. Но гэты майдан, калі ў яго не будзе сілавога кампанента, ніколі Лукашэнку знесці не зможа. І што нам трэба рыхтаваць гэты сілавы кампанент. За гэты размовы, прапановы я ў свой час залетеў такі абсалютны маргінез. Я яшчэ памятаю, што не памятаю, з кім я там спрачаўся, но з кімсьці спрачаўся. Ты хочаш як в Киеве? Я кажу, да, я хочу как в Киеве, потому что если не будет как в Киеве, будет как в Горловке. І зараз у нас де-факто Горловка. Ну, калі мы сёння ацэньваем грамадскі стан, то вы можаце, напэўна, пагадзіцца з тым, што менавіта грамадства не было гатова. Вы той час не былі в Беларусі, я быў на ўсіх гэтых мітынгах, і людзі проста вельмі шарахаліся ад тых, хто прапановваў нейкія больш радыкальныя метады, хто прапановваў кудысьці ісці, штосьці захопліваць. 16 жніўня,
калі сабралося сотні тысяч і вуліцы былі пустыя, ніводнага сілавіка, калі прапанавалі ісці да Пішчалаўскага замка, туды пайшло некалькі сотняў чалавек, астатнія вырашылі, што это не трэба. Я ўсё-таки пагаджуся з Канфуцыем, які кажа, улада, ну ён кажа улада, або уладар, або лідар. Я бы сказаў, лідары – гэта вецер, грамадства – гэта трава. Куды дзьме ветер, туды клонится трава. Не трэба перакладаць адказнасць на грамадства і народ. Гэта была адказнасць тых лідараў, якія на той момант пачалі ўсю гэту сітуацыю. Яны зрабілі памылку, і трэба было казаць людзям праўду пра тое, што Лукашенко ўладу не аддасць. І што без сілавога варыянта, тада трэба рабіць, калі не гатова да сілавога варыянта, трэба было рабіць тое, што прапановаў Прыгерман. Не высоўвацца. Не высоўвацца. І зараз сказаць тое самае, што наступным разам, калі грамадства не гатова да сілавога варыянта, то тады прыстасоўвайцеся, таму што будзе толькі горш. Калі ёсць жаданне змагацца, калі ёсць патрэба ў свабодзе, то трэба разумець, што выходзіць трэба адзін раз вельмі рашуча і гатовымі да сілавых дзеянняў. Калі вы да гэтага не гатовы, тады і, разумееце, мне вельмі не падабаецца вось гэта весь грамадства. А адкуль бярэцца грамадства? Адкуль бярэцца грамадская думка? Яна ж не ўзнікае як-то самазараждзення жыцця. Яна ўзнікае з таго, што кажуць лідары меркаванняў. Яна ўзнікае з выступаў і абмеркаванняў. Яна ўзнікае з палітыкаў, якія прапаноўваюць або не прапаноўваюць нешта, якія кажуць народу праўду або не кажуць гэтую праўду. Вось адкуль я гэта могу бярэцца. сказаць вам таксама в якасці запярэчыць, бо тады ўжо, скажем, жніўні-верасні, калі асабліва пачалі ўжо сілавікі разганяць людзей і пачалі ганяцца за імі па кватэрах, па дамах, то в тым жа тэлеграм-канале Некста нехты былі, скажем, заклікі, што трэба там абліваць іх кіпенем, трэба адбівацца, трэба не давацца, і грамадства большасць это не ўспрыняла такую, скажем, такі спосаб паводзінаў. Хаця большасць пераважная была, яшчэ это былі, калі там, умоўна, скажем, 100 сілавікоў разганяюць десяткі тысяч, а ніхто з гэтых десяткаў тысяч і не прыходзіў у главу супраціўляцца. Трэба было гэта казаць не ў жніўні і не ў верасні, а за гады да таго, як адбыўся 20-й год. За гады. Про Нексту. Ромачку ж памятаеце, Пратасевіча, які зараз на другім баку. Ён тады рэдагаваў Нексту ў гэтыя часы. І я некалькі разоў з ім размаўляў. І казаў: Рома, вы разумееце, што паліроўка пліткі ў Менску не вядзе да захопу ўлады. Што трэба людзям сказаць, або сыходзьце, разыходзьцесь, або пераходзім да сілавых дзеянняў. Ён казаў: мне трэба з кімсьці там пасавяшчацца. Пасля праходзіла 30-40 хвілін, ён казаў: не, мы на гэтае не гатовы, мы такое пісаць не будзем. Ну, таму што вот вас многія выпрыкаюць, не толькі вас, любых прыхільнікаў гэтага сцэнару, бо добра можна прыгожа сказаць, а што канкрэтна? Калі няма людзей, няма структур внутры Беларусі, яны не могуць узнікнуць. Вы можаце заявляць пра сілы варыянт, а нават і тады, і тым больш зараз, што канкрэтна вы прапаноўваеце, як ён можа выглядаць? Полк Каліновскага, резерв полка Каліновскага, Харугві. І таксама людзі ў Беларусі павінны чуць і разумець, што наступны раз, а я ўпэўнены, што ён будзе, я не ведаю, калі гэта будзе наступны раз. Праз год, праз 10, праз 15, не ведаю. І ніхто не ведае. Гэта рэвалюцыйную сітуацыю ніхто не можа стварыць. Яна ўзнікае па збегу абставін, па аб'ектыўных, суб'ектыўных і гэтых далей. Но яна будзе. Вы разумееце, які жудасны кошт заплацілі беларусы як нацыя за 20-й год? Колькі людзей эмігравала, колькі сядзіць, колькі зломаных лёсаў, паломаных жыцця. А што выйгралі? Нічога не выйгралі. Я і тады памятаю дакладна, як той жа жнівень-верасень 20-го, калі ішлі все гэтыя дыскусіі, многія разумныя палітолагі прыводзілі міжнародную статыстыку і гаварылі, што калі мірны варыянт, то ён прыцягвае намнога, там, 10-20 разоў больш людзей да ўдзелу ў ім. А як толькі пратэстоўцы пераходзяць да варыянта гвалтоўнага, то гэта адсякае там 80-90% удзельнікаў. Мэта
чаго, у чым? Каб много людзей выйшло на вуліцу, або ўзяць уладу. Хороший адказ. Вам шашечки альбо ехаць? Або ехаць. Значыць, гэта статыстыка праўда, але есть яшчэ адна статыстыка. Яе рабіў Іларыёнаў, яе рабілі там яшчэ некаторыя спецыялісты са штатаў, што рэжымы такога кшталту, як лукашэнкаўскі, без сілавой кампаненты пратэсту рушацца у зіра, у 0% варыянтаў. То есть такі рэжым, калі няма сілавой кампаненты, знесці немагчыма. Калі ваша мэта зрабіць мільён людзей на вуліцах, ну цудоўна. Калі ваша мэта ўзяць уладу, а уладу трэба ўзяць, каб выйшлі палітзняволеныя, каб у Беларусі з'явіўся суд незалежны, СМІ, правы чалавека, людзі перасталі баяцца, для ўсяго гэтага трэба ўзяць уладу, а не вывесці мільён чалавек. Няхай выйдзе менш, но яны возьмуць уладу. Вось весь вельмі просты адказ. У чым мэта? І суб'екта не хапіла. У рэвалюцыі есть аб'ектыўны і суб'ектыўны складнік. Суб'ектыўны складнік – гэта той суб'ект, які… Ну, яны ж пахапалі всіх самых ад Статкевіча до Северыца яны не дурні, да. Яны цудоўна вывучалі і Майданы, все рэвалюцыі, нават друкавалі артыкулы ў некаторых выданнях пра яшчэ тады былі адчыненыя умовах. Так, Дисер там, ну ладно, это уже там мы далёка лезем, некаторыя аўтарэфераты Дисераў цікавыя па такіх гуманітарных навуках, якія захищаліся ў Беларусі по майданах, по рэвалюцыях, по каляровых рэвалюцыях і гэтак далей. І раз уж на заканчэнне, раз уж мы спрабуем акрамя нейкіх персаналяў і ацэніць грамадства, ацэніць всю Беларусь за гэтыя 30 гадоў, такое пытанне, вот які шлях прайшла Беларусь і ці быў гэты шлях, скажем, ну, абгрунтаваны і ці ён прывёл да нейкіх урокаў. Маецца на ўвазе, што часам кажуць, што это страчаны час. Ну все, вот 30 гадоў, нібыта з пункту гледжання гісторыі, якіх можна наплеваць і забыць, нічога не навучыліся, все страцілі. Ваша ацэнка, які шлях прайшло грамадства, ці вывучыла оно урокі? Давайте так. Я разумею, чаму людзі кажуць пра страчаны час, тому што гэта, ну, для нашага з вамі пакалення гэта час страценага жыцця, якога больш не будзе. Нам ніхто не верне 30 год і магчымасці, якія б маглі быць у краіне, калі б яна была дэмакратычнай. Ні мне, ні вам, і ну, все, мы гэта страцілі. Таму людзі праецыруюць гэта на історыю. Для асоб, да, гэта страчаны час, гэта зламаныя жыцці, не зробленыя кар'еры, гэтак далей, асабліва тых, хто спачатку быў прынцыпова супраць Лукашенка і разумеў, што адбываецца. Для гісторыі гэта не страчаны час. Грамадства, тое, што ў 20-м грамадства палітызавалася, гэта адбылося першы раз за сучасную гісторыю Беларусі. Тое, што пасля 20-го грамадства змянілася, і яно уже не такое, я не кажу, што яно сталае, но яно значна менш інфантыльнае, чым яно было ў 20-м. Гэта не немаўлятка у такім метафарычным сэнсе. Я казаў, што у жніўні 20-го мы бачылі палітычную нацыю, якая нарадзілася, але яна была немаўляткам. І чакаць ад яе сталых якіх-то дзеянняў было наіўна. Але адказнасць на тых, хто быў лідары, ніхто не здымае. Гэта все-таки іх адказнасць. Не трэба народ весь час пінаць, што народ не той. Праца над памылкамі не зроблена ў значнай ступені. Мы ходзім па колі. Першы, 6, 10, 20. Хто калі нармальна сабраў лідараў, меркавання, хто сабраў спецыялістах па гуманітарных навуках, по тых, хто займаецца вывучэннем рэвалюцыі, і разабраў, што было зроблена дакладна, што недакладна, якія былі памылкі, на што можна было спадзявацца, на што нельга было бы. І проста гэта будзе жорсткая размова. Я разумею. Яна многім непрыемна, я разумею. Таму што прыйдзецца прызнаваць свае памылкі. А гэта цяжка, ну гэта трэба зрабіць. То есть, маё меркаванне такое. Частка нашага грамадства гэта зразумела сама, але гэта не вербалізавана, не выведена ў якасці тэзаў і не даведзена да людзей у поўным аб'ёме, як гэта неабходна для поспеху. То есть людзі, яны самі па сабе, грамадства як брошанае, яно паціху развіваецца, а нашыя лідары весь час і пасля 6-го, і пасля 10-го пазбегаюць гэтай размовы. Яны выцісняюць гэта, і яны нема ў іх жадання гэта нармальна разбіраць. А гэта трэба зрабіць.
Што ж, гэта трэба зрабіць. Дзякуй, Зміцер, за грунтоўную і шчырую размову. Дзякуй вам за запрашэнне. Москва рабіла стаўку на Кебіча. Ідэальны прэзідэнт Беларусі. Валіска-белавежская Газплана. Сёння наш госць Анатоль Лябедзька. Добрый день, Анатоль. Вітанне. Анатоль нарадзіўся ў 1961 годзе ў Стаўпцоўскім раёне. Скончыў Менскі педагагічны інстытут, факультэт гісторыі і французскай мовы, потым юрыдычны факультэт БДУ. У 90-м быў абраны дэпутатам Верхоўнага Савету 12-го склікання. Займаў пасаду намесніка старшыні камісіі ў справах моладзі. Падчас першых выбараў прэзідэнта быў у камандзе Александра Лукашэнкі. Даволі хутка перайшоў у апазіцыю, быў абраны ў Верхоўны Савет наступнага склікання. Адзін з ініцыятараў імпічменту прэзідэнту Лукашэнку. З 2000 года старшыня аб'яднанай грамадзянскай партыі неаднаразова перабіраўся на гэтую пасаду. Шмат разоў прыцягваўся да адміністрацыйнай адказнасці, да арыштаў на 15 сутак. У ноч пасля прэзідэнцкіх выбараў 2010 года быў затрыманы і змешчаны в СЮЗА КДБ, дзе правёў 108 дзён. З 2020 года з'яўляецца прадстаўніком Светланы Ціханаўскай у пытаннях канстытуцыйнай рэформы і парламенцкай супрацы. Давайте пачнем з самога пачатку. Як вы, настаўнік са Шмянчыны, сталі дэпутатам Верхоўнага Савета? Што вас прывяло да палітычнай актыўнасці? Пры тым, што быў такі час, но ўсё-такі далёка не кожны чалавек вырашаў кінуць нейкі выклік сістэме, вырашаў ісці Верхоўны Савет, змагацца супраць мясцовай наменклатуры. Можа быць, у вас нейкія для гэтага былі асабістыя, сямейныя падставы карані? Ну, до 90 года дакладна не сам чалавек вырашаў, што ён можа рабіць. А 90 гэта якраз час пэўнага выбара і пэўных магчымасцей. Што мяне падштурхнула да палітыкі? Ну, відаць, тое, што мне заклалі ў маю сям'і, гэта, так скажам, такі антысавецкі дух. Ён заўсёды быў, таму што мой бацька вельмі разумны, вельмі дасведчаны чалавек, хоць не закончыў там універсітэты, але ёсць людзі, якіх прырода, там, не ведаю, хто яшчэ, надзяляе вялікім наборам, вот это такое табліца Менделеева, якая вот чалавечых якасцей. Ён увесь час змагаўся з сістэмай, таму што ён быў чалавек, які вельмі паважаў сябе, сваю працу, які вельмі паважаў людзей, і ён увесь час натыкаўся на табу забароны. Ну, моўна кажучы, ён там меў магчымасць толькі мець там 40 сотак зямлі, а ён хацеў значна больш. У 4 гадзіны уставаў, ехаў там у лес, раскарчоўваў, сеяў, пасля старшыня калгаса прыганяў туды тэхніку, гэта ўсё заворвалі, і ён, конечно, быў на нервах і радаваўся, як дзіця, я памятаю, студэнтам прыязджаў ужо да хаты, а ён радаваўся, што там некалькі яго надзелаў, там недзе ў лесе засталіся, і ён атрымаў уражай, гэту збажаную, гэтак далей. Таму увесь час гэта такая вось змаганне і барацьба. І гэта мне перадавалася. Я не заўважаў тады, калі там было дзяцінства, калі я быў студэнтам, але калі я пайшоў у палітыку, я зразумеў, што ёсць стрыжань, які мне вот перадаў бацька. А гэтая барацьба для яго чым-небудзь, можа быць, скончылася негатыўным? Не, ну, я таксама зведаў гэта ўжо у вельмі такім позні час, это ўжо быў нашых стасункаў, не гаварылі пра гэта ў сям'і, але я зведаў, што мой бацька там 16 гадоў трапіў у турму з фармулёўкай за сопротивление представителю советской власти. Но не таму, што ён там нейкія улёткі там раскідваў, але яму просто бацька там даручыў рабіць справу, а прыйшоў прадстаўнік мясцовай улады, які там забіраў ці каня там ці нешта такое. Ну, ён аказаў супраціў, і пасля гэтага трапіў у Бабруйск у малалетку, там вот якраз з такой фармулёўкай. Таму праз нейкі час
я зразумеў, што, відаць, у нечым было наканавана прыйсці ў палітыку. Я прыйшоў у палітыку з школы-інтэрнат, і там ужо таксама вызначыўся тым, што у мяне не было там ні камсамола, ні піянерскай арганізацыі, там гэтыя атрады былі. Шмат было ініцыятыў, там і свой тэатр, і розныя такія цікавыя ініцыятывы, і спартовыя, все што заўгодна. І таму я так за вельмі кароткі тэрмін стварыў сабе нейкае імя, што актыўны, з нейкімі ініцыятывамі, якія там не ўкладваліся ў нейкі фармалізм, у бюракратыю. І калі прыйшоў час альтэрнатыўных выбараў, до мяне прыйшлі група маладых людзей і сказалі: Анатоль, давай паспрабуем зрабіць рэвалюцыю. Зрабілі. І вынік, які быў, хто вам процістаяў на гэтых выбарах у Верховны Савет, і колькі процентаў вы атрымалі? Ну, тады у той час сказалі, это эліта, бо это быў першы сакратар райкама партыі, другі, гэта начальнік міліцыі, і гэта старшыня калгаса, брат якога быў другі чалавек, другая асоба ў вобласці пасля Арцеменій, Гіруць. Вось. Ну так, рэальна, гэта былі людзі, якія былі на віду. А я быў малады, і калі мы пачалі выбарчую кампанію, першы сакратар райкама партыі так паляпаў мне па плячы і сказаў: ну, надо даваць дарогу маладым. І на першую сустрэчу мы прыехалі то ў Баруны, не ў Жупраны, і першы сакратар прыехаў на блакітнай Волзе, другі сакратар на чорнай, на УАЗіку прыехаў палкоўнік, начальнік міліцыі, Гіруць прыехаў там з сваім картэжам, і не было толькі мяне. А я прыехаў на аўтобусе рэйсавым. І мяне спачатку там стаялі, пакуль разабраліся, што так кандыдат прыехаў. Народ стаяў на вуліцы. Не было ўсім месца. І я прыехаў і сказаў, і памятаю, як зараз, памятаю фразу, сказаў: ведаеце, калі вот я стану дэпутатам, то аўтобусы будуць хадзіць па раскладзе і прыязджаць своечасова. І зал узарваўся апладысментамі. І гэта, конечно, у мяне тут, я адчуў, у мяне растуць крылы, і все. Пасля гэтай сустрэчы першы сакратар ужо не ляпаў мне па плячы, і это была наша першая і апошняя супольная сустрэча. Слухайте, не ва ўсіх раёнах так было. Ясна, што ёсць элемент таго, што вы так адразу навучыліся размаўляць з народам, былі даволі яркім лідарам, але, можа быць, это все-таки элемент, што вот Ашмяншчына нейкі в гэтым сэнсе спецыфічны раён, бо в гомельскіх і в раёнах і магілёўскіх перамагла тая самая старая номенклатура, а дэмакраты праходзілі толькі альбо в Менску, альбо вот в заходніх рэгіёнах. Не зусім пагаджуся, таму што Александр Сасноў з Гомеля, Гюнтер з Гомеля, Драбышэўская з Гомеля, і магу пералічваць далей. Па-рознаму было. Па-рознаму. Мне пашчасціла, мяне падтрымалі. Я не мясцовы, але вось у першым туры набраў 74%, і больш таго, мяне перабралі. Я быў адзін, здаецца, з 18 дэпутатаў, якіх перабралі ўжо праз 5 гадоў. І для мяне гэта было... У тым жа раёне. У тым жа раёне. Да. Для мяне гэта было, ну, просто... Ну, вот, некаторыя мянялі раён. Там былі партыйныя босы, якіх такая магчымасць была. А я балатаваўся прынцыпова ў сваім раёне, і на наступны раз у мяне ўжо было там, у нас было 10 чалавек. А я зноў жа ў першым туры 61% атрымаў, таму я і сёння кажу дзякуй маім ашмянцам, якія мяне падтрымалі. Дарэчы, мы з Калінкінай, там, не ведаю, гадоў 5, можа, ці 6, паехалі па раёне, і яна задае пытанне, говорит: хто у вас дэпутат, значыць? І 50%. Там Альба говорит: ну, я не ведаю, але те, хто говорили, вот 50% сказалі не ведаем, а другая палова сказалі Анатоль Лябедзька. Не ўсе мяне пазналі тады так, але мне было гэта страшэнна прыемна, што прайшло столькі гадоў, а вось я як дэпутат застаўся вось 95-го года. 95-го года. А пасля мне стало сумна. Потому што я сказал: блин, ну што ж это такое? Што ў нашай краіне робіцца, калі узгадваюць дэпутата, там, калі прайшло 10-годдзі. Таму такія змешаныя
былі эмоцыі. І вось вы абраны Верховны Суд 90-м годзе, і з вашай, як мы зараз выселі, даволі ранняй антысавецкай пазіцыі, з вашым жаданнем змагацца супраць номенклатуры, вы, аднак, далучыліся да дэмакратычнага клуба, але не далучыліся да самай радыкальнай пазіцыі, да БНФ. Чаму? Ну, не было ў гэтай такой патрэбы, таму што, я ўзгадваю, мяне там вылавіў Зенон і паставіўшы ў кут, сказаў: Анатолий, а чаму ты не ў нас, не ў фракцыі? Ты ж галасуеш так, як мы. Я тады не памятаю, што я яму сказаў, відаць, ну, нейкія словы падзякі, але я не гатовы быў пайсці у жорстка структураваную такую групу. Усё ж такі Зенон, пры тым, што ён вызываў пэўную павагу, было і тое, што ад яго адштурхоўвала. Мне калі-нікалі падавалася, што вот там на пляцы Леніна там стаіць монумент Зенону, вот ён сыходзіць і заходзіць на паседжанне Верховнага Савета. То бок ні погляда направа, ні погляда налева. І вот эта звязка з дэпутатамі яе не існавала. Я скажу, што там былі вельмі таленавітыя людзі, палітыкі, гэта і Голубеў, і Баршэўскі, і Трусаў, якія вот рабілі тое, што не рабіў Зенон Станіславович як лідар фракцыі БНФ. А што яны рабілі? Калі было вырашальнае галасаванне, яны ішлі ў гатэль Мінск альбо ў Кастрычніцкі і сядзелі з гэтымі дэпутатамі-калгаснікамі, дэпутатамі номенклатуры, якіх не заўважаў Зенон, і пілі з імі то самагонку, то каньяк, то каву. Дзеля вялікай справы, не дзеля задавальнення. Але вот гэта менавіта чалавечыя адносіны, стасункі, яны шмат што рабілі ў Верховным Савеце 12-го склікання. Немагчыма было атрымаць падтрымку 2/3, калі было галасаванне, каб нацыянальная сімволіка стала дзяржаўнай. Вот каб не было вот гэтых камунікацый, гэта немагчыма было зрабіць. Таму вот яму гэта заўсёды бракавала, вот это такая чорна-белы погляд. Жыццё, яно ўсё ж такі, людзі бачаць значна больш колеру і хочуць бачыць тыя колеры. Вот гэта не хапала і гэта адштурхоўвала. Таму галасаваць разам націснулі на кнопкі, разам рабілі і тую ж самую справу, пілі там і гарбатую каву, і ўсё астатняе, і агітавалі. Але мне хапала дэмакратычнага клуба, дэм-клуб, у перыяд росквіта гэта 100 дэпутатаў, і я пэўны час быў каардынатарам па Градзінскай вобласці. І вось вы такі дэмакрат, вы такі антысаветчык, але калі першыя прэзідэнцкія выбары адбыліся ў 94-м годзе, вы аказаліся ў камандзе Лукашэнкі. Вы ўжо ў сваіх шматлікіх інтэрв'ю казалі, прынамсі мне калісьці казалі, што гэта ваша галоўная палітычная памылка, але давайце паспрабуем яшчэ раз прааналізаваць, чаму вы ее зрабілі, што тады падштурхнула, хіба не было іншых варыянтаў, чаму ў выніку все-таки вам ужо за 30, вы ўжо некалькі гадоў палітыцы, і нейкія былі падставы зрабіць такую памылку? Ну, два фактары я выделил. Первое. 94 год. Кто был галоўнай праблемай? Не Александр Лукашенко. Ён сам выйшаў з гэтага дэм-клуба, і до 93 года ён па большасці галасаванняў галасаваў так, як БНФ, як дэм-клуб. А праблема была Кебіч. Кебіч і яго погляд не толькі на сённяшняе той Беларусі, але і на будучыню. Но вот этот стыль кіравання, взять валізку, загрузить туды белавежскую і ехаць у Москву ў госплан і вырашаць там усе пытанні, яна абсолютно непрымальная для Беларусі, якая заявіла, што яна незалежная, суверенная еўрапейская краіна. Вот у мяне было разуменне, што Кебіч гэта тромб, мы не развіваемся, гэта тупік, і тут трэба зрабіць усё магчымае, каб не дапусціць старую номенклатуру на чале з Кебічам. А другі варыянт, другі чыннік, гэта застарэлая хвароба ў дэмакратаў. Амбіцыі і адсутнасць магчымасці для таго, каб дамовіцца. На эту выбарчую кампанію прэзідэнцкую пайшлі 3 калонамі. Шушкевіч, Пазняк,
Карпенка. Карпенка не дайшоў да рэгістрацыі, трэба Не дайшоў, але ну, стварыў тренд, і было адчуванне, што ён ідзе, ён збіраў каманду і ўсё астатняе. І была сацыялогія, там 30-35% за дэмакрата. Это означае, што вот гэтыя 30-35% можна было толькі падзяліць паміж Шушкевічам, Карпенка і Пазняком. Ніхто не пайшоў адзін аднаму насустрач. І ў гэтай сітуацыі вот ёсць праблема Кебіча, а тут няма дамоўленасцей, і тады ўжо не было такой унутранай такой самадысцыпліны. І частка людзей падтрымала якраз... Калі быў бы адзіны кандыдат ад дэмакратаў, неважна, хто бы это был, Шушкевич, Карпенка ці нават Пазняк, вы бы пашлі в каманду гэтага адзінага кандыдата? Вот я не глядзячы на свае асабістыя нейкія непаразуменні. Непаразуменняў не было. Мы якраз былі ўсё-такі ў адным лагеры палітычным і змагаліся за адны і тыя ж самыя каштоўнасці. Усе. І вот эти два фактары, яны якраз прывялі да таго, што я мушаны сёння паўтараць, што это самая вялікая палітычная памылка. Я не думаю, што тут на мне клін сышоўся там, так? Хаця сёння некаторыя так і выяўляюць. Што вы прывялі Лукашенко да ўлады. Да, ну, это вот такая жырноўшчына, так... Складаныя праблемы вырашыць адной хлёсткай фразай. А ты там што? Вы адзін з немногіх, хто, па-першае, застаўся жывых, па-другое, хто не сидзіць з той каманды. Да, есть кого абвінавачыць, бо Гончара, Балахова ўжо не абвінаваціш. І мне больш за ўсё балюча, калі я чую і ад маіх калег з Верховнага Савета, якія зараз узгадваюць Гончара і таго ж Захаранку толькі ў нейкіх адмоўных таких сцэнарах. Я думаю, что это абсолютно неправильно, яны не могуць за сябе адказваць. Таму праяўляю пэўную такую цікавасць, і зараз могу сказаць, што, напрыклад, выбары-то прайгралі не ў 94-м годзе. І не таму, што ў БНФ было такое ззянне і бачанне, што там хто такі Лукашенко. Не было ніякага там. Пад ручку Зенон хадзіў насамрэч на маіх вачах па карыдорах Верховнага Савета разам з Лукашенком. Там до 93-го года дакладна гэта было. А чаму там не прымалі інстытут па прэзідэнта? Ну, таму што ведалі сацыялогію. 13%. Што мусіць рабіць палітычная сіла, якая ведае, што яе падтрымка электаральная вот на 94 год была 13%. А мне здаецца, БНФ тады сябе пераацэньваў. Я памятаю дакладна, калі я спытаў у аднаго з намеснікаў фракцыі БНФ, навошта вы ідзёце асобна, можа трэба дамаўляцца з Шушкевічам, з Карпенкам, Зенон жа не пераможа. Ён кажа, ну, набере 40%, это будзе вельмі вялікім чыннікам у далейшай палітычнай барацьбе. Віталь, ну, гэта нармальная размова падчас выбарчай кампаніі, калі ты ідзеш у нейкай камандзе. Ты будзеш гаварыць, што мы атрымаем столькі-столькі. А я думаю, што, канешне, там унутры сябе кухні... Яны ведалі, думаеце, рэальны стан рэчаў? Ну, тады сацыялогія было значна лепш, чым зараз. Я гэтым абсалютна перакананы. І, канешне, калі ты маеш... БНФ ішоў, вот яго Эверест, ну і не толькі БНФ, і мая таксама, гэта быў до 93 года. Мы ішлі ўверх. Пасля 93 года мы ішлі ўвесь час уніз. На чым сыграў Лукашенко? Лукашенко сыграў якраз на тым, што людзі адрынулі камуністычную сістэму большасць. І да гэтага часу, до 93 года, за 2,5 гады, пачалося накаплівацца расчараванне і ад апазіцыі. И вот это неуспрыняццё двух... Вот ваш рынок, вот ваши демократы, а мы все беднеем, а так. Нам нема чего куплять. Так. И Лукашенко, я не ведаю там, ці працавала з нейкая піар-каманда, але было разуменне. І калі хто займаецца аналітыкай, вы палістайце якраз стэнаграму, і вы заўважыце, як даволі так заўважна разварот у рыторыцы Лукашэнкі. Калі до 93 года яна супадала з тым, што гаварыў там Пазняк, Шушкевіч і так далей, гэта крытыка камуністычнай сістэмы, Кебіча і так далей, то ў 93-м годзе ён раптам пачынае разварочацца
гуляць на этой ностальгіі там по некаму савецкаму мінуламу, гаварыць, што і гэтыя абсалютна аднолькавыя, гуляў вот на гэтым чаканні такога Робін Гуда, які прыйдзе і не з гэтымі, але навядзе. А як вы даверце, што неяк Москва на яго выйшла вот в этом 93-м годзе і памяняла яго? Я не ведаю, у мяне няма тут дакладнай інфармацыі. І он же тады з'ездзіў у Москву, памятаеце, і выступіў там даволі радыкальна. Ездзіў, думаю, што, ну, перакананы нават, што Москва рабіла стаўку на Кебіча. Ідэальны прэзідэнт Беларусі. Валіска, Белавежская, Газплан. Лепшага не прыдумаеш. Але я думаю, што не выключаю таго, што было заўважна, што Лукашенко пачаў набіраць. І я думаю, што тут якраз у Крамля была аналітыка. І як бы не выпускаць яго з агульнага праекта, думаю, што рашэнне было на нейкім этапе прынята. Але падкрэсліваю, ўсё роўна ён быў другім нумарам у гэтай звязцы крамлёўскай, і не першым. Памятаеце, Кебіч в далей сваіх успамінах, ён выпусціў кнігу, пісаў, што нашай галоўнай задачай было мы, ну, конечно, ён баяўся ўжо Лукашенко нешта крытычнае напісаць, і ён пісаў, галоўнае, што мы перамаглі БНФ, перамаглі гэтых дэмакратаў, у гэтым мы з Лукашенком, маўляў, адзіныя. Это ўжо Кебіч так пісаў. Яму шчыра трэба было напісаць, што я прафукаў усё, што ў мяне было. Вот, я думаю, унутры ён пра гэта і думаў, што ён проста прафукаў, маючы такі рэсурс, маючы фракцыю, якую ён мог направа-налева накіроўваць. Глядзіце, вот яшчэ... Але памятаеце, калі ён хацеў гэту рублёвую зону зрабіць, а Москва, в прынцыпе, не дала перад выбарамі, і таксама гэта, можа быць, яна падкасіла яго шансы. Я думаю, што чым бліжэй была дата выбараў, тым больш было разуменне, што адбываецца. Але вось да Кебіча, калі мы ўжо вяртаемся, і Кебіч, БНФ, Лукашенко, дэмакраты, што было для Лукашенко трамплінам, гэта, канешне ж, вот, ён асядлаў коня антыкарупцыйнага. І я зноў вяртаюся да таго часу, і такое разважанне, што ну, вот яго была інтуіцыя, і было разуменне, што можа быць тым наратывам, той тэмай, якая цікавая людзям. Я узгадваю Бураўкіна, светлай памяці, які мне казаў, Анатоль, я двойчы размаўляў з Зеноном і казаў, Зенон, бяры тэму карупцыі і ідзі з гэтым сцягам. І ён сказаў, гэта не галоўнае. А вось Лукашенко, вот сітуацыя ж была унікальная. Было прынята рашэнне, што трэба ствараць антыкарупцыйную камісію. Таму што ўсе разумелі, што народ жыве гэтай тэмай. Разуменне было ў ўсіх. Але як хто гэта рэалізаваў? Шушкевіч чамусьці прапанаваў узначаліць ее Лукашенку. Неважна гэта. Вот ты вядзешся, ты вельмі дасведчаны журналіст, ты вядзешся, а што чакаць так ад вот нашых гледачоў? Вот мы зараз і кажам, там больш таго, можа, якое я вельмі паважаю, Сергей Наумчык кажа, а Анатолій Лябедзька тоже выйшаў, падтрымаў там, ці прапанаваў таксама, каб Лукашенко камісію адчаліў. Як бы фактурна гэта так, але адкруцім назад плёнку. Глядзіце, Верховны Савет, камуністычная большасць, людзі Кебіча, яны дамаўляюцца і гавораць, што прынята рашэнне, што адчаліць камісію Марыніч. Марыніч якраз быў тым вот памяркоўным номенклатуршчыкам, які меў вельмі добрую рэфлексію ад дэмакратаў. Выходзіць Марыніч і кажа, я здымаю сваю кандыдатуру. А ў цябе большасць тут. А што на выхадзе? А на выхадзе мы атрымоўваем. Хто як спрацаваў? Камуністычная большасць паказалі, што яны абсалютна не арыентуюцца ў сітуацыі, няма ніякай там кантролю, няма ніякай партыйнай дысцыпліны, бо што трэба было зрабіць? Выйсці там каардынатару і сказаць, пераносім гэтае пытанне, ёсць прапанова перанесці галасаванне на наступны раз, мы правядзем дадатковыя кансультацыі. Ну, гэта вот лежыць на паверхні. Яны гэтага не робяць. Што не робіць і БНФ, як галоўная апазіцыйная сіла? Яны выстаўляюць на пасаду кіраўніка антыкарупцыйнай камісіі Сергея Антончыка. Добры, пазітыўны, але чалавек, які прыйшоў з завода,
Калі вы гаворыце пра антыкарупцыйную камісію, то там трэба альбо харызматык, і гэта мусіць быць Зенон, які выйшаў і сказаў: я навяду парадак з карупцыяй, я гэта ўсё зраблю. Калі б ён разумеў, адчуваў вот это пульс гэтай тэмы. Ніхто б не прагаласаваў за яго ў якасці старшыні этой камісіі. Я ж гавару не пра то, прагаласаваў ці не прагаласаваў. Я гавару пра наяўнасць бачыць мэту, вызначаць галоўную тэму і ісці да яе. Як ты да яе дойдзеш, ці ты не дойдзеш, гэта іншае пытанне. Але не зразумелі своечасова, што гэта тэма якраз лакаматыў, які выцягвае ў значнай ступені, дае магчымасць выхада на абсалютна іншую аўдыторыю. Не было такога разумення. І гэта праяўляецца якраз, бо мусіў быць альбо быць сам Зенон, альбо нехта, ведаеш, там, эканаміст, той жа Заблоцкі, які скажа: я ведаю, я валодаю гэтую. А яны на гэтым прыкладзе показалі, што не было адчування гэтага пульса. А Лукашенко адразу прасёк. Лукашенко прасёк, неважна, што сказаў Шушкевіч, таму што дэпутат па рэгламенту мог сам выйсці да мікрафона і сказаць: я прапаную сябе і ставлю сваё прозвішча на галасаванне. Это антураж, это не мае ніякіх адносінаў да таго, што там адбывалася. Ён хацеў быць. Ён разумеў, што гэта тэма, якая хвалюе людзей. І далей ужо мы бачым, лакаматыў пацягнуў гэты састаў імя Александра Лукашэнкі. І ў 94-м годзе, калі вы, не настолькі актыўную ролю, але все-таки гралі сваю ролю ў камандзе Лукашэнкі, ён перамог. Што адбывалася далей? В які момант ён перастаў слухаць сваю каманду, ён стал адчуваць не проста Саша, як да яго звярталіся іншыя, а адчуваўся Александром Григорьевичем прэзідэнтам, і калі ён перастаў слухаць любыя крытычныя водгукі, вы пра гэта казалі, што вось такое аддзяленне ў камандзе на тых, хто яму паддаківае, і на тых, хто яму супярэчыць, адбылося даволі хутка. Дыягназ, які ніхто у той час не змог паставіць, ён праявіўся ў першыя 6 месяцаў. Шыкельскі паставіў, но пазней. Пазней. А вось хвароба на уладу, яна рэальна была незаўважная падчас дэпутацтва Александра Лукашэнкі. Але яна вельмі набірала моц і хуткасць, і заўважнасць, як толькі ён атрымаў пасаду прэзідэнта. Атрымаў асаблівыя паўнамоцтвы, таму што Канстытуцыя 94 года яна ўводзіла прэзідэнцкую форму кіравання. Паўгады, і гэтыя праявы гэтай хваробы яны былі відавочныя. Таму што былі тыя людзі, якія гаварылі заўсёды тое, што яны думалі, той жа Ганчар, які прыйшоў не для таго, каб партфель атрымаць нейкі, бо ўсе яго там думалі, што ён будзе прэтэндаваць на пасаду прэм'ера. Яго было таксама, ён адчуваў час: магу я гэта рабіць, не магу рабіць, але ён прыйшоў на пасаду віцэ-прэм'ера, сышоў у знак па пратэста. І частка людзей прыйшлі, паспрабавалі, зышлі, і менавіта наткнуліся на тое, што на гэты дыягназ, што Лукашенко ўжо толькі слухаў тое, што Александр Григорьевич, какой вы умны, какой вы блестящий. Калі вы перайшлі ў апазіцыю, ці хаця бы для пачатку сышлі з каманды, а потым перайшлі ў апазіцыю, колькі прайшло месяцаў? Я працаваў у камандзе кандыдата ў прэзідэнты, але я ні аднаго дня не працаваў на прэзідэнта. Вы былі, ён называў это прадстаўніком прэзідэнта ў Верховным Савеце, нефармальным такім, это не было пасады. Калі все-таки ён выступал, ён казаў, што вось мои прадстаўнікі ў Верховным Савеце, Анатолий Лебедзька і хтосьці яшчэ был, 2 чалавека. Не так? Па-першае, это неформальная была пасада, это была як бы такая палітычная. Віталь, пасада прадстаўнік прэзідэнта ў парламенце, яна паўсюль ёсць. У кожнай краіне, дзе ёсць інстытут прэзідэнцтва. Гэта ўсё афармляецца юрыдычна і так далей. Ні аднаго дня. Гэта ўсё хлусня. А ўзнікла гэта пытанне, адкуль канцы. Адкуль ногі растуць. Лукашенко выступаў на паседжанні Верховнага Савета, і яму нехта сказаў, што увядзіце тут пасаду і так далей. Навошта мне пасада? Тут Лебедзькі сядзіць, там Булахов сядзіць і ўсё. Все, праехалі. З гэтага вырасла там цэлая капна нейкіх, што я там быў... Не таму, што я быў ці не быў. Калі ён быў, быў, значыць, так. Але не.
Гэта быў толькі вот эпізод, калі Лукашенко сказаў, што не трэба такой навогул пасады, таму што тут ёсць дэпутаты, ну, з якім у яго ёсць там кантакты, камунікацыі, і ён атрымоўвае нейкі фідбэк ад таго, што там адбываецца. Ну і паўтаруся сваё пытанне, калі вы перайшлі ў апазіцыю, калі вы зразумелі, што гэта трэба рабіць? Белыя плямы ў прэсе, вот гэта было. Да гэтага часу... Люты 95-го. Ну, пасля... Не, увосень это было, увосень это было. Нет, белые плямы были после антикоррупционного доклада Антончика. По-моему, студень альбо люты 95-го. Для меня это осень была такая. У меня была такая цікавая ситуация, несколько месяцев. Я не працаваў, подкрэсліваю, ніколі ў выканаўчых структурах улады. Я перабраўся ў Верховны Совет уже 13-го склікання, адпачуваў сябе комфортно. І по статусу депутат Верховного Совета гэта быў ранг міністра, таму вот, калі нехта там шукае, што нейкія там матэрыяльныя выгады, это вельмі слабая аргументацыя. Ну, у 13-м Верховным Совете ўжо паўнамоцтва депутатаў стало менш, а ў 12-м скліканні гэта было ну просто... Ну, ты реально вырашаў, калі не ўсе, то многія пытанні. І вось прага да ўлады ці хвароба да ўлады Лукашэнкі найбольш ярка выразілася ў 96-м годзе, калі было процістаянне паміж Верховным Советам і прэзідэнтам, калі Лукашенко вырашыў зрабіць рэферэндум, который де-факто прывёў да канстытуцыйнага пераворота, і зараз паглядзім, як тады это выглядала. Учитывая, что народ нас умнее, как вы относитесь к предложению, чтобы в случае принятия данного проекта Конституции провести одновременные выборы и парламента, и президента Республики Беларусь? Спасибо. Вместо референдума? Если будет положительное решение по предложенному проекту Конституции или дополнение в изменении, учитывая, что вы сказали, что народ всегда умнее нас, и президента, и парламента, я считаю, что логично в этом провести выборы и президента, и парламента. Анатолий Владимирович, ну, мы же с вами очень хорошо знаем друг друга и можем разговаривать на определенном языке. Это во-первых. Во-вторых, неужели вы меня хотите испугать выборами президента? Ни в коем случае. Хоть параллельно с референдумом, но вы же тоже умный человек. Можна было тады спыніць Лукашенко? Ці быў, вот вы кажаце пра тое, што шанс был ў 92-м годзе страчаны, але ці быў все-таки апошні шанец менавіта ў 96-м? Параза 92-й год. Але давайте пра 96-й, бо... А ў 96-м годзе не. Вот Лукашенко якраз выкарыстаў тое, што людзі былі незадаволены і старой номенклатурай, і апазіцыяй, таму што у многіх было у галаве каша, была каша ў галаве. Верховный Совет отчалил Шушкевич, а Шушкевич это БНФ, это оппозиция. И Лукашенко на гэтым моцна згуляў. И 94, 95, 96 год, як я казаў, у нас з 90 до 93 года мы ішлі наверх палітычная джамалумба. Лукашенко яшчэ ішоў наверх. І ў гэтым супрацьстаянні ў Верховнага Совета і Констытуцыйнага суда не было шансаў, ну, было вельмі мала шансаў на перамогу. Усё ж такі Лукашенко пайшоў на парушэнне Канстытуцыі. Это было відавочна. Лукашенко, ну, просто узяў Канстытуцыю як рулон туалетнай паперы і зрабіў гэта ўсё публічна. Але людзі гатовы былі яго прабачаць, і калі ўжо фактычна з дапамогай сілы Лукашенко перакрыў доступ к депутатам у авальную залу, народ не выйшаў абараняць парламент і Конституцыйны суд, які мелі, на баку якіх была і Конституцыя. Таму так, у той час... То бок электаральная большасць тады была за Лукашенком, таму ён так себе нахабна паводзіў, адчуваючы гэта. Першае, ён быў самы матываваны палітык, ён рэальна хацеў гэтай улады, хацеў гэтых паўнамоцтваў. І па-другое, так, ён валодаў інфармацыяй, што большасць людзей яго падтрымоўвае. Ён аставаўся для большасці Робін Гудам. Яго выступы сабіралі велічэзную аўдыторыю, гэта як лацінаамерыканскія серыялы. Усё гэта было. І гэта мы мусім прызнаць як праўду таго часу. Хаця праўда была на нашым баку. І калі
пераскокваць, не можна спыняцца на ўсіх гэтых гадах за 30 гадоў, які мы абмяркоўваем, пераскочым у 2005 год, калі адбываўся кангрэс дэмакратычных сілаў, і вы, ну, скажем так, з розніцай у некалькі галасоў тады прайгралі Александру Меленкевічу, і ён стаў адзіным кандыдатам на прэзідэнцкіх выбарах 2006 году. Вы дасюль як гэта ўзгадваеце? Вы лічыце, што і ваш лёс, і, можа быць, лёс Беларусі мог бы змяніцца, ці гэта не той момант, які мог развернуць, і, в прынцыпе, не так было для гісторыі важна, ці быў бы Анатолий Лебедзькі, ці Александр Меленкевич кандыдатам у 2006 годзе? Ну, можна гаварыць, што шклянка была напалову пустой, напалову поўнай, калі б я там быў абраны адзіным кандыдатам. І так можна глядзець. У любым выпадку, ну, я магу сказаць так, відаць, можна сказаць, дзякуй, што так усё адбылося, таму што, хутчэй за ўсё, я дакладна з Казуліным пайшоў бы па этапу. То бок вы бы паводзілі больш радыкальныя кандыдаты? Ну, у мяне і падыходы былі больш тады радыкальныя, пазіцыі, і Александр, ён быў прадстаўнік больш такого памяркоўнага крыла дэмакратычнай супольнасці. Я думаю, што такі сцэнар таксама быў верагодны. Гэта ўсё ж такі 2005 год, гэта быў не пачатак 90-х і не 2020. Калі было адчуванне, што людзі хочуць, прагнуць пераменаў. У 2005 быў пік некага эканамічнага росту, все нулевыя гады, калі кожны год павялічваўся, зноў-такі, відаць, Лукашенко на той момант, магчыма, выйграваў выбары нават без фальсіфікацый. Магчыма, конечно, я думаю, што тут там 50-50 і так магло. Але, ну, гэта быў такі час, які многіх людзей утрымліваў каля той улады. Калі мы казалі, што мне хапіла там колькі месяцаў, каб зразумець дыягназ Лукашэнкі і сысці, то некаторым патрабавалася там і 20 гадоў, у 20-м годзе толькі выйшлі. Таму я б не сказаў, што калі б я застаўся кандыдатам, што мы рэальна там выйгралі бы і пайшлі б у еўрапейскі звяз. Не, гэта хутчэй за ўсё не было. Але я думаю, што ў плюс усё ж такі на самой выбарчай кампаніі, не постфактум, там ужо быў крызіс, а падчас кампаніі, ну, разабраліся. Хаця там так некалькі галасоў там нас раздзяліла, і мы прайгралі тактычна гэты кангрэс, таму што мы пайшлі на тое, што пагадзіліся, каб была квота для неўрадавых арганізацый. А якраз Алесь Меленкевич, яго былі моцныя якраз пазіцыі сярод НГО. Калі бы тых квот не было, то перамагаў бы я. Але пасля гэтага мы размеркавалі адказнасці, і мы падчас самой выбарчай кампаніі працавалі як адна каманда. Я думаю, гэта якраз добры прыклад, што нягледзячы там на амбіцыі, мы можам працаваць як каманда, кіруючы сваімі эмоцыямі, сваімі амбіцыямі. Наступны этап 10-й год, дзе вы ўжо не пайшлі кандыдатам прэзідэнты, а ад аб'яднанай грамадзянскай партыі, якую вы доўгі час узначальвалі, кандыдатам быў Ярослав Романчук, і на наступны ж дзень, пасля 19 снежня, арыштоўваюць разгром, арыштоўваюць амаль всіх кандыдатаў, 7 з 10, арыштоўваюць 700 чалавек на плошчы, тым ліку хапаюць вас. Было гэта для вас нечакана? Тут такая лібералізацыя, в прынцыпе-то адбываліся мітынгі, пікеты кандыдатаў, все даволі свабодна, на тэлевізіі ідуць дэбаты, людзям уцякаюць Лукашэнку як хочуць, тым ліку кандыдаты, і тут такі разгром. Вы чакалі гэтага? Не ўстрымаюся, скажу рэпліку, што, ведаеце, для часткі людзей, якія, магчыма, нас глядзяць, усё роўна ўсё будзе дрэнна. Пайшоў Лябедзька на удзел у выбарчай кампаніі, а чаго палез ужо і так надаю. Не пайшоў, а чаму не палез? Чаму не пайшоў? Відаць, нешта ведаў. Скажу так, кожная кампанія прэзідэнцкая, яна патрабавала свайго сцэнара. Вот у 2006 годзе ён быў такі. А ўжо праз 5 гадоў я разумеў, што трэба нешта мяняць. І калі паступілі заяўкі, хто будзе ўдзельнічаць у этой выбарчай кампаніі, стала зразумелым, што
чым можа быць адметным Ярослав Романчук, ён эканаміст, ён адрозніваўся ад усіх астатніх. Ён мог ісці з пазітыўнай такой альтэрнатывы. Усе астатнія былі палітыкамі. І гэта была яго фішка. І ён рэальна пацягнуў за сабой значную частку маладых людзей, інтэлектуальнай часткі беларускага грамадства. І ў гэтым быў разлік абсалютна правільным. Дзе была наша памылка? Памылка была ў тым, што ніхто не мог прадказаць вось такі брутальныя завяршэнні. І гэта і моя адказнасць, таму што Ярослав Романчук, ён не вулічны баец. Ён не быў гатовы да таго. Ён не быў гатовы, ён ні разу не сядзеў, яго ні разу не забіралі і гэтак далей. Вот тут мы, канешне, не маглі прадказаць, не толькі мы, але і ў цэлым, інакш не было б там 10 кандыдатаў ад дэмакратычных сілаў. Зато дзякуючы гэтаму затрыманню вы сталі пісьменнікам. Мы напісалі кнігу «108 дзён і начэй у застенках КДБ», дзённік палітычнага закладніка, якая выйшла у нас у бібліятэцы Свабоды. І цяпер ужо, яшчэ раз распакойна узгадваючы гэтыя вось дні ў застенках, калі это магчыма спакойна ўзгадваць, што для вас стала гэтай 108 дзён, якім урокам і як вы змаглі все это вытрымаць? Для мяне, вяртаючыся яшчэ назад, не было гэта нейкім нечаканасцю абсалютна. Так, вы ўжо сядзелі суткі не раз. Да, я заняўся палітычнай арыфметыкай, недзе больш за 60 судовых працэсаў, праз якія я асабіста прайшоў. І усе яны, акрамя аднаго, там вырак ці рашэнне было негатыўнае для мяне. А адзін суд, які я выйграў, гэта якраз у бацькі Азаронка. І яго нават першае рашэнне было прынесці прабачэнне і там нейкую матэрыяльную кампенсацыю, што ён слусіў. Але потым паправілі гэта рашэнне. Таму, як бы, за гэты дзесяцігоддзі я прайшоў усё. У мяне была такая гісторыя, калі мяне забралі на выхадзе з амерыканскай амбасады, людзі ў чорным, прывезлі ў КДБ, зачыталі нейкую паперу, усунулі мне гэту паперу, і я толькі праз тыдзень ці два вырашыў больш уважліва пачытаць, што там. Это было папярэджанне і па артыкулу, які прадугледжваў смертнае пакаранне. Таму 10-й год это для мяне, стрэс у нейкім стане, але не нешта незвычайнае. Я унутрана быў гатовы. І мне, ў прынцыпе, было лягчэй, чым астатнім. Вельмі цяжка, вельмі балюча, таму што не было там ні камунікацыі ні з роднымі, ні з блізкімі. Але я гэта перажыў. Для мяне сёння самае балючае, што мой сын ужо перасядзеў значна больш, чым я, напісаўшы сваю кнігу. Таму, калі глядзіш ужо вось з сённяшняга часу, кідаеш позірк назад, ты разумееш, што нешта такое, што ў цябе адбывалася, вельмі такое, праз нейкі час у параўнанні з іншым, яно становіцца ўжо не такім важным, не такім вострым і, можа, не такім балючым, як на той час. Крыця, нягледзячы на весь гэты спіс вашых судоў і адцедак, знаходзяцца людзі, скажем так, палітычныя апаненты ці проста людзі, якія любяць, скажем, выкрываць нешта ва ўсіх прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў, хаця самі называюць сябе прадстаўнікамі таксама дэмакратычнага лагера, которые выносяць на свет адзін дакумент, які ёсць недзе там у інтэрнэце, дзе нібыта вашай рукой напісана там дамова пра супрацоўніцтва з КДБ, яшчэ, здаецца, 89-м ці 90-м годзе, і вам мянушка дадзеная Раймон, і вось некаторыя, нават вядомыя палітыкі, часам гаворачы пра вас, ужываюць гэтую мянушку Раймон. Чаму бы вам не паставіць неяк кропку на гэтых абвінавачваннях? На них не рэагуеце, можа, і правільна, але я прапаную все-таки вам неяк, можа быць, адрэагаваць і паставіць кропку. Ці гэта было, ці гэта не было? Можа, яны гэта сфабрыкавалі, гэты дакумент? Што бы вы адказалі? Я абсалютна спакойны, як сказаць, неспакойна ўсё. Але з нейкім часам ужо скура такая, як не кракадзіла, але ўсё ж такі. Я думаю, што было б добра, каб як мага больш было такіх супрацоўнікаў КДБ ў Беларусі. Тады б мы значна хутчэй дайшлі бы да архіваў КДБ.
У мяне сын, які сядзіць, у мяне падрастае моя любимая внучка. Я абсолютно спакойны за той час, калі, можа, мяне не будзе, так, але ўсё-таки адкрыюцца гэтыя архівы. І я абсолютно спакойны. Там знойдуцца, відаць, велічэзная колькасць, можа, гара, дзе будзе там узгадвацца Лябедзькі, але гэта будзе тое, што сёння можна кваліфікаваць як даносы. Няма ні адной паперы, ніхто не знойдзе з нейкім там даносам на кагосьці, на чагосьці. Таму я на гэта пытанне адказваў і абсолютно спакойны, і хацеў бы, магчыма, дажыць, напрыклад, каб хутчэй адбыліся перамены, і Зянон Станіславович адшаліў, напрыклад, што там, некую інстытуцыю, якая будзе займацца раскрываннем архіву. Я б хацеў бы тады, напрыклад, з яго вуснуў там, таму што ён так раз палітык дасведчаны. Я разумею, што людзей можна там на нейкія эмоцыі там, і каб ён проста прынёс прабачэнне не толькі мне, а вялікай колькасці людзей, якіх ён у нечым абвінавачвае, пад гэтым не маючы абсалютна ніякіх падстаў. Бо гэтая паперка, яна з'явілася якраз на інфармацыйных рэсурсах КДБ. Тут стае пытанне, якая ў гэтым логіка, так? Калі спецслужбы ніколі не выдаюць сваіх агентаў самі. Выкрываць з КДБ свайго агента раз, а па-другое, як я ўжо казаў, ну, столькі ў мяне ўжо было там розных там сітуацый. Были помылки. Это не перешкоджае, эти люди называют агентом и Миколу Статкевича, который сидит, не вылазит з турмаў, и кого завгодно. Для іх это моральных перашкодаў нема тут. Таму, ну, тут давайте вот аб'яднаем наши намаганні, і я вось хачу, каб это ўсе спецхраны там, каб все там засталося, і каб мы змаглі да гэта адкрыць, паглядзець, тады ўсё стане на свае месцы. Але это не перашкаджае самае галоўнае. Это не здымае там адказнасць за мае там палітычныя памылкі, якія былі, там сыходзіць некуды. Я раблю сваю справу. І я лічу, што гэта справа патрэбная, і тое, што датычыць парламенцкай супрацы, і тое, што датычыць пазітыўнай альтэрнатывы для новай Беларусі. Гэта дакладна не на мізіне гэта не праца на гэты рэжым. Не на Лукашенка, не на Пуціна. Гэта, наадварот, якраз усё руйнуе. Таму просто буду рабіць сваю справу і надалей. Гаворачы пра рэпрэсіі, давайте паглядзім яшчэ одно відэо. Акрэсціна гэта, відаць, самае самотнае месца, дзе людзям найбольш дрэнна, чым у калоніі, чым у турме. Ну, я гэта проста перакананы, таму што ёсць што з чым параўнаць. Канешне, это такія ўмовы, як для жывёлы. Я гэта не перабольшваю. Я правёў 15 дзён у камеры на дваіх, а там было заўсёды 15-16 чалавек. Конечно, складана людзям, якія ў першы раз трапляюць у такую сітуацыю. Мне было лягчэй, мне было прасцей. Было цяжка, але я зыходжу з прынцыпа тое, што нас не забівае, робіць нас больш моцным. Гэта ўжо весна 21-го году. Здаецца, вы сидзелі в кожным дзесяцігоддзі беларускай гісторыі, калі вы былі арыштаваны пасля таго, як прыйшлі падтрымаць на суд студэнтаў. І вось это відэо пасля вашага вызвалення. Что не так было с 2020 годом? Я думаю, что все было так. Все было так. Пришел час, калі мы убачылі, хто такія реально у Беларусі люди. Я калі адшальваў грамадзянскую партыю, мы на ўсе выбарчыя кампаніі, гэта таксама лёгка правяраецца, ішлі з галоўным такім пасланнем. Свободные сумленные выборы. И мне уже мои коллеги по партийному цеху з іншых палітычных структур казали: Анатоль, ты уже просто задолбал своими этими свободными сумленными выборами. Людям яны не патрэбныя. Чарка и шкварка. И пришел 2020 год. И я зразумеў, что трэба рабіць свою справу. Штодзённа, штотыднёва, штомесяц, штогод. І вынік прыйдзе, бо людзі ў 2020 годзе якраз выйшлі за свабодныя сумленныя выбары. За права проста выбіраць, за сваю чалавечую годнасць. Таму якраз усё было тое.
Што было далей? Ну, дыктатура показала зубы, што яны хоць і гнілыя, і жоўтыя, але яна можа кусаць і балюча. Просто зараз некаторыя, ну, скажем, аналітыкі ці там палітычныя аглядальнікі вось сваіх нязмушаных там вольных размовах кажуць, а вот калі была б у цябе кнопка там вярнуцца 19 год, і каб не было таго, што было ў 20-м, ты бы я націснуў, і яны, конечно, такія, да, я б, конечно, націснуў, все гэта не трэба было. Не, я тут не пагаджуся. Канешне, каб была магчымасць нешта правіць падчас развіцця гэтых падзеяў, не адмяняючы сам факт. Бо калі мы адмаўляем сам факт, то мы гаворым, што у Беларусі няма народа, нацыі, што там проста ёсць 9 мільёнаў істотаў, якія ходзяць на двух нагах і не больш таго. А ўсё ж такі у 20-м годзе мы ўбачылі, што ёсць нацыя, ёсць народ, ёсць асобы, ёсць годнасць, і гэта дае якраз аптымізм. Нікуды ж людзі не зніклі. Яны засталіся. Можна чалавека заставіць пад прымусам нешта сказаць на камеру. Это зрабіць нескладана. Это рабілі і ў 30-е гады мінулага стагоддзя. А вось нешта змяніць можна было б, канешне. І можна было б паспрабаваць пазмагацца за свабоду. Канешне, нічаго не хапала, гэта еднасці вот таго, што называюць старая апазіцыя і новая тут. Канешне, патрэбна было, каб пэўныя людзі ўзялі на сябе адказнасць на нейкім этапе, бо самаарганізацыя знізу, яна была рэальна супер. Это было вельмі моцна, але вот яна дайшла да нейкага ўзроўню, і яна астанавілася. Таму правіць сцэнар 20-го года можна і патрэбна было, але адмаўляць гэтую дату палітычнага календара гэта абсалютна неправільна. Просто некаторыя кажуць, што гэта было такое вельмі сітуатыўнае і часовае аб'яднанне людзей фактычна пад адным лозунгам «Хто заўгодна, абы не Лукашенко», што людзі не былі аб'яднаныя па пытаннях там еўрапейскага выбара, выходзілі ў 20-м годзе і прарасійскія людзі, і праеўрапейскія, выходзілі і людзі, якія, магчыма, не так ужо любяць ліберальную дэмакратыю, проста яны былі супраць Лукашэнкі. Вось гэты аспект, гэта відавочна, але можа ў гэтым нічога і кепскага, што людзі такія розныя аб'ядналіся дзеля агульнай мэты. Ну, я не пагаджуся, што людзі выходзілі менавіта толькі супраць Лукашенка. А што такое Лукашенко? Вот сам па сабе. Ну, Лукашенко ідзе там па тым боку тратуара, а я па гэтым. Разышліся і пашлі. Лукашенко гэта сістэма. І менавіта людзі выйшлі супраць гэтай сістэмы, з якой яны сутыкаюцца кожны дзень. І, можа, не стаяла так, там, лібералы, кансерватары, там, левыя радыкалы, але стаяло пытанне, дэмакратыя ці дыктатура, па вялікаму рахунку. Людзі, можа, і слова гэта не кажуць дэмакратыя, але калі з імі пачынаеш размаўляць, вот, што можна, што нельга, там, якія магчымасці вот, ёсць там, чаму іх у нас няма, то людзі прыходзяць да таго, што яны якраз гавораць пра гэтыя каштоўнасці, якія складаюць дэмакратыю. А тут, што прапановвае Лукашенко, гэта ўсё-такі поўны татальны кантроль над усімі. Ну, нельга ставіць у адну чаргу да сваёй рэзідэнцыі 15 ці 16 там 9 мільёнаў людзей, каб яны стаялі да цябе з працягнутай рукой. А ты выходзіш і з барскага пляча гэтаму шубу, там, гэтаму кавалак зямлі. Людзі хочуць быць тымі, кім яны ад прыроды. Яны індывіды, яны хочуць самі распараджацца сваімі магчымасцямі, ім не трэба быць пад апекай некага і этой залежнасці. І супраць гэтага людзі выступілі. Мне падаецца, што якраз былі два вектары все-таки за дэмакратыю, за людзей, за свабоду, ці ўсё ж такі за дыктатуру, за рэгуляванасць, за 100% кантроль. І вы шмат сёння казалі пра сярэдзіну 90-х, што тады большасць беларусаў была за Лукашэнку. Які шлях прайшло беларускае грамадства за гэтыя 30 гадоў? Наколькі яно вырасла, калі мы лічым, што пэўны прагрэс все-таки адбыўся? В які бок яно вырасла? Якая ваша ацэнка? Ну, я ацэньваю зрухі, якія адбыліся пазітыўныя, таму што
прыйшло разуменне там самаідэнтыфікацыі, хто мы. Людзі часцей сталі задаваць сабе гэтае пытанне і шукаць адказы на гэтае пытанне. За гэты час беларускае грамадства вырасла ў тым сэнсе, што ў Беларусі вельмі высокі адсотак заўсёды быў тых людзей, якія там за прыватную ўласнасць. Ён больш вышэйшы, чым у нашых там суседзей. Што людзі ў цэлым ставяцца якраз да дэмакратыі, там, да змяняемасці ўлады абсалютна пазітыўна. І гэта якасць грамадства. Людзі шмат за гэты час падарожнічалі. Вот эта величезная колькасць візаў, першае месца ў свеце па шенгенскіх візах, яно, конечно, накладвала свой адбітак. І я скажу, што давала плён вот эта праца, якая, магчыма, незаўважная штодзённа. Вот тое, што рабілі і палітычныя партыі. Паглядзіш, як быццам можна крытычна, але ж яны ішлі на кожную выбарчую кампанію. Яны гаварылі пра еўрапейскі выбар, пра еўрапейскую перспектыву, яны гаварылі пра дэмакратыю, яны давалі альтэрнатыву ў людзях, у асобах. Былі медыі заўсёды, якія давалі тое, што нельга паглядзець на дзяржаўным тэлебачанні. Былі праваабаронцы. Мы ўсе рабілі важную, неабходную справу. І сёння, калі ўжо праводзіць нейкія паралелі, то я б сказаў бы, што кааліцыя, аб'яднанне — гэта ж не фотакартка, на якой там Ціхановская, Пазняк, Цэпкала і Карач, якія ўзяліся за ручкі. Гэта якраз дзейнасць, гэта накірункі адказнасці і гэта кампетэнцыя. І сёння, на мой погляд, такая кааліцыя, як я кажу, 5 пальцаў адной рукі, яна ёсць. Палітычная састаўляючая — гэта Ціхановская, з яе легітымнасцю, і тое, што яна робіць, не можа зрабіць ніхто, ні адна палітычная група ў Беларусі. Тое, што робяць добраахвотнікі, і Пол Каліноўская, і астатнія, это ваенная састаўляючая. І зноў жа іх не заменіць Ціхановская, не паедзе з аўтаматам туды, і яны не паедуць з аўтаматам у Страсбург ці Брюссель. Ёсць яшчэ частка гэтага фронта, гэтай супрацы, гэта медыі, гэта блогеры, якія таксама на вайне, толькі зброя ў іх іншая. Ёсць тое, што называем накірунак 4 салідарнасць, то дрэнная дыктатура, яны самі это бачаць і сёння, паказваць, што можа быць альтэрнатывай. І вот эта візія, гэта напрацоўкі тых рэформ. Это 5 састаўляючых, і гэта ёсць на сённяшні дзень. Мой погляд, тое, што дае мне асабіста аптымізм, дае перспектыву. Просто трэба рабіць кожны дзень сваю справу, імкнуцца рабіць яе якасна, і вынік абавязкова прыйдзе. Дзякую, Анатолій, вялікі за гэтую шчырую і такую моцную размову. Я думаю, сустрэнемся яшчэ не апошні раз. Навзаем. Сёння наш госць Алесь Михалевич. Добрый день. Добрый день. Алесь нарадзіўся ў 75-м годзе ў Менску ў сям'і навуковых супрацоўнікаў, выпускнік юрыдычнага факультэту БДУ па спецыяльнасці палітолаг-юрыст. Падчас вучобы ў універсітэце ўзначальваў задзіночанне беларускіх студэнтаў, грамадскую арганізацыю, якая абараняе правы студэнтаў. Быў намеснікам старшыні партыі БНФ, дэпутатам Пухавіцкага раённага савету Менскай вобласці, каардынатарам асамблеі дэпутатаў мясцовых саветаў. На выбарах у 2010 годзе быў зарэгістраваны кандыдатам у прэзідэнты. Раніцай 20 снежня пасля дня галасавання арыштаваны па абвінавачанні ў масавых беспарадках. Праз 2 месяцы быў вызвалены пад падпіску аб нявыездзе. Праз тыдзень зрабіў гучную заяву пра катаванні над вязнямі ізалятара і заявіў, што ён быў адпушчаны толькі пасля таго, як даў падпіску пра супрацоўніцтва з КДБ, ад якога ён публічна адмовіўся. Зараз Алесь Михалевич працуе адвакатам. Давайте пачнем фактычна, можа быць, з дзяцінства, з юнацтва, бо мне цікава, як в канцы 80-х людзі з інтэлігентных менскіх сем'яў прыходзілі ў палітыку. Чаму вас гэтая тэма, скажем так, запаліла? Чаму вы сталі палітычна актыўным? Як вы можаце прасачыць сваю гэтую эвалюцыю? Моя маці займалася даследаваннямі генных мутацый чарнобыльскіх дзяцей. Увогуле, да чарнобыльскай аварыі займалася даследаваннем генетыкі чалавека.
І я бачыў все тыя несправядлівасці, бачыў выгнаных дзяцей на першамайскія дэманстрацыі там 86-м. Гэта ўсё ў сям'і вельмі актыўна абмяркоўвалася. Бацька быў класічным прадстаўніком пакалення шестидесятнікаў, гэта значыць вельмі дэмакратычным, вельмі за дэмакратычныя каштоўнасці. І для мяне было абсалютна натуральна, што я хацеў нейкіх зменаў, я быў тым, хто выступаў за змены. Плюс да гэтага мая сям'я была ў абсалютнай меншасці тых, хто выйграў на распадзе Савецкага Саюза. Мая маці пачала ездзіць за мяжу, яна не была ў камуністычнай партыі, і першы яе замежны выезд адбыўся в канцы 80-х. Бацька дастаткова добра стаў зарабляць, таму што у яго было вельмі шмат рацыяналізатарскіх прапановаў, яму пачалі плаціць дастаткова вялікія грошы. Карацей, для мяне распад Савецкага Саюза, у тым ліку для маёй сям'і у матэрыяльным плане, быў чымсьці вельмі пазітыўным, паспяховым і класным. Маці пачала прывозіць з замежжа вельмі шмат чаго, пачала зарабляць вельмі вялікія грошы на супрацы з замежнымі навукоўцамі. Ну, а я рос у такой атмасферы таго, дзе абмяркоўваліся і сталінскія рэпрэсіі, і курапаты, і ўсё гэта адбывалася на маіх вачах. Мая старэйшая сястра ўдзельнічала ў талацэ. Мая маці вельмі добра была інтэгравана з акадэмічным асяродкам, частка якога стварала Беларускі народны фронт. Карацей, я быў проста ў эпіцэнтры падзеяў. Для мяне гэта было вельмі натуральна, што я ў гэтым всім пачаў удзельнічаць. І натуральна, што, значыць, такі студэнт актыўна включаецца ў студэнцкае жыццё. Цікава для нашых, асабліва маладзейшых гледачоў, патлумачыць, што гэта было, што рабіла гэта беларуска-адзіночных студэнтаў, якія былі рамкі дазволенага, ці праводзілі там нейкія мітынгі, забастоўкі, нейкія байкоты там выкладчыкаў. Карацей, чым займалася студэнцкая актыўнасць у тыя часы? Яшчэ да майго паступлення ва ўніверсітэт Адзіночне беларускіх студэнтаў зрабіла пратэсты супраць выкладання гісторыі КПСС і адмяніла мне ад выкладання гісторыі КПСС у Беларускім дзяржаўным універсітэце. Калі я ўжо стаў студэнтам Беларускага дзяржаўнага універсітэта, у нас было памяшканне, якое нам засталося пасля камсамола у галоўным корпусе БДУ. Мы мелі магчымасць рабіць як нейкія акцыі ў галіне пратэстаў, так і канцэрты беларускамоўных бардаў, канцэрты, розныя, скажем, культурніцкія мерапрыемствы. Мы мелі па сённяшніх варунках, мы мелі поўнае спрыянне адміністрацыі, проста мы інфармавалі, тады нам патрэбна заля, мы робім такое мерапрыемства. Можна сказаць, што быў зорны час, калі можна было адстойваць правы студэнтаў, тым ліку і сацыяльныя. Я непасрэдна хадзіў як першакурснік, мог спакойна прыйсці да прарэктара БДУ па навучальнай працы і сказаць, што, напрыклад, для тых студэнтаў, тых абітурыентаў, якія паступаюць у БДУ, завышаныя кошты за інтэрнат, і калі ласка іх зрабіце, каб яны былі ніжэйшыя. І прарэктар БДУ праз 3 хвіліны падпісваў загад аб тым, што кошт за пражыванне для абітурыентаў паніжаецца там в 10 разоў. Як от вас успрымалі в шырокім сэнсе выкладчыкі, рэктарат, як такіх назойлівых, прыставучых студэнтаў, якія ўсё лезуць з нейкімі патрабаваннямі, ці як пэўным сэнсе саюзнікаў, бо яны таксама за дэмакратыю, ці былі нейкія напружаныя адносіны? Не было напружаных адносін, былі вельмі канструктыўныя адносіны. Калі я атрымаў першую сваю, скажам так, адміністратыўную судзімасць, мяне выклікаў дэкан факультэта і сказаў, што слухай, Алесь, ўсё, што табе патрэбна, памяшканне для навуковых канферэнцый, памяшканне для нейкіх лекцый вядомых людзей. Калі ласка, ты ўсё маеш, калі ласка, не займайся несанкцыяніраванымі акцыямі, а ўсё астатняе... Гэта судзімасць была адміністратыўная... 93 до Лукашэнкі. Ну-ка, раскажыце, за што маглі судзіць до Лукашэнкі? До Лукашэнкі маглі судзіць, напрыклад, мы рабілі святкаванне 50-х угодкаў Саюза беларускай моладзі. Гэта была арганізацыя, створаная падчас акупацыі, але пры гэтым эта арганізацыя была беларускамоўная, якая прапагандавала бел-чырвона-белы сцяг і каштоўнасці. І зразумела, для таго часу, калі ўсё, што было пад акупацыяй, лічылася звышфашыстоўскім, гэта было непрымальна для значнай часткі грамадства.
Пасля першая акцыя, ўжо калі Лукашэнку абралі, была арганізавана таксама у тым ліку з адзіночаннем беларускіх студэнтаў. Гэта была фармальна акцыя падтрымкі, таму што Лукашенко, калі ішоў на прэзідэнцкія выбары, абяцаў, што цэны ніколі не будуць павышацца. І праз пару тыдняў там, пасля таго, як стаў прэзідэнтам, павысіў некалькі разоў цэны на хлеб і малако. І мы выйшлі і вывелі некалькі тысяч студэнтаў пад лозунгам «Новым цэнам наша да». Дзякуй прэзідэнту за хлеб і малако, і як бы паказваючы, што як бы студэнты не змірыліся, што студэнты не пагадзіліся з тым, што Лукашенко стаў прэзідэнтам, і што мы будзем яго кантраляваць і будзем ўсё роўна арганізоўваць пратэсты. Ну вот мы уже подошли до 94 года. Здаецца, зразумела, як вы ставіліся да Лукашэнкі, але за каго былі тады вашы сімпатыі падчас гэтай выбарчай кампаніі? Ці гэта выражалася толькі в нейкай маральнай падтрымцы, ці вы, як уже палітычна актыўны чалавек, удзельнічалі ў нейкіх працэсах 94-м? Фактычна, ў дзень свайго 18-годдзя, у 93-м годзе, я ўступіў у партыю БНФ. Я падаў заяву, я быў сябрам БНФ адраджэння, грамадскага аб'яднання, і партыі БНФ фактычна з першага дня яе заснавання. І я быў членам выбарчай камісіі ад партыі БНФ у адным у Менску, з савецкім раёне, у камісіі, дзе камісія знаходзілася ў фінансава-эканамічным тэхнікуме, цяперашнім фінансава-эканамічным каледжы. Моя сімпатыя, безумоўна, была на баку Зянона Пазняка. Дарэчы, вяртаючыся да маёй сям'і, калі я прыйшоў 18-гадовы хлопец і сказаў: бацькі, у нас у кватэры будзе зарэгістравана афіцыйна першасная арганізацыя партыі БНФ. Мне трэба, каб вы пайшлі да натарыуса і пагадзіліся на гэта. Мои бацькі сказалі: ну добра, калі трэба ісці да натарыуса, прыйшлі да натарыуса і падпісалі, што яны пагаджаюцца, каб на маёй кватэры была першасная арганізацыя партыі БНФ. То бок, я вельмі актыўна ў гэтым удзельнічаў, быў членам выбарчай камісіі, актыўна збіраў подпісы за Зянона Пазняка, сабраў мінімум некалькі сот подпісаў, абышоў практычна весь свой мікрараён, гэта так званая Камароўка насупраць камароўскага рынка, абышоў і рабочыя інтэрнаты, ведаў, дзе больш высокая падтрымка, дзе менш падтрымка. А большасць камісій, дзе я ўдзельнічаў, была так ці інакш ці за Зянона Пазняка, ці за Станіслава Шушкевіча. І вось з улікам і вашых там сямейных адносінаў, і актыўнасці студэнцкай, і потым актыўнасці БНФ, ці было для вас все гэта шокам, то, што адбылося ў 94 годзе? Маю на ўвазе пэўнае кола нашых сацыяльных сувязяў, знаёмстваў, зараз ужываюць там значэнне бурбалка, не абавязкова гэта, але мы жывем сярод такіх людзей, якія маюць адны погляды, і раптам атрымліваем вынікі выбараў іншыя. Для вас это было шокам? Не, для мяне гэта не было шокам. Я разумеў, што Кебіч і Лукашенко з'яўляюцца фаварытамі гэтай выбарчай кампаніі. Хаця ў мяне на выбарчай камісіі Зянон Пазняк плюс Станіслав Шушкевіч набралі разам большасць. Я, дарэчы, таксама да гэтага спрычыніўся. Я у тым ліку хадзіў са скрыняй па так званых нямоглых, хто не мог прыйсці. Ну і хіба з маёй скрыні там абсалютная большасць галасоў была за Зянона Пазняка. Тады я даведаўся, як працуе адміністратыўны рэсурс, бо я на той момант быў гэтым адміністратыўным рэсурсам. Бок вы пераконалі людзей галасаваць за кагось? Я думаю, што калі я прыходзіў з настаўнікам фізкультуры, які быў таксама за Пазняка, мы размаўлялі па-беларуску, у нас быў чырвона-белы значак, большасць людзей разумела, за каго трэба галасаваць, хаця мы, натуральна, ні на каго не ціснулі, і там была адна жанчына, якая захацела прагаласаваць за Дубко, кандыдата ад аграрнай партыі. Яна спакойна прагаласавала, ёй ніхто не сказаў ніводнага слова, але тыя, хто вагаліся, хто запытваліся там, як бы ім рабіліся празрыстыя намёкі, і яны галасавалі так, як трэба. І вынікі выбараў, кажаце, не сталі для вас шокам. Чаму? Вы лічыце, што вы как бы ведалі ўсё грамадства беларускае, ці абапіраліся на нейкія сацыялагічныя дадзеныя, якія тады яшчэ былі не настолькі дакладныя? Скажем так, я разумеў, што у Пазняка шансаў стаць прэзідэнтам дастаткова мала, але трэба зрабіць максімальна добры вынік. Я разумеў, што няма кандыдата прымальнага для большасці грамадства.
І я разумеў, што ў Лукашэнкі вельмі вялікая падтрымка, і колькасць тых людзей, якія былі незадаволены карупцыяй, якія спадзяваліся. У нейкім сэнсе 94 год гэта беларуская рэвалюцыя, якая істотна змяніла сітуацыю. Трэба памятаць, што фаварытам той гонкі быў Кебіч. Быў Вячеслав Кебіч, які быў прэм'ер-міністрам, які пад сябе фактычна рабіў гэтыя выбары і вельмі глыбока памыляўся ў сацыялогіі. Так? І Лукашенко гэта быў такі кандыдат ад народа. Большасць грамадства не была гатовая да незалежнасці, яна не была гатовая да так званай разрыву гаспадарчых сувязяў. Я бачыў, што адбываецца істотнае збядненне грамадства, што нават Менск вельмі незадаволены. А трэба памятаць, што Менск ўсё ж такі галасаваў нашмат больш ідэалагічна і ідэйна. І галасы і за Пазняка, і за Шушкевіча. Тады яшчэ быў Геннадзь Карпенка, якога не зарэгістравалі, якому не ўдалося стаць. І я бачыў дастаткова шмат адэкватных людзей, якія хацелі галасаваць за Карпенка, напрыклад, але галасавалі па выніках за Пазняка ці за Шушкевіча. Просто я бачыў агульную атмасферу ў грамадстве. І, канешне, калі быў абвешчаны другі тур, у другім туры я ўжо не хадзіў са скрыняй, мы ўжо рабілі дастаткова тое, што магчыма для таго, каб выбары не адбыліся, але дастаткова рана, ўжо можа да 14-15 гадзін дня выбараў, ужо было вядома, што другі тур адбыўся, і мы разумелі, што Лукашенко стаў прэзідэнтам. І калі потым пачалося ўсё, што ён пачаў рабіць, там 95-96 год, па-вашаму, дзе тая кропка, калі гісторыя Беларусі магла пайсці па-іншаму? Многія, перш за ўсё, кажуць пра процістаянне з Верховным Саветам у 96 годзе. Ці вы згодны з гэтым? Безумоўна, гэта 96 год. Трэба узгадаць тыя выбары ў Верховны Савет. Тады Лукашенко сказаў геніяльную фразу: «Не пайду галасаваць, усё роўна падмануць». І ён заклікаў, ён ставіў на тое, каб выбары не адбыліся, каб парламента ўвогуле не было. Парламент усё роўна быў абраны. Я тады дапамагаў Владзіміру Несцеру, які вылучаўся супраць аднаго з кіраўнікоў камуністаў Сергея Калякіна. Трэба, дарэчы, сказаць, што Сергей Калякін быў кіраўніком савецкай раённай адміністрацыі горада Менска, савецкага раёна, а я быў непасрэдна членам выбарчай камісіі, якога пагадзіўся вылучыць, в сэнсе вылучыла партыя БНФ, але ўсіх, каго вылучыла партыя БНФ, все былі прыняты ў камісіі. То есть это былі іншыя часы, калі была сапраўды ў камісіях былі розныя людзі, розных палітычных поглядаў. І 96 год гэта быў, на мой погляд, кропка, назовем так, той момант, калі былі шансы дастаткова лёгка выправіць сітуацыю і вярнуць Беларусь да канкурэнцыі палітычных эліт. Я не думаю, што была магчымасць істотна змяніць грамадства і зрабіць так, каб беларускае грамадства стала прозаходнім, пагадзілася на блізкую супрацу з Еўрапейскім Саюзам, але па меншай меры можна было захаваць канкурэнцыю палітычных эліт. Але на той момант непрыняццё камуністаў з нашага боку, напрыклад, з боку БНФ, было настолькі моцным, бо мы супрацьстаялі камуністам. Дзве рэальна існуючыя партыі, якія дзялілі паміж сабой другі тур, у тым ліку ў Менску, былі партыя камуністаў і БНФ. Выйсці ў другі тур, маючы скансалідаваны працэнт галасоў адных і другіх, было вельмі лёгка. Так, напрыклад, супраць Калякіна, аднаго з самых вядомых і моцных камуністычных дзеячоў, супрацьстаяў кіраўнік моладзевай фракцыі БНФ Владзімір Несцер, на той момант нікому не вядомы, які абсалютна спакойна з ім выходзіў у другі тур. Ну, але на тых выбарах 95-го года, якія сфармавалі Верховны Савет 13-го склікання, ніводзін з прадстаўнікоў БНФ не перамог, не трапіў у новы парламент. І некаторыя, як Сергей Наумчык, заяўляюць, што ўжо тады, в 95-м годзе, калі рэферэндум пра мову супадаў з выбарамі, уже тады былі фальсіфікацыі, таму не прайшлі прадстаўнікі БНФ. Ваше меркаванне? Фальсіфікацыі, безумоўна, былі. Адміністратыўны рэсурс, як я ўжо распавядаў пра мяне, які хадзіў са скрыняй, ён заўсёды быў. І гэты адміністрацыйны рэсурс мог уплываць на 5, 10, 15% галасоў. Думаю, што ўжо тады можна было дамаўляцца з рознымі элітамі і дзяліць
акругі. Дэ-факта Сергей Калякін такі падзел акругаў зрабіў. Ён для сябе выразаў, гэта былі цуды палітычнай геаграфіі, калі все дамы, якія выдаваліся ветэранам, адстаўнікам з Міністэрства ўнутраных спраў, былі ўключаны ў акругу Калякіна, а ўсе рабочыя і студэнцкія інтэрнаты былі ўключаны ў тую акругу, дзе балатаваўся Юрась Беленькі, адзін з лідараў Беларускага народнага фронта. І я думаю, што можна было дамаўляцца кулуарна пра, напрыклад, спрыянне Яўцы. Бо Беленькі перамог на выбарах. Ён набраў больш паловы, ён не набраў больш паловы, або хіба ён набраў нават больш паловы галасоў. Ён з першага разу не хапіла яўкі да 50%, бо тады была выбарчая сістэма, дзе трэба было, каб больш 50% прагаласавала, і 50+1 прагаласаваў за гэтага чалавека. І можна было гэта рабіць. Тое самае можна было рабіць, напрыклад, у Гародні, дзе ад номенклатуры, скажам так, балатаваўся Александр Міленкевіч, які быў пасля нашым лідарам аб'яднаных дэмакратычных сілаў. Так, ці нельга было такія рэчы паміж сабой узгадніць? Я думаю, што, безумоўна, можна. І тут я, напрыклад, з паважаным мной Сергеем Навумчыкам не пагаджаюся, які можа сказаць, што мы тады ўсё рабілі правільна. Можна было кропкава гэтую фракцыю праводзіць. Я думаю, што гэта было магчымае. Проста наш палітычны ўзровень, палітычны досвед на той момант быў настолькі спецыфічны і слабы, што мы на гэта не былі гатовы. Мне здаецца, проста БНФ, магчыма, на тыя гады, з 94 па 95 пераацэньваў свае сілы. І гэта некалькі такіх, я б сказаў, вельмі яркіх прыкладаў. Першы раз, калі ў 94 годзе, калі я даведаўся, што ідзе пазняк, я там прыбегаю да аднаго з кіраўнікоў БНФ, намеснік старшыні і таксама дэпутат. Я кажу, трэба, можа, дамовіцца з Шашкевічам, з Карпенкам. Ён кажа, не ўдасца. І што, Зенон набярэ, я кажу, Зенон не выйграе. Ён кажа, Зенон набярэ 40%, гэта будзе вельмі важна для далейшай дзейнасці. Зенон пазняк набраў 12,9%. Калі мы вяртаемся да 94-го, ці вы згодныя, што была пераацэнка свайго ўплыву і сваіх магчымасцяў з боку БНФ? Згодна, што была пераацэнка, але БНФ быў магутнейшай палітычнай партыяй. За БНФ заўсёды, за кандыдатаў БНФ галасавала больш людзей, чым галасавала за Пазняка, як за кандыдата на прэзідэнцкіх выбараў. Я не памятаю дакладную статыстыку, але хіба што з першага тура тады, в 95-м годзе, за кандыдатаў ад БНФ і ад кааліцыі, якую прадстаўляў БНФ, бо там была таксама сялянская партыя, аб'яднаная дэмакратычная партыя, не, аб'яднаная дэмакратычная, што тады асобна. Яна яшчэ не так называлася. Да. За кандыдатаў ад кааліцыі БНФ сумарна было пададзена там з 1 мільён галасоў. Для Беларусі, дзе ўсяго гэтых выбаршчыкаў было 7 мільёнаў, гэта была грамадная колькасць. І памылкай, безумоўна, было тое, што мы не працавалі базавыя кропкі, дзе можна было гэтых кандыдатаў праводзіць. Напрыклад, у другі раз на давыбарах Зенон Пазняк ужо пайшоў не па Менску, а па Смаргоні. І думаю, што калі б ён адразу пайшоў па Смаргоні, сітуацыя таксама магла пайсці троху інакш. Бо заўсёды на давыбарах абірацца заўсёды троху складаней, чым з першага раза. Я думаю, што заўсёды пытанне проста ў якасці палітычнай эліты. В Беларусі не было, дзе гэтую палітычную эліту вучыць. У Беларусі было вельмі мала выбараў. Мы памятаем, што дэ-факта з 90-го па 94 ніякіх выбараў не адбывалася. За гэты час, калі паглядзець, в той жа Украіне ўжо там пературбацыі адбываліся, і адпаведна былі паліттэхнолагі, была лепшая сацыялогія, было, скажам так, палітычная эліта была лепш падрыхтаваная. І вось гэты самы, так сказать, паваротны 96-й год, то, што ў выніку ў Верховным Савеце не апынулася нікога з БНФ, по-вашаму, і стала вырашальнай, скажем, момантам для таго крызісных дзён, калі Верховны Савет павёўся недастаткова вырашальна, недастаткова смела? У тым ліку гэта стала, таму што унутраная палітычная камунікацыя, размовы, пераконванне, тое, што рабіла дэпутацкая апазіцыя БНФ у 12-м скліканні, з 90 па 95, гэта вельмі істотная праца. Я ведаю, колькі размоваў, колькі было выпіта
розных алкагольных напояў з кандыдатамі, з дэпутатамі ад іншых фракцый, колькі было праведзена кулуарных размоваў. Беларуская незалежнасць і большасць галасоў за незалежнасць, за сімволіку, яна таксама не взялася з ніадкуль. Гэта было таксама папярэдня сур'ёзна праведзеная праца. Так? І, безумоўна, калі у нейкай партыі, у грамадстве ёсць падтрымка на мільён галасоў і ніводнага чалавека ад гэтай партыі пасля няма в парламенце, ну гэта для любога падобнага парламента гэта велізарная праблема. І вось ваш далейшы вопыт БНФ, ваша кар'ера, вы сталі пэўны час намеснікам і нават вылучаліся на старшыню, але вас не выбралі. Як это было? Это было вельмі падобна, як калі Вінцук Вячорка балатаваўся на старшыню партыі БНФ, Зенон Пазняк набраў на пару галасоў больш, але не набраў тых 50% плюс аднаго голаса. Было тое самае, калі я балатаваўся ўжо супраць Вінцука Вячоркі, і ані Вінцук, ані я не набралі 50% плюс адзін голас, хаця Вінцук набраў троху больш. І тады Лявон Баршэўскі, на той момант вельмі аўтарытэтны дзеяч і адзін з кіраўнікоў БНФ, сказаў, што ён гатовы быць кампраміснай фігурай, ну але кампраміс ён разумеў троху па-свойму, як тое, што ён цалкам ажыццяўляе сваю палітыку, не ўзгадняючы гэта з двумя намеснікамі, якімі застаўся я і стаў я і Юрась Губарэвіч. Якім гэта годзе было просто? Гэта быў хіба што 2006 год, это быў 2006 год. І для мяне, а можа это і 2008, напэўна, уже 2008 год. І для мяне гэта все закончылася тым, што я быў выключаны за публічную крытыку кіраўніцтва БНФ. Хачу заўважыць, што публічная крытыка забаронена толькі ў фашысцкіх і камуністычных партыях. Это дастаткова нармальна, што чалавек можа выказваць нязгоду з нейкімі унутранымі працэсамі ў партыі. Огуле, камусьці зараз дастаткова, ну, скажем так, нечакана, а можа і дзіка прагучыць, што адзін з лідараў БНФ быў выключаны з дэмакратычнай партыі за публічную крытыку нейкіх кіраўніцтва этой партыі. Але гэта вельмі звычайная з'ява. Калі людзі, якія у старэйшае пакаленне ў БНФ, это былі тыя людзі, якія супрацьстаялі камуністычнай партыі, то адзіная мадэль, якую яны ведалі, это была мадэль камуністычнай партыі. У нейкім сэнсе, як калісьці сказаў Чарнамырдзін, расійскі прэм'ер, што не будуем, ўсё роўна райком КПСС атрымліваецца. І, безумоўна, унутры БНФ, напрыклад, было дастаткова шмат адстаўных афіцэраў. Афіцэры савецкай арміі гэта былі людзі, якія так ці інакш абавязаны былі быць у камуністычнай партыі. Яны праходзілі школу камуністычнай партыі. Гэта былі вельмі, скажем так, вельмі часта і адукаваныя і арганізаваныя людзі. Ну, але як бы не было адкуль узяцца дэмакратычнай культуры, не было дзе гэтаму всяму навучыцца. Плюс мы мусім разумець, што Зенон Пазняк гэта чалавек з аўтарытарнымі тэндэнцыямі, безумоўна, для якога заўсёды было меркаванне яго і няправільнае. І няма чаго здзіўляцца, што ў партыі, нават дэмакратычнай партыі, якая спрабавала будаваць незалежную дэмакратычную Беларусь, падобнае стаўленне, безумоўна, таксама было, і падобныя рэчы былі зразумелыя, скажам, забарона ці выключэнне кагосьці за публічную крытыку. Праз некаторы час з'езд партыі БНФ адмяніў гэтае рашэнне. Я быў афіцыйна вернуты ў партыю БНФ, але асадачак у вас застаўся. Але праз некаторы час я прыпыніў сваё сяброўства. Уже сам добраахвотна. Сам добраахвотна прыпыніў сваё сяброўства. І мы паступова падыходзім, можа быць, да адных з важных, найважнейшых эпізодаў вашага жыцця. Гэта прэзідэнцкія выбары 2010 года, дзе вы былі кандыдатам прэзідэнты. Чаму вы вырашылі туды пайсці і чаго вы хацелі дабіцца сваім кандыдацтвам? У мяне была вельмі добрая каманда, у мяне была вельмі добрая праграма, якую сёння можна знайсці ў інтэрнэце. І ідэя была дастаткова простая. Я падтрымліваў Александра Меленкевіча як лідара аб'яднаных дэмакратычных сіл, нават пасля таго, як ён гэты статус на кангрэсе страціў. Я лічыў, што з ягоным палітычным капіталам яму трэба далей балатавацца, абавязкова, бо ён быў пазнавальны, і мы ўзгадаем 10-й год, велізарныя чэргі, каб падпісацца за кандыдатаў у прэзідэнты, так, па Менску, на пікетах, так. Калі б Меленкевіч тады балатаваўся, гэтыя чэргі падпісацца за яго былі б яшчэ больш. І гэта было бы
Это было б вельмі істотна. Але Александр Мілянкевіч вырашыў, што ён на тых выбарах не пойдзе. А я на той момант ужо заявіў пра тое, што іду у прэзідэнты, буду вылучацца. Ідэя, як яшчэ раз падкрэслю, была ў тым, што я збяру 100 000 подпісаў, зарэгіструюся кандыдатам у прэзідэнты і пасля прыгожа здымуся пад Александра Мілянкевіча, каб яго ўмацаваць ягоны аўтарытэт. На жаль, гэта не атрымалася. Я быў зарэгістраваны кандыдатам у прэзідэнты, я сабраў 100 000 подпісаў, але здымацца пад кагосьці з тых кандыдатаў, якія там былі, я не разглядаў. Есть такое абавязковае пытанне, якое задаюць усім кандыдатам прэзідэнта, іх было 10, нагадаю, у 2010 годзе. Вы сапраўды сабралі 100 000 подпісаў? Я сапраўды сабраў 100 000 подпісаў. У мяне была вельмі моцная група ў рэгіёнах на ўзроўні абласных і вялікіх абласных гарадоў, вялікіх гарадоў у розных абласцях, ад Ліды, Мазыра па Магілёў, Віцебск, Гародню і так далей. І як бы вельмі разгалінаваная, у меня была 2300 зборшчыкаў подпісаў, это вельмі вялікая колькасць зборшчыкаў. І тое, што пасля Лукашенко вырашыў зарэгістраваць усіх, гэта было ягонай, у тым ліку хіба што і тых, хто не сабраў, хто проста подпісы ксерыў. Гэта была вельмі вялікая памылка Лукашэнкі, бо ён быў упэўнены, што мы перасварымся. Дарэчы, гэта была такая самая памылка, як рэгістрацыя Ціханаўскай у 2020. Ён думаў, што я іх зарэгіструю, яны аблажаюцца. Яны праваляцца, яны пакажуць сваю няздатнасць, атрымалась наадварот. 2010 год – гэта момант, калі людзі адчувалі вартасць свайго бюлетэня. Яны мелі выбар, яны мелі каго выбіраць, яны адчувалі, што калі не Лукашенко, то ёсць з каго выбіраць. Пасля таго, дарэчы, пасля 10-го года гэтая фраза «калі не Лукашенко, то хто?» больш не гучала ніводнага разу. Таму што 10-й год паказаў, што калі не Лукашенко, то ёсць вялікая колькасць цудоўных кандыдатаў, з якіх можна выбіраць. Вы кажаце, што вот вы не перасварылись, але все-таки былі кандыдаты, напрыклад, Саннікаў, які відавочна лічыў сябе, ну, скажем, асобнай ад этой астатняй групы. Але ён набраў найбольш галасоў пасля Александра Лукашэнкі. Так? Ён быў фаварытам гэтай гонкі. І калі б выбары сапраўды, падлік галасоў сапраўды адбываўся, я абсалютна ўпэўнены, што ў другім туры быў бы Саннікаў з Лукашэнкам. Так? Хто бы з іх пасля перамог, гэта іншая гісторыя, але як бы, ну і гэта цудоўна, што былі настолькі моцныя кандыдаты. І адміністрацыя прэзідэнта і людзі ад Лукашэнкі, яны называлі, што там два іх асноўныя праблемы – гэта дыпламат і паэт. Так, дыпламат гэта быў Андрэй Саннікаў, паэт гэта быў Владзімір Нікляеў. Гэта былі тыя людзі, якія былі фаварытамі, прытым Саннікаў набраў істотна больш галасоў, нягледзячы на тое, што ў Нікляева фінансавая падтрымка і магчымасці былі нашмат большыя. Нібыта менавіта тады на той кампаніі вы прыдумалі канцэпцыю мірных пераменаў. Так, я казаў пра мірныя перамены, я карыстаўся лозунгам, які Лукашенко краў у БНФ, там разам мы Беларусь, там і так далей. Так, як бы я казаў і спрабаваў паказаць, што калі можна знайсці выхад з сітуацыі, выйсці з сітуацыі бесканфліктная і такое, якое б задаволіла ўсіх, лепш яго знайсці. Але для гэтага Лукашенко мусіў бы сысці найлепш тады 2010-м. Хаця калі сур'ёзна, то я ўпэўнены, што яму трэба было бы проста і не балатавацца ў прэзідэнты ніколі. Але тады мала хто памятае ўжо, но гэта таксама быў разгар такой міні-лібералізацыі. Праходзілі пікеты, не было ніякага ў большасці ўражання, што адбудзецца тое, што адбылося 19 снежня пасля, так сказаць, выбарчага дня, калі большасць кандыдатаў прэзідэнтаў захапілі, арыштавалі і калі схапілі каля 700 чалавек на плошчы. Вы чакалі такога? Не, я безумоўна такога не чакаў. Дакладней, я чакаў, што могуць быць арышты, я чакаў, што могуць пасадзіць людзей на суткі, але я безумоўна не чакаў таго, што будзе велізарная крымінальная справа, ну, велізарная, па цяперашніх мерках маленькая крымінальная справа на 40 чалавек, так? Я безумоўна гэтага не чакаў, і трэба сказаць, што гэта было абсалютна не ў інтарэсах рэжыма, таму што было поўнае прызнанне Захаду. Заходнія выбары адбываліся ў другой палове снежня.
калі б амбасадары збольшага былі ў сябе на вакацыях ужо па сваіх краінах, так? Калі б яны вярнуліся 5-7 студзеня 2011 года і да таго часу павыпускалі бы ўсіх людзей з сутак, якія былі арыштаваны на плошчы, Лукашенко бы захаваў всю супрацу з Захадам, все было бы business as usual, бізнес, як заўсёды, працягваўся бы надалей. І я не мог гэтага зразумець, навошта гэта яму было патрэбна. Думаю, што проста вось гэтыя псіхі, і тады, дарэчы, у турме, у ізалятары я зразумеў адну рэч, што я не вельмі надаюся для беларускай палітыкі ў аўтарытарныя часы, таму што я спрабую все падлічыць як шахматыст, як чалавек, які пралічвае розныя хады і пралічвае розныя хады з гледзяшча інтарэсаў людзей. А беларускую сітуацыю трэба разглядаць псіхіятарам. І ў гэтым плане ваша размова са Шчыгельскім, на жаль, можа даць нашмат больш тлумачэнняў, чым размова з такім чалавекам, як я, які з'яўляецца палітолагам, юрыстам, доктарам сацыяльных навук, які можа прадбачыць розныя рэчы з гледзяшча інтарэсаў, але што датычыцца таго, каб прадбачыць псіхалагічны там ці псіхіятрычны стан нейкага чалавека, ну, з гэтым у мяне, як аказалось, ёсць пытанне. Ну, то бок, да, шахматыст ведае правілы гульні, якія нельга, так сказать, парушаць, і адбываецца ўсё на гэтай дошцы, ён іграе, а тут бярэ нейкі іншы шахматыст этой дошкай і б'е яго па галаве. Або насаджвае гэтую дошку на голову, так? І, ну, і, безумоўна, для мяне было дзіўна, бо я быў упэўнены, што пры тых правілах, бо медыа былі падкантрольныя Лукашэнку. Роля інтэрнэта ў 2010 годзе ўжо была значная, але яна была і блізка не такая вялікая, як у 2020 годзе або цяпер, так? І я думаю, што пры тых умовах Лукашенка, хоць у першым туры, хоць другім, але ён меў магчымасці, все магчымасці перамагчы, але сам факт таго, што ён пакажа, што ў грамадстве ёсць істотная падтрымка іншых кандыдатаў, а мне тады сацыялогія паказала 4,5%, у Саннікава гэта былі дзесяткі процентаў, то есть это як бы сам факт таго, што ён з першага тура мае праблемы з тым, каб перамагчы, для яго ўжо было нейкім сур'ёзным выклікам. января, когда меня перевели из следственного изолятора МВД из Володарки назад в Американку. Меня выволокли люди, те же самые люди без опознавательных знаков, в камуфляже, в масках, выволокли из камеры, одели сзади наручники, подняли эти наручники так, что мое лицо ударялось об бетонный пол, спустили меня по винтовой лестнице в отдельное помещение, начали поднимать руки так, что хрустели кости, и при этом требовать, чтобы я пообещал, что буду исполнять все, что мне говорят сотрудники комитета госбезопасности. И это остановилось, эти руки поднимали настолько высоко и так долго, пока я не сказал, что да, я буду все исполнять. Напэўна, адна з самых вядомых прэс-канферэнцый у гісторыі Беларусі, як мне падаецца, то бок нагадаю нашим глядачам, абставіны вас вызваляюць з СІЗА КДБ пад падпіску аб невыездзе, і праз тыдзень, я памятаю, як гэта секрэтна было абстаўлена, калі казалі ваши калегі, ну вось Алесь Михалевич даст одну прэс-канферэнцыю, а пра што? Ну там пабачыце, нешта цікавае будзе. Мы прыходзім на прэс-канферэнцыю, вы заяўляеце такое, вось, пра катаванні і пра тое, што вас вымусілі даць распіску пра то, што вы будзеце агентам КДБ, і вы зараз разрываеце гэтую дамоўленасць вось пры людзях. То бок зараз 100 разоў, напэўна, узгадваючы гэты варыянт, вы лічыце, што па-іншаму немагчыма было адтуль выйсці? Выйсці было, безумоўна, магчыма, толькі нашмат пазней, істотна пазней. Мне казалось пра тое, што я атрымліваю крымінальны артыкул і сяжу дастаткова доўга, калі я гэтага не зраблю. Думаю, што на той момант я зрабіў, безумоўна, так, як трэба было зрабіць. Я выйшаў і я заявіў пра катаванні, заявіў пра тых людзей, якія ў ізалятары над намі здзекваліся. Это, дарэчы, не былі супрацоўнікі следчага ізалятара, гэта былі спецыяльна навучаныя людзі. Я да гэтага часу перакананы, што гэта была прыватная ахова Лукашэнкі. І пасля гэтага гэтыя людзі з ізалятара зніклі. Пра гэта пацвярджаў і Анатоль Лябедзька, і
Аленевич, палідзняволены. Гэта пацвярджалі практычна ўсе, хто на той момант знаходзіліся. Я думаю, што гэта адна з тых пазітыўных рэчаў, вельмі сур'ёзных, класных рэчаў, якія я зрабіў у сваім жыцці. Але людзі з 24-го года могуць не зусім разумець, як это так, вы на волі далі прэс-канферэнцыю, такую, ну, скажем, вельмі сенсацыйную, шокавую, і пасля гэта вас зноў не схапілі, не пасадзілі назад. Для сістэмы гэта быў настолькі, ну, вы правільна сказалі пра адносную лібералізацыю перад выбарамі 10-го года. Яны зноў спрабавалі гэтую лібералізацыю неяк адкатаць там, і быў вельмі важны момант, што я заявіў пракуратуру, я напісаў в пракуратуру і выслаў, зарэгістраваў заяву аб гэтых катаваннях. Я заявіў, што я гатовы даваць паказанні, гатовы ўдзельнічаць, апазнаваць гэтых людзей. Ну і пракуратура і вся дзяржаўная сістэма завісла. Яна праз некаторы час адвісла, калі яны выдалі па тэлебачанні ў прайм-тайм фільм з маімі размовамі з аператыўнымі супрацоўнікамі КДБ, які павінен быў мяне кампраметаваць, хаця это была вельмі смешная кампраметацыя, таму што я сидзеў у страшэнным шведры, лысы, ну так, як павінен, в прынцыпе, выглядаць звычайны зэк, ну і піў гарбату з аператыўным супрацоўнікам, чый голас там змяняўся. Яны, то бок, сістэма не ведала, што са мной рабіць. На мяне спрабавалі выходзіць. Па-першае, за мной быў пастаянна вонкавае назіранне. За мной хадзілі некалькі чалавек. Я быў пад пастаянным даглядам. Ясна, што мои мабільныя тэлефоны слухаліся, вся сістэма працавала, каб штосьці са мной зрабіць. Ну і наколькі я ведаў, наколькі я разумеў, все ідзе да таго, каб мяне не адпомсціць і далей пасадзіць назад. На той момант маім асабістым ворагам і чалавекам, які мне перадаваў прывітанні, там, ну, прывітанні з пагрозамі, быў кіраўнік КДБ Зайцаў, які пасля праз некаторы час быў звольнены з усіх пасадаў і хіба што заканчваў сваю кар'еру кіраўніком Космас ТВ. А на той момант гэта быў пасля Лукашэнкі другі па ўплыве самы ўплывовы дзяржаўны чыноўнік і дзяржаўны, як это сказаць, сілавік, так? Кіраўнік сілавога блоку. І я, безумоўна, баяўся. Гэта быў вельмі цяжкі час, калі большасць тых, хто нас будуць глядзець у Беларусі, яны гэта зразумеюць. Кожны шорах, кожны грукат у дзверы, кожны званок у дзверы ты ўспрымаеш як тое, што па цябе прыйшлі. Это было вельмі складана, але я об этом, безумоўна, не шкадую, таму што толькі праўда можа змяніць гэту сістэму і распавесці пра тое, што адбылося. Дарэчы, пасля мяне шмат людзей заявіла аб тым, што іх таксама завербавалі. Яны заявілі пра гэта публічна, яны перасталі супрацоўнічаць. Это вельмі пазітыўна і это вельмі добры механізм, якога ў гісторыі Беларусі да таго не было. Ну і я вельмі рады, што я спрычыніўся да таго, каб паказаць, што так можна рабіць. І выніку вы все-таки вымушаны былі з'ехаць з Беларусі. Гэта адбывалася неяк спакойна, легальна, ці вы таксама нейкімі шляхамі? Гэта адбывалася полулегальна, бо ў мяне быў стары пашпарт, які быў афіцыйна страчаны ўжо. Мой актуальны пашпарт знаходзіўся в КДБ на той момант. І я з'ехаў праз Расію, заехаў ва Ўкраіну, і ўжо ва Ўкраіне, а это была Ўкраіна Януковіча, якая вельмі блізка супрацоўнічала з Лукашэнкам. Мне ўдалося за некалькі дзён атрымаць чэшскую візу і пераехаць у Чэхію. Я, безумоўна, удзячны чэшскай дзяржаве за тое, што яна стала для мяне в нейкім сэнсе другой айчынай. У вас уражанне ад гэтага, можа, такой новай формы пратэсту, да? Такі мірны, белы вось гэты пратэст. Што вы скажаце? Я думаю, што герой гэтай кампаніі беларускі народ, які все гэта прыдумаў, все гэта зрабіў, арганізаваў, я ў захапленні. А верыце вы ў тое, што магчыма нешта змяніць без лідера? Ну, лідар беларускі народ, лідар ёсць. Лідар у пратэстаў ёсць. Таму людзей мала хвалявала, якая пазіцыя Ціхановскай. Людзі, народ ёсць сапраўдны лідар. Как вы в целом оцениваете последние 4-5 дней в стране? Ну, я думаю, что я апошнія 2 дні скажу, гэта перамога. Ну, і пасля першага дня я скажу, Беларусь ніколі не стане ранейшай. Это новая Беларусь. І цяпер, ну, я просто ўпэўнены, що это перамога. Не боитесь задержания? Ну, як бы, ці я хочу, каб мяне затрымалі, я не хочу. А ці баюся, не баюся. І вось наступіў 20-й год. Як сёння вам глядзіцца гэта відэо, што гэта перамога? Ясна, што такое слово можна ўспрымаць в любым, скажем, філасофскім
Але в практычным сэнсе трошкі можа быць балюча гэта слухаць зараз. Не, мне не балюча, мне вельмі прыемна гэта слухаць. Я заўсёды думаю пра такія моманты. Перамога, не перамога. Калі узняць з таго свету заснавальнікаў беларускай нацыі, Францішка Багушевіча, Каруся Каганца, тых людзей, якія в другой палове 19 стагоддзя, ведаючы, што ёсць нацыя паміж Расіяй і Польшай, зрабілі беларускі нацыянальны праект, калі ім сказаць, што ў 2020 годзе у Менску сумарна на вуліцах будзе з 500-600 тысяч чалавек, якія будуць пратэставаць пад чырвона-белымі нацыянальнымі сцягамі. Ну, ці гэта перамога? Канечне, гэта перамога. Так? Беларусь, як я сказаў тады, ніколі не будзе ранейшай, гэта новая Беларусь. І я гэта проста называю адкладзенай перамогай. Перамога адбылася, яна будзе зафіксавана. Ёсць нацыя, ёсць незалежнасць, ёсць гарызантальныя сувязі ў беларускім народзе паміж беларусамі, ёсць велізарны ўзровень сацыяльнага даверу паміж беларусамі. Гэта тыя рэчы, якія назаўсёды. Гэта магчыма знішчыць толькі праз фізічнае знішчэнне сотняў тысяч людзей, так? Да якога я вельмі спадзяюся, што Беларусі не дойдзе. А вы ў 2020 годзе вы былі ўжо в Беларусі і падзеі вы удзельнічалі проста як звычайны шараговы удзельнік. У вас не было спробаў жадання прыйсці ў гэтыя палітычныя штабы са сваім досведам, са сваім аўтарытэтам, са сваёй палітычнай інтуіцыяй і чым-небудзь дапамагчы? Я казаў пра тое, і ў гэтым відэо я казаў пра тое, што лідар пратэстаў беларускі народ, і мне гэты лідар вельмі падабаецца, і я лічу, што гэты лідар цалкам цудоўна справіўся са сваёй задачай. Гэтыя пратэсты былі вельмі доўгатэрміновымі, яны былі маштабнымі, масавымі. Тое, што ў нас ёсць усходні сусед, які быў гатовы і гатовы ўвесці ў войскі ў любы момант для таго, каб падтрымаць дыктатара, мы разумеем, што для Пуціна звяржэнне Лукашэнкі ў выніку масавых пратэстаў у Беларусі гэта начны кашмар. Гэта нейкі жах і гэта штосьці звыш страшнае, бо трэба памятаць, што Расія трактуе беларусаў як блізкі, а можа быць і адзін народ з расіянамі. Так? І для іх гэта была мадэль, на якую яны ні за што не гатовы былі пагадзіцца. Але гэта частка гісторыі, гэта той момант, пасля якога я магу сказаць, што беларуская нацыя сфармаваная. Тое, што мы рабілі, вяртаючыся да Францішка Багушевіча, праз беларускіх лідараў 20-го стагоддзя, тое, што было зроблена ў 2020-м, гэта беларуская нацыя ёсць, гэта зафіксавана, гэта факт, які адбыўся. І тое, што сёння Ціханаўскую прымаюць на вышэйшым узроўні, гэта не толькі пытанне Ціханаўскай, это пытанне таго, што заходняя і сусветная палітычная эліта прыняла, што беларусы ёсць як нацыя. Гэта важна, гэта крута, гэта поспех і гэта перамога. Але зноў-такі, гэта вы мысліце катэгорыямі шырока гістарычнымі, але людзі, якія жывуць тут і зараз, і якім, можа быць, хацелася б пераменаў ці хаця бы адсутнасці рэпрэсій в дадзены канкрэтны момант в Беларусі, ці тым, хто жыве вымушаны жыць за мяжой вяртання на сваю радзіму, як ім глядзець на гэтую перспектыву гістарычную дзесяцігоддзямі і стагоддзямі? Ім, можа быць, хочацца штосьці больш канкрэтнае, што вы адказалі на такі больш канкрэтны запыт пра перамогу? Усім бы гэтага, безумоўна, хацелася. Гэта хацелася і чэхам, і славакам у 1968-м. Гэта хацелася палякам в 1980-м. Я, як чалавек з гістарычнай ці з паліталагічнай падрыхтоўкай, вельмі спакойна стаўлюся да гістарычных катэгорый, а кожны асобны чалавек павінен зразумець, як яму прымяніцца ці ўмантавацца, як яму пражыць цікавае і годнае жыццё самім. Так? Для маіх бацькоў у Савецкім Саюзе гэта не былі лепшыя часы. Гэта была ўнутраная эміграцыя. Яны былі ўвесь час ва ўнутранай эміграцыі, яны былі навукоўцамі, якія займаліся тэхнічнымі ці генетычнымі даследаваннямі у Савецкім Саюзе, будучы ўнутры, не ўступаючы ў компартыю, разумеючы, што яны не робяць кар'еры, разумеючы, што яны проста дапушчаны да навуковых даследаванняў і яны пражылі цікавае і годнае жыццё. Так? І для мяне і я ўпэўнены, для сотняў тысяч ці мільёнаў іншых беларусаў гэта тое самае пытанне. Што мы можам зрабіць на сённяшні дзень, як мы можам гэта
пражыць, як мы можам мінімізаваць наступствы. Я, безумоўна, не заклікаю людзей нарывацца, там, сядаць, бо я не веру ў тое, што дадатковая ахвяра нас да чагосьці набліжае. Ахвяраў Лукашенка і так нарабіў. Не толькі Лукашенко, Расія. Ахвяра ў Беларусі нарабіла больш, чым дастаткова. Вы раней, так скажем, актыўна не прымалі ўдзел такім непасрэдна в грамадска-палітычным жыцці апошнія гады, але літаральна апошні месяцы вы пачалі даваць інтэрв'ю, вы там прынялі ўдзел у выбарах каардынацыйную раду. Маецца на ўвазе, што вы, па-моему, больш актыўна сталі ўваходзіць то, што называюць, можа быць, міграцыйнай палітыкай, беларусаў у міграцыі. Гэта нейкі свядомы выбар, у вас нейкая ёсць, скажем, больш канкрэтная мэта? Так, у меня есть больш канкрэтная мэта. Я веру, як адвакат, я веру ў стабільна дзеючыя установы і інстытуцыі. Я веру ў тое, што каардынацыйная рада патрэбна як прадстаўнічы орган. Я веру ў тое, што Ціхановская як прэзідэнт-элект выконвае вельмі важную функцыю. Я веру ў неабходнасць іміграцыйнага ўрада. Я лічу, што калі гэта все працуе па зададзеных інстытуцыянальных рамках, даруйце за такія прафесійныя тэрміны, гэта все вельмі важна. Гэта выхоўвае беларускае грамадства. Мы вяртаемся да 90-х гадоў, калі людзям не было дзе гэтага вучыцца, дзе мог вучыцца палітыцы Зенон Пазняк, дзе мог вучыцца палітыцы Юрась Хадыка, дзе мог вучыцца палітыцы Сергей Навумчык. У іх не было такіх магчымасцяў. Яны дэ-факта гэтаму ўсяму павінны былі вучыцца у пачатку 90-х на хаду, абсалютна. І калі ёсць магчымасць гэта все інстытуцыялізаваць і зрабіць так, каб людзі маглі праходзіць гэты шлях, каб маглі вучыцца дэмакратычным працэдурам, выпрацоўваць рашэнні, галасаваць, выконваць гэтыя рашэнні, гэта вельмі класна. І таму я ў гэтым удзельнічаю. Плюс для мяне, у меня быў час, калі я раскручваў сваё адвакацкае бюро. На сённяшні дзень у меня троху больш часу для таго, каб займацца тым, во што я веру. А я, безумоўна, веру ў Беларусь. І тое, што я сказаў тады на плошчы ці ў гэтым пікеце ў 2020 годзе, я пад кожным словам падпісваюся. Дзякую, мне здаецца, добрае завяршэнне для нашага інтэрв'ю. Дзякую вялікі, Алесь, за гэтую шчырую размову. Дзякуй вялікі. Сёння наш госць Светлана Курс. Светлана, прывітанне. Прывітанне. Светлана – беларуская пісьменніца. Нарадзілася ў Любанскім раёне, скончыла філалагічны факультэт БДУ. Працавала ў нашай ніве, на Еўрарадыё, недзяржаўных арганізацыях. Піша прозу пад псеўданімам Ева Вежнавец. Апублікавала зборнік апавяданняў «Шлях дробнай сволачы» і аповесць «Па што ідзеш воўча», якая атрымала найвышэйшую беларускую літаратурную прэмію імя Ежы Гідройца. З 2006 году стала жыве ў Варшаве. Давайте мы пачнем нашу размову не з 94-го, як можа быць з іншымі удзельнікамі гэтага праекту, а з пачатку 90-х. Я думаю, нам, асабліва, можа быць, маладзейшым нашым гледачам будзе цікава пачуць вашы разважанні, які гэта быў час. Ці гэта быў час такога, як, кажуць некаторыя прыхільнікі Савецкага Саюза, там, развала, беднасці, жабрацтва, што, безумоўна, было. Ці гэта быў час надзеяў, нейкага аптымізму? Як вы гэта ўспрымалі, безумоўна, будучы маладым чалавекам? Для мяне гэта не быў ні час надзеяў, ані не час праклятых альбо ліхіх 90-х. Это быў час, калі я магла на 100% прымяніць свае сілы дзеля нашай Беларусі. Гэта быў час рэальнай работы, рэальных здзяйсненняў і рэальнага будавання Беларусі. І таму цяпер цяжка іншым людзям уявіць, наколькі гэта соладка магчы будаваць сваю краіну. Такой, якой ты яе ўяўляеш, будаваць яе беларускай. З намі былі вельмі вядомыя яшчэ людзі, которые нарадзіліся, допустим, у пачатку 20-го стагоддзя, клясыкі беларускай літаратуры, вялікія палітыкі маштабу Геннадзя Карпенкі. Вялікія людзі кшталту Міхала Немпадыстава пісалі свае найлепшыя творы. Гэта была залатая пара Касі Камоцкай, Лявона Вольскага, Леся Пушкіна. Натуральна, што ў дзень мы будавалі Беларусь, скажем так, у двукоссі. Па вечарах мы танчылі, пілі алкаголь, кахалі.
і нам зусім не хацелася спаць ні адной секунды. Гэта было сапраўднае жыццё. У гэтыя 4 гады з 91-га, скажам, ці з 90-га нават, па 94-е было спрасавана столькі, колькі цяпер людзі не пражываюць. За 20, за 30 гадоў. Вось што такое былі 90-е гады. Я радая, што мне было дадзена гэтыя шыкоўныя гады адчуць. Тыя, хто цяпер жыве, тыя, хто тады быў малады, не вельмі малады, падзяляюць у вялікай большасці маю ацэнку. Гэта быў час, калі трава прабівала асфальт. Але калі вы сказалі пра траву, можа, трава гэта была зеленейшая, скажуць іншыя скептыкі, што вы, да і я, падобна з вами ўспрымаем гэты час, так, бо мы былі там маладыя, здавалася, ўсё жыццё наперадзе, ці гэты час аб'ектыўна быў такім часам такіх здольнасцяў і магчымасцяў, которые да гэтага проста не былі магчымыя в Савецкім Саюзе? Не, это не з-за таго, што я была маладая, таму што я не старая і цяпер, і ў мяне ёсць усё, што я мела тады. А чаго ў мяне няма? У мяне ўсё ёсць тое, што было тады. Імпэт ёсць, здароўе ёсць. Мне здаецца, разумовыя здольнасці на месцы. Ну, можа, трошачкі глухаватая і сляпаватая, але гэта каму гэта шкодзіла? Мне хапае. Не, гэта сапраўды быў час будавання Беларусі. Тое, што цяпер затаптваецца, так, яго таму так цяжка затаптаць і знішчыць, таму што яно пратуберанцам узайшло ў 1990-е гады. А беларусы стараліся збудаваць сваю краіну, пачынаючы з пачатку стагоддзя, калі ўзнікла наша ніва, 20-го стагоддзя. Потым было некалькі хваляў адраджэння, нават тая важная ў 20-30-е гады, якая была знішчаная чыста фізічна. Было знішчаныя 2 пакаленні найталенавіцейшых людзей ва ўсіх сферах жыцця. Потым мы ваявалі. У чужых арміях, у чужых войнах на сваёй зямлі, у грамадзянскай, у тым ліку і другой сусветнай вайне. Тут была такая крывавая куламеса, з якой мы ледзь выбраліся пасля вайны. Потым было высядленне вёсак у горад, так званая урбанізацыя. Потым была русіфікацыя вялікая, прымашырая. І вось гэтыя ўсе сілы вытворчыя, ну, ўрэшце рэшт сабраліся ў канцы 80-х, дзякуючы шыкоўнаму пакаленню Сергея Шупы ці Сержука Вітушкі, ці каго там яшчэ вспомнім, Віктара Івашкевіча і многіх яшчэ з таго пакалення. Вось, яны былі, можна сказаць, самым яркім выразам. А да гэтага ж быў Лявон Баразна. Было многа творцаў, якіх мы цяпер не памятаем, таму што мы іх імёны не вучым у школе. Калі б мы ведалі іх імёны, якімі былі б названыя вуліцы, якіх бы мы вучылі ў школе, калі б мы ведалі сваю, а не расійскую гісторыю, не каланіяльную гісторыю, то мы б ведалі гэтых людзей лепей. А ваш асабісты шлях да беларушчыны чым был адметны? Бо некаторыя, вось вы называеце гэта, ну, пакаленне, скажем, адраджэнцаў, што я яшчэ паспеў трошкі застаць, яны былі ўжо такія гарадскія людзі асфальту, але многія былі і, скажем, з натуральнай беларушчынай ад сваіх, проста ад свайго асяроддзя ў вёскі. І вот розныя гэтыя 2 хвалі, яны спыніліся в адным адраджэнскім руху. Так вось, як ваш асабісты шлях был да беларушчыны? Ну, я ж з вёскі, і прычым з беларускамоўнай вёскі. Яна да гэтага часу беларускамоўная ў значнай ступені. Гэта мне дакладна вядома. Прыўкраснае месца. І у мяне бабкі зусім не ўмелі гаварыць па-расейску. Яны мяне выхоўвалі, я да 5 гадоў не ўмела гаварыць па-расейску. Я пайшла ў школу і з цяжкасцю чытала, таму што беларуская і расейская мова, яны, здавалася, блізкароднасныя, але на самой справе яны вельмі розныя. І ты чытаеш расейскія словы і пакатваешся з рогату, таму што яны гучаць неяк падобна, а сэнсу іх зусім адваротны. І для мяне расейская мова была смешнай і дзікаватай, калі я была дзіцёнкам. А беларуская была якраз натуральнай. Ну, ось такое было перавернута. Але я просто к тому, што ну, далёка не кожны носьбіт натуральнай беларускай мовы становіцца, ну, то, што называецца такое слово свядомым прыхільнікам беларушчыны, не ідзе там в нейкія СМІ, на філфак, вось як гэта у вас што прывяло? Я не была свядомай беларускай. Мне проста падабалася беларуская мова і беларуская культура. Напрыклад, пра тое, наколькі я была несвядомая, апартуністычная і неканфліктная, нават кампрамісовая, сведчыць тое, што калі мне дырэктарка школы і матка сказала паступай на расейскую мову, таму што расейская мова заваюе свет, яна мае такую тэндэнцыю. Я паверыла і пайшла на расійскае аддзяленне філфака. Я цяпер глыбока пра гэта безумоўна шкадую. Мне трэба было ісці у МДЛУ. Я хацела туды пайсці, але потым раздумала, пайшла на філфак. Мне былі добрыя знакі, магла патрапіць у МДЛУ. Лепей бы я ведала нямецкую ці ангельскую мову. Не на таго каня, называецца, паставіла. А
І вось я не была свядома. Мне просто падабалася беларуская мова і падабаецца дагэтуль. Я лічу, што гэта самая прыгожая мова на свеце, што мне моцна пашанцавала. Так што ў мяне быў вельмі натуральны шлях. Натуральна, калі я пераехала цалкам зрусіфікаваны Менск, мне было цяжка, я саромелася гаварыць па-беларуску. Але потым прыйшло вось гэта так званае адраджэнне, і чалавек проста адчуваў у гэтым мне, што ў гэтым пачынае з'яўляцца сэнс і місія. І трэба было акт за актам маўленчым пераадольваць гэтую вялікую немату і прыцягваць увагу да сябе ў гарадской прасторы, просячы талёнчык у аўтобусе і ў метро. І, канешне, гэта было тым больш цяжка, што прапаганда ўжо і тады нацыяналістамі клейміла нас усіх, фашыстамі і нацыстамі, і кім толькі не клейміла, а выхваляла інтэрнацыяналізм, так што кожны маўленчы акт быў актам маленькага пабутовага, не скажу гераізму, але нешта гераічнае ў гэтым было. А потым чалавек прывыкае і ўжо спакойна рэагуе на тое, як рэагуюць на яго іншыя людзі. Вялікай агрэсіі, вялікіх трагедый я на сваім беларускамоўным шляху не спаткала. І як вы з такім жыццёвым падыходам, шляхам сустрэлі 94 год? Я маю на ўвазе, што, можа быць, і многіх людзей это гучыць, многія былі да этого гатовы, можа быць, больш людзі асэнсаваныя ў палітыцы, такіх в тэхналогіях і непасрэдна ў палітыцы, а многія, менавіта людзі больш творчыя, успрынялі гэта як катастрофу, як нечаканую катастрофу, як просто абсалютна нейкае вывяржэнне нейкіх злобных сілаў, калі перамог Лукашенка. Якое ў вас было адчуванне ў момант выбараў? Для мяне гэта была чаканая катастрофа. Я тады была ў Беларускім народным фронце ў Маскоўскай радзе. Мы займаліся палітычнай дзейнасцю нізавой, разносілі ўлёткі, працавалі ў якасці давераных асобаў Зенона Пазняка, хадзілі па хатах. Мы бачылі, як настроенае грамадства. Гэта тое ж самае, што калі ты бачыш, што на цябе нясецца цягнік, альбо што на цябе цячэ цунамі, альбо кіпень. І тады ў чалавека замаруджваецца рэакцыя, ён бачыць, што на цябе ідзе цягнік, але ты не можаш зарэагаваць, таму што ў цябе няма магчымасці сілаў. Я бачыла, гэтае цунамі ідзе, таму што калі мы прыходзілі, дапусцім, у дом Акадэміі навук Беларусі, там жылі фізікі і хімікі, вельмі высокапастаўленыя навукоўцы, і яны падпісваліся за Лукашэнку, ува мне ўсё проста крычала. Мне хацелася сказаць: дарагая, ты кандыдат навук па фізіцы, я бачу, што у цябе мноства кніжак. Але чаму ты такая разумная і такая тупая адначасна, мне захацелася закрычаць. Гэта трыкстер, ён усіх прадасць. І нас чакае невядома што. Гэта трыкстер у клетчатым касцюме. Так і адбылося. Я цяпер успамінаю, што стары чалавек пэўны сказаў, што я прагаласую за Кебіча, бо знаёмы д'ябал лепшы за незнаёмага. А я тады падумала: господі, можа, лепей уже няхай Лукашенко. А цяпер я думаю, наколькі гэты стары чалавек, выхаваны ў Савецкім Саюзе, меў рацыю. Я памятаю, што мне сніліся кашмары перад другім турам. І вось калі другі тур прайшоў, але калі б я тады ведала, што нам давядзецца жыць у гэтым 30 гадоў, я, верагодна, не выжыла б. Это вялікае шчасце не ведаць сваёй будучыні. Мы ж доўгі час думалі, што гэта ненадоўга. У 96-м годзе быў вялікі выбух супраціву, таму што мы ўжо пачалі здагадвацца, што гэта надоўга. Ён быў задушаны, і тады на некаторы час усталяваўся вялікі адчай, вялікая апатыя, і мы думалі, што так будзе заўсёды. Але заўсёды прыходзіць наступная хваля, якая прыйшла, дапусцім, у 2020, 2006, 2011 годзе. Хваля заўсёды з меншай альбо большай сілай прыходзіць. Все-таки, калі вернуцца в 94-й, мне цікава ваше сведчанне, што тады ўжо, вы як актывістка БНФ бачылі гэтыя настроі, которые, як мне здаецца, некаторыя нават у кіраўніцтве фронту, можа быць, не разумелі. Ці у вас ёсць такое ўражанне, ці проста яны рабілі такую выснову, што мы пераможам, Пазняк зойме там першае ці другое месца. Гэта была такая непазбежная бравада падчас выбарчай кампаніі, што такое трэба рабіць. Ці, можа быць, сапраўды некаторыя фронтаўцы жылі ў пэўных ілюзіях? Калі хто і жыў у гэтых ілюзіях, то я асабіста яго не ведала. Таму што я ведала, што ў Зенона Станіславовича вялізазны антырэйтынг. Ён тады напісаў артыкул у 94-м годзе, ці ў 91-м ён напісаў, ці ў 92-м, не ў 94-м, пра небяспеку расійскага імперыялізму. Гэта быў вельмі класны праграмны артыкул, але ён быў настолькі ранейшы за свой час,
што людзі папросту адны гыталі з таго ж. Ён сказаў, што Расія гэта фашысцкая, квазіфашысцкая дзяржава, якая перайдзе ў нацызм і што яна пачне знішчаць сваіх суседзяў рознымі спосабамі. І ўсе смяяліся, а хто не смяяўся, той не бачыў у гэтым рэальнай пагрозы. І ён набыў дзеля гэтага вялізазны антырэйтынг. Ну і была, конечно, прапаганда, якая сцвярджала, што Пазняк усіх пасаджае з чамаданамі ў цягнікі і адправіць пазбавіць пенсій. Так. І што ён выганіць вайсковых пенсіянераў, бо ён іх моцна не любіў. Гэтага нічога не планавалася, але я бачыла, што яго вялікі антырэйтынг. У мяне не было такіх надзеяў. Але я спадзявалася, што будзе нейкая, відаць, што гэта ўсё будзе праслізваць сном і духам, што мы будзем так, як пры Кебічу, то абыдземся так, як пры Лукашэнку, бо пры Кебічу яшчэ многа што ўдавалася. Я проста тады не ведала, што аўтарытарызм такога кшталту і асоба такога кшталту, як Александр Лукашенко, абавязкова прыводзіць да таталітарызма, прычым самага свінскага свойства, якім няма нават прыгажосці зла. Калі ўжо гаварыць пра Пазняка, раз вы узгадалі, то, можа быць, паставце некую кропку ў гэтым пытанні свайго стаўлення, паколькі ў ранейшых інтэрв'ю розных СМІ вы казалі пра тое, што в пэўны час былі, безумоўна, яго палітычнай прыхільніцай і, можа быць, нават больш, чым палітычнай, вам падабаўся як чалавек, але калі гэта закончылася, чаму? Калі КХП. Вось гэтая КХП, як яны назвалі сваю партыю, кансерватыўная хрысціянская партыя, у ёй адны глухія гукі. Я б ніколі не назвала б так партыю, бо ёй няма сілы, у ёй ёсць толькі слабыя ўздыхі, і гэта слабыя ўздыхі мінуўшчыны. І вось то назва так на іх паўплывала, ці тое, што яны застраглі, верагодна, ў мінулым, гэтая партыя застрагла ў мінулым, і за стыгла як мушка у бурштыне, яны сталі ва ўсім бачыць ворагаў, падкопы агентуры. Я не ведаю, хто на каго ўплываў атачэнне на Зенона Станіславович. Зенон Станіславович на атачэнне. Безумоўна, гэта чалавек з вялікай асабовасцю. Але, урэшце рэшт, яны мне перасталі падабацца, калі яны сталі так мерзка і брыдка выражацца пра сваіх палітычных праціўнікаў не за стану Лукашэнкі. Мне агіда моя папросту памяшала іх разумець і да іх прыбліжацца. А яшчэ шалёная агрэсія. Таму што я спрабавала з імі размаўляць у сацыяльных сетках. Лукашысты так не кідаліся да людзей, як кідаліся людзі з гэтай... Яны самі сябе ператварылі ў секту КХП. Вось я паставіла кропку, і цяпер я веру, што гістарычная місія Беларускага народнага фронта Зенона Станіславовича Пазняка, нябожчыкаў ягоных паплечнікаў і фракцыі ў Верховным Савеце 12-го склікання, гэта была вялізная цывілізацыйная місія, і яна будзе ззяць у стагоддзях, і яшчэ курапацкая місія, яна будзе ззяць у стагоддзях, яна будзе ўнесена ў падручнікі гісторыі. А што было потым, на гэта трэба прыкрыць вочы, таму што мы не абавязаны любіць у чалавечай дзейнасці абсалютна ўсё. Вось тут чытаем, вось тут не чытаем, тут заварочваем сялёдку, гэта вельмі добры спосаб. Пасля 94-го был 95-й. Гэта рэферэндум. Яшчэ больш страшны. Да, пра мову, таму вы ўжо пачынаеце адказваць на маё пытанне, што для вас было сапраўды страшней. Вот 95-й быў, можа быць, мацнейшым ударам, бо там, была все-таки, на погляд всіх, это не аспрэчваецца, даволі аб'ектыўныя дадзеныя рэферэндума, не было нейкіх фальсіфікацый такіх значных. Яны паказалі, што большасць прагаласавала за інтэграцыю з Расіяй, за права Лукашэнкі распускаць парламент, і самае галоўнае, за скасаванне нашых гістарычных сімвалаў і за рускую мову як другую дзяржаўную. Была адна беларуская дзяржаўная. Як вы это ўспрынялі? Менавіта як тое, што Беларусь адмовілася ад уласнага жыцця і сабралася пайсці жыць у сенцы да суседа. Сусед будзе распараджацца маёнткам, а ты будзеш жыць у сенцах прыжывалам. І вопратку ты будзеш даношваць за тым гаспадаром. Яны, гэтыя людзі, відаць, не разабраліся, што азначае сімвалы, мова, культура. Гэта азначае менавіта твае ўласныя сцены, тваю ўласную зямлю, тваю ўласную волю. Жыць без уласнай дзяржавы, гэта значыцца паддавацца ўсім вятрам і служыць усіх чужых арміях, якія сюды будуць прыходзіць. Нават, заўважце, нават абкарнаная, нават таталітарная і штучная і вельмі абмежаваная незалежнасць прыводзіць да таго, што хлопцы нашыя не ваявалі ў Чачэніі і што іх цяпер з большымі складанасцямі каштавала бы адправіць
ва ўкраіну, гэта заслуга не столькі Александра Лукашэнкі, які не дае такога загаду, колькі прывычкі жыць усё ж такі сваім розумам, хаця і ў сваіх прымаскоўскіх, але ў сваіх сенцах сядзець у куце і не хацець ісці ваяваць яшчэ і на суседнія агародчыкі і быць закапанымі на гэтых суседніх агародчыках. Таму заслуга незалежнасці заўсёды вялікая. І калі б у нас была свая дзяржава з інстытутамі, гэта было б зусім іншае жыццё. Я памятаю, якое жыццё пачыналася ў 90-х. Яшчэ 5 гадоў мы б жылі не горш за Польшчу, Прыбалтыку, а можа і лепей, таму што беларусы упартыя, працавітыя і дысцыплінаваныя і слухаюць усялякіх законаў, якія толькі не прыдумаюць. Але я ўжо адышлася задалёка. Мы яшчэ адзін момант не ўлічылі. Александр Лукашенко, там жа ж было такое пытанне, што ці хочаце вы ведаць справаздачнасць органаў улады? Ці хочаце вы раздзялення органаў улады? Ці сказалі, не-не-не, мы выбралі моцную руку. Мы выбралі сабе чалавека, які будзе нас бараніць, прадстаўляць нас. І прагаласаваў за гэтую моцную руку, за гэтага моцнага мачо, вялікага змагара з карупцыяй, усялякай гніллю, людзі аддалі сваю волю ў ягоныя рукі. І пасля гэтага гэтыя людзі, якія аддалі сваю волю, гэтыя пакаленні, яны пажылі трошачкі пры ім і памерлі. А заплацілі за ўсё гэта ў асноўным іхныя нашчадкі. Усе клянуць пенсіянераў, але тады пенсіянерам было гадоў па 40. Прагаласавалі пакаленні, якія ўжо зайшлі з гістарычнай сцэны ў большасці сваёй. Асабліва гэта тычыцца мужчын, якія доўга і не пажылі. І вось тое, што яны забралі перспектыву сваіх дзяцей і ўнукаў, па дурасці, па неуменню выбіраць, па нешчаснасці гісторыі сваёй, па тым, што яны не вучыліся ў хорошых школах, хорошаму ўласнаму розуму, а вучыліся ў савецкіх школах абы чаму. Всё гэта вось і паўплывала, трэба вучыцца цяпер у гістарычнай школе. Много ёсць тлумачэнняў і больш рацыянальныя, палітычныя і больш такія эмацыйна-асабістыя наконт таго, чаму Лукашенко вось пайшоў тады ў 95-м гэты бой супраць беларускай мовы. Па-вашаму, гэта быў проста халодны разлік, то, што называецца прадаць беларускую мову, абмен на расійскую падтрымку, танны газ, крэдыты і ўсё такое. Ці его была сапраўды нейкая, скажем, чымсьці выкліканая, як у савецкага чалавека, ненавісць да таго, што эта мова пашыраецца, расце? Это не ненавісць, гэта не толькі ненавісць, але гэта яшчэ і глыбокая пагарда. Я лічу, што калі гэты чалавек сказаў, што ні адной добрай думкі і высокай думкі нельга выразіць па-беларуску, а толькі па-ангельску і па-расейску, ён сказаў тое, што думаў. Ён проста глыбока перакананы, хаця сам нічога і не ведае, нічога не чытаў, што Толстаевскі, гэты вось балет і «Полетайки у космос». Напишите мне «Войну и мир», как он сказал белорусским официальным письменникам. Вот это вот великое, а быть собой – это невеликое. Вы уявите себе, каб я, Света, так, захотела б раптам стаць уладычыцай марскою і каралевай Англіі. Было б 2 каралевы Англіі. Адна сапраўдная, так, а другая крывая, касая, неадукаваная і без ведаў этыкету. Тое ж самае старацца быць нейкім вялікім, але не сабой. Уяўна вялікім. А цяпер мы бачым, што гэтыя уяўна вялікія аказаліся страшна нізкімі, нізкай культурай, нізкім грамадствам. Это ввогуле не грамадства. Это штосьці іншае, чым грамадства. Это самае вялікае расчараванне сусвету, гэта Расія, таму што там здаровых сіл столькі, колькі можна змясціць у напарстак. Это вялікае расчараванне быць настолькі нізкім грамадствам, але яшчэ горшае быць другасным па дачыненню да іх грамадствам. Разумееце, які это проигрыш? Это вялізны цывілізацыйны проигрыш для людзей, якія паставілі на Расію. Хаця яны, верагодна, самі ад сябе могуць гэта хаваць, але праўда, это вялікі слон, які заўсёды сябе аб'явіць. Давайте паслухаем, што вы ў іншых эфірах казалі пра Пуціна і Лукашэнку. Ён цяпер, у яго сваёй павесткі няма. Ён нікому не цікавы. І увесь час са шпіцом, з гэтым, са сваім, ён прыязджае пагражаць палякам і забраць Сувалкскі калідор. Гэта смешна. Разумееце, з тыранамі ёсць такая штука, што яны, гэта людзі, якія не ўмеюць інакш дасягнуць нічыёй увагі. Калі чалавек можа звярнуць на сябе ўвагу іншых людзей і прыцягнуць да сябе бескарыслівую любоў, увагу і пашану, так, ён не будзе дамагацца гэтага крывавымі метадамі. Ён не будзе раздувацца ад людскіх слёз, гора, заядаць чужы век. А яны хочуць быць вялікімі за любы кошт, нават такі. Але парадаксальным чынам іхная смешнасць, дробязнасць
нікуды не дзяецца. Калі паглядзець на Александра Григорьевича Лукашенко і Владимира Владимировича Путина, то мы ж усё роўна бачым, у чым яны жалкія і чаму яны гэтага не могуць знесці. Таму што яны занадта сур'ёзна да сябе ставяцца і таму што яны занадта пустыя. І вось тут вельмі такое цікавае пытанне вечнае і цікава паразраць у нашым аспекце пра, ну, банальна кажучы, ролю асобаў гісторыі. Маецца на ўвазе, што, ну, часам кажуць, што ўсё заканамерна, часам кажуць, што вось гэты чалавек проста быў, ну, нейкім адбіткам свайго часу, ці адбіткам свайго народу, ці там народ заслуговвае той урад, які ён заслуговвае. Ну, але гісторыя паказвае, што ўсё не зусім так. Умоўна скажам, нават самы банальны прыклад той жа фашысцкай Нямецчыне, ну, менавіта спецыфіка асобы і псіхікі Гітлера прывяла да многіх рэчаў, был бы замест яго нейкі там, не ведаю, спакойны Гімлер, там, можа, не было б тых жахаў і з Халакостам, і з Другой сусветнай вайной, которые былі пры Гітлеры. Так вось і тут наш гэты нешчасны лёс з Лукашэнкам, няўжо толькі нейкія аб'ектыўныя абставіны, которые вось прывялі да такога выбара народу, ці ўсё-таки вось гэта спецыфіка яго асобы, што от 30 гадоў гэта все працягваецца, а з іншым чалавекам все магло б закончыцца гадоў праз 6, 8, 10. Безумоўна, гэта спецыфіка ягонай асобы яшчэ. Я не ўмею пра гэта паразважаць. У мяне няма дастаткова глыбокіх ведаў у псіхалогіі, у грамадскай псіхалогіі, у соцыяпсіхалогіі, паліталогіі і так далей. Таму я магу разважаць толькі на пабытовым узроўні. Я лічу, што Лукашенко шмат у чым падобны на ось такога беларускага мужика, на ягоныя вось і кепскія і добрыя бакі. Штосьці ў ім такое ёсць, што нам усім зразумела, правда? Мы можам над гэтым пасмяяцца, усе навокал могуць з гэтага пасмяяцца. То бок нейкі мематычны вобраз у ім ёсць, нейкі народны вобраз у ім ёсць. І потым ён вельмі моцна прыслужыўся кабетам. А тыя пакаленні старыя, дэфіцыт мужчыны пасля вайны быў яшчэ даволі моцны, і да таго ж многія жанчыны ніколі ў жыцці не зазналі моцнага мужчыну, які б валок на сябе паўгаспадаркі, не піў бы і быў ёй добрым гаспадаром, абаронцамі і так далей. А міт пра гэтага гаспадара, абаронцу і мужика быў вельмі моцны ў тых старых пакаленнях беларускіх жанчын. Яны, як каровы, быкі, цягнулі на сабе ўсё і вельмі хацелі моцнай мужчынскай рукі і пляча. Ім падалося, што гэтая вось шафа, вялізны гэты чалавек, пакаці гарошак гэты, будзе ім. Вы фактычна пачалі адказваць на маё наступнае пытанне, тую тэму, якую хацеў з вамі закрануць, вось менавіта гэты аспект, які пацверджаны сацыолагамі, што фактычна, калі не браць апошні 20-х год, то да гэтага, калі ў Беларусі была сацыялогія, все сацыялагічныя пытанні даволі паважаных структур падкрэслівалі, што за Лукашэнку галасуе большы працэнт жанчын, чым мужчын. Напрыклад, там на адных выбарах 58% жанчыны і 42% мужчыны, і прыблізна такая прапорцыя. І сапраўды, калі я рыхтаваўся, чытаў многія артыкулы на гэты конт, там гендерных даследчыц, яны тлумачылі, што жанчына сярод іншага, то, што вы сказалі, гэта такі міт, а сярод іншага яна як больш самая сацыяльная незабяспечаная, скажем, частка грамадства. Она абапіраецца вось на такую, скажем, этатыскую дзяржаўную руку, которую прадстаўляў Лукашенко. Так, і калі мы азірнемся назад, я гэтай думкі яшчэ да канца не прадумала і не магу яе пасадзіць у нейкі час, храналагічна яе абсадзіць у часе, але магу сказаць, што гадоў 20 нармальнага больш-менш жыцця гэтыя жанчыны сабе і выгаласавалі. Плаціліся пенсіі, плаціліся заробкі, многа ім не надо. Гэта людзі не збалаваны, гэта людзі, некаторыя выраслі з калгасных сем'яў, за трудадні іхнія бацькі працавалі. Яны памятаюць, як з аднаго адрэза перашываючы шылі і спадніцы і сукенкі, што ў іх на 7 дзён былі адны трусы, яны тыя трусы сушылі над печкай. Все гэтыя бедныя рэчы з імі адбываліся. І тут яны атрымалі стабільнасць, разумееце? Можа, з іхнага пункту гледжання выбар Александра Лукашэнкі і быў, і ёсць, і застаецца для іх слушным. У іх свая праўда, верагодна, ёсць. Такая галодная праўда. І это правда моманта, а не правда будучыні, як вы казалі. Яны вельмі падгадзілі сваім унучкам і сваім дачкам, якія ў 2020 годзе захацелі сабе іншага, якім не патрэбны мужик, які будзе іх, я скажу груба, а ты можаш потым выразаць,
трахаць і карміць, правильно? Ім такое не надо, іх не надо карміць. Яны хочуць сабе раўнапраўнага партнера, яны хочуць самі адбывацца, так? А тым было патрэбна іншае. Яны ўставіліся ўсё цягнуць на сабе. А цяперашнія жанчыны зусім іншыя. Ім такі зусім не патрэбны. Што і паказаў 20-й год, калі жанчыны складалі вельмі значную частку. Да. В першых шэрагах. І таму, калі мне гавораць, ах, это жаночая прырода, выбіраць такіх вось пакаці гарошкаў. Не. Для гэтага яшчэ трэба сацыяльныя ўмовы. І потым, калі ён сказаў, што з жанчынамі не ваюе, а мы бачылі, як яны абыходзяцца з Шарэндай Панасюк, з Машай Калеснікавай, з усімі жанчынамі, што ім пракладак не даюць, што ім хлорку на падлогу ліюць. Вы уяўляеце сабе, наколькі это фальшыва, подла і мерзка жанчыну-маці превазносіць у фальшывых гэтых здраваслоўях сваіх, так, і знішчаць яе рэпрадуктыўную здольнасць, яе здароўе, адбіраць дзяцей у яе, дзяцей адпраўляць у дзетдом, а яе у брудную камеру без пракладак і без паветра. Я з жанчынамі не ваюю. Это помста. Таму што гэтыя жанчыны яго не захацелі. А вы ведаеце, што аб'юзер такой жанчыне будзе помсціць да пераломаных рэбер, насоў, прабітай галавы і да смерці. Это ж і такія лозунгі былі ў 20-м годзе наконт таго, што і АМОНу крычалі, вам ніхто не дасць, і пра Лукашэнку такія лозунгі, і вот все гэтыя агрэсія в адказ. Да. А ёсць такія, которые даюць, і ім дазваляюць прыходзіць і сядзець на сходах прэзідыумах нават мелкім д'яблам начосаным на галаве і ў касцюмах сядзець і некепска зарабляць і харчавацца і ездзіць, магчыма, нават у Вільню часамі закупіцца. Ім усё гэта дазваляецца. Можа, са свайго пункту гледжання яны зрабілі добры выбар, разумееце, але гэта не выбар будучыні ні для іх, ні для іх дзяцей. Але ёсць людзі, якія жывуць сённяшнім днём. Іншае дастаткова трывалае сацыялагічнае апірышча Лукашэнкі в параўнанні з іншымі слаямі грамадства — это беларуская вёска. І я ўсё менш, там урбанізацыя у нас высокая, але і зараз, калі даступныя нейкія дадзеныя, паказваюць, што па-ранейшаму там, скажем, яго аўтарытэт ці там рэйтынг, калі это можна назваць, большы, чым в гарадах. Вы, як чалавек, які ведаеце душу народа, як вот это патлумачыце, калі, напрыклад, і все мы бывалі вёскі, і самыя добрыя, самыя шчырыя, самыя душэўныя людзі, а калі палітыка, вось за Лукашэнку. Ніякай душы народа я не ведаю, таму што ў мяне няма адказу, чаму гэтыя людзі за Лукашэнку, калі ён ставіцца да іх абсалютна бязлітасна, божа бязлітасна, чым да астатніх класаў беларускага грамадства. За тыя 30 гадоў, што ён кіруе, па-першае, урбанізацыя прайшла вельмі хуткімі тэмпамі, на 40%, здаецца, насельніцтва вёскі зменшылася. Это нашмат больш хуткі тэмп, наколькі я разумею, чым увогуле па нашых суседзях. Таму што людзі уцякаюць адтуль. Па-другое, алкагалізацыя прайшла, дэмаралізацыя прайшла і праходзіць далей. І заробкі там можна жыць, не гледзячы ні на што, але трэба так супраціўляцца гэтаму ладу, які цяпер у вёсцы пасуе. Трэба сябе выцягнуць 7 жылы аддаць, каб выхаваць сваіх дзяцей, каб жыць у нейкім дастатку і гэтак далей. Яны працуюць у 3-4 змены і не маюць ніякага продыху, яны не могуць падняць галавы. Таму што трэба працаваць і ў калгасе, саўгасе, ці там аграгарадку, ці як яны цяпер называюцца. ТАА і гэтак далей, дурацкія ўсялякія гэтыя абрэвіятуры, а потым прыходзіш і працуеш дома. Але яны баяцца, што прыйдуць нейкія, апазіцыя рэфарматары і распуцяць гэтыя калгасы, і ім будзе яшчэ горш, і забяруць іх працу. Яны не могуць падняць галавы. Не ўсе, там многа светлых людзей. З светлымі галавамі, якія, допустим, аграсядзібы трымаюць, альбо стараюцца неяк выбіцца ўсё ж такі, тому што выбіцца можна. Але не такімі высілкамі, яны ж доўга не жывуць, гэтыя людзі. А калі жывуць, яны ўжо моцна знішчаныя фізічна ўжо к 40-45-50 гадам. Я генералізую, безумоўна, бо там розныя формы жыцця ёсць на вёсцы, як і ўсюды. Але, ў прынцыпе, усе могуць пазнаць тую карцінку, якую я зараз малюю. І я хочу сказаць, канешне, агаворыцца, што інтэлектуальная чэснасць нас прымушае зрабіць тую агаворку, што я жыву ў Польшчы з 2006 года, і пра Беларусь я ведаю з крыніц тое, што мне распавядаюць, тое, што я бачу сама з інтэрнэту і гэтак далей.
Але ж калі вы ж заезжалі пэўны час, ну там до 20-го, калі вы... Назад апошні раз я была. У 19-м, так? У 19-м лістападзе. І кожны раз, калі вы прыязджалі, ну, відавочна, уже не так часто, можа, раз в год, раз в 2 гады, так? 2 разы на год. 2 разы на год. А, даволі часта. Вы неяк, ну, не толькі як творчы чалавек, але як чалавек, які, прабачце за кампліменты, но многае бачыце, вы ж не хочаце казаць, што душу народа бачыце, але, ну, ва всяком разе вы заважаеце і фіксіруеце, можа быць, больш, чым іншыя, бо вы пісьменніца і выдатная пісьменніца. Што вы заважалі за вот гэтыя апошнія прыезды? Што вам кідалася ў вочы? Што вы прыязджалі і думалі, о, вот тут не так, тут змянілася, ці в той, ці ў іншы бок? Я заўважала, што яны ўсе хорошыя сонейкі, якія вельмі хочуць радасці. І якія ўсялякім чынам стараюцца з жыцця сабе трошкі радасці гэтай выціснуць, як могуць, як умеюць. А гэтай радасці не так ужо ім і шмат дадзена. А яны прыбіралі свае двары, як умелі, ведаеце, ставілі вот гэтых вось буслоў сабы чаго зробленых. То бок чаго не было раней, да? Так, камеры вот гэтыя фарбаваныя, стараліся свой побыт палепшыць, ставілі сабе талеркі спадарожнікавыя і глядзелі серыялы расейскія і іншыя, і пераймалі адтуль нейкія больш прыгожыя звычкі, выпісвалі сабе дзясяткі відаў кветак. У беларускай вёсцы вырошчваюцца цяпер дзясяткі і сотні такіх відаў кветак, раслін і усялякага дабра, і кустоў, і дрэваў, якія ніколі не вырошчваліся. Яны стараюцца жыць і стараюцца стварыць свой асобны рай. Я іх за гэта глыбока паважаю. Але адначасна, конечно, за беспрасветнай і даволі такі цяжкага жыцця, чыста фізічна, слабага доступу да медыцыны, слабага доступу да магчымасцяў. Гэтыя людзі жывуць цяжка і вельмі часта кідаюцца у тое, што кідаюцца іншыя не вельмі лёгка жывучыя людзі. То бок секс, алкаголь. Ну, гэта кідаюцца і людзі з высокімі даходамі часам. Часам кідаюцца, да, але з розных прычын. Адны ад пустаты жыцця, а другія з-за таго, што жыцця занадта поўнае, дапусцім, цяжкай працы. І мне цікава в гэтым сэнсе, што з вамі, напэўна, многія людзі, там, калі вы прыязджалі, ну, паколькі вы прыязджалі з Польшчы, гаварылі пра пытанне эміграцыі. І гэта тэма вашага славутага твора. Вось. І як вы вот выслухоўвалі, што вы гаварылі, наколькі была гэта тэма ввогуле актуальна вось падчас вашых прыездаў на Беларусь, наколькі шмат людзей вам казалі, што хочуць з'ехаць ці разважаюць пра гэта, і што вы адказвалі? Вы якраз памыляецеся, таму што, па-першае, не адзін гаўрыла ў Полацку, многія з маёй вёскі людзі, яны здолелі пабудаваць сабе цудоўнае жыццё ў Польшчы, ў Нямецчыне. Некаторыя зусім далёка заехалі, я зусім не адна. І, канешне, людзі ведаюць, што на захадзе жывецца лепей. Але у чалавека ж многа ячэек у мазгу. Ён адной ячэйкай мозга можа думаць, што ў ЗША вельмі добра жывецца, а другая ячэйка ў яго заселеная расійскай і беларускай прапагандай, якая ёй нашэптвае: а ты ведаеш, што там добра жывецца, але там трэба вельмі шмат працаваць, ты будзеш знясілены, а тут ты трошачкі працуеш, і тебе будзе тое і тое, і ўвогуле, ну, паедзеш ты там, што табе гэты Лос-Анджелес, што табе тая Варшава, а тут твой дом, ты вот усё вырошчваеш, вось твой вінаград, з якога ты зробіш віна, вось твая зямля родная, а дома і камяні лечаць. І вось ёсць такое, як бы, пачворкавае ўспрыманне эміграцыі, але адначасова ніхто не супраць, каб іхнае роднае дзіця сабралася і паехала палягчэйшы кавалак хлеба. І, дарэчы, я памятаю, што многія гаварылі мне, што ў вышэйшых эканамічных школах Варшавы асноўны кантынгент беларускіх студэнтаў гэта не прадстаўнікі каліноўскай праграмы для апазіцыянераў маладых, а прадстаўнікі гэта маладая галіна кіраўнікоў сельскага звяна, раёнаў і гэтак далей. Вось гэта ўсе. Хто мог, той сыночачка ці дачушачку выпіхваў, каб ён атрымаў адукацыю, атрымаў лепшую будучыню, это не рэдкасць. Але ж, ну, жаданне не з'язджаць, это ж не толькі чыста эканамічныя матэрыяльныя прычыны. Часам, ну, такія, скажем, абстрактныя нематэрыяльныя рэчы, як там патрыятызм, яны, любоў да сваёй зямлі, яны стрымліваюць, а не матэрыяльныя нейкія пытанні. Так я ж сказала, свая зямля, камяні лечаць, і так далей. Да, это вялікая прычына. Чалавек увогуле істота не настолькі рацыянальная і матэрыялістычная, наколькі ён пра сябе думае. У нас унутры вельмі шмат зусім іншых матывацый. Нават у наймярзейшых людзей ёсць ідэалістычныя па-свойму матывацыі. Ты ніколі не ведаеш, як яны пераплеценыя, чалавек складаная натура.
Мы пачатку нашай размовы ўжо выводзілі беларускае пытанне, беларускае адраджэнне пачатку 90-х у агульнагістарычны кантэкст, пачынаючы ад 19 стагоддзя, праз все 20-е. І это то, што я спрабую в гэтым нашым праекце абмеркаваць заўсёды з нашымі героямі гэтай нашай праграмы. Што адбылося з беларускім народам за 30 гадоў, які з 94-го, в больш шырокім такім гістарычным кантэксце. Мы, конечно, можам пакутаваць ад цяперашніх абставінаў, хтосьці ў Беларусі, хтосьці і за межамі, але калі паглядзець на гэта вось праз прызму дзесяцігоддзяў, стагоддзяў, як бы вы ацэнілі вось гэты перыяд? Мяне там няма, я цвёрда не ведаю. Мне гавораць, што там з'явіліся многія пакаленні нават вясковых маладых людзей і дзяцей, которые не разумеюць беларуску. Я ў гэта не да канца веру. Наадварот, я цвёрда веру ў свой народ, так пяецца ў вядомай песні, таму што калі дагэтуль не здолелі выбіць усё гэта з галавы, значыцца, гэта не толькі ў галаве, але і ў сэрцы, а значыцца, гэта ў крыві, а значыцца, гэта можна знішчыць толькі разам з фізычным знішчэннем народа. Я веру, што яно такія ці іншыя формы заўсёды будзе прымаць. І што гэта неспрыяльны зараз час для гэтага ўсяго, таму што усе знаходзяцца ў накаўце пасля паразы 2020 года. Это тое, што зараз будзе перажываць Венесуэла, калі яны вагнераўцаў і гэтых наезлых і гэтых хальвідараў свайго гэтага Чавеса не перамогуць, разумееце? Грамадства зараз у накаўце, але накаут праходзіць. 5 гадоў ён ужо праходзіць, не гледзячы на штодзённыя рэпрэсіі, яны забіраюць штодня новых і новых і новых людзей. А вось гэтая беларушчына, альбо я хутчэй скажу беларускасць, ці ўвогуле, это нешта нават што не назавеш, это любоў да роднага, так? Яна ўсё роўна прыме любую форму, як вада. Яна будзе пад ільдом цячы, яна стане ільдом, але лёд можа і растаць у любую хвіліну і стаць ракой ізноў. Я в гэтым перакананая глыбока. Мне толькі шкада, што моя гістарычная перспектыва, она не такая доўгая, як гістарычная перспектыва народу. І што для народу 30 гадоў это пстрычка, для мяне гэта траціна жыцця ў лепшым выпадку. Шкада. Ну, але можна і в гэтых абставінах пісаць цудоўныя творы. І жыць можна цудоўна. І ўвогуле, калі адключыць суперажыванне, эмацыянальнасць, то гэта вельмі цікавы час для жыцця, вельмі цікавы час. А вам удаецца? Па-мойму, не? Не, але я стараюся. Што ж, дзякуй, Светлана, за такую шчырую і глыбокую, вельмі цікавую размову. Дзякуй вялікі. Сёння наш госць Александр Кнырович, прадпрымальнік, эканамічны блогер, чалец каардынацыйнай рады. Александр, прывітанне. Добрый вечер. Александр нарадзіўся ў 73 годзе ў Менску, скончыў Беларускі дзяржаўны эканамічны універсітэт кіравання прамысловым прадпрыемствам і вышэйшую школу бізнесу пры Маскоўскім дзяржаўным універсітэце, магістр бізнес-адміністравання. З 94 году займаўся прадпрымальніцтвам, узначальваў будаўнічы холдынг «Сармат», група вытворчых прадпрыемстваў у галіне укаранення тэхналогій энергазберажэння. У 2017 годзе быў арыштаваны і асуджаны паводле публічнага ўказання Александра Лукашэнкі. Выйшаў на волю ў жніўні 2021, праз 3 тыдні з'ехаў у Польшу. Традыцыйна ў гэтым нашым праекце мы пытаемся людзей, што вы рабілі 94-м, кім вы былі і як вы ўспрымалі тыя палітычныя падзеі, якія тады разгарнуліся ў Беларусі, менавіта першыя прэзідэнцкія выбары, як вы ўспрымалі кандыдату, за каго вы былі? Ну, я был вельмі яшчэ маладым хлопцам, мне 21 год, быў толькі уже пасля выбараў Лукашэнкі, можна зараз уже так казаць. Таму мне было яшчэ 20 гадоў, і, канешне, я глядзеў, лупаў такімі, відаце, адчыненымі вачыма на тое, што адбываецца. Гэта было вельмі дзіўна, таму што раней, за некалькі год да таго, я, ведаеце, як у газеце шукаў, там былі выбары, якія ў Верховны Савет, напэўна, і там былі выбары на адзін кандыдат на адную акругу. Такія выбары без варыянтаў. Мне тады было вельмі цікава, як жа яны выбіраюць людзі, прыходзяць
у них няма ніякага іншага выбару. Таму тое, што адбывалася ў 94 годзе, ўжо было вельмі цікава. Гэта была такая, як быццам такая гульня, але жыццё. Я ўжо мог галасаваць, натуральна. І выбар быў, канешне, паміж Шушкевічам, Пазняком, Кебічам, ну і Лукашенко. То бок там было значна больш кандыдатаў. Я памятаю, што был некая аграрная партыя, нехта... Аграрны Дубко і камуніст Новікаў. Так, я памятаю, но гэта не была для меня цікава, а вось как бы гэтыя чатыры асобы, канешне, былі такія, я выбіраў. То бок вы даволі доўга выбіралі. Не было адразу, калі абвесцілі выбары, з'явіліся кандыдаты, не было у вас адназначных сімпатый за кагосьці адразу. Вы думалі, вагаліся, да? Ну, наколькі можа чалавеку 20 год думаць, настолькі я і думаў, да, то есть гэта трохі іншае паразуменне сітуацыі, чым зараз. Ну, конечно, я выбіраў, я глядзеў, мне не было сімпатый ніякіх да Кебіча, таму што ён тады быў такі у выглядзе ў СМІ савецкай номенклатуры, і таму да яго не было сімпатій, таму што ён адлюстроўваў такі погляд на жыццё. Быў Пазняк, які яшчэ некалькі год да 94-го, но ён збіраў там сотні тысяч людзей на вуліцах. Ён быў вельмі папулярны, і ось літаральна за колькі год ён страціў гэтую папулярнасць к 94 году, і мне падаецца, ён шмат чаго зрабіў, каб не выйграць гэтыя выбары у 94 годзе. Мне так падаецца, хаця зараз ён кажа, што гэта была такая аперацыя КДБ супраць яго, ну, магчыма. Вось, за Лукашэнку мне не было ніколі жадання галасаваць, канешне. Я ўжо казаў неаднаразова ў інтэрв'ю, таму што гэты чалавек ездзіў і казаў кожнаму тое, што той жадае услышаць. Пенсіянерам пра пенсіі, гэтым прадпрымальнікам пра тое, які будзе росквіт прадпрымальніцтва, там гэтым самым людзей у сталым узросце пра то, што ён верне Савецкі Саюз і так далей. То бок ён казаў усім всё, гэта быў класічны дэмагог. Мне здаваўся такім тыпаж Жыріноўскага. А тады у снежні 93-го Жыріноўскі якраз выйграў выбары ў Дзяржаўную думу Расійскай Федэрацыі. І вось мне было вельмі цікава, ну як людзі не бачаць гэтага. Так, ну я спыніўся на Шушкевіча, на Станіславе. Мне здавалася, што гэта такі вельмі інтэлігентны чалавек з вялікім такім розумам, і што гэта тое, што патрэбна Беларусі. Таму маім кандыдатам тады быў Шушкевіч. А наколькі вы тады былі, ну, грамадска-палітычна актыўна, не в сэнсе далучанасці да нейкіх афіцыйна структур, там партій, здаецца, гэтага не было. Але, ну, наколькі вы абмяркоўвалі гэтай тэмы са сваякамі, з сваімі сябрамі, адналеткамі, наколькі тады палітыка пранікала ў ваше жыццё, вот в этом сэнсе, наколькі вы былі далёкія ці блізкія ад гэтага? Ну, трохі болей за 0. Не зусім 0, але вельмі блізка. То есть у меня не было сяброў, з якімі бы абмяркоўваў как бы гэтай падзеі. З мамай, з татай мы іх не абмяркоўвалі. Цікава, што ў меня тата галасаваў тады за Лукашенка, мама за Шушкевіча, і таму гэта былі якія спрэчкі паміж імі. Ну, мне так падаецца, калі я памятаю так верна. Але гэта не было абмеркавання са мной, таму вось я не быў... У меня наогул не было ў галаве таго, што я магу удзельнічаць у гэтым як не проста выбарчык, а некая іншая персона. Я не быў палітызаваны. Ну, просто мне чаму на этом фіксую, можа быць, увагу. Па-першае, ну, каб, скажем, цікава, што в нашым праекце часцей людзі там палітыкі, палітычныя, которые тады ўжо прымалі ўдзел, а вы прадпрымальнікі, які, ну, з палітыкай, відаць, сутыкнуліся, можа быць, нават не па сваёй волі і даволі позна. І вось мне цікава было сапраўды пачуць, як вы ўспрымалі тады ў 90-е, і з вашай біяграфіі мы ведаем, што з 94-го вы пачалі займацца бізнесам, прадпрымальніцтвам, як гэта выглядала, і людзям, которые тады не жылі, ці былі маладыя, якія маюць самыя розныя міфы пра прадпрымальнікаў 90-х, цікава будзе пачуць вот такого жывого прыклада, як это все выглядала. Ну, гэта так вельмі так гучыць прывабна, напэўна, займаўся бізнесам. Все было значна больш складаней. Ужо была малая кампанія, якую заснавалі мае бацькі ў 91 годзе. Яна пражывала сваё
развіццё, наступны этап, і я ўключыўся ў гэтую працу, ну, будучы такім вельмі маладым чалавекам. Кампанія што рабіла? Толькі не рабіў, я сам на першых нейкіх этапах. Но кампанія, ведаеце, у жыцці розных кампаній ёсць такі этап, калі яна намагаецца рабіць ўсё. Все, што можа зрабіць, все. І больш за тое, канешне, тады на пачатку 90-х вся краіна рабіла тое, што можна зрабіць, чаго толькі не рабілі. І таксама у кампаніі былі розныя такія больш-менш удалыя праекты. Было такое выданне «Прадпрымальнік Мінска», якое мы выдавалі некалькі гадоў. Гэта быў такі, ну, як... Вот адкуль цяперашняе блогерство і журналістыка, да? Yellow Pages. Былі какие-то яшчэ такія малыя праекты, і все было на таком узроўні, пакуль не пачалася сур'ёзная праца з тымі самымі энергаэфектыўнымі тэхналогіямі будаўніцтва. Гэта такая гісторыя на некалькі гадзін. Калі скараціць, то, канешне, моя мама ўсё жыццё была архітэктарам, і калі яна пабачыла на выставцы тэхналогію ацяплення будынкаў, яна ёй вельмі зацікавіла. У ёй было жаданне, каб гэтая тэхналогія была ў Беларусі. І мы ў гэтым напрамку шмат працавалі, і наша тэхналогія, даже такой выраз, такое слово тэрмашуба, гэта не агульная назва ўсіх тэхналогій, а гэта наша назва, якая як Ксеракс належыць да Ксеракса, так і тэрмашуба належала да Сармата. Але гэта ўжо такая мінулае, такое далёкае мінулае, но было вельмі цікава. І тое, што зараз сябе немагчыма ўявіць, канешне, было шмат волі, шмат свабоды. Гэта не был настолькі зарэгуляваная такая эканамічная серада, як зараз асяроддзе. Гэта было значна лягчэй працаваць. Менш было вот этих папераабарота, менш было інструкцый, менш трэба было выконваць розных распараджэнняў, а просто дзяржава давала вам больш волі. Працуй, зарабляй, давай падаткі, здавай бюджэт і рабі, што хочаш, так бы, в пэўным сэнсе, да? Можна так казаць, было значна прасцей, легчэй працаваць. Ну, і, канешне, нармальны прадпрымальнік разумее, што калі ты пачынаеш з эканоміцы, якая на дне, якая там, ну, мы разумеем, што з 91 по 94 адбыўся спад эканомікі на 40%. Яна знаходзілася на дне. То гэта азначае, што потым будзе такі буйны рост, і як казалі, калі ты там воткнеш нешта, ну, лапату воткнеш, как бы яна пачне расквітаць. Мы пражылі гэты этап, гэта быў канец 90-х, пачатак 2000-х гадоў, ён быў менавіта такі ў Беларусі. Калі просто была спрыяльная не толькі з пункту гледжання эканомікі, але і з пункту гледжання заканадаўства была спрыяльная атмасфера? Ну так, яна была значна лягчэйшая, чым яна зараз, значна было меней абмежаванняў, і таму, ну так. Ну, а нейкія жахі, паколькі, ну, многія нашы беларусы, яны жывуць у расійскай інфармацыйнай прасторы і ведаюць там, ну, ад крыш, ад бандитаў да чыноўніцкага безмежжа. Але адны людзі кажуць, што не пераносіць все это на Беларусь. Беларусі этого не было. Іншыя кажуць, што было, можа быць, толькі в меншых памерах. Што было, што не было? Ведаеце, калі б мы працавалі, ну, я не ведаю, дзесьці на Дынамо, там у нас былі нейкія там кропкі ці нешта такое, калі б мы працавалі з наяўнымі грашыма, напэўна, я бы смог адказаць, што была некая там крыша, нешта такое. Мы ніколі не працавалі ў такіх сегментах, дзе было лёгка крышаваць. Ведаеце, ну, лёгка было крашаваць на базаре, на нейкіх там трасах. Не, мы займаліся значна больш складанымі рэчамі, таму да нас не прыходзілі. Ну, не тое, каб зусім не прыходзілі. Быў такі выпадак, мне потым бацькі распавядалі аб тым, што была такая некая адзіны такі выпадак, калі прыйшлі такія дзіўныя людзі, нешта запыталі, потом паглядзелі і сышлі. Зразумелі, што тут не ўсё так проста. Няма чаго лавіць? І няма чаго лавіць на той момант, так. А ці былі нейкія сувязі з чыноўнікамі і станоўчыя негатыўныя? Ну, калі мы кажам пра вось гэтыя 90-е годы, то, ну, ведаеце, гэта была, яшчэ раз падкрэслю, зусім іншая атмасфера. Таму што калі б мы казалі пра 10-е годы, то гэта цалкам там, ну, беларускае чыноўнічыства, гэта цалкам карупцыйная сістэма. Ну, тут без
жартаў, нейкіх косак і так далей. Гэта карупцыйная сістэма, на якой там, ну, паглядзіце, як сажаюць міністраў за краты. Кожны міністр как бы сам себе зарабляе, і зарабляе ў адрозненні ад Расіі, ён зарабляе мала. Потому что, калі ты бачыш, сколько зарабляе міністр у Расіі, разлік ідзе на мільёны долараў. У нашым выпадку гэта десяткі тысяч долараў. У 90-е былі другія, зусім іншыя адносіны былі. Мы маглі прыйсці да замміністра архітэктуры і будаўніцтва і нешта папрасіць не таму, што мы прынеслі грошы ці некую выгаду да яго, а таму, што гэта патрэбна краіне. І ён мог пагадзіцца і прыняць якое-то рашэнне, не заматываванае грашыма, якое было б как бы на карысць радзіме. І гэта было, я памятаю, як гэта было. А потым я памятаю, як гэта сышло. І вы зафіксавалі вось гэтыя гады, але, напэўна, ну, як чалавек з аналітычным розумам, вы пра гэта думалі, на фоне чаго, з якіх прычын гэта адбылося, калі адносна, ну, скажем, такое чынавенства нармальнае ператварылася ў цалкам карумпаваную сістэму? Ну, ведаеце, чалавек развіваецца неяк, і как бы і вось гэтая сістэма, як арганізм, таксама пачынае разумець, як працуюць механізмы ў гэтай пабудаванай як быццам сацыялістычнай эканоміцы, і проста гэта нармальныя такія крок за крокам такое развіццё гэтай сістэмы. Яна не магла прыйсці ні к чаму іншаму, калі, ну, ведаеце, калі ты... Мой любімы прыклад, калі ты садзіш на пасаду міністра чалавека і прапануеш яму там 34 тысячы долараў заробка, а ён кіруе мільёнамі, дзесяткамі і сотнямі мільёнаў долараў, то ты разумееш, што ён будзе красці. Ён будзе вакол себя рабіць как бы карупцыйную сістэму. Гэта, ну, як вы выразіліся, сапраўды такое псевдасацыялістычная структура эканомікі беларускай, она занадта шмат дзяржаўнага кантролю над эканомікай, і гэтыя ж, ну, міністры, бюракратыя в шырокім сэнсе мае, нават такія міністэрствы у нас ёсць, которых няма в іншых краінах, мае занадта шмат рычагоў, і проста аб'ектыўна не магло гэта не закончыцца вялікай карупцыяй. Так я разумею. Ну, цалкам гэта не магло не скончыцца вялікай карупцыі, але да гэтых рычагоў патрэбна дадаць яшчэ вельмі малыя іх заробкі. Калі мы будзем казаць шчыра, то іх заробкі у суадносінах з іх адказнасцю вельмі малыя. І гэта параждае карупцыю. Калі б они зараблялі не 3 тысячы, а 30 тысяч долараў у месяц за тое, што яны робяць, то, магчыма, мы маглі бы ім нейкія выдвигаць как бы пытанні. А чаму ж ты крадзеш? А так ты маеш міністра з заробкам, ну, не ведаю, як афіцыант у Парыжы, напрыклад. Якія да яго пытанні? Слухайце, ну, але ж, ну, в 90-е былі ж яшчэ меншыя заробкі ў міністраў, і я маю, ну, нейкія персанальныя, там, сямейныя сваякоў людзей, якія працавалі ў дзяржаўным кіраванні на розных пасадах, і яны мелі невялікія заробкі, но яны былі старой фармацыі, дзе галоўнае служыць, так сказать, дзяржаве, а не сваёй кішэні, і яны не сталі карупцыянерамі. Аб гэтым не ведаеце толькі ў гэтым прычына, но так, на канцы 90-х была іншая атмасфера ў кабінетах чыноўнічых. Магчыма, гэта прычына ў тым, што гэтыя людзі яшчэ паспелі папрацаваць у Савецкім Саюзе. Магчыма, яны яшчэ не разабраліся ў тым, як тут працаваць, і мелі нейкі такі намер. Ведаеце, у мяне ёсць сябар, які некаторы час, магчыма, гадоў 10-12 працаваў у міліцыі. Я ему калісьці казаў, ну, он сышоў уже там гадоў 15 таму, казаў, навошта ты пайшоў туды? Казаў, ну, ты разумееш, што я быў дзядзяй Сцёпай, што я шоў у міліцыю, каб рабіць добрыя справы. З высокай мэтай. З высокай мэтай. Я для гэтага шоў, каб служыць людзям. Я сышоў, калі я паглядзеў, што я не магу, што, ну, не магу з гэтым пагадзіцца, не магу ў гэтым далей існаваць. Таксама і гэтыя людзі, то есть, ну, падкрэслю яшчэ раз, на канцы 90-х была іншая атмасфера ў кабінетах у міністэрствах. І вот у гэтай даволі жорсткай карупцыйнай сістэме вы былі даволі прыкметным прадпрымальнікам, и давайте поглядим зараз видео. Узнаем, кого в свою команду выбрал бизнес-ангел и учредитель группы компании «Сармат» Александр Кнырович. Друзья мои, я занимаюсь бизнесом 20 лет.
Мне очень редко, когда было так трудно, как сейчас. Потому что за каждым из вас уже сегодня стоят новые, нужные людям продукты, услуги, созданные рабочие места, оплаченные налоги. И все это очень нужно нашему все еще молодому государству. Каждый из вас олицетворяет собой то, что в нашей стране можно и нужно быть предпринимателем. Поэтому я бы выбрал вас всех. Для меня вы все уже точно победители фінала. А вось, нягледзячы на всю крытыку і сістэмы, і эканамічных умоваў, і карупцыі чынавенства, вы в 17-м годзе адзін з вядомейшых прадпрымальнікаў прымаеце ўдзел на дзяржаўным тэлеканале в такой праграме, ацэньваеце іншых. То бок, няма ў гэтым супярэчнасці нейкай? Ну, у нас в краіне існавала і адно, і другое. Ведаеце, ініцыятарам гэтай перадачы на ОНТ былі некалькі чалавек. Гэта быў Олег Хусаінаў, Зубр Капітал. Гэта быў на той момант памочнік прэзідэнта па эканоміцы, напэўна, Кірилл Руды, вядомы эканаміст, вядомая персона. Гэта быў 2015 год, а пачыналася все яшчэ, напэўна, восень 2014 года. І ідзею таксама падтрымаў, мне здаецца, Румас тады быў, банк развіцця узначальваў. І вось гэтыя людзі, гэта цалкам здаровая частка эканомікі. У нас ніколі не было такая, ведаеце, наогул больная цалкам эканоміка. Не, у нас былі такія часткі. Я гэта такі, ведаеш, такі сплаў дзяржаўнага сектара, дзяржаўных інвестыцый, выглядзе банк развіцця, але все ж такі ён працуе па нейкім іншых правілах, чым Беларусьбанк, напрыклад. Олег Хусаінаў гэта цалкам прыватнае прадпрыемства. Ну і Руды заўсёды такі, ведаеце. Таму мы яго зараз і не чуем, што ён неяк не ўпісаўся ў Беларусь пасля 2020 года. Не тое, што я не бачу нейкіх такіх супрацьлегласцей паміж гэтымі двумя часткамі Беларусі, але ўсё ж такі яны існавалі, намагаючыся не закранаць аднаго. Вось ёсць у нас там 50% прыватнага бізнесу ў эканоміцы, а ёсць там іншая частка, дзе калгасы, дзе МАЗ, які жрэ, кожны год жрэ некаторую суму з кішэняў беларусаў. І яны неяк існуюць так вот у адной дзяржаве, але неяк паасобку. І вось гэтая праграма, ведаеце, якая праблема? Вось яна праіснавала 3 гады і скончылася. Але вось у гэтай добрай частцы беларускай эканомікі, дзе панаваў бізнес і больш-менш цывілізаваныя адносіны, тым не менш, не праходзіла і года, напэўна, каб менавіта што-небудзь не здаралася ў гэтай сферы. Альбо ў кагосьці, як камунаркі там ці велазавод адбіралі акцыі проста прадпрыемствы, альбо кагосьці не з чыноўнікаў, а з прыватных прадпрымальнікаў актыўна саджалі па надуманых там ці ненадуманых. Вы на все это глядели, но як кожны чалавек, хто жил в Беларуси, думал, что мне это не будет тычыцца, да? Бо я-то хороший, я-то сумленный бизнесмен. Калі мяне закрыли, то, что называется по-расійску, калі я апынуўся ў СІЗА КДБ і паглядзел на абвінавочанне ў свой адрес, я быў такі вельмі дзіўлены, як дзіцё малое. Я сидел, думаю, так магчыма? Это не сон? Это не сон. То есть магчыма пасадзіць чалавека за краты за тое, што ён як быццам не заплаціў налогі метадам уплаты іх у большым памеры. І яны ўсё ўсур'ёз. І ўсур'ёз і пасадзілі. Там у чалавека, які не дакранаецца да нашай судовай сістэмы, да гэтых сілавых нашых міністэрств, ёсць такая ілюзія, што ў нас ўсё дрэнна, але не настолькі дрэнна. Что все ж таки тебе, немагчыма тебе пасадзіць, не маючы пад гэтым ніякіх пасля 20-го уже няма таких людей. Так, я об этом казаў, аб тым, што я сидзеў за кратамі, думал, вось я выйду, я распавяду аб тым, як на самой справе все стаіць. Я выйшаў, і аказалася, што ўся краіна ўжо все ведае, што можна сесть і за чырвона-белыя шкарпеткі, і все будзе, і суд скажа, што так і надо. Адказваючы на ваше пытанне,
Я быў той самай ілюзіі, як і вся астатняя краіна, і в тым ліку і прадпрымальнікі, ілюзія, што без падстаў ты не можаш сесці за краты. Так, тебе могуць прысудзіць не там замест 2 гадоў, 5 гадоў, магчыма, гэта ты мог поверыць, але тое, што не будзе ніякіх падстаў, і ты там акажешся. Таму, калі ты глядзіш з боку на тое, што там прайшліся па аўтадылерам, і там каго закрылі, з каго взялі грошы, прайшліся дзесьці яшчэ, ну, яшчэ ты так глядзіш на гэта і разважаеш, што гэта не пра цябе, што да цябе гэта не дойдзе. Я ўпэўнены, што зараз, у нас зараз у краіне амаль 400 000 прадпрымальніцкі клас. Там ёсць ІП, ёсць малыя прадпрыемствы і так далей. Я ўпэўнены, што з іх там 80% знаходзіцца ў тым самым стане, ў тым самым адносінах да рэчаіснасці, што тое, што адбываецца з іншымі, не можа адбывацца з сабой. Это ж сапраўды праўда, з кожным не можа адбывацца, всех не пасадзяць. І тады ўзнікае пытанне, якое вы, напэўна, 100 разоў сябе адказалі, і ведаеце, варта сказаць і нашым гледачам, каму вы перайшлі дарогу, за што вас пасадзілі, што стала прычынай. Десяткі тысяч прадпрымальнікаў сажаюць далёка не ўсіх. Тут есть две версии. Одна версия – это моя публічная актыўнасць. Гэта тое, што я публічна казаў, тое, што я думаю, і было выданне на нашым канале Bill Business Channel, які был ретранслятарам РБК, вывадак Неровіча, дзе кожны тыдзень я 5 хвілін казаў. Крытыкавалі эканамічнае рашэнне ўладаў. Я ніколі не казаў пра палітыку, канешне, але я казаў праўду пра эканоміку, тое, што вы зараз глядзіце на YouTube-канале Неровіч план. Мне здаецца, тое ж самае я казаў тады. І гэта была першая прычына, першы варыянт. Другі варыянт, тое, што трапілі. Бывае так, што не траплялі, вось трапілі, што дайшла справа да нашых гэтых энергетыкаў і якімсьці бокам зачапілі і мяне. Два варыянты. Я не бачыў ісходнікаў, то, што называецца. Я не бачыў тых паперак, якія сталі прычынамі маёй галоўнай справы. Мяне затрымалі на пачатку 2017 года, а першыя паперы, якія можна адкруціць назад, пабачыць, гэта быў травень 2016 года. Я бачу, з чаго пачыналася справа, але там ёсць яшчэ іншыя паперы ранейшыя, якіх я не бачу. Таму я не магу адказаць на пытанне, ці гэта была палітычна матываваная справа, каб прыкрыць мне рот, ці гэта была чыста такая, дайшлі рукі. Мы ўсё ж такі былі буйным прадпрыемствам. Можа быць, пасля вызвалення можна прасачыць, што стала з вашымі актывамі, хто на гэтым нагрэлся? Як бывае часцей усяго ў Беларусі, на гэтым не нагрэўся ніхто. Дзяржава разваліла бізнес, мы плацілі там больш за мільён кожны год, а былі гады, калі гэта было некалькі мільёнаў у выглядзе падаткаў, у нас працавалі сотні людзей, і гэта ўсё сышло. Актывы, якія былі, ведаеце, было ўкладзена некалькі мільёнаў долараў, яны былі прададзены меней за 1 мільён. Нехта атрымаў там замест вытворчых гэтых будынках нашых, цяпер там, напрыклад, склады, калі я не памятаю, дай Бог, гэта людзі, якія купілі эти склады, яны там працуюць, яны не маюць ніякага дачынення да нашага сектара. Прадпрыемства проста было разбурана. Таму я не бачу таго, хто атрымаў з гэтага выгаду, і гэта было бы вельмі, ведаеце, такім чынам зарабіць можна толькі ў тых сектарах, дзе ёсць манаполія, дзе ёсць магчымасць зрабіць манаполію. Калі ты гандлюеш тытунем, магчыма, калі ты прывозіш, напрыклад, рыбу, і ты можаш зачыніць усім астатнім ввоз рыбы ў краіну, то магчыма на гэта. Баквогуле парадаксальна, нават ніхто не атрымаў ніякіх выгодаў ад вашай пасадкі. Напэўна, ёсць некаторыя людзі ў КДБ, якія атрымалі зорачкі, прэміі, гэта ўсё. Шкода нанесена на колькі мільёнаў долараў, а вось у людзей. Але цікава, што вы сказалі, што, можа, не все ведаюць, што вы былі такім актыўным публіцыстам, і ў гэтым сэнсе, таксама зараз ужо, скажем, з далечыні часу і такой ацэнкі адносна спакойнай, што вы можаце пра сябе тагачаснага сказаць?
Ну, ведаеце, в Беларусі, в России, нават в России ёсць олігархі, у нас в Беларусі, так сказать, прикормленая олігархія, але нават олігархі маўчаць там не крытыкуюць. А вы, ну, скажем, сярэдняга, напэўна, все-таки бізнес, сярэдні прадпрымальнік, не маленькі, не вялікі, і вы там крытыкавалі, маючы бізнес, крытыкавалі ўрад. Вы што себе думалі? Ну, что вы живете в демократичной краине, где это можно, да? Давайте удакладнім для наших гледачей. В 2015 годзе зачыняла Міністэрства інфармацыі зачыняла Кукург за 4 артыкула, 3 з якіх былі маі. Адзін был Павла Свердлова, зараз главного рэдактара Еўрарадыо, а 3 былі маіх. Яны не былі палітычнымі, але яны былі такімі вельмі вострымі, так, пра грамадзянства, у якім мы живем. А в чым я себе думал? Я думал, что мы живем у больш ліберальнай краіне. І калі паглядзець тагачасныя некаторыя выступы таго ж самого Кирилла Рудага, я памятаю выступ на кастрычніцкім форуме 2015 года. За тое, што ён тады казаў, тое, як крытычна ставіўся да ўрада, но зараз ён бы апынуўся за кратамі за экстрэмізм. Таму я не быў адзін такі экстрэмізм, экстрэміста, таму я не ставіўся да сябе як да кагосьці выключнага. Ну і, канешне, я заўсёды казаў тое, што называецца па фактах, і заўсёды казаў пра нейкія дакладныя рэчы, якіх я ведаю, як яны адбываюцца. Таму, напэўна, былі мне ілюзіі. Ну, нагадаць трэба таксама нашым гледачам, што гэта быў момант гады так званай лібералізацыі, як яго умоўна называлі, якая адбывалася і ў эканоміцы, і ў грамадскім жыцці, і акрамя прозвішчаў, што вы назвалі, яшчэ, конечно, Румас, як прэм'ер быў, якога Лукашенко зняў незадоўга да выбараў 2020 года. То бок вся краіна в нейкім сэнсе адчувала, што ідзе кудысьці там да нейкага лібералізацыі, палепшэння, і думалі, што это незваротнае. Такое у вас было ўражанне, так? Ну, конечно, конечно. Что эта либерализация потиху перерасте в некие нават политичные измены? Ці, может быть, вы думали, что и про Лукашенко она протягнется, ці она вырасте в тое, что Лукашенко неким чином сам адыдзе? Як это было там с Пиночетом? Ну, тое, што ён кудысьці сыдзе, у мяне не было ніколі такой думкі, я ніколі не верыў у гэта. Я зараз не верю, што ён можа кудысьці сысці, пакуль не памрэ, ён будзе сядзець на сваём гэтым троне. Не было такіх думак, але мы бачылі, як скарачаецца такая прастора для дзяржаўнай, у тым ліку прапаганды, інфармацыі, для бізнеса, як яна пашыраецца для недзяржаўнай, для прыватнай. І я не бачыў прычын, каб гэта не адбывалася далей. Ёсць адзін уже не малады чалавек в сталым узросце, які глядзіць панараму, які ездзіць на мас, які нешта яшчэ робіць, з біятланістамі там нешта яшчэ робіць, так гуляецца, но вся астатняя краіна жыве зусім па іншым незалежна ад яго. Незалежна ад яго. І ўсіх все задавальняе. І все на сваіх месцах. Просто гэта все лагічна прыйшло до 2020 года, калі вось гэтае грамадства адчула, што ўжо не проста нейкай там адзіночнай лібералізацыі, а яму трэба больше грамадству, трэба справядлівых выбараў. І это закончилось жніўнем 20-го. Так. Ну, вы яго не бачылі, вы сидзелі ў гэты час, скажем, зняволення, і як там адчуваліся падзеі 20-го, што да вас даходзіла праз нейкія сувязі з роднымі ці праз прэсу, і як гэта там успрымалася? Ну, до красавіка 2021 года у калонію прыходзілі амаль усе выданні, якія тады выдаваліся. Прыходзіла, напэўна, наша Ніва, калі яна была печатана. Но Белгазета 100% прыходзіла, Народная воля, там некая брэская газета, Барановічскі інтэрфакс. І, ну, канешне, беларусы рынок, якая рабіла такі календар, што адбываецца ў краіне. Таму мы ведалі гэта вось з газет, мы ведалі гэта з тэлебачання, таму што шоў таксама да красавіка 21-го Еўраньюз быў, і мы гэта ўсё бачылі. Канешне, я глядзеў на гэта, не верыў у тое, што гэта адбываецца з той краінай, якую я ведаю, таму што я
шчыра кажучы, разлічваў, што да гэтага моманту яшчэ гадоў 10. У меня былі такія думкі, ну калі я думаў об этом, што так. Вот это добра, ваш пессимизм буду улічваць, калі слухаю вас пессімістычныя ваши выказанні пра сённяшнюю сітуацыю. Што ваш пессимизм один раз уже не спрацаваў. Ну, так. Думаю пра гадоў 10, думаю, што грамадства так ідзе наперад, рухаецца наперад, думаю, што КДБ не разумее, якая моц Тутбая. Не разумее, што Тутбай там непараўнальныя там з савецкай Беларусі, ці з Панарамай, ці з ОНТ, што яны ўсе гэта такія на яго таком фоне, гэта такія малыя рэгіянальныя выданні. Я ўсё гэта бачыў, но так разлічваў, што яшчэ некаторы час все ж таки будзе ісці развіццё. Вось, ну, канешне, глядзеў з боку, не верыў, но ведаеце, у верасні 2020-го я званіў да блізкіх, і мне было толькі одно пытанне, тады палітычнае, ці будуе нехта структуру. Вось пакуль людзі на плошчах, пакуль людзі на вуліцах, пакуль яны выходзяць добраахвотна, ці будуе нехта з гэтага такую некую устойлівую структуру, якая магла бы замацавацца, таму што я разумеў, што хваля абавязкова у адваротны бок пойдзе, і калі б гэтая структура на той момант была, то магчыма было ўтрымаць ўсё ж такі. Я не такі умны, мне гэта я ўжо зараз, ўсё ж магло быць па-іншаму. Но пытанне такое у меня было, і я пачуў, што ніхто не займаецца, што ўсе ў нейкай эйфарыі таго, што адбываецца на вуліцах, што мы пабачылі, як нас шмат, што ўсе такія, як мы, што гэта не ты адзін сядзіш на кухні, а людзі нармальныя ў краіне. Вось. Таму вось так. А нейкія рэплікі ці змены паводзінах з боку турэмшчыкаў, з боку дадзеным выпадку кіраўніцтва ці супрацоўнікаў калоніі можна было адсачыць, ці такога ўзроўня кантакту з імі не бывала? Не было, і нічога з гэтага не мянялася, але ж трэба разумець, што калонія, відзьба, людзі, якія ідуць на службу туды, яны ўсё ж такі такія простыя людзі, для якіх гэта не мара жыцця, а просто такая ж служба. Яны маглі так працаваць на свінакомплексе, вось пашлі працаваць у калонію. Яны не палітычна адукаваныя ў сваёй большасці. Гэта такія нармальныя Вані, Пеці, Дзімы, якія прыйшлі, і для іх гэта служба. Гэта не такая палітычная или асэнсаваная такая самарэалізацыя. Гэта служба, на якую яны прыйшлі і ўйшлі дадому. І таму нічога не было такого, каб мы маглі падумаць, вось нешта адбываецца. Адзін быў такі афіцэр, я такі хадзіў і па секрету распавядаў асобна о том, што што адбываецца, можа будзе нешта. Ось такі быў цікавы чалавек. Я, прабачце, дам такое, можа быць, даволі жорсткае пытанне, але оно выклікана в тым ліку вядомай літаратурай. Гэта, скажем так, дыскусія наконт, в шырокім сэнсе, зняволення паміж Варламовым і Солженіцыным. Калі коротка, то Солженіцын гаварыў пра тое, якія ўрокі там прынесла яму зняволення. Варламов казаў, што нічога добрага, нават не трэба задумвацца пра гэта, нічога добрага зняволення не несе, ніводнай хвіліны, там ніякіх урокаў няма, гэта толькі шкода для любого чалавека, для любого чалавечага арганізма. І гэта такое вечнае пытанне, паколькі многія людзі выходзяць і расказваюць пра тое, чаму яны многаму навучыліся за кратамі, як сустрэлі добрых людзей, што даведаліся, а іншыя, іх, мне здаецца, меншасць, яны могуць прызнаць, што нет, нічога добрага там не было. Што вы скажаце? Па-першае, это былі страчныя гады, ці это былі гады, которые для чагосьці вам жыцці патрэбныя аказаліся? Я не бачу ў маім жыцці ніводнага страчнага года цалкам, незалежна ад таго, былі яны ў турме, ці яны былі на волі. Я не магу так ставіцца да асабістага жыцця, гэта маё жыццё. Нема другога такого Александра Кныровіча, які побач пражывае некае лепшае ці дрэннейшае жыццё, альтэрнатыўна. Яно ў мяне адно, яно мне для чагосьці дано, і дана тая самая турма, для чагосьці яна была дана.
Таму я не магу так ставіцца да асабістага жыцця. І калі адказваць на ваше пытанне, то, канешне, ёсць псіхалагічны нейкі тэрмін, і ён да 5 гадоў. То есть, то бок, калі ты быў у местах зняволення да 5 гадоў, то можна казаць пра некаторы там вопыт, пра нейкія пазітыўныя моманты, якія былі. І у мяне таксама, ну, пачынаючы з простага, я значна лепш зараз іграю на гітары. У мяне была магчымасць, я патрэніраваўся там. Так, я прачытаў шмат кніг, якія добра, што іх прачытаў, і шмат чаго я зрабіў сам з сабой. Гэта не мае дачынення менавіта да турмы, да калоніі, але гэта я рабіў сам з сабой, у меня была магчымасць гэта рабіць 4 года 7 месяцаў. Таму гэта года для мяне гэта года не страчаны. Але я бы ніколі так не глядзеў на чалавека, які там правёў 10 ці 12 год за кратамі. Я бачыў людзей, якія сядзяць там 17-18 год уже са 40 24, напрыклад. У іх зусім іншая псіхіка, яны ўжо жыхары калоніі назаўжды. Таму, калі гэта невялікі тэрмін да 5 гадоў, то магчыма казаць пра урокі, пра досвед добры, пра змены. Но, ведаеце, я так кажу і зараз кажу аб тым, што да калоніі у мяне рэгулярна былі болі ў сэрцы, а зараз іх няма. Ну, як да гэтага ставіцца? Сказаць дзякую Лукашенко, што ён мяне пасадзіў? Ну, напэўна, не. Напэўна, я мог бы да гэтага прыйсці нейкім іншым шляхом. Але адбылося менавіта гэта. Таму трэба праводзіць гэтую рысу. Ну, і я асабіста, я працаваў над сабой, наколькі я мог працаваць. А вось у лепшую ці ў горшы бок, гэта трэба запытаць у маіх блізкіх. Всё ж такі не ў мяне самого. Ну і сапраўды, як мы казалі вашай біяграфіі, вы аказаліся зняволенні па публічнаму асабістаму выказванню, загаду Александра Лукашэнкі. Можа быць, мы пра гэта яшчэ не сказалі. Згадайце, як это было? Была нейкая нарада, дзе ён казаў пасадзіць Кныровіча? Як это выглядала? Сижу я, значит, на нарах. Ідзе мой 3-й дзень зняволення, я думаю аб тым, што будзе далей, ці адпусціць мяне, ці гэта... Пасля суду ці это яшчэ проста затрыманне? До суду? 3-й дзень. 3-й дзень. Яшчэ толькі 3-й дзень у СІЗАК. Затрыманне? Да, затрыманне. До суду? Нічога не ведаю. І ўвечары ўключаюць тэлевізор і паказваюць нараду Лукашенка, на якую прыйшоў Вакульчык, председатель КДБ. Адмыслова прыйшоў. Там у кабінеце 5 чалавек, магчыма. То бок яны адмыслова абмяркоўваюць менавіта маё пытанне. І Лукашенко рве гармонь са словамі, да печать ставіць негдзе, да сажаць абавязкова, да ні ў коім разе. Я разумею, што прыйшоў Вакульчык да яго менавіта з гэтым пытаннем, паказаў рэакцыю інтэрнэта на маё затрыманне і запытаў сажаць ці адпускаць. Ну і Лукашенко вырашыў вось так. І гэта пусцілі па ўсіх каналах. Там 3-4 дня гэта было ва ўсіх навінах. Гэта абмяркоўвалі ў ток-шоу на БТ і так далей. Гэта было так. Гэта было на 3-й дзень пасля затрымання, і гэта быў той момант, калі я зразумеў, што хутка гэта не будзе. Ну і в гэтым сэнсе вы в гэтым павароце свайго лёса абвінавачваеце больш за ўсё каго? Асабіста гэтага чалавека, злачынную, так сказать, сістэму нейкіх канкрэтных суддзяў ці іншыя варыянты? Слухайце, вот скажу дзіўную рэч, але скажу. Нельга ў жыцці сваім кагосьці іншага абвінавачваць. Кармя сябе? Кармя сябе. Мы з вами 20 хвілін таму казалі пра тое, што а ці не ведаў я тое, што ў краіне адбываюцца з іншымі прадпрымальнікамі вось такія ж самыя выпадкі. Ну, канешне, ведаў. Не ставіўся да іх усур'ёз, не ставіўся. Жыву у сваёй асабістай нейкай ілюзіі. Ну, вось атрымаў. Лукашенко рабіў ровно тое ж самае, што ён рабіў да гэтага больш за 20 гадоў. Больш за тое мы памятаем, што адбылося з Ганчаром і шмат з кім іншым.
Таму казаць, што там каго я себе абвінавочваю, толькі себе. Толькі да сябе ў мяне ёсць пытанне, чаму я раней как бы не паглядзеў больш уважліва на тое, што адбываецца, і не ставіўся да гэтага больш сур'ёзна. Ну, а калі б вы паглядзелі, ставіліся, то якія варыянты? То бок альбо сысці з бізнеса, альбо проста эміграваць з краіны? Ну, калі спрасціць, то менавіта так. Но і ў бізнесе, ведаеце, ёсць некаторыя лагічныя паводзіны, лагічныя моманты, на якія таксама заплюшчваю вочы. Я зусім не быў такім ідэальным прадпрымальнікам, які... Я магу вучыць кагосьці на сваім досведзе, але палову з яго так не трэба рабіць. Паглядзі, як я рабіў, і ніколі так больш не рабі. Таму вось так. Ну так. Ну і, канешне, зараз у краіне працуюць шмат прадпрымальнікаў, якія знаходзяцца ў тым самым становішчы, з якім я знаходзіўся да 17-го года. Маецца на ўвазе, што над імі над цімі вісіць замоклаў меч, ведаюць яны гэта ці не ведаюць? Так, канешне. Ну, мы бачым па навінам, як то адних, то вторых, то трэціх. Вы лічыце, што, в прынцыпе, ну, акрамя, можа, дзяржаўнага, то любы прыватны бізнес юрыдычнага пункту гледжання пры жаданні можна заўсёды знайсці нейкія зачэпкі і падправіць за краты. У Беларусі няма паняцця юрыдычны пункт гледжання. Я не парушаў ніякіх норм, ніякага налоговага заканадаўства. Гэта не перашкодзіла нікому зрабіць тое, што зрабілі. Таму справа не ў нейкіх правілах, якія хтосьці парушаў. Справа ў адносінах сілавых структур да прадпрымальніцкага класа, як да, ну вось, гэта нашая карова, мы яе доім. Ну, таму гэта так. Але бізнес такая істота, якая жыве заўжды і на вайне, і ў Савецкім Саюзе, і ў сучаснай Беларусі. І сучаснай Беларусі значна легчэй, чым у Савецкім Саюзе і на вайне. Ну і традыцыйна ў гэтым нашым праекце мы пытаемся людзей самых розных біяграфій і прафесіяў, як бы вы ацэнілі вось гэтыя 30 гадоў ужо, можа, з больш такога гістарычнага пункту гледжання, менавіта сферу вашу, про якую мы абмяркоўваем, бізнес і эканоміка. Ясна, што для кожнага чалавека 1, 2, 3 гады это значны перыяд, але вот менавіта з таго, якія пункты гледжання, якія перамены адбыліся з беларускім грамадствам, з беларускай эканомікай, з беларускім бізнесам за гэтыя 30 гадоў. Там вот уявіць, якая тады была эканоміка, якая зараз, і што ў гэтым можа знайсці. Ну і як і станоўчага, як і негатыўнага, пра што вы, конечно, кожны дзень расказваеце на сваім канале ці на Белсаце, дзе у вас таксама выходзіць праграма. Калі мы паспрабуем ўсё ж такі так глядзець больш збалансавана, не працаваць ні на які бок, а ўсё ж такі глядзець на нейкія паказнікі, то прыкладна да 2009 года, калі б нехта казаў бы, што мы развіваемся ў эканоміцы і ў бізнесе неяк не так, то паказнікі былі бы супраць яго. У нас была хуткасць развіцця эканомікі вельмі добрая, яна была параўнальная з Літвой, Польшай. Мы трохі пазней пачалі, але калі мы паглядзелі на графік, было бы вельмі падобнае. Мы падгружалі савецкія магутнасці нашы вытворчыя, мы атрымлівалі з Расіі нафту і газ па вельмі спрыяльным для нас цэнам. Расія брала нашыя тавары, і ўсё было вельмі добра. Таму вось гэты кавалачак з 1994 па 2009 мы можам казаць, што так, магчыма, ніводныя дэмакраты ў эканоміцы і ў бізнесе не зрабілі бы лепей. І гэта праўда. Не таму, што разумны Лукашенко. Ну, так склаліся умовы. Так склаліся знешнія умовы. Эканоміка Расіі таксама паказвала у нулявыя годы такія кітайскія тэмпы. Ну, але эканамічнае ядро ўраду беларускага было даволі высокаадукаванае заўсёды. Так. А потым пачаліся праблемы ў Расіі. У 2011 годзе, напэўна, спадар Кудрин выйшаў і сказаў, што ўсё, эканамічны рост у Расіі, вось такі экстэнсіўны, ён скончыўся. Далей трэба рабіць рэформы і інвестыцыі. На што Пуцін сказаў, што не, у нас тут госкарпорацыя, у нас тут вось гэта, мы без цябе неяк там разбіраемся. І разабраўся так, што астатнія вось гэта 10-12 гадоў мы стаім на месцы, і мы,
гниет. Прабачце, не ведаю, як по-беларускі такое непрыгожае слово гниет. Вось. Но эканоміка не расце, і гэта знаходіцца на таком узроўні стагнацыі, калі рынкі то падаюць, то растуць, але мы не рухаемся наперад. І вот астатнія 10-12 гадоў гэта, конечно, страчаныя годы для эканомікі Беларусі, і менавіта ў іх бачны гэта разрыў, як астатняя, наша ўсходняя Еўропа уходзіць кудысьці за гарызонт, а мы так стаім і так только слезінку тут. Ну все, пока-пока. Таму трэба уважліва сачыць менавіта за гэтым. Ну і, канешне, тое, што адбылося ў палітычнай сферы астатнія 5 гадоў, не магло не ўплываць у тым ліку і на прадпрымальніцтва. Гэта, канешне, такі песімізм, такая стагнацыя. Ну, мы разумеем, што да гэтага зараз далучаецца закрыццё межы з Еўропай, якое зараз адбываецца не толькі з ініцыятывы самого Лукашенка, но і з ініцыятывы Захада. Тое адбываецца. Таму, вось, калі б мы паглядзелі на гэта 30 гадоў, магчыма было б раздзяліць на гэта две вялікія часткі. Адна першыя 15 гадоў, калі бы там яго тэрмін скончыўся ў 2010 годзе, то, магчыма, яму стаялі бы помнікі з пункту гледжання эканомікі, развіцця краіны і так далей. І вось гэта астатнія годы, якія ўжо ён перайшоў, ведаеш, у такі статус Брэжнева, і как бы у яго пачаліся такія змены, якія трымаюць краіну, канешне, вось у гэтым становішчы. Ще одна цікавая апошняя, можа, тэма, якую мне вельмі цікава пачуць эканамічны аналіз, бо часам кажуць, што вось, да, калі зменяцца ўлады, прыйдуць рэфарматары, то непазбежна будуць такія там праблемы, сацыяльныя страты, ну, як былі ў 90-е. На што я адказваю, ну, не маючы там эканамічнай адукацыі, але все-таки чытаючы шмат эканамічных артыкулаў, што, ну, шмат ўжо такога падзення-то не можа быць. Прыйдзе зараз дэмакраты з рэформамі, шмат чаго ўжо зроблена, ўжо там на мазах-белазах працуе в 5-10 разоў менш людзей, чым працавала там 89-м. І не будзе ніякай беспрацоўя, не будзе ніякага такого моцнага скарачэння эканомікі. Ці вы згодны з такім падыходам, што рэформы, которые пасля Лукашэнкі будуць, яны не будуць такімі жорсткімі і яны не будуць прыносіць, ну, падзенне жыццёвага ўзроўню? Ну, рэформы заўсёды чагосьці каштуюць, мы разумеем. Так, што гэта не будзе бескаштоўна. Але ў чым вы маеце рацыю ў тым, што, па-першае, палова эканомікі ўжо прыватная. Яе не трэба рэфармаваць, яна ўжо ўстойліва працуюць. Па-другое, ну, мы не пабачым вось такога разрыва, які быў, як кажуць, гаспадарчых сувязей, які быў у пачатку 90-х. Гэта адбывалася не толькі ў Беларусі, гэта адбывалася на ўсей гэтай тэрыторыі краіны, у якой жыло 270 мільёнаў чалавек. Зараз, ну, калі не прыйдуць такія, а я не бачу нейкіх прычын, каб прыйшлі такія элементы, якія бы разарвалі сувязі з Расіяй у адзін дзень. У нас няма такой задачы зараз. Нам трэба неяк зрабіць 2, 3, 4 пастаўнікоў вуглевадародаў, а не аднаго, бо мы залежым ад яго. Да? Нам трэба развіваць экспарт у іншыя краіны, а не толькі ў Расію. Але гэта зусім іншыя задачы, чым былі на пачатку 90-х. І нашы тыя самыя буйныя прадпрыемствы, якія патрабуюць рэфармавання, патрабуюць продажы, шмат якіх з іх, таксама не знаходзяцца ў тым стане, якімі яны былі ў 90-е, калі некуды прадаваць прадукцыю, няма гэтай прадукцыі. Таму мы не знаходзімся ў тым стане, якім былі пачатку 90-х. У нас не будуць такіх рэформ, не трэба такой глыбіні рэформ, якая была ў 90-х. Рэформы будуць чагосьці, канешне, каштаваць, але гэта зусім іншы кошт, чым ён быў у пачатку 90-х, ён непараўнальна іншы. Тады адбылося мінус 40% у эканоміцы Беларусі. Ну, Вялікая дэпрэсія ў ЗША это мінус 50%. Гэта былі параўнальныя рэчы. У нас пытанне ідзе аб тым, што мы зараз стаім на месцы, і каб нам расці, трэба нешта зрабіць з эканомікай. Але гэта не пытанне нават 10%. Ну, калі мы патрабуем якісьці такіх лічбавых параўнанняў, то яны вось такія. Таму вось так, такой адказ. Дзякуй, Александр, за такую грунтоўную шчырую размову. Сёння наш гость Мікалай Халезін.
Мікалай, прывітанне. Прывітанне, Віталь. Мікалай нарадзіўся ў Менску ў 1964 годзе. Беларускі журналіст і сцэнарыст, мастацкі кіраўнік свабоднага тэатру. Вучыўся на эканамічным факультэце Інстытуту народнай гаспадаркі, але пасля 3-го курсу кінуў вучобу, каб заняцца творчасцю. Працаваў у газетах «Імя», «Наша свабода», быў намеснікам галоўнага рэдактара газеты «Навіны». Адзін з сябраў арганізацыйнага камітэту грамадзянскай ініцыятывы «Хартыя-97». У 2005 годзе Мікалай разам з сваёй жонкай Натальяй Калідой заснавалі свабодны тэатр, які атрымаў шырокую вядомасць у Беларусі і замежжы. Пасля прэзідэнцкіх выбараў 2010 году вымушаны быў з'ехаць. З таго часу не пражывае ў Беларусі. Давайте пачнем, можа, з пачатку 90-х. Вы ўжо былі тады, даволі дарослым чалавекам. Як вы ўспрынялі незалежнасць у 91 годзе? І, можа, нават першае пытанне, сыходзячы з вашай біяграфіі, які такі паварот? Чаму вы паступілі на эканамічную, народную гаспадарку і раптам уцяклі ў творчасць? І, дарэчы, трэба народу сказаць, што мы здымаем гэтыя кадры ў музеі вольнай Беларусі ў Варшаве, дзе ў гэтыя дні адбываецца выстава, прысвечаная жыццю Олеся Пушкина, так что вот такое творчее асяроддзе для творчего человека. Як вы стали творчим человеком? Первое, что я хочу сказать, что давай мы с тобой на «ты» много-много-много лет, даже неприличное количество. Давай будем на «ты» продолжать. Знаешь, у меня ситуация была, когда я понимал, что я не экономист, я не бухгалтер, я это осознавал, я пошел... На неком курсе, да, вы это Нет, я вот прямо когда шел, я уже понимал. И я подумал, что ладно, я все равно отучусь. Мама хотела, чтобы я получил высшее образование. Я такой, да, окей. И в какой-то момент я просто понял, что я больше не могу, я не выдерживаю. И мама меня поняла, и она мне сказала: сынок, твое психическое здоровье мне гораздо важнее, чем твой диплом. Поэтому делай как хочешь, и я приму твое любое решение. Я забрал документы. И парадокс в том, что буквально через год я уже начал преподавать. Сначала в Институте современных знаний, а сейчас на сегодняшний день это уже университеты, по-моему, 16 стран в разных. Но преподаю я, конечно, другие вещи, да, то есть это и драматургию, и режиссуру, и актерское мастерство, и получается, что мне оказалось комфортно в творческой среде, то есть я сразу туда как-то занырнул и почувствовал, что прям вот я теперь я спокойно, я дома как бы. А як туды можно было занырнуть без адукации, отповедно? Причем это было любопытно. Мне кто-то предложил нам с другом с моим помочь сделать спектакль. Тогда это было такой театр-студия в Дворце железнодорожников. Там работал Витас Григолюнас, и Леонид Зинерштейн директором был. И мы туда пришли и сделали сценографию для спектакля. Просто придумали, потому что он был архитектор, я был художник, и мы как бы очень легко с этим справились. А дальше началась такая достаточно любопытная жизнь. Мы стали работать, я уже остался один, Юра ушел работать в кино. И в какой-то момент мы начали преобразовывать этот театр в профессиональный. И мы создали альтернативный театр, который был таким культовым местом. Мы получили место на Верах Оружий в одном из проектных институтов, где потом стал Приорбанк и этот Райфайзенбанк. И мы создали там театр. Я снимал с французами кино, документальных 9 фильмов, мы заработали денег. Леонид Зинерштейн занимался ремонтом и реконструкцией. Это был конец 80-х, начало 90-х. Мы закончили стройку в 90-м, и мы уже начали работать. В 92-м я открыл галерею там же в театре. Потом начал уже карьеру художника в современном искусстве, как бы. И вот это все как-то, все одно начало с другим складываться. И вдруг в 94 году, после известных выборов... Дойдем еще, может быть, больше про эту контркультурную сцену в Беларуси. Я думаю, особливо молодым людям будет цікаво ведать, как это выглядало в час перемен, в час початку этой советской перебудовы, а потом уже первых годов незалежности. И наколькі это было, таким міжсабойчык для широкого, узкого кола широко ведомых людей, это захопило некие больше широкие народные массы? Нет, это сразу стало, это знаешь, как будто мы ворвались, прям ворвались в театральную среду,
И в это же время, например, Мазынский Валерий открыл свой театр, белорусский театр белорусской драматургии вот в конце Кропоткина. А мы здесь открыли, и у нас и там же открылся еще молодежный театр. Получалось, что мы выстраивали такой Бродвей, не Бродвей, такой белорусский Бродвей, да. И это было таким, вот если говорить о прогрессивных таких людях, то они, в принципе, ходили как раз в наши театры. Потому что это было модно, это было престижно, это было интересно, это было современно, и это не было вот таким консервативным старым театром. Но, естественно, пришло время это заканчивать, потому что власть сменилась, и в один день у нас прекратилось все финансирование, какие-то возможности выживания и так далее. А финансирование было державным, неких приватных спонсоров? Нет, частным. Мы собрали вокруг себя круг бизнесменов, и у меня еще были бизнесмены, которые финансировали выставки. И это было время, в которое сейчас сложно поверить. У меня стояла очередь из спонсоров. Не я стоял в очереди, и я выбирал, кто мне будет следующую выставку финансировать, а кто будет выездную выставку где-то за границей финансировать. В общем, это была такая парадоксальная история. Потому что и самое главное было для бизнесменов, это чтобы я их пустил до выставки заранее, чтобы они могли выбрать работы, которые они купят. А чему это было им важно? Это было альбо панты, альбо імідж, альбо яны хотели так долучиться до чогось высокого. Вот мы такие низкие, занимаемся бизнесом, а вот тут мы как бы выправляемся тем, что долучаемся до культуры, да? У них это, как говорили, да, потому что я могу, да, потому что они могли себе позволить покупать уже современное искусство, у них были деньги. И в сравнении с этим денег требовалось не так много тогда на искусство. Это были достаточно такие скромные деньги. Нагадаю глядачам нашим, что средний заробок початку 90-х был 20-30 долларов в месяц, так что 100 долларов выглядали дикой суммой. Была одна выставка, это была выставка Владимира Соловьева, художника из Витебска, который был главным художником Колосовского театра, и он был уникальным художником. Это был такой абстракционист такой школы Кандинского, который сохранился, вот прям, он был пожилой, я сделал его сольную выставку, и это была первая и единственная выставка в Беларуси, на которой все до единой работы были проданы до открытия выставки. И я ему привез сумку с деньгами домой. А он такой засунул ее под этот самый стол и такой: спасибо. Это странное время. Оно, с одной стороны, было чудовищным, потому что это, вот это переломы, изломы, да, какие-то. Кто-то терял деньги, которые накопил там за всю жизнь. Кого-то там, как меня там прессовали чеченцы там за заработанные деньги. То есть, это такое странное, когда вокруг все происходит одновременно. И при этом открываются невероятные возможности. То есть у тебя одновременно возможности, одновременно рэкет, одновременно все одновременно. Такой полноты жизни я больше не ощущал, что прям ты, вот как будто ты в гуще чего-то находишься. Вот у нас в попереднім выпуску нашего гэтага проекту Светлана Курт сказала, что да, за гэтые 3-5 гадоў пачатку 90-х мы проживали столькі, колькі люди не сучасныя не прожили за 20-30 гадоў. Это точно, совершенно. И я тебе скажу, когда позже начали называть вот эти вот 91-94 годами белорусского ренессанса, это реально правда. Это, оно звучит, конечно, пафосно и смешно, но это так, потому что ты мог просто прийти в музей и сказать: я хочу здесь выставку провести. Говорит: ты проводи. У тебя есть деньги? Да, давай проводи. Ты хочешь концерт сделать? Я позвонил группе Лайбах и спросил: вы можете сыграть последний концерт вашего мирового тура в Минске? Они сказали: да. Сколько это будет стоить? Они назвали сумму, то есть суммарно нам все обошлось в $10 000. Это то, что сейчас ты по райдеру не купишь там поесть столько музыкантам, да? И мы провели его, там просто вынесли зал вообще
в Дворце профсоюзов. И они потом сказали, что это будет завершающий концерт мирового тура, и мы хотим следом опять там играть каждый год. То есть, и до сих пор мы иногда контачим с ними. Вось уже зараз, живучи ў Лондоне, уже, каб закрыть эту тему, вы можете знаходзіць нейкія параллели? Вам, безумоўна, тебе, безумоўна, прыходзяць нейкія думкі на гэты конт, што вот гэтыя свабодныя часы Беларусі в мастацкім сэнсе неяк с Заходом сегодняшними они проводятся некие параллели? Знаешь, с одной стороны в лучшую сторону, а с другой стороны в худшую. Мне не очень нравится, что вот эта эпоха большого стиля прошла. При том, что мы вписаны вот в самую элиту мирового театра, вот самый верхний, да, там у нас на премьеру приезжает от 50 до 70 ревьюеров, то есть критиков из разных мировых изданий. Это такой самый высокий статус, то есть так приходит, например, Национальный театр Великобритании. Но при этом ты понимаешь, что ты стал таким пленником очень многих вещей, очень многих оговорок, да, то есть ты понимаешь, что это время, когда тебе нужно планировать задолго, тебе нужен бюджет, что бы ты ни сделал, даже если ты хочешь сделать камерный маленький спектакль, он будет стоить сотни тысяч фунтов. Если ты делаешь оперу, то опера обошлась нам в 1 000 000 фунтов. То есть это уже другое, ты хочешь спонтанности. Ты хочешь чего-то быстрого, то, что было, да, вот этого полета быстрого. Может, это плата за статус уже какая-то? Да, это плата за статус, и ты с такой легкой ностальгией вспоминаешь прошлое, потому что, ну вот представь себе, мы делаем спектакль в 2005 году, «Быть Гарольдом Пинтером», он обошелся нам что-то в $2000, весь бюджет. И мы делаем спектакль «Поколение Ржинска», который обошелся нам в $700, весь бюджет. И эти два спектакля получают в Лондоне на первых гастролях 2 5-звездочных оценки сразу от Guardian, от самого главного критика. И начинают потом объезжать просто весь мир. 5 континентов эти спектакли проехали. То есть стоили они нисколько. То есть, но они стоили вот этого энтузиазма. Я не очень люблю энтузиазм, я люблю больше профессионализм. Но тот энтузиазм, он был обусловлен нашей невозможностью там, использовать там, какие-то средства серьезные и так далее. Мы больше фантазировали, мы больше как бы быстро реагировали. Сейчас ты реагируешь медленнее, сейчас ты тоже креативен, но ты креативен поступательно. Ты это наворачиваешь, как что называется, на классе, да? Как вот в футболе. Да? Ну и вот пришел той самый 94 год. Як ты это все успрынял? Маецца на увазе, я всем удзельнікам нашего проекта задаю это пытанне з таго пункту гледжання, што хтосьці ўжо чакаў, хтосьці хадзіл па кватэрах, збіраў подпісы і был гатовы. Для кагосьці гэта был поўны шок. І раскіданне вось гэтых меркаванняў вельмі вялікае. У тебе які вариант? Я был знаком на тот момент уже с Станиславом Станиславовичем Шушкевичем. Я понимал, что я буду голосовать за него. Я мечтал, чтобы он стал президентом. Мне этого очень хотелось. Я думал, что тогда мы можем... Потом мы с Юрой Дракохрустом как-то однажды обсуждали это, году в 95-м. И я говорю, почему ты голосовал за Шушкевича? Он говорит, а ты почему? И мы оба сказали одно и то же. Потому что от него не исходило опасности. Мы понимали, что он не будет нас душить, гонять по Беларуси. Там, это не Кебич, это не Поздняк, это не Лукашенко. Это просто человек спокойный, адекватный, ученый. И ты на это закладываешься, ставишь. И когда объявляется Лукашенко, ты понимаешь, что, ну, похоже, мы пришли к какому-то рубежу, за которым будет все по-другому. И так оно и получилось. Так не было враження, что пару годиков его скинуть? Было. Ой, у меня были такие откровения. Первое, я знал, что через 2 года его не будет, потому что он просто не выдержит. Я помню, как и подруга его мамы сказала нам в его Александрии, мы туда приехали там разведывать, что и как, и она сказала, ну, не будет Сашки праз год, может, праз 2. Я говорю, почему? Она говорит, не умеет он. И вот это не умеет он, я как-то в это верил.
Но потом я поехал на стажировку в газету «Выборче», и мы сидим с Адамом Михником в его кабинете, что-то выпиваем виски, разговариваем. И я говорю, что вот это был 96-й год. Я говорю, Адам... Ну, до референдума или после? После. Я говорю, вот все ему, каюк. Адам говорит, он сидит так, крутит свои эти кудри. И говорит, не, Коля, не. Я говорю, что не? А сколько лет? Я говорю, нету, экономических предпосылок нет, ничего нет, он не выживет. Он говорит, 16 лет. Мне стало страшно реально. Я говорю, ты что, шутишь, что ли? Какие 16 лет? А получилось 30, понимаешь? И вот ты тады, как бы еще один поворот жыцці, не от экономицы пошли в творчесть, и в 94-м, 5-м, 6-м вся краіна цябе уже ведае як журналіста. Что туды прывяло? Захотелось, просто убачил гэтыя падзеі, якія жывуць, и захотелось выказываться? Нет, у меня были самые разные мысли. От мысли уехать, до мыслей начать заниматься бизнесом, до мыслей что-то создавать совсем из другой сфере. Но тут мне позвонил Петя Марцев. И Петя сказал, я хочу, чтобы ты мне сделал газету. Я говорю, Петя, так это не работает, я никогда не работал в журналистике. Он говорит, я поэтому и хочу, чтобы ты мне ее сделал. Я приехал к нему, он говорит, что тебе для этого нужно? Я говорю, а что за газета? Он говорит, вот приложение к БДГ, имя. Это газета про рекламу. Я говорю, мне вообще не интересно про рекламу. Ну, вообще никак. Он говорит, а это будет про рекламу, но через персону. Я говорю, ну и сколько мы тут, 20 персон в этой рекламе? Ну, тогда нас на тот момент, сколько там было этих рекламных кампаний? Ну, десяток там. Я говорю, не очень интересно. Он говорит, давай, если ты предложишь мне какой-то концепт шире, то я, может быть, и соглашусь, потому что мне главное, чтобы это было через человека, потому что я чувствую, что это может сработать. Что тебе для этого надо? Я говорю, мне нужна команда. Он говорит, хорошо, давай так, вот смотри, вот Саша Федута. Я тут поморщился, что Саша, ну, только от администрации сошел. Да, Саша. Я привел Диму Плакса, привел Катю Высоцкую, еще был Юра Дракохруст и сам Петя. И мы закрылись на неделю в кабинете Марцева. То есть мы только выходили домой, уезжали ночевать и возвращались. И нам туда приносили кофе, еду. Это мы вообще никуда. Только каву, да? Да. Только каву? Да. И ну, какую-то еду, знаешь, такую, типа... Не, маю на увазі алкоголя не было? Нет, вообще. Прям вот реально маниакальная работа. И мы придумали газету «Имя» от первой страницы до последней. Все рубрикации, и все они вышли, и все... Потом только чуть-чуть корректировалось. И пошел первый номер. Я был главным редактором, и после первого номера я сказал, я не буду главным редактором. Я хочу сам писать, я не хочу сидеть и редактировать. Я это отрядил Кате Высоцкая, она стала работать главным редактором, то есть сидеть и редактировать материалы. У нас не было такого, что главный редактор – это такая фигура там влияния. А ты робил гэтые славутые коллажи. Это я делал тоже, да. И я потом начал писать материалы, потом это все превратилось в такой газету-клуб, да, то есть как бы каждого, Петя сказал, БДГ это информация, а тут я хочу, чтобы было что-то более живое. Я говорю, давай мы сделаем так, чтобы каждый журналист, который будет в газете «Имя», он станет звездой. Он говорит, давай. Мы начали раскидывать рубрики по людям и сразу олицетворять этими людьми. И любопытная реакция, читатели начали писать конкретно журналистам письма. Вот тебе письмо, вот тебе письмо. И это превратилось в такой, знаешь, клуб, к которому все читатели хотели примкнуть. Вот прямо участвовать как-то, да. Там, например, Илья Прохоров, который сейчас Бробекере открыл, Илья, тогда мы делали для него проект, где он все испытывал на себе. Он просил милостыню, я его сдавал в вытрезвитель, потом он тонул, потом ночевал на кладбище, прочее. Тоже 2 месяца человек звезда, а у него уже автографы берут. Да, то есть... Можно сказать, что это не только был уникальный проект, але я хочу больше широко задать, что журналистика тых середины и конца 90-х, ну до того, как все задавили,
гэта была некая вяршыня беларускай журналістыкі за незалежны час? Да, однозначно. Чаму? Однозначно. Потому что все было можно, потому что мы конкурировали, ну даже не как конкурировали, мы ведь не конкурировали, потому что я всегда... Мы дополняли, газета «Свобода» дополняла БДГ. Я всегда... Мы в «Свободе» про одно, вы БДГ про другое. Абсолютно. Я всегда читал, что писал ты, я всегда читал, что писал Олежка Груздилович, я всегда читал, что думает Герменчук, приезжал к вам в редакцию, терли, переговаривались, что-то чем-то делились, разъезжались опять все подальше, и этот пул работал. Он работал очень креативно. И вспомни тогда, и «Свободные новости» были на хорошем уровне, и «Белорусы», и «Рынок», и ну вот просто как бы все потихоньку вот так поднималось, да, как будто там... Но это и было понятно, что это закончится, потому что не могло это выжить. Ну вот, например, газета «Имя», которая была, по сути, такой светской газетой, да, пусть и общественно-политической, но светской. Какая светская газета при Лукашенко? Ну, какое имя вообще? Если он имена даже с названия улиц поубирал. Ну. И все, и поэтому стало понятно, что все, этому... Коллеги, он кажется, есть только один политик. Да, так и есть, так и есть. Он пытается как бы быть одним, и поэтому он конкурирует, допустим, с Машеровым, переименовывая улицу, с Коренной он конкурирует. То есть, и поэтому было понятно, что это все. И то же самое было и со «Свободой». Ведь я тогда ушел и перешел и в «Свободу», и потом это стало «Новины». И мы пытались как бы, но все безуспешно. Я помню в одном из интервью, боюсь сказать, может быть, нават мне, Петр Марцев сказал, что вот БДГ ніколі не закрыюць, паколькі адкуль яны яшчэ будуць даведавацца правду и сапраўдны анализ. Была такая иллюзия, что им это трэба. Была такая иллюзия. Все думали, что да, есть какой-то пузырь, в котором мы будем жить. А знаешь, откуда это пришло? Это пришло из Совка. Когда в Совке были такие, и Петя очень четко так думал, что это так и будет. Вот в Совке, помнишь, были «Огонек», литературная газета, которым было Крамола позволено там больше, чем другим. Газета, журнал «Новый мир». Вот одна газета, один еженедельник, один журнал, вот все по одному. Но это был совок, который контролировал все. А здесь желание контролировать одного человека. И он это все просто зарубил. И да, это были... Я вплоть до того, что я помню и ваши все публикации, какие основные, и вспомнить, сколько дискутировали, сколько были всякие эти съезды Бажа, где реально шли дискуссии. И был один момент потрясающий, когда на съезд Бажа приехали 3 человека. Голембиовский, Симонов и Панфилов, который расследовательский, этот центр в России. И тогда же это было при Ельцине, и они втроем устроили нам какую-то такую лекцию о журналистике. Приехали русские либеральные журналисты научить колхозную Беларусь. Туземцев научить, как же. И я сижу, слушаю, и мне становится муторно, и я встаю и говорю, а вам не кажется, что пройдет время, и белорусские журналисты будут ездить в Смоленскую область и учить ваших журналистов? И Голембиовский говорит: Николай, ты не прав. Мы прошли точку невозврата. И вот сейчас я сижу и понимаю, вот их точка невозврата. Вот куда это все пришло, вот чем это закончилось. Никого из этих героев уже нет. Всех их изданий больше не существует. Абавязковае, можна сказаць, пытанне в нашым гэтым праекце, наколькі ўражанні пра Лукашэнку пры нейкіх асабістых кантактах яны былі, ну не абавязкова там, безумоўна, сам насам, але в нейкіх сітуацыях, в нейкіх калектывах, што першае запомнілася, што адразу кинулось в очі? Они были еще до того, как он стал президентом, он был еще этим кандидатом. Я помню, как... Демократичным. Да. И я помню еще, когда мы первый раз пожал ему руку, и я еще офигел, что его рука вот так захлестнула всю мою руку, то есть с его этой лапой. Да? И при этом я присутствовал при одном моменте, который был очень... Меня очень так... Это когда он коррупционный доклад прочитал. Когда он прочитал коррупционный доклад, и когда Карпенко ему сказал, Карпенко же там профигурировал в этом докладе, то есть, и он вернулся из Молодечно, приезжает, и ему говорят, вот, вышло про тебя там. И он подходит в фойе Верховного Совета
И он так подходит к нему, а помнишь же, Карп был огромный. Да. И он такого прижал и говорит: я тебя вмажу сейчас вот в этот бетонную, вот это, в мраморную эту колонну. И тот замолчал такой. И я помню, был депутат от Молодечно, милиционер, как его, не Станкевич. Да. И он приходит и говорит: 40 минут тот слова не мог сказать. У него перемкнуло, и он не мог. Потому что Карпенко, эта фигура была фигура во всем, да. И это было таким очень жестким намеком, что может быть тебе плохо, да. Но Карп бы никогда не стал его там просто бить или там это самое, он просто мог его политически там уничтожить, да. И время-то было такое странное. Однажды я написал материал про то, как гайдукевичцы получили от Жириновского этот ярлык на охрану Ждановичей, и они там зарабатывали деньги. Я про это написал, и написал про то, как эти куши делились, как это все. И приходит Гайдукевич со своими, старший еще папа, со своими какими-то там толстолобиками. Соратниками. Соратниками, да. Как он говорил, секретари, это мои секретари. Они пришли меня бить как бы в редакцию. И в это время заходит Карпенко. Мы были друзьями с ним, очень близкими. И заходит Карпенко, и он смотрит на Гайдукевича и меня спрашивает: а ты что здесь он делает? Я говорю: пришли меня бить. Он подходит и говорит: а ты что сюда пришел? А Гайдукевич говорит: поблагодарить Халезина за публикацию. Он говорит: а где шампанское? Тут стоит. Он говорит: шампанское где? И он говорит этим своим толстолобикам: принесите 2 бутылки шампанского. Все убегают в магазин, возвращаются с шампанским. Карп берет шампанское, дает мне и говорит, и спрашивает Гайдукевича: поблагодарил? Он говорит: да. Можешь идти. И тот пошел понуро, потому что он понимал, что вес Карпенко, он... Знаешь, это был уникальный человек, который, мне кажется, если бы он стал президентом, то это была бы другая история, потому что он был авторитетом во всех сферах. Он был член Кор Академии наук, реальный. Он возглавлял этот завод по порошковой металлургии, который просто процветал. Он был удачным мэром Молодечно. Он проводил эти фестиваль «Помощь Молодечно-93». Он был судьей всесоюзной категории по футболу. То есть, это просто человек... Старшиня комиссии в Верховном Совете по промысловости. Да, а его боялись уголовники, потому что они говорили: братья Карпенко в заводском районе, это на шариках, это не дай божок, то есть, потому что они там гоняли всю эту танцплощадку корчить. И поэтому это была такая тоже история своя. И мне потом было печально, что вот все эти истории закончились, да, и то, что его тоже убили, в этом я не сомневаюсь, потому что я потом говорил с врачом, который тоже внезапно умер, и он сказал: у него разорвалась височная артерия. Я не знаю, какой должен быть взрыв адреналина внутри, который бы разорвал височную артерию, которая одна из самых крепких. То есть этого не может быть без препаратов специальных. Коли ж мы кажем про варианты, то які кожного свой год, які, по-твоему, год, коли все пошло так не в той бок, что уже стало незворотным? 96-й. 96-й? Некоторые кажут, на Второй референдум. Второй референдум, когда приехали и отмазали. И я помню, как мы еще на войсковом... Давай докладним для глядачов. Приехали, российский десант. Да, Черномырдин, Строев и Селезнев. Это 2 спикера Думы и премьер-министр. И они приехали и начали разводить на переговорах нашу оппозицию, которая не выдержала. И не выдержал Шарецкий, который ночью, он уже там засыпал. Это было на Войсковом переулке, в этой резиденции Совмина. Это было ночью до 7 утра. И все закончилось капитуляцией демократических сил. И Лукашенко на этом выиграл. И стало понятно, что все пойдет по другому какому-то сценарию. И по очень тяжелому. И потом уже начались его попытки уйти в Россию, стать там президентом, которые многие думали, что это все шутки. Это были не шутки. И ты помнишь, как Чубайс остановил тогда этот союзный договор, по которому Лука мог запросто баллотироваться в президенты там, и он бы обыграл Ельцина, потому что у него была там популярность реально очень высокая. Треба ж вспомнить эту славутую фразу, якую, по-моему, засвечивал
Федута, да, что для меня Беларусь пройденный этап, Да, сказал да, Лукашенко да. при людях. Да. И потом, и вот сразу после этого начались попытки покупок журналистов. Я помню, как нас привезли в Степянке тоже на какую-то дачу Совмина, и там были... Все это возглавлял Коноплев. Нас было 10 журналистов. Там был Коноплев, Малумов, Урал Латыпов, Паша Якубович и так далее. То есть там тоже человек 10. И там был накрыт стол, как будто это скатерть-самобранка, блин. И баня работала. И залейся алкоголя. И нас начали покупать. Но тогда это было перед референдумом. Мне там Латыпов сообщил, что будет референдум. Никто еще этого не знал. Я у него спросил, он промолчал. Потом он знал, что стоят жучки. Потом он тронул меня так за ногу и сказал: бля, ну все. Я понимал, что это уже будет. После первого референдума было понятно, что второй фальсифицирует полностью. А ты с одним из эфиров сказал, что, вот рассказываючи про гэты стол широкий, что, ну, больше там, ну, за себе ты сказал, что, ты, конечно, сказал, что там, и, типа, идите вы, а некоторые, на твою думку, погодились. А як это стало, как бы тебе, ну, как бы, просто по их денег прочел? Например, одна из журналисток завела сразу роман с одним из депутатов, который там был. То есть там и стало, это было РИА Новости, и там сразу стали материалы, стали понятны. Там заказуха такая пошла уже. То бок калісьці яны журналістамі больш тонко працавалі, чым зараз, да? Конечно, все было видно, знаешь, это же было видно сразу, кто ушел, уходил. Вот помнишь, как Леня Свиридов был, да, на РТР? Вот Ступников всю принципиальную позицию, а Леня все время вот как бы на это. И получается, что ты такой видишь, ну да, понятно, поэтому Леню допускают на те или иные ивенты, да, а Ступникова, например, нет, да. И это было везде всегда видно, то есть никто никогда ничего особо тогда не скрывал, потому что никто еще не понимал, что это реально диктатура. Все думали, что это такое, знаешь, отрыжка коммунизма. То есть вот такие кебичевские какие-то муть какая-то. А оказалось, что нет. Оказалось, что если ты там продавался, то ты уже продавался с концами. И это было очень неприятно, потому что при этом было, знаешь, что было легче, что тогда никто ничего не скрывал. И если там у кого-то были отношения, там, к слову сказать, я встретил Коноплева потом в парламенте, и он мне говорит: ну как вы там? Он говорит: Саше понравились твои анекдоты. То есть я понимаю, что Саша слушал, бляха, эту запись. Ну это смешно вообще. Что там слушать было? Он говорит: ну и что ты думаешь? Я говорю: а я не думаю, я говорю, я даю слово, что я месяц про вас не буду писать, а потом вернусь к этому, потому что я у вас поел. Поэтому я... И вот в конце 90-х один за одним зачиняются все проекты, все незалежные газеты. И что потом? И вот ты снова вернулся в певном сенсе мастацтва. Я еще маю на увазі до Хартии. Это был еще период Хартии, когда еще Хартия была в здравом рассудке. И, ну, это первое время, 97-й... Колено было створено, нагадаем нашим. 97-й год. Это 97-й год, и тогда подписало ее 100 человек, в том числе я. Там собирали много подписей, там какие-то тысячи были подписей, но первые 100 человек это были ведущие политики, общественные деятели. Там помогал текст, не помогал, а по сути курировал создание этого текста Володя Мацкевич, который сейчас в тюрьме. Мы все там приложились к ее редактуре этого текста. Подписали первых 100 человек, я был в том числе. И тогда же вот было какое-то желание отыграть все на улице. И поэтому мы создали сначала «Зубр», потом мы создали «Марш Свободы-1», потом «Марш Свободы-2», 25 тысяч человек, потом 40 тысяч человек, побоище,
Зубр, который, в принципе, к 2001 году уже накрыл всю Беларусь, это было порядка 12 тысяч активистов. Это был огромный массив информационных носителей и всяких листовок, и наклеек, и газет, и чего-то. Это было просто как фабрика работала, безумная совершенно типография. Мы грузили 3 типографии одновременно. И в итоге получилось, что мы в 2001 году выборы, мы захватываем с Зубрами Дворец профсоюзов и думаем, что нас поддержат политики, а политиками уже кировал Василий Леонов. И он сказал: ой, у меня носки промокли, и они все свалили. И мы остались там одни, окруженные ОМОНом. ОМОН не стал нас оттуда выбивать. Они попытались, но ночью поняли, что там тоже не шуточная история, потому что там были тоже люди подготовленные. Потом в итоге вышел, был под обед. Под обед тогда руководил ОМОНом. Я вышел, пошел навстречу с некоторыми политиками и с некоторыми дипломатами, чтобы обговорить, что мы будем делать, рассказать. Я сказал, что мы будем выводить людей оттуда, потому что, риски высокие, политиков нету, они убежали, Мы понимали, что, все, беда, это кандидат, Гончарик, то есть профсоюзы. И я вернулся, под обед стоял около входа, он сказал: туда ты не войдешь. Я сказал, что я выведу людей сейчас. Он сказал: если ты выведешь, то я буду тебе обязан. Я пошел, сказал речь перед Зубрами, они сказали: да, будем уходить, и мы организованно оттуда вышли. И некоторые ОМОНовцы стояли и аплодировали. То есть они не верили, что мы могли вот так взять здание, полностью поставить его под контроль, і ті так оцінили, що... А на що ви различили, маю на увазі в політичному сенсі? Напевно, зробити цей крок спочатку треба було как-то домовитися з тим же Гончариком, з його командою. Так мы договорились. Мы не только с Гончариком, с руководителями партии договорились. Но... И что далее? У нас был расчет такой. Как правило, помнишь же, выборы, на следующий день журналисты уезжают. Последняя присуха, и журналисты мировых СМИ уезжают. Мы думали, что мы таким образом возьмем это самое, сделаем такой штаб. Он находится прямо рядом с Центросберкомом. Политики будут там, под нашим крылом условным, таким полусиловым. И при этом начнется какая-то дискуссия. Да, и пресса будет при этом присутствовать. И пресса не уедет в мировые издания. Но политики ушли. Понятно стало, что это просто молодежная организация активистов. И понятно было, что никто с нами разговаривать уже не будет. То есть там понятно было, что в какой-то момент просто они включат, закидают все слезоточивым газом, и нас оттуда выкурят. Ну, тогда еще, видишь, не сильно сажали, то есть еще были такие лайт-времена, и так бы сейчас бы мы все уже, там бы все сидели, по 20 лет, Еще один ключевой пункт. Выборы у нас же все життя, знаешь. От выборов до выборов. Да. Некоторые кажуть, кто-то в житті, умовно скажем, съездил в отпочинок, дитё народилось, а мы меряем выборами. Нет, да ты вспомни. Первый год, 6-й год, 10-й, у тебя в голове все время вот это вот... Вехи такие у политично таких активных людей. И вот 10-й год. И вот 10-й год, коли та самая площадь, и коли, наколькі я памятаю, с некими пригодами ты утекаешь с Беларуси. Как это все было? Да. Мы сначала не убежали из Беларуси. Мы сначала, Паша Селин вел на НТВ программу. Это еще была демократическая программа. Не помню, как она называлась. Такое ток-шоу, в котором участвует много политиков. И вот проходят выборы, он звонит, Наташу арестовывают. Потом ее выпускают, это судья Шабуня, та самая, которая сажала потом всех подряд. Потому что у Наташи ее судили, она была каледа, но не Наталья Андреевна, а типа Светлана Петровна из города Жодино. Потому что 2 каледы оказалось в камерах, и их развели по разным судам, а их дела по разным этим самым. И судья вызвала этих ментов, которые ее арестовывали, наорала на них, что вы меня уже подставляете, чтобы я по подложным документам судила. Вызвала ее, сказала: вам штраф. Дали штраф, и ее отпустили.
И я дома, у нас уже ломятся в дом ОМОН, потом там у нас лает собака, они думают, что дома никого нет, уезжают, еще не понимая, что и кто. В общем, Наташа возвращается, и мы потом бежим оттуда к нашему другу за городом, который живет в его дом в лесу. Потом мы едем в Москву на это ток-шоу к Селину. Там разгорается просто какой-то безумный шабаш, потому что там эти Проханов, Митрофанов, вот эти все. Я на них кричу, чуть не матом, там, это все в эфире. В общем, это было какой-то вот вакханалия, которую сейчас представить тоже невозможно. Ну, то есть, наверное, это был вот уже такой последний, знаешь, отголосок. И в итоге мы по подложным паспортам как выезжали, так и по подложным паспортам возвращаемся в Минск и понимаем, что надо уезжать. Потому что у нас с 3 числа мы должны вылетать из Минска в Нью-Йорк на гастроли. И нам нужно вывозить еще и труппу. И, в общем, мы едем, наш друг везет нас в 31 декабря, везет нас к границе с Россией. Из Москвы приезжает Наташин родственник на минивэне с российскими номерами, сажают нас туда, я лежу на полу минивэна, сверху одеяло, сверху ребенок, младшая дочь, Наташа, и ее дядя, и муж ее сестры. И мы выезжаем через границу. И в 20 минут первого специально, и чтобы проехать, когда там, наверное, менты будут бухать. И действительно стоят 2 джипа, менты бухают из горла, а мы проезжаем. Но потом он сказал, что даже если бы меня тормознули, я бы не останавливался, потому что у меня российские номера, я еду на российскую территорию, я бы там втопил, говорит, они бы за мной не погнались по российским дорогам. И 3 числа мы вылетаем из Нью-Йорка в Нью-Йорк из Москвы, еще стояли, очковали на аэропорту, потому что мы не знали, базы уже объединили или нет информационные. И вот у тебя смотрят на паспорт, смотрят на тебя и смотрят в компьютер. И ты стоишь, и у тебя, знаешь, все по ногам течет. И ты думаешь, сейчас... И мы вылетаем, и в самолете уже выдохнули. І вилітає вся наша трупа із Москви. Я думаю, саме час зараз глянути фільм «Коннекшн», яким Миколай Халезін загуляв головну роль, а другу головну роль грав Джуд Лоу. А 3-ю роль играла моя дочь Даниэла. Друг, извини, мне надо в другой самолет пересесть. Лететь дальше, лететь. У меня времени 20 минут всего осталось. You're fine. You want to go down here? Лететь. You want to follow me? Border control's this way. All airports are the same. You just follow the crowd. Я с гастролей лечу. Из Нью-Йорка, понимаешь? Нью-Йорк. Из Нью-Йорка, это в театр гастроли. Theater? Да. You went to the theater in New York? Да. Сейчас прилечу домой и оттуда через 3 дня полечу в Варшаву, в Польшу спектакль ставить. I was there for nearly 3 weeks. I didn't get to see a single play, and I love the theater. Пилоты шли, смотрели на тебя. Не в авиации служишь, нет? Не пилот? Flying? Нет, да. Авиация, да? I hate flying, to be honest. I spent half my life in airports. А я служил 2 года в армии, в авиации. Понимаешь? Мы с тобой вроде коллеги, как, понимаешь? Я помню, який був такий позитивний шок Білорусь, Джуд Лоу. Ми не були розбещені увагою таких сусвітних зорок, але у мене до цього питання інше. От здимаючи такий фільм у 13-му годі, я поглядів докладніше, вже 13-й, не одразу в 11-м. Ці ти мог тоді подумати, що з того часу ти так і не приїдеш в Білорусь до гэтага часу? Нет, ты знаешь, ведь мы оказались, когда в Нью-Йорке, нам там компания адвокатская, в которой работал до выборов президентских Барак Хусейн Обама, они нам предлагали остаться всему театру, и они бы нам за месяц сделали все документы, то есть вся труппа отказалась, все вернулись домой. Мы не могли вернуться, потому что мне уже от Рощенков передавалось с тюрьмы, что у него на допросах про меня разговор, про Наташу. В общем, это целая была история. И мы из Америки прилетели в Британию, еще слетали в Гонконг на гастроли, вернулись опять в Британию. Опять в апреле отыграли спектакли в Америке опять. Вернулись опять в Британию и думаем, мы уже к дому едем. То есть
а там ничего не происходит. То есть все получают уголовные сроки. Мы думали, что будут, знаешь, как всегда, по 15 суток, и потом и мы вернемся втихаря, все нормально. Нет, оказалось, что уже уголовные дела. Это был 10-й, 11-й, 11-й, 12-й, коли всех сажали за площадь, а потом, после 15-го, Беларусь наступила, ну, так званая, будем говорить, нормализация, либерализация, и многие люди с той же хартой, с тех же зубров вернулись в Беларусь, не вернулись адзінкі. У тебя был некий момент, калі ты разумел, что формально, короче, вернуться можно, ці все-таки были іншие причины, акрамя страху криминалки? Значит, смотри, во-первых, чтобы вернуться, нужна какая-то аргументация. То есть мы уже в ранге там, мировых звезд. То есть ты ездишь по всему миру, ты ведешь несколько политических кампаний, ты выступаешь за санкции, прочее. Я понимал, что мы вернемся, пройдет чуть-чуть времени, нас опять возьмут, закроют, как только наступит чуть-чуть хотя бы жестче опять ситуация. И оно, собственно, так и получилось. Да, вернулись многие тогда. Федя Павлюченко тогда вернулся из Вены. Я не рассматривал так. Я понимал, что, во-первых, нужно тогда брать дочерей, которые уже получают там высшее образование, и их опять обратно. Что они будут делать? Они бросают тогда университеты и переезжают в Беларусь. Это очень сложно все, потому что ты уже повязан со связями, у тебя контракты вперед там на 3 года, которые по всему миру. И получается, что у тебя нет возможности там, быть мобильным, да, ты не можешь вот такой, поеду, вернусь, да. А потом ты думаешь, хорошо, я приеду, меня возьмут в аэропорту. Кто будет исполнять все контракты, кто будет платить эти неустойки, кто будет вот это все делать? И вот в этом... Просто это цікаво до разворот до той темы, яку многіх зараз на вуснах і паводле якой ёсць розныя меркаванні, колькі беларусаў, якія цяпер выехалі з 20-го года, намного больш масавая міграцыя, чым любыя іншыя гістарычныя падзеі Беларусі, колькі яны вернуцца, калі в Беларусі наступіць светлая новая Беларусь? Половина точно, совершенно без вопросов, потому что, а может быть и больше, потому что есть такая штука, когда ты переходишь от диктатуры к демократии, у тебя открываются окна возможностей. Это такая энергетическая воронка. Она открывает очень много новых возможностей, потому что на сегодняшний день, вот я сейчас в своей программе говорю много с айтишниками, народ говорит, да, я могу переместиться хоть завтра, туда могу сюда. То есть и мне там комфортно, у меня там был обустроен быт, у меня там есть квартира. Там. Я перед тем, как меня арестовали, я сегодня мне сказал, я сделал ремонт. Понятно. И вот так вот, понимаешь, когда ты видишь возможности, я ведь тоже не говорю, что я там не вернусь или я вернусь. Я говорю, что давайте тогда рассматривать варианты, что мы делаем. Не где мы делаем, а что мы делаем. Если там новое правительство, которое приходит, говорит, Николай, хочешь сделать театральный центр, в который будут ездить звезды мировые, ты будешь их возить, потому что их знаешь. Я скажу, да, давайте сделаем. Отдайте мне какое-нибудь там троллейбусное депо, или отдайте мне какой-нибудь завод бывший, да. Я найду инвестиции, мы сделаем там ремонт, сделаем там современный зал, и будем возить из первых рук не Скорпионс прощальный тур 45-й, а уже возить реальных звезд. Это простая история. Так происходит во всем мире. Я боюсь, что я в свой час не задал питання про хартию. Мы пришли проговорить, але еще з уліком, что в нашем проекте была Наталья Ратина, мне цікаво и твое меркаванне на то же самое питание, что, скажем, попросту вы, не в сенсе вы зрадзеныя, а в широком сенсе харты, что вы не поделили поміж собой, это были некие, формально кажучи, некие супярэчнасці асабістыя, ці это были некие больш глубокие сутностные подходы до методов борьбы журналистики? Сущностные подходы. И в чем разница? Знаешь как, мы даже с Федей, когда все сели, вся хартия села, нам достались коды от сайта. И мы с Федей начали работать, наполнять сайт информацией. Федя руководил, я туда подбрасывал и информацию, и писал, и так далее. И мы, вот тогда же вышло там последнее письмо Саши, там, которое популярным было, и так далее. И мы подняли аудиторию до 500 уников в день, 1000.
Это было безумие, реальное безумие, да. Это был, скажем, 11-й год. 11-й, да. И когда они начали выходить, мы сдали дела, и Хартия начала падать. А мы не смогли ни о чем поговорить, потому что, видимо, там у Бондаренко возникли мысли, что мы хотим себе забрать что-то. Какой у меня театр, у Феди свой сайт, своя история. Нам это было, мы только подстраховали, да, и ушли оттуда. И началась какая-то свистопляска, там, расхождение во взглядах абсолютное. И я понял, что это... Они опять... Мы только наладили со всеми отношения хорошие с журналистами, а тут опять началось. Выходит Бондаренко и говорит, все ГБшники. И мы с Федей, ну, до свидания. Потому что, ну, что идет? Мы, условно говоря, мы с тобой друзья. Мы там с Грузиловичем друзья. Я со всем пулом журналистским в друзьях. Чего я вдруг буду говорить людям, вы ГБшники? Я что? Я же не Зенон Станиславович, который всех агентами считает. То есть, ну, странно. И поэтому я просто сохранял свою экологию. Я не хотел больше вот этих токсичных отношений, очень странных и нелепых. Еще одно необходное пытание, необходная тема в этом нашем проекте, это 20-й год. И давай послухаем еще одно видео. Интервью это ты давал Радио Свобода 20 липня 2020 года. Не было такого раньше, чтобы мы, например, с женой, с Наташей, вот как несколько дней назад, мы сидели на берегу реки в кафе и вдруг заговорили о том, что вот, а если вот изменится что-то, все изменится, точнее, там, да, в Беларуси, то что мы можем сделать для Беларуси, помимо того, что делаем сейчас? И тогда мы, по сути, проговорили полностью концепцию театрального международного центра, который бы можно было создать в Беларуси, масштабного, чтобы и полноформатного, и с разными направлениями, да, который бы позволил белорусам смотреть там спектакли, концерты и там другую там исполнительское искусство не через 10 лет, когда уже все сходит, да, а прямо сейчас, вот как смотрит вся Европа. И я понял, что вот когда мы начали об этом говорить, я понял, что я себе уже допустил, что изменения могут быть. Ну вот, вось менавіта ты такі опытны чалавек і все знаеш пра дыктатуру, і як ува ўсіх у 20-м з'явілася надзея, але маё традыцыйнае пытанне для удзельнікаў гэтага праекта, што пашло не так? Пошло не так. Наша вера в лучшее. Ты знаешь, когда мы работали в Руанде в 2009 году, в 2010 году, я изучал как бы геноцид там, и я думал, а вот что пошло не так? Почему вот эти 90% населения убило 10% населения? Да? Почему 250 тысяч человек, миллион человек был убит? Да? То есть почему? Что не так пошло? А пошло то, что это люди доверчивые. То есть ими было легко манипулировать. И они пошли потом на какое-то коллективное преступление. А белорусы оказались не то чтобы очень доверчивыми, но оказались верящими в светлое и в некую рассудительность диктатора. И согласились с тем, что да, мы будем стоять без обуви на лавочках, мы будем дарить цветы, они поймут и согласятся поменять ситуацию. А они нет. Они оказались обычными нацистами. Ну, и такими реальными преступниками, да. И ты понимаешь, что, ребята, у вас слишком много преступников. То есть и это люди с оружием. И они начинают стрелять, да, и убивают сразу. Там, Трайковского, Шутова, бла-бла-бла. Что это? Это наша вера в то, что мы хорошие, мы можем просто убедить, и человек переубедится. Но нет, это не те люди. Нам нужно было перечитать там «Осень патриарха», например, да, или перечитать 1984 прямо перед этим, чтобы понять, что эта механика не работает. То есть она не... При этом весь актив, люди, которые могли взять в руки мегафон, они оказались в тюрьме, потому что Лукашенко правильно их посадил всех, чтобы они ничего не сделали. Да? Хотя, когда к Окрестино подошла толпа, взять Окрестино было делом
5 зубров. Вот реально. То есть один мегафон, 5 зубров, и они бы подвели всех куда надо, и тем бы открыли двери и вышли бы вот так все. Но этого никто не мог сделать, потому что всех уже не было. А были люди, которые вышли не воевать. Эти люди вышли сказать, что мы хотим справедливости. Але многие вот разважаем все эти 3 годы, 4 про причины поразы 20-го года, и многие при этом кажут, что калі б вот пачалося, беларусы пачалі б поводить себя по-іншаму, было бы ще горш, была б стрэліна, было б больше ахвяраў, и альбо нават русские вели бы войски. Да, но мы это поняли позже. Мы это поняли позже, когда пошли автоматы, да, когда пошли первые выстрелы, мы уже поняли тогда, что да, так и будет. И дальше пошли бы русские, а дальше бы начали бы убивать в тюрьмах. То есть, это логично, потому что Лукашенко – это обычный диктатор. Это обычный диктатор, который… Это там даже не Пиночет. Это такой Франко, это такой человек, который там для него убить кого-то, это для него мусор. То есть он даже об этом не думает. То есть он думает о том, чтобы сохранить. То есть, объективно кажучи, не было магчимости становчего варианта? Был, но это должно было сойтись очень много факторов. Это должны были, во-первых, те силовые группы внутри оппозиции должны были быть, которые бы наиболее ретивых могли взять под контроль. Знаешь, кто отстреливал снайперов во время, когда Чаушеску убили, и тогда у Чаушеску была секуритатя, это были снайперы. А знаешь, кто отстреливал этих снайперов? С армии нефта? С армии, по-моему, нет? Шахтеры? Нет, сборная Румынии по биатлону. Знаешь, это другие истории. То есть я просто боюсь, что мы бы еще очень потеряли свою репутацию, если бы мы пошли на такой конфликт. Потому что этого ждали от украинцев, этого не ждали от белорусов. Але паколькі ты займался весь час международным, скажем, аспектом и санкциями, то у меня, поделюсь уражением, а ты его обернешь и докажешь. У меня было уражение, что мы чакали, я чакал большего от Захода в гэтые, а он не подключился фактически. В гэтые месяцы. Он включился вот в той мере, в которой его могли мобилизовать белорусская оппозиция. Или, скажем так, демократические силы. Никаких демократических сил не было. Мы мобилизовали наших друзей. То есть политиков, с которыми мы там общались 20-30 лет. В том числе, к слову, оказалось, что удачно, что часть из них работали в администрации Байдена на самых высоких позициях. Поэтому удалось с ним сделать встречу, удалось то-то сделать. Но в целом, вспомни, никаких наши белорусские политики, вот эти демократические, они все растворились, никого нигде не было. Мы приезжаем, почему-то мы вдвоем с Наташей выступаем в Цюрихе, в Женеве на ООН на принятие резолюции по Беларуси. То есть где ни одного политика, вообще никого. То есть ты такой, ребята... Напевно, лічили, что может представиться Тихановская, остальные не имеют такой легитимности. Только переехала, она еще ничего не понимала, и у нее еще не было никакой команды. Там это все было очень сложно. А нужны были первая резолюция, вторая резолюция, потом нужна была резолюция Евросоюза. И они сколько могли, они сделали, сколько там было у нас лоббистов, настолько и наработали. Но это очень сложно. Я, может быть, маю на увазі нават, зараз это уже наивно на фоне войны в Украине, але тады мне здавалася, что может быть некая на великой шахматной дошцы некая разменная гульня. Типа мы отдаем Лукашенку, и как бы Захад с Россией про это домовились. Был такой сюжет. Да. Значит, у нас спрашивают, как вы думаете, кто должен говорить с ним? Под гарантией, чтобы он ушел. И дать ему гарантии безопасности. И у нас было 10 минут на то, чтобы назвать имя. Мы назвали имя немецкого канцлера. Она позвонила, а он не поднял трубку. Более того, после этого он перезвонил Путину и сказал, чтобы Путин позвонил Меркель и сказал ей, чтобы она ему не звонила. То есть это было настолько все... этот человек был в стрессе, он ничего не понимал, что он творит. Да?
Потом мы поняли, что это была ошибка, не должна была быть Меркель. И нам сказал один из серьезных мировых политиков, он сказал, вы должны были найти человека, ну, во-первых, мужчину, а во-вторых, это должен был быть мужчина, который когда-то развязывал войну. Например, Буш или Блэр. И мы поняли, что да, потому что для Луки это женщина, то есть в первую очередь, а во вторую уже политик. И не важно, что она глава Германии, да, то есть как... Ну и вот а потом был целый... А что бы той человек, умовный Буш, мог бы пропоновать Лукашенко? Выезд, потом есть, например, человек, который, он из Судана сам выходец, который уже отправил на пенсию 5 африканских диктаторов. Он договаривался со странами, мы с ним были в контакте, можно было с ним говорить. Он договаривался со странами, это могут быть Эмираты или Саудовская Аравия, или ну, это разные страны есть, или Латинская Америка, куда перевозится семья, но главное, чтобы ты там не лез в СМИ там, и не это самое, но тебе обеспечивают твою жизнь, и тебя никто не трогает. Так а навошта это Лукашенко, коли ему не стала погроза его владе реальная? Но он тогда не знал, он думал, что есть угроза. И поэтому это были эти автоматы, поэтому было это безумие Коля с автоматом. Вот эта вся эта история была, потому что у него была паника, и он думал, что все. И тогда был момент, когда можно было. Он тоже, человек сидит на препаратах, с ним сложно разговаривать. Он находится в неадекватном... Просто коли бы хоть один раз люди повели себя более жестко, это могло бы запустить эту ланцюговую реакцию. Конечно. И в первую очередь это бы дало по силовым структурам, в которых тоже была паника. Они думали, что их будут рвать на части, а им дарили цветы. Потому что они воспринимали помнишь, на Стелле, да, 16 августа, они воспринимали, что это просто армия, которая их сметет. А это были люди, которые вышли сказать, мы хотим по-другому. Но я не могу, понимаешь, упрекнуть ни одного из тех людей, которые там были. Они другие, они не воевать идут, они не знали, что их придется вот жестко противостоять. И при этом они вышли, и так и там были какие-то дети и кто угодно, да, айтишники. И при этом это была буржуазная революция. Люди, у которых, то есть выходили айтишники, которые получали $2500 за тех, кто получал $300. Ну, вот. І, можа быць, таксама традыцыйнае пытанне для нашага праекта. Вось гэтыя 30 гадоў, якія мы адзначаем, скажем, першых прэзідэнцкіх выбараў, як за гэты час змянілася Беларусь, беларускае грамадства, калі не глядзець з пункту гледжання нашага канкрэтнага вузкага моманту, а з пункту гледжання больш шырокай гістарычнай і сусветнай перспектывы? Ты знаешь, я сейчас, если говорить о том, что могло бы быть в Беларуси, это не излишний мой оптимизм, а это вот просчитанная история, потому что я очень много общаюсь сейчас и с бизнесменами, и с айтишниками, и даже с теми, кто был в лагере Лукашенко, и с разными людьми. И я тебе скажу, мы сами даже не знаем, какой уровень мог бы быть сейчас у Беларуси. Вот какой это мог быть высокий уровень, потому что белорусы доказали, что они могут самоорганизовываться, им главное не мешать. Если бы у нас был президент Гавел, который ни во что не лез, это был бы рай. Рай реальный, потому что... Мы с чеками подобные, шмат ушим, да, потому что такие хуторяне, да, то есть такое, вы нас не трогаете, дайте нам маленькие налоги, мы все сделаем, будем честно отдавать эти свои там 15%, все будет хорошо. Но никто же этого не делает. То есть человеку эскалация выгоднее, чем мирная жизнь. Но мы-то готовы к лучшему, к большему, да, потому что те люди, которые... Вот сейчас Варшава, ты смотришь и такой... Бах, один бизнес, бах, второй. Уже точек общепита и с сервисом гораздо лучше, чем у поляков. То есть, и ты думаешь, бляха-муха, что мешало вообще вот это там делать, да? А мешал человек один. Ну... И поэтому я очень оптимистично настроен, если это бы произошло бескровно и вот как-то без заворота, да. И более того, сейчас я понимаю, что все зависит от того, как будет развиваться вот эта история Украино-российской войны. Потому что от нее зависит очень много. И от нее зависит переформатирование всего региона. Какой он будет, мы даже сейчас не можем предсказать. Но то, что он будет другим, и он уже никогда не будет тем, это факт.
И даже самые, у меня есть люди, которые были такие, знаешь, русофилы, которые говорят про хороших русских, и про это. И я сейчас обязательно спрашиваю, ну как вам? Вам нравится? Да, вот хорошие. Вам нравится, что бурят со стиральной машиной? Вот как бы вы готовы представить, что это белорус? Нет. Нет, потому что мы... вот самое время книгу выпускать, которую Кучма когда-то написал «Украина, не Россия», вот самое время выпускать «Беларусь, не Россия». Што ж, кто-нибудь это зробіць? Дякую, Николай. Лето 1994 году. Першыя незалежнай Беларусі выбары прэзідэнта краіны. Першыя, і як высветлілася далей, апошнія на гэты момант свабодныя выбары ў гісторыі Беларусі. Пасля радыкальнага падзення ўзроўню жыцця ў пачатку 90-х значная частка беларусаў адчула моцнае расчараванне ў недасканалых і непаслядоўных эканамічных рэформах і ў палітычных працэсах, якія пакідалі пачуццё нестабільнасці і слабасці ўлады. До гэтага часу, до 93 года, за 2,5 гады пачалося накаплівацца расчараванне і ад апазіцыі. Лукашенко, я не ведаю там, ці працавала з нейкая піар-каманда, але было разуменне. І калі хто займаецца аналітыкай, вы палістайце якраз стэнаграму, і вы заўважыце, як даволі так заўважна разварот у рыторыцы Лукашэнкі. Калі до 93 года яна супадала з тым, што гаварыў там Пазняк, Шушкевіч і так далей, гэта крытыка камуністычнай сістэмы, Кебіча і так далей, то ў 93 годзе ён раптам пачынае разварочацца, гуляць на этой ностальгіі, там, па некаму савецкаму мінуламу, гаварыць, што і гэтыя абсалютна аднолькавыя. Уважаемый Николай Иванович, вы помните, когда я вам задал вопрос, я процитирую его. Почему вы, будучи соратником президента Горбачева, в трудный момент продали этого человека? Я вучылася ў 10 класе, і так я памятаю гэты час, памятаю сваркі, якія былі ў сям'і, таму што родныя мае вырашалі, за каго галасаваць, і частка была супраць Лукашэнкі, частка была за Лукашенко. Я гэта памятаю, і памятаю, што казалі, што вось некаторыя казалі, што вось трэба выбіраць, бо ён малады, а іншыя адказвалі, ну вось лепш ужо выбіраць тых, хто пастарэйшыя, таму што яны яшчэ ўжо нахапалі ў сваім жыцці, можа будуць думаць пра краіну. А вось гэты малады, як прыйдзе, то вельмі цяжка потым будзе яго выгнаць з гэтай уладай. Ну вось і частка маіх родных, яны аказаліся правы. Але я памятаю, што ў мяне не было ніякай такой прыязні да Лукашенка, таму што ён мне вельмі не падабаўся адразу, вось нават там на мой дзіцячы тады узор, і мне здавалася, што ён нейкі занадта крыклівы, нейкі такі дурнаваты. И не надо здесь замазывать эти проблемы. Каждый за свое должен ответить. Я разумеў, што у Пазняка шансаў стаць прэзідэнтам дастаткова мала, але трэба зрабіць максімальна добры вынік. Я разумеў, што няма кандыдата прымальнага для большасці грамадства. І я разумеў, што ў Лукашэнкі вельмі вялікая падтрымка, і колькасць тых людзей, якія былі незадаволены карупцыяй, якія спадзяваліся. У нейкім сэнсе 94 год гэта беларуская рэвалюцыя, якая істотна змяніла сітуацыю. Трэба памятаць, што фаварытам той гонкі быў Кебіч. Быў Вячеслав Кебіч, які быў прэм'ер-міністрам, які пад сябе фактычна рабіў гэтыя выбары і вельмі глыбока памыляўся ў сацыялогіі. Так? І Лукашенко гэта быў такі кандыдат ад народа. Большасць грамадства не была гатовая да незалежнасці, яна не была гатовая да так званай разрыву гаспадарчых сувязяў. Я бачыў, што адбываецца істотнае збядненне грамадства, што Менск, нават Менск, вельмі незадаволены. Какие эмоции у вас выкликает слово «демократ»? Такие, какие они здесь, в общем-то, никаких эмоций. Нет. А кому? Что, у нас древний демократ? Демократ – это власть народа. Власти народа я пока не чувствую. У момант эканамічнага крызісу, разлому звыклага ладу жыцця, каштоўнаснай і маральнай разгубленасці,
Калі многім здавалася, што гэта новае жыццё нясе толькі пагрозы і невядомасць, людзям захацелася моцнай рукі, якая навядзе парадак, верне звыкла ад жыцця ці проста паабяцае вырашыць усе праблемы. І так атрымалася, што ў сілу сваіх асабістых якасцяў і адсутнасці сапраўдных палітычных і ідэйных прынцыпаў менавіта Александру Лукашэнку ўдалося узяць на сябе ролю папуліста, які не збіраецца адказваць за уласныя абяцанні. Если только вы ослабите разумное давление на органы власти, все, на этом в Беларуси будет труба. Гэты чалавек ездзіў і казаў кожнаму тое, што той жадае услышаць. Пенсіянерам пра пенсіі, гэтым прадпрымальнікам пра тое, які будзе росквіт прадпрымальніцтва, гэтым самым людзей у сталым узросце пра то, што ён верне Савецкі Саюз і так далей. То бок ён казаў усім все, гэта быў класічны дэмагог. І мне здаваўся такім тыпаж Жыріноўскага. А тады у снежні 93-го Жыріноўскі якраз выйграў выбары ў Дзяржаўную думу Расійскай Федэрацыі. І вось мне было вельмі цікава, як людзі не бачылі гэта. Моя версія непазбежны прэзідэнт. У грамадства был відавочны запад менавіта на такую фігуру. Беларусы і грамадства бегла ад адказнасці. І з задавальненнем было гатова перапіхнуць адказнасць на кагосьці, хто ее на сябе возьме. І калі Лукашенко кажа, што улада валялася на зямлі, ён кажа правду. Ён яе падабраў, таму што ён гатовы быў взяць адказнасць, а грамадства было інфантыльнае ў палітычна-сацыяльным сэнсе, і з задавальненнем гэтую адказнасць на яму перапіхнуў. Менавіта доктар-псіхіятр Дмітрый Шчыгельскі ў 2001 годзе апублікаваў скандальны артыкул, у якім паставіў Александру Лукашэнку дыягназ «мазаічная псіхапатыя». Але, як падаецца, пры такім стане грамадства, які быў у 1994 годзе, спецыфічныя асаблівасці характару, паводзінаў і рыторыкі Александра Лукашэнкі толькі дапамаглі яму атрымаць перамогу на выбарах і далей доўгія гады утрымліваць уладу. 94 год, я прыхожу на гэтыя заняткі. Прыходзіць наш дацэнт і кажа, які праводзіў заняткі з кафедры псіхіятрыі: а цяпер скажыце, які стан псіхічнага здароўя кандыдата ў прэзідэнты? І гэта было яшчэ да першага тура. Усе студэнты, шчыра кажучы, сказалі, ніхто не чакаў. Каго мы будзем аналізаваць? А вось давайте разберем Лукашенка. І ён бере даску і на даске пачынае пісаць тое, высновы такія-то, паводзіны такія-то, эмацыйныя паттерны такія-то, біяграфія такая-то, дадзеныя такія-то. І таму я абсалютна ўпэўнены, што ён псіхапат. І менавіта гэта той тып, які вельмі падобны на Гітлера. Адпаведна, я буду за яго галасаваць і вас усіх заклікаю, таму што ён урэшце рэшт навядзе парадак. Давайте удакладню адразу, што потым з гэтым чалавекам стала пасля выбараў, якая яго далейшая кар'ера. Я не ведаю, шчыра кажучы, не ведаю, якая кар'ера, але ён быў у выбарчай групе Лукашенка, хадзіў, агітаваў, разносіў. Я лічу, што Лукашенка шмат у чым падобны на ось такога беларускага мужика. На ягоныя вось і кепскія і добрыя бакі. Штосьці ў ім такое ёсць, што нам усім зразумела, правда? Мы можам над гэтым пасмяяцца, усе навокал могуць з гэтага пасмяяцца. То бок нейкі мематычны вобраз у ім ёсць, нейкі народны вобраз у ім ёсць. І потым ён вельмі моцна прыслужыўся кабетам. А тыя пакаленні старыя, дэфіцыт мужчыны пасля вайны быў яшчэ даволі моцны, і да таго ж многія жанчыны ніколі ў жыцці не зазналі моцнага мужчыну, які б валок на сябе паўгаспадаркі, не піў бы і быў ёй добрым гаспадаром, абаронцамі і так далей. А міт пра гэтага гаспадара, абаронцу і мужика быў вельмі моцны ў тых старых пакаленнях беларускіх жанчын. Яны, як каровы, быкі, цягнулі на сабе ўсё і вельмі хацелі моцнай мужчынскай рукі і пляча. Ім падалося, што гэтая вось шафа, вялізны гэты чалавек, пакаці гарошак гэты, будзе ім. Што ж, не ўсе электаральныя рэвалюцыі аднолькава карысныя для грамадства. І ў нашым выпадку адбылася хутчэй антырэвалюцыя, якая ў значнай ступені іпнулася пакласці канец тым зменам, якія адбыліся ў 91 годзе, незалежнасці, беларусізацыі, рынкавым пераўтварэннем.
Аднак з іншага боку была сапраўдным паўстаннем масаў супраць старой номенклатуры, якая нікуды не сышла пасля 91-го году і якую увасабляў у вачах народу тагачасны прэм'ер-міністр кандыдат Вячеслаў Кебіч. Атрымаўся пэўны парадокс. У галасаванні на першых прэзідэнцкіх выбарах беларусы і хацелі новага, і баяліся яго, галасавалі за перамены і адначасова супраць тых пераменаў, якія ўжо адбыліся. Менавіта посткамуністычныя чыноўнікі на чале з Вячеславам Кебічам многім тады здаваліся галоўнай праблемай і прыводзілі некаторых палітыкаў, як, напрыклад, Анатоля Лябедзьку, у каманду Александра Лукашэнкі. 94 год. Хто быў галоўнай праблемай? Не Александр Лукашенко. Ён сам выйшаў з гэтага дэм-клуба, і да 93 года ён па большасці галасаванняў галасаваў так, як БНФ, як дэм-клуб. А праблема была Кебіч. Кебіч і яго погляд не толькі на сённяшняе той Беларусі, але і на будучыню. Но вот гэты стыль кіравання, взять валізку, загрузіць туды белавежскую і ехаць у Маскву ў госплан і вырашаць там усе пытанні, яна б абсалютна непрымальная для Беларусі, якая заявіла, што яна незалежная, суверэнная еўрапейская краіна. Вот у мяне было разуменне, што Кебіч – гэта тромб, мы не развіваемся, гэта тупік, і тут трэба зрабіць усё магчымае, каб не дапусціць старую номенклатуру на чале з Кебіча. Самая галоўная памылка, якая была зроблена, калі не акрэслілі ўзрост, век, на падставе якога ты мог быць кандыдатам прэзідэнта. І Лукашэнкі далі гэтую магчымасць. Ён не меў 40 гадоў, праўда, ён атрымаў гэтае права балатавацца. Можа, я памыляюся, але так я узгадываю гэтую гісторыю. Так і было. Другое. Памылка была зроблена ў тым, што не аб'ядналіся. Кожны меў свае амбіцыі. У палітыцы гэта заўсёды, але, на жаль, калі выклік моцны, людзі нават таксама і ў гэтых сітуацыях не разумеюць, што важна аб'яднацца дзеля адной мэты, каб не дапусціць прарасійскіх альбо прарасійскага папуліста, бо гэта быў папуліст. І ў нашай сям'і гэта так і ўспрымалася. Гэтай скрыня з цвікамі, гэта была проста анекдатычная справа. Мы ўсе разумелі, што гэта выдуманая гісторыя, абразлівая ў адносінах да Станіслава Шушкевіча. Давайте нагадаем, не все могуць ведаць, скрыню з цвікамі, это Лукашенко абвінаваціў Станіслава Шушкевіча в карупцыі, што ён там на даче скрыню з цвікамі неяк незаконна набыў. Але з іншага боку, пацалунак з Чарнамырдзінам Кебіча таксама не ўспрымаўся ні мной, ці ні ў маёй сям'і, ці тым, хто быў навокал мяне. Мы разумелі, што Кебіч таксама цягне нас у Расійскую Федэрацыю. І гэта нам не падабалася. Таму мы выбіралі паміж Шушкевічам і паміж Пазняком. Я выбіраў Шушкевіча, я растлумачу, чаму. Так памылкі была, і вы маеце рацыю, калі ўсё ж такі вось інтэлігенцыя, эліта, якая толькі нарадзілася на хвале вось станаўлення нашай дзяржаўнасці, вырашыла, што мы прасунем Лукашэнку, а пазней зможам змяніць сітуацыю, яна памылілася. Яны думалі, што дэмакратычны базіс ужо створаны ў нашай дзяржаве, а ён быў настолькі хісткі, ён не меў падлогі, не было моцнага бетона пад гэтым. І Лукашенко выкарыстаў гэты момант і проста ўсіх, ён проста забіў тых, хто яго падтрымаў, і альбо схлусіў. Журналісты і палітыкі, бізнесоўцы і настаўнікі спадзяваліся, што Лукашенко – гэта толькі маленькі часовы каменьчык на шляху Беларусі да дэмакратыі. Было. Ой, у меня были такие откровения. Первое, я знал, что через 2 года его не будет, потому что он просто не выдержит. Я помню, как и подруга его мамы сказала нам в его Александрии, мы туда приехали там разведывать, что и как, и она сказала, не будет Сашки праз год, может, праз 2. Я говорю, почему? Она говорит, не умее он. И вот это не умее он, я как-то в это верил. Вакол у рэгіёне адбываліся дэмакратычныя пераўтварэнні. Палітолагі ўсяго свету абмяркоўвалі тэкст Фрэнсіса Фукуямы «Канец гісторыі», паводле якога ліберальнай дэмакратыі не было альтэрнатывы. То есть никто никогда ничего особо тогда не скрывал, потому что никто еще не понимал, что это реально диктатура. Все думали, что это такое, знаешь, отрыжка коммунизма. То есть вот такие кебичевские какие-то муть какая-то. А оказалось, что нет. Оказалось, что если ты там продавался, то ты уже продавался с концами. Вызвана наша голодовка тем, что сегодня в Беларуси нарушаются как права человека, так президентом нарушается Конституция. Идет целенаправленная работа, с нашей точки зрения, по лишению государственности Республики Беларусь.
Президент пробует в сущности отменить белорусский государственный язык, пробует отменить нашу государственную символику. Я быў той самай ілюзіі, як і вся астатняя краіна, і в тым ліку і прадпрымальнікі, ілюзія, што без падстаў ты не можаш сесці за краты. Так, тебе могуць прысудзіць не там замест 2 гадоў, 5 гадоў, магчыма, гэта ты мог поверыць, але тое, што не будзе ніякіх падстаў, і ты там акажешся. Таму, калі ты глядзіш з боку на тое, што там прайшліся па аўтадылерам, і там каго закрылі, з каго взялі грошы, прайшліся дзесьці яшчэ, ну яшчэ ты так глядзіш на гэта і разважаеш, што гэта не пра цябе, што да цябе гэта не дойдзе. Для мяне гэта была чаканая катастрофа. Я тады была ў Беларускім народным фронце ў Маскоўскай радзе. Мы займаліся палітычнай дзейнасцю нізавой, разносілі ўлёткі, працавалі ў якасці давераных асобаў Зіновна Пазняка, хадзілі па хатах. Мы бачылі, як настроенае грамадства. Гэта тое ж самае, што калі ты бачыш, што на цябе нясецца цягнік, альбо што на цябе цячэ цунамі, альбо кіпень. І тады ў чалавека замаруджваецца рэакцыя, ён бачыць, што на цябе ідзе цягнік, але ты не можаш зарэагаваць, таму што ў цябе няма магчымасці сілаў. Я бачыла гэтае цунамі ідзе, таму што калі мы прыходзілі, дапусцім, у дом Акадэміі навук Беларусі, там жылі фізыкі і хімікі, вельмі высокапастаўленыя навукоўцы, і яны падпісваліся за Лукашэнку, ува мне ўсё проста крычала. Мне хацелася сказаць: дарагая, ты кандыдат навук па фізіцы, я бачу, што ў цябе мноства кніжак. Але чаму ты такая разумная і такая тупая адначасна, мне захацелася закрычаць. Гэта трыкстер, ён усіх прадасць. І нас чакае невядома што. Гэта трыкстер у клетчатым касцюме. Так і адбылося. Аднак і праз 30 гадоў некаторыя не гатовы ўспрымаць 94-й як заканамерны вынік стану беларускага грамадства на той момант і схільныя тлумачыць усё уплывам нейкіх знешніх сілаў альбо часовым памутненнем розуму беларусаў. Версія, што Лукашэнку прасунула ва ўладу Масква, здаецца, з цягам часу набывае ўсё большую папулярнасць, што не раз бывае в гісторыі, якая пачынае абрастаць мітамі і легендамі, простым тлумачэннем складаных працэсаў. Ён выйграў выбары, я в этом упэўнены абсалютна. Ён сапраўды іх выйграў, няма сумневаў, это раз. По-другое, я не лічу, што ён быў стаўленнікам Масквы. Масква ставіла і на Лукашэнку, і на Кебіча, она так часто працуе. У розныя кошыкі, розныя яйкі і так далее. Хто б не выйграў, Масква была задаволена, таму што запрашала і Лукашэнку. Кебіч ужо хацеў інтэгравацца эканамічна цалкам, зліцца. Таму Масква працуе на кожных выбарах у Беларусі і будзе працаваць, і будзе адстойваць свае інтарэсы. Але так, што гэта прывезлі і паставілі, не. Тут проста супадзенне таго, час, які трывожны, час бедны, прыходзіць чалавек, які шчыра-прышчыра абяцае. Думаю, што, перакананы нават, што Масква рабіла стаўку на Кебіча. Ідэальны прэзідэнт Беларусі. Валіска, белавежская, Газплан. Лепшага не прыдумаеш. Але я думаю, што не выключаю таго, што было заўважна, што Лукашенко пачаў набіраць. І я думаю, што тут якраз у Крамля была аналітыка. І як бы не выпускаць яго з агульнага праекта, думаю, што рашэнне было на нейкім этапе прынята. Але падкрэсліваю, ўсё роўна ён быў другім нумарам у гэтай звязцы крамлёўскай, і не першым. Ці маглі тыя выбары скончыцца па-іншаму? Напэўна, спрэчкі і дыскусіі пра гэта будуць працягвацца бясконца. З аднаго боку, гісторыя не мае умоўнага ладу, з іншага у гісторыі няма загадзя перадвызначанага дэтэрмінізму. Некаторыя ўдзельнікі тых падзеяў упэўненыя, што ўсё магло быць іначай. Тыя выбары маглі скончыцца трохі інакш. Это можа здзіўляць, але я скажу, што калі прыязджалі кандыдаты у прэзідэнты і выступалі ў гародні, можна было сачыць за колькасцю людзей, якія прыходзілі на сходы. Вот можа паказацца, што папуліст Лукашенко, вельмі папулярны на той момант, збіраў больш, чым іншыя. Не, на першым месцы быў Шушкевіч. Поўныя залы, да бітка, вялікія залы. Лукашенко выступал каля палаца культуры Ксельчикова на вуліцы, і там не было больш людзей, там было менш. І
іншыя збіралі менш людзей. А другі варыянт, другі чыннік, гэта застарэлая хвароба ў дэмакратаў. Амбіцыі і адсутнасць магчымасці для таго, каб дамовіцца. На эту выбарчую кампанію прэзідэнцкую пайшлі 3 калонамі. Шушкевіч, Пазняк, Карпенка. Карпенка не дайшоў да рэгістрацыі. Не дайшоў, але стварыў тренд і было адчуванне, што ён ідзе, ён збіраў каманду і ўсё астатняе. І была сацыялогія, там 30-35% за дэмакратаў. Это азначае, што вот гэтыя 30-35% можна было толькі падзяліць паміж Шушкевічам, Карпенка і Пазняком. Ніхто не пайшоў адзін аднаму насустрач. Што ж, не першы раз у гісторыі нават самыя разумныя і глыбокія людзі не ў стане прадбачыць глыбіню падзення. Чалавеку ўвогуле ўласціва верыць у лепшае і гнаць ад сябе пессімістычныя варыянты. Я памятаю, што мне сніліся кашмары перад другім турам. І вось калі другі тур прайшоў, але калі б я тады ведала, што нам давядзецца жыць у гэтым 30 гадоў, я, верагодна, не выжыла б. Это вялікае шчасце не ведаць сваёй будучыні. Мы ж доўгі час думалі, што гэта ненадолго. Но потом было, я поехал на стажировку в газету «Выборче», и мы сидим с Адамом Михником в его кабинете, что-то выпиваем виски, разговариваем. И я говорю, что вот это был 96-й год. Я говорю, Адам... Ну, до референдума или после? После. Я говорю, вот все ему, каюк. Адам говорит, он сидит так, крутит свои эти кудри, говорит, не, Коля, не. Я говорю, что не? А сколько лет? Я говорю, нету, экономических предпосылок нет, ничего нет, он не выживет. Он говорит, 16 лет. Мне стало страшно реально. Я говорю, ты что, шутишь, что ли? Какие 16 лет? А получилось 30, понимаешь? Падаецца, беларусы даўно сплацілі свой грэх 94-го году, жорстка расплаціліся за свае памылкі, перараслі тую нелегітымную ўладу, якая трымаецца выключна на гвалце, і заслугоўваюць таго, каб рухацца далей. Большасць народа памылілася зусім, прагаласаваўшы за Лукашенка. І тое, што адбылося ў 20-м, гэта ў якім-то, ведаеце, тэма, якая не зусім паліткарэктная, і шмат хто са мной спрачаецца, але я кажу, што кармічная справедліва было тое, што адбылося ў 20-м. Беларусям прыйшлося разлічвацца па тых рахунках палітычных, якія наша нацыя зрабіла як нацыя. Не кожны паасобку, а як нацыя. Калі пачынаючы з 94-й, 95-й, 6-й, 99-й, маршы свабоды, 1-й, 6-й, 10-й, большасці было абсалютна ўсё роўна. Мы не займаемся палітыкай, палітыка гэта брудная справа, і адбылося ўсё з класікай. Калі вы не займаецеся палітыкай, палітыка займаецца вами.